Беларуская турэмная літаратура. Павел Севярынец. Каменное сердце. Читая В. Шере. Каменным сэрцам у нас у маладым фронце называлі амерыканку. Следчы ізалятар ва ўнутраным дворыку КДБ. Невялікая, круглая, падзеленая на секцыі вузкіх перадсердзяў і жалудачкаў двухпавярховая турма з падвалам у самым цэнтры Менска. Следчыя, наглядчыкі, канваіры, нібы з булышнікамі ў грудзях. Але і ты сам, калі застаешся ў турме сам-насам з Богам, адчуваеш, як скамянела на волі сэрца тваё ўласнае. І як яно ажывае тады, калі неба, усяго толькі кавалачак форткі скрозь крыжы кратаў, робіцца трапяткім і адкрытым да болю, любові і спачування, пад ціскам, пад страхам, з малітвай і прагай да свабоды. За 20 з гакам гадоў мне давялося пабываць у 2 дзесятках беларускіх месцаў зняволення. Камерах райаддзелаў, стаканах судоў, ізалятарах, карцарах, бараках і камендатурах хіміяў. Калі не хочаш, каб увесь твой народ сядзеў у сваёй краіне, нібы ў вялікай турме, мусіш адбываць столькі і столькі гадоў няволі сам. І я ўдзячны Богу за ўсе гэтыя выпрабаванні. Паверце, вернік, які праходзіць за стенкі, робіцца лепшым. Туды страшэнна не хочаш трапіць ізноў, але калі выходзіш, разумееш. Гэта было адмысловае Божае дабраславенне. Вельмі ўдзячны тым, хто быў побач, хто падтрымліваў і пісаў лісты, хто перадаваў перадачы і скандаваў свабоду пад мурамі. Найбольш маім бацькам і родным, братам і сёстрам у Хрысце і маёй каханай волечцы. Ты выходзіш, і цябе сустракае воля. Дзеля гэтага варта жыць. Павел Севярынец. Першая ноч у маскоўскім. Ёсць свой знак у тым, што мая турэмная гісторыя пачалася менавіта ў маскоўскім раусе Менска. Ведае кожны маладафронтавец. Рэжым у нас маскоўскі, акупацыя маскоўская, і ў кожнай зорачцы на пагонах у супрацоўнікаў-супраціўнікаў прасвечваюць далёкія крывава-рубінавыя вочы Крамля. Дык вось, 14 сакавіка 1997 года. Першая масавая акцыя на дзень Святога Валентина, калі тысячы маладзёнаў абыходзілі амбасады, а з вокнаў пад ногі ім кідалі кветкі, натхніла нас на яшчэ адзін марш «Беларусь в Еўропу 2». У інтэрнаце мяне ўжо шукала міліцыя. Начаваў у знаёмых. Пасля колькіх дзён падполля вынырнуў я, значыць, непадалёк ад прызначанай плошчы Волі, дачакацца акцыі ў людным гуме, і недзе па дарозе з метро з самага насунутага капюшона курткі і вылавіў мяне фэйс-кантроль ціхароў. Бралі пяшчотна ўдвох, пад ручкі. Вынеслі акуратна да белага жыгулёнка, прыпаркаванага на прыпынку. Так, быў час, міліцыя ездзіла на жыгулях. Ёмістым рухам клапатліва прыхінулі галаву і спалохаўся я ўжо на заднім сядзенні паміж плячыстых дзядзечак у цывільным. Машына газуе, і я чую ціхае, як зараз кажуць, пытаннічка, ад якога кідае ў жар. «Ну, кого ты там ножом пырнул?» Оперы з крымінальнага вышуку. Якім ножом? Каго? Провокацыя? Заткнись, слышь, там разберутся. А што вы думаеце, першае затрыманне адразу па-дарослому? Страшна. У дзяжурцы маскоўскага афармлялі злавесна. Прозвішча? Севярынец. О, так гэта значыць ты. Сэрца апускаецца кудысьці ў кішэчнік. Што з табой, кажаш, будзе? О, гэта ж трэба. Я здагадаўся дрыжачым голасам задаць тое самае пытанне, пачуць якое істае задавальненне для кожнага супрацоўніка любога карнага органа.
Няпэўнасць лёсу, чаканне невядомага. О, ось яно, вастрыё, якім ахвяра паражаецца ў падкорку мозгу. Ні грубы гвалт, ні пакаранне, нават не кроў, а вось гэтае самае «о». Гэтая бясконцасць нулёў, якая ператварае цябе ў нішто і са шматкроп'ем сыходзіць у бясконцую гулкую вечнасць. Камера папярэдняга заключэння, яна же КПЗ, яна ж стакан, яна ж каменны мех, бетонная скрыня метр на 1,5 до 3 у вышыню. Аднаму можна стаць, неяк сесці, а вось прылегчы, а не. Тускная лямпачка, якая свеціць праз закартаваную нішу вентыляцыі. Так гэта ты, значыць, і перабіраеш чытанае ды чутае. Зрабіць з цябе забойцу ім расплюнуць. У Бога я яшчэ не верыў. У людзей не верыў ужо. Заставалася толькі заміраць ад жаху. Гірчаць рацыі, кагосьці заводзяць, выводзяць, афармляюць. Кагосьці чутно валяць на падлогу і робяць ластаўку. Здаровы па голасе мужык пачынае енчыць так, што выварочвае душу. Праз сценку ад мяне ў суседняй камеры хтосьці абураецца ды блатуе. Начальнік, пасаць выведзі! Ды і мне даўно хочацца памаленькаму, прычым хочацца так несцерпна, што і не памаленькаму ўжо зусім. Сусед, якога я не бачу, пачынае тарабаніць у дзверы. Пасаць выведзі! Ты што, не чалавек? Падтрымліваю патрабаванне таварыша па няшчасці. Стараюся інтэлігентна. Выведзіце ў прыбіральню. Не маеце права. Галёкаем удвох. Там толькі ляніва агрызаюцца. Пухірныя і цісне няўмольна. Надзея растае. Праз паўгадзіны енку і кляцьбы сусед абвяшчае. Чуеш, не выведзеш, насцу проста ў камеры. У адказ цішыня. І вось у гэтай самай цішыні раптам пачынае цурчаць пад дзверы суседаў гарачы струмень. Мянты толькі гэтага і чакалі. Ах ты! Суседскія дзверы адчыняюцца з жалезным скрогатам, і праз мат-перамат ды пудовыя удары, дрыжыць нават маё вочка з арганічнага шкла, чуваць адчайныя стогны дароў ментоў. Да я! Щас тобой все это вытру! Лацаюць кайданкі, і пад балючы жывёльны енк чуваць, як целам суседа выціраюць падлогу ды дзверы. Аднекуль са спіннога мозгу ашпарвае ашалелае. Лепш памерці ад разрыву ўнутраных органаў, чым так. І калі заціхаюць нават усхліпванне скаванага кайданкамі на ластаўцы суседа, і цішыня пачынае звінець у вушшу, перад табой расхінаецца прадонне першай у жыцці начы за кратамі. Не ратуе нічога. Ані спробы абдумаць, ані тупое лічэнне верблюдаў, ані спадзеў, што нарэшце страчу прытомнасць. Здаецца, яшчэ хвіліна, і сам каменны мех лопне ад ціску маёй мачы. Адчуванне часу распушчаецца ў бясконцым ціхім жаху. Знянацку скрыгоча ключ у дзвярох. Праварочваецца так, быццам адчыняюць тваё заржаўленае нутро. О! Тварам да сцяны, рукі! Ледзяныя кайданкі. Адвезіце ў прыбіральню. Потым, спачатку на допыт. Нікуды не пайду, вядзіце ў прыбіральню. Добра, пасля допыту. І я іду, юны дурашка, ледзьве перастаўляю ногі, спярша на допыт. Памяты следчы паліць, за салодай выдыхае дым мне ў твар, пачынае друкаваць пратакол на падазраванага ў крымінальнай справе. 10 красавіка, акцыя, аператар калакольчыкаў, потым за яго Вадзім Кабанчук адграбе рэальны тэрмін. Сяжу, сцяўшы калені, адказваю скрозь зубы. Хутчэй бы. У кабінет уваходзяць 2 гоблінападобныя амапаўцы, якія моўчкі разглядаюць мяне, пераглядваюцца. Следчы прымружана пільнуе мае вочы, і гэтак жа моўчкі выходзяць. Сэрца калоціцца. Выпусціце мяне адсюль!
Вядома, пасля допыту ніякай прыбіральні. Мяне ўпіхваюць назад у каменны капкан. Вось тут, у глыбокай начы, у прыніжэнні і бездапаможнасці, у статусе падазраванага ў крымінальным злачынстве, пад напорам нястрымнага страху і перапоўненага мачавога пухіра пачынае ехаць дах. Спярша ціха, сам сабе, а потым і ў голас пачынаеш выць. Натуральна, па-ваўчынаму выць ад шалу і безвыходнасці. І хай гэты здзічэлы тупы боль, што праніцае ўсё цела, выхлёствае горлам. З жахам слухаеш саму сабе жывёлу і адчуваеш: ніколі, ніколі больш не хачу. Недзе а трэцяй пачынаеш абшарваць, дзе б тут можна было засіліцца. І роспачна здагадваешся, што шнурок з курткі адабралі не здарма. Хіба разбіць галаву аб дзверы? Мацней, мацней. Усё гудзе, млосна. А палове на 10-ю раніцы, на зыходзе 17-й гадзіны без прыбіральні, мяне, паўпрытомнага, сцятага да паралюшу, звялі да начальніка. Каб не матуля, усю раніцу прабівалася ў райаддзел, скончылася б шпіталём або калецтвам. Майор Гірэль, который потым не раз суправаджаў дэманстрацыі, разганяў маладафронтаўцаў і даслужыўся да палкоўніка, добры майор Гірэль урачыста паведаміў, што мяне чакае суд. У прыбіральні я некалькі хвілінаў проста тупа слухаў, як за спінай перамінаецца канваір. Сцятае цела адмаўлялася верыць, што магчыма пазбавіцца ад вадкасці, з якой ты складаешся на 80%, звычайным чалавечым шляхам. І ў той момант, калі, хапнуўшы сакавіцкай свежасці, ты выходзіш з будынка суда са штрафам за ўдзел у маршы, который так і не пачаўся, калі шчасна глядзіш на сонца і бачыш людзей, што ідуць сабе міма і не хочуць тваёй смерці, табе ясней яснага. Ніколі больш. Ты чуеш? Усё. Кончана. Але, як высвятляецца потым, Бог паказвае табе ў гэтую ноч толькі самы пачатак. Валадарская балада. «Ладно», — падняўся следчы. Крэсла пад ім дасадліва крэкнула. «Не хочаш, як хочаш». Размова скончылася. Шумна ўстаў адвакат, выразна паціснуўшы плячамі. «Усё, нарэшце дамоў, да хаты. Там зараз баланда, паемо, будзе цяплей». Каменная падлога вымытая, смутна люструе, і здаецца, што ідзеш па вадзе. Усё ў парадку, усё нармалёва, усё цудоўна, ну яго нахрен. Спакойна, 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 4 разы спакойна. Пора заканчваць з надзеямі і болямі. Яшчэ сядзець і сядзець. Найперш пагаліцца наласа, больш лета. Ты самога сябе падманваеш гэтай школьнай прычоскай. Ты зэк, галгаловы. Падумаць толькі, ніколі ў жыцці не галіўся начыста. Хоць паглядзіш, што гэта такое. І я сяжу пасярод камеры на стосе савецкіх кніжак 1960-70-х. Іншых у бібліятэцы няма. Злавесна гірчыць беларускае радыё, а на падлогу раз-пораз пляскаюць пасмы густа намыленага валосся. Надо мною шчыруе Дзёма. Я, як мага зручней, падстаўляю яму сваю планету, свой шар зямны, і думка шкрабаецца і войкае дзесьці там пад скляпеннем, і вочы вылазяць на лоб паглядзець. Дзёма — забойца. Мы чыталі яго на абвінаваўчае заключэнне. Чэрап ахвяры праломлены тупым прадметам. Колатых і рэзаных ранаў 4 дзесяткі. Падуздыхавых, брушных, грудзінна-ключычна-смачкавідных і якіх хоч. Зараз у Дзёмы ў руках тупаваты станок. І ён старанна, калі не сказаць любоўна, з майстарскай жарсцю і пяшчотай абшкрабае маю галаву. А вось тут, паказвае ён, о, тут косткі сутыкаюцца, скроня злобнай. І калі націснуць... Не, ты пачакай, я не балюча. Вось так. Мазгі папруць, аж пырсне. Шкраб, шкраб, шоргае станок, пляскаюць згусткі.
А вось так ён намацвае макаўку. Я адчуваю, як буйна пульсуе кроў пад цвёрдымі пальцамі. Гэта крынічка называецца. Толькі цюхнуць і такі сіфон. Фрррр, фрррр. Вось тут яно, на самай макітры. І ён прымерваецца, пастуквае ў самае цемечка чаранком станка, так як пастукваюць малатком па цвіку, перш чым даць з усяе сілы. Моцнае ўражанне. Ягоны аграмадны цень ужо запоўз на дзверы. Усеўся на верхнім шканары і глуміцца з маіх бугроў. Ой, Паўлік, тут болька. І ён заклапочана, каб не здзерці, па валосіку пашкрэбвае навокал. Так ашчадна, то аж козатна. І, здаецца, зараз пацалуе ў гэтую самую больку. «Делай красиво!» Дзёма нарэшце ганарліва аглядае кумпал і радасна шчэрацца няроўнымі зубамі. Іклы завостраныя. Я добра ведаю гэтую яго усмешку. Яна трошкі садысцкая, прыдушаная ніжняй сківіцай. Такая бывае ў падлеткаў, калі яны катуюць жывёлаў, і крыху дзіцячая. Хлопчыку 18. Пракурор запатрабаваў 25. Дадуць 20. Я гляджуся ў маленькае люстэрка з адбітым краем. Аказваецца, вось яна твая галава, якая. Так проста і гола, правільнай формы, замыкаецца ўверсе. Белая, з шыхаватым голеным адценнем. Цёплая, нават гарачая, аж хочацца ўзяць аберуч, узважыць як плод. Адчуць цяжар. Бедны Паўлік. Чэрап, вушы. Засталіся адныя бровы, каб было што нахмурыць. Вось табе турэмная праўда. Няёмка спаць. Ляжыш, так і нямее, і праменіць колкім валоссям, і свярбіць вакол галавы, нібы аура. Кладуся тварам у падушку і хочацца плакаць. Такім чынам час пачынаць спачатку. Господу Богу заўгодна, каб ты зразумеў тут пэўныя рэчы. Усё яшчэ будзе. Адрастуць твае валасы роўна настолькі, колькі адмерана, і яшчэ будуць жывіцца турэмнай думай, пакуль ты навучышся, як гэта быць пасярод людзей, як пацесніцца і як падзяліцца, як аддаваць, як дараваць. Жыць або так, або не, абыходзіцца малым, не сплёўваць словы штукрок, а каўтаць і тым насычацца. І дастанеш такі, што не варта дбаць аб сваёй ежы і адзежы, а пра вечнае рупіцца. І пабачыш яшчэ, што нават позіркам нельга крыўдзіць людзей. Там, дзе трэба, зміргнуць, а дзе трэба, апусціць вочы. І нават задумвацца будзеш, ох, як асцярожна. Не з пакутлівай маскай на твары, а са спакойнай, цёплай, ласкавай усмешкай. Быццам глядзіш на дзяцей і яшчэ спазнаеш, як шталтаваць кожны рух, каб не выпусціць раптам з рук ручніка ці лыжку і не запэцкацца самому. І яшчэ ўбачыш, як сонца перапальвае краты, і пачуеш, як пахне лета ў турэмным дворыку. І успомніш забытыя гукі дзяцінства. І дабярэшся да самай сутнасці дробязяў. Распляцеш шкарпэткі да ніткі і са станка для галення дастанеш лязо. І яшчэ многае, многае, многае. А яшчэ станеш цаніць волю, паветра, бацькоў і сяброў. І самае важнае, не сумнявацца. Дзеля гэтага варта аднойчы прачнуцца на нарах з голай калючай патыліцай, аслепнуць ад нязгаснай лямпачкі проста ў твар, адчуць, як пад табой рыпіць, і спахапіцца, што лязгае ў дзверы прагулка. Чуваць тут усё. Калі нават ціха дзярбаніш сабе па перакладзінах нараў, нервова аддаецца на кожным ложку. Бля, хто гэта там барабаніць? Гэта я. Ты што, абалдзел? І так галава баліць. Гэта камертон. Усё чуваць. Так бы мовіць, у турме шмат што перадаецца стукам, тым ці іншым. На прагулку ці ў душ вартавыя б'юць у дзверы велізарным ключом. Тым жа звонам ключоў разам з рэхам зэкаў перадаюць праз пралёт на закратаваных лесвічных клетках. Звычайна звіняць аб парэнчы. Бамц. 8-17. Першая колькасць галоваў, другое нумар дворыка, куды трэба весці. 17 цесны, таму ўся каманда бурчыць. Мы ідём, разабраўшыся па двое ў патыліцы, у нізкай падвальнай галерэі. Злева камеры смяротнікаў. Тут заўсёды магільная цішыня. Справа кармушкі асуджанкі.
Там крыху жывей. Волка. У тых, хто сядзіць тут больш за паўгода, пачынае зажыва гніць цела. Бракуе паветра. Улетку на старым корпусе, ён зараз над намі, увесь час равее вентылятар. Праіржавелая труба заводскога тыпу. Гэта скразняк, і дзеля яго на падвальных акенцах і ў проймах кармушак зэкі вывешваюць абажуры з шлясткіх палосак паперы. Прыемна чуць, шамаціць як лісце. Выбіраемся праз змрочны лёг з каменнымі вышчарбленымі прыступкамі наверх. І адразу паветра, точыцца галава, і адразу стазыкі шум. Перагаворваюцца ў дворыках. І зверху, з-за кратаваных перакрыццяў, дзе з мерным рыпеннем ходзіць канвой, скрозь сухі пыл імжыць сонечнае святло. Струна перабягае па тварах, цёпла пераламляюцца ў грудзях. Прамяні прымурыжваюцца, і ў іх танчаць іскрыстыя пылінкі. Столькі, што боязна дыхаць. А так хочацца. І свярбіць пачыхнуць. Пачыхнеш, і так добра. 17-й дворык — глыбокі калодзеж. На дне метра 1,5 на 2 з паловай асфальтавага бруду. Так, пастаяць, скнуцца мордай крок туды, крок сюды. Становіцца ў кутах, плячом падпіраюць бугрыстыя сцены, выбіраючы, каб было куды сплёўваць. Хтосьці кіхкае ды шоргае, хтосьці млява пакалупваецца ў шчылінах, можа, дзе маляву пакінулі. Сонца тлее на ўскрайку сцяны. Яшчэ высока. А ў калодзежы сыры цень. На сценах быццам ранейшы ўзровень мора зеленаватая цвіль. Вылымкі камянёў, нібы гіганцкі ракушняк. Па кутах пярліны пляўкоў. Рыпнулі, спыніліся крокі наверсе. Сонечны канвойны аблёг на парэнчы, мружыцца, глядзіць сюды, як у ваду. Няма тут на што глядзець. Толькі плюнь. Ціўкае недзе там птушка. Як ад кроплі кругі па вадзе. На сцяне млее сонечны пляж, клятчасты ад кратаў. Ужо можна дастаць. Серж цягне, пластуе далонь пазагараць. Мне таксама хочацца плітачку. Так адломліваюць, калі ёсць па кавалачку чакалядкі да чэфіру. А чэфір піў, каюся. Калі нараўна ўсіх не хапае і спаць даводзіцца пазменна, без яго ніяк. Галоўнае сэрца не пасадзіць і дахам не дацца. Прахалодна. На самым грэбні вецярком мірсцяцца пацерачкі мху, празрыстыя, смарагдавыя праз сонца. Успамінаецца балада пра верасовы мёд і шатландскія скалы. Нейкі прысмак, дымок у душы з дзяцінства на гэты конт. Увогуле, я ўжо не памятаю, адкуль такі ценкі сонечны ранак, калі я так рана выходзіў на вуліцу, так свежа і холад за спіну ловіць і шчасна. Можа быць, нешта далёкае школьнае, з ранцам на ўрокі, свежасць. Ці то босым паросная сцяжынца на Дняпро, на рыбалку, пераступаючы знаёмыя карані. Берагавыя вербалозы шумяць. Ці не заняў хто месца? Б***, са злосцю кажа хтосьці. Вядома ж так. Раскоцваюцца дзверы. Да хаты. Палюе, я сказал. Зрэшты, ўсё прасцей. Когіто эрго сум. Калі я засынаю, значыць, часова выходжу на волю. Я ем, і тое ж 3 разы на дні я раблю дома. Чытаеш кнігу, пішаш у сшытак, нават малюеш турму, ты вольны. Поўна ціхай змястоўнай прасторы. Можаш зяхнуць. Або падысці да кратаў, дыхнуць свежага паветра. І кожны каўток так і заходзіцца ў грудзях. Ты ў турме. Тут у кожнага бывае сваё пранізлівае ціхае імгненне. Мне яно прыйшло над кніжкай, дзе камсамолец цалаваўся з камсамолкай. Закрыў твар далонямі, быццам чытаю. Так шчымліва сціснула вочы, перахапіла горла. Малы, калі не цяжка, падай папельнічку. Гэта Дзёма. Абзац. Малы, всё будзе добра. Я ледзь трымаючыся, шморгнуў носам і паспрабаваў усміхнуцца сквозь мокрыя вейкі. Дождж скрозь сонца.
пальцам выцкаваў слязіну. Выцер аб сябе. Уздыхні. Яшчэ раз. Хто бачыў? Мабыць, усе. Хорошыя мае. І ніхто не сказаў нічога. А за такое тут, бывае, б'юць. Кожнага ўсё ж такі штосьці сваё. Не расслабляцца, зайчык, не расслабляцца. Нарэшце ёсць і апошні шанс. На скрайні выпадак. Для скотства, сексоцтва і правакацыяў. Шыкоўная штука, бліскучая і вострая. Ускрыццё. Не спяшайся. Калі ўжо такія кепскія справы, спачатку збіраеш кешар. Невядома, куды павязуць. Трэба, каб рэчы забралі з табой. Засцілаеш шканар. Ручнік павінны быць пад рукой. Ставіш зэчку вады кіпяціцца. Гэта для дезінфекцыі. Лязо ў шчыліне аб шчака. Вось, у прынцыпе, ўсё, што трэба. Вены пагана. Но ўсё-ткі рукі, імі так многа зроблена, но ўсё-ткі прыкра. Можна горла, кажуць, эфектна. Жахліва разлазіцца аж да вушэй, залівае крывю грудзі. Піжоны. Лепш жывот. Ёсць там такая складка, запаведная складачка, колькі разоў мацаў і цацаў, прымерваў далонню. Усё проста і хутка. Лязо разам з пальцамі ашпарыць у кіпені. Разам з зубамі, з пульсам сціснуць мяса ў жорсткую жменю і шах! Раскроецца крывяністай глыбінёю рана. Ты ў шоку заварожана глядзіш, як разлазіцца бел-чырвона-бела. Ох, і блага, сплывае і становіцца млосна ад выгляду ўласнай крыві. Не знаю, ты не выносіш. Млееш у ванітоўным запаволеным сне. Морыць прылегчы. Грукаеце ў дзверы. Няхай, не будзем перад ядою. Час баланды. Даюць баланду. Усе павылазілі з нараў. Да кармушкі. На першае суп з пярлоўкай. Значыць, на другое 100% капуста і шлёмкі можна не мыць. Баланду есці можна. Галоўнае, што жэжанькае, бо як астыне, наверсе плеўкай сцягваецца камбіжыр. А гэтага лепш не бачыць. Баланду сёрбаюць, заядаючы скарынкамі хлеба. Мякіш выкідваюць, цэлы бохан мякішу. Спецвыпечка, страшэнная пякота. Ты еш. За непрыемнай кіслінаю і глёўкім прысмакам камбіжыру амаль што мамін супчык. Трэба наедацца, набіваць пуза, каб аж атупець ад сытасці. Тады больш нічога не хочацца. Хто сала не браў? Смачнае гэта сала, зноўку страўнік круціць будзе. Перажывём. Ты еш. На дне, як сонца лямпачка. На маім месцы, за абшчыком, яна амаль заўсёды трапляе ў шлёмку. Я выграбаю, вышкрабаю рэшту напалам з тлустым, сляпушчым святлом да металёвага бляску. Дно ўсё ў шустрай спорнай штрыхоўцы. Кожнага дня тысячы зэкаў шчыруюць над гэтай чаканню, бяззменнай, бессэнсоўнай. Валадарская баланда — гэта сіла. Вады не было. Потым далі дождж. Наляцела страшэнная залева. Мабыць, зараз у горадзе лье, як ашалела. І які-небудзь прыдурак скрозь мокры, кудысьці брыдзе па вадзе, усё на ім ліпне, струменіць. А дзеці прытыраныя лётаюць з крыкам і верашчаць. Кроплі пляскаюць у краты, разлятаюцца пырскамі, як з вадасцёкавай трубы. Ужо і сала ў газеце не намокла, і крапае з высокага падваконня, а ён усё шуруе і шуруе. Гул стаіць, як на стадыёне. І якраз пад гульню. Тут гуляюць з аглушальным азартам, імкнучыся перакрычаць. Ага, бах да міножку аб стол. І дождж. Пшш, бац яшчэ раз. Трыбуны равуць. Стоп. Голы на месца, хвост абрубілі, паўрукі шасцёрак, лясь! Лічыце вашы вочы. І залпам дружны рогат, і шугае з ветрам у хату, абдае халодны душ, і ты аж калоцішся ад захаплення. Дарэчы, калі дождь і спякота такой парой, ураджаю не будзе. Але ураджаю не будзе яму, не.
У мяне жонка была на свіданцы і казала, у калгасе ўсё валіцца. Да ім там хоць 17-18 цэнтнераў узяць. А так ужо і лес закінулі, і камяні ніхто не возіць. А колькі камення я выбраў, мабыць, за ўвесь час, пакуль калгас столькі ніхто не выбіраў. Салдаты вазілі, у нас часць блізка стаяла. Карміў іх, абед, усё як паложана, і пячэнне даваў. Яны з 10 пачыналі, потым, значыцца, у 12 аддыхалі. Ну, без 15-12, дзе-то так. А цяпер? Не, ураджаю не будзе. Гэта дзядзь Віця, старшыня калгаса, баця з крыху бабскім голасам і дробнымі птушынымі звычкамі. Увесь час насовачкай абціраецца. Гэта яму ў перадачах заўсёды прыходзіць кумпяк вяндліны ды магутнае сала з цудоўнай баровай на прасвет перарослінкай. А на волі цяпер лета, сонца, спёка, заходзіш у лес, а там усё прэе, цвіце, усё пучком. І тут цела, па ноздры закапанае ў зямлю. Цёплае і пахне. Адкопваеш. Ты можаш уявіць? Можаш? Тады адкопвай. Гэта Серж. Маладая мафія, прыехаў са следчага эксперыменту. Цела – гэта труп. Серж расказвае д'ябэльскі ўзбуджаны і радасна. Віталік звычайна маўчыць, бо ён баксёр. Іх 7, тых самых, за каго ты там змагаўся 24 гадзіны, дзень і ноч разам з народам. Гаманіць, есці за абшчаком і спаць па чарзе на адным шканары. Беларусы ў турме пачуваюцца лепш за астатніх. Карысная звычка перабіраць жыццё як бульбу, жыць увесь час пры сабе і сам сабе варушыць мазгамі і прытым ціхай сапай захоўваць нешта хітрэйшае за іншых, некую шчэпць солі, прыкусіўшы усмешку, ці зморшчыўшы лоб, ці краем вока у невынішчальным прышчуры. Беларус ён і ў камеры свежанькі, як толькі што выкапаны. Ды і сам тут, шчыра кажучы, захаваўся неблага. Вось расейцы па-руску маюцца сардэчныя. Хоць ты лбом аб сценку, хоць душой аб вушак, не сядзіцца ў хаце хлопчыку малому. Я выбіраю і рупліва лічу прыкметы. Усё сыходзіцца. Заўваж, зараз Серж павярнецца на паўбарота, якая масіўная беларуская скула з румянцам. Не ўсходняя, а камляватая, і з якой знаёмай пластыкай выпінваецца надброўе. Проста з партрэта ў кабінетах Белліт. Сваё. Усё чытаецца з паўслова. І знакамітая вялявасць, і тонкія ноткі ў голасе, якія можна назваць высокімі, якія так часта зрываюцца ў нашых дзеячоў, і партызанская занятасць, рашуча ўсё, што ты ведаеш, і яшчэ трошкі. І адметнасці гаворкі, асабліва гэтыя «с», настолькі свісцячыя і ценкія, што пазайздросцяць заваконныя птушкі. Чамусьці ўсе нашы так саромяцца ў прысутнасці роднай мовы, што самі паціху пачынаюць цэкаць і сцікаць на ўсе лады, аж заслухаешся. І, канешне, фенаменальнае беларускае вымаўленне. Такі неразборлівы спеў з такім мудрагелістым суправаджэннем на такіх ухілістых паўтанах, што быццам бы чуецца тое, што хацелася б. І тым жа часам, хто яго знае, што ён толькі што там сказаў. Увогуле, мне ўсё больш здаецца, беларуская унікальнасць – гэта ад слова «унікаць». 7 землякоў. Угадай, хто з іх раскручваў мяне. Цяпер я, прынамсі, 3 знаю. Калі-небудзь, можа, сустрэнемся, ды пагаворым. Глухая сірэна адбою. Гэта сігнал. У хатах па ўсёй валадарцы усчынаецца стоенае варушэнне. Віця на вока. Паша, давай шкарпэтку. Так, я яшчэ ўчора абяцаў яму сваю памытую шараватую шкарпэтку. Ён паглядзеў, пойдзе. Расплятаюць 4. Серж корпаецца з лязом і высоўвае сярод пухнатых абрыўкаў сапраўдныя ніткі. 1, 2, 3. Мы ўтрох хуценька пачынаем змотваць бясконцыя струны, кожны сваю. Белая, моя чырвоная і яшчэ раз белая. Я усміхаюся. Серж глядзіць на мяне. Па масці, значыць. Пальцы стамляюцца. Стрункі ціўкаюць расшчэпленыя між сопку, і здаецца, што 4 зэкаў сабралася тайком і засяроджана выцягваюць з арнаментальных тканых і узораў ціхую музыку, нязбыўную і манатонную. Гэта яшчэ не ўсё. Потым усе ніткі, складзеныя ў 4,
будуць уручную скручваць на асадках да болю ў занямелых пальцах і расціраць у далонях, мацуючы сілай трэння ў адзіны шпагат. Урэшце, скручаны з бел-чырвона-белага конь мае зыходны, такі шараваты, як у шкарпэткі, выгляд. Хатні конь – гэта сувязь. Зараз яна нам спатрэбіцца. І вось у сценку б'юць 4 глухія ўдары. Цынкуюць суседзі. Серж дастае, цішком размотвае коня каля кратаў. «Дзёма, прычал. Вока там закрылі хутка. Ваша на стенку». Я прабіваю 4 ў адказ, працуем. Яшчэ раз глухія 3, рыхтуйся. Цяпер гатова. Гулка шоргае за сцяной. Дзёма, засеўшы на кратах, маякуе. Ёсць. Абрывае грузік. Пушка запалак, набітая хлебным мякішам. Трубка падцягвае павуцінку і вяжа вузлы. Б'ю. Дома. «Хутка давай, падыходзіць!» Сіпіць ад дзвярэй дзядзь Віця. У жалюзі кратаў нешта шарохка трыпечыцца, як матылькі. Сэрца трымціць не менш. Пакетик з булёнам, газеце на братве і запіска. «Гэта табе. Я знаю, ад каго». «Усе па койках!» І незмігутнае вока ўжо абшарвае позіркам камеру. Я ціхаруся тварам да сценкі і нішачком разгортваю. «Здаровенька, братішка. Часік у радасць. Прачытаў твою пісаніну. Ну што сказаць, неяк сумнавата ўсё гэта. Канешне, у турме усялякае бывае, час ад часу сам з сабой размаўляць пачынаеш. Бачу, і ты гэтым заняўся. Разумею, сядзець не мёд, але ж трэба было народу збацаць нешта гэткае, баявітае, жыва Беларусь, словам. Вайна ўсё-такі. Зрэшты, у адным твая рацыя. Галоўнае – верыць. Астатняе, у прынцыпе, сумятня». Ліпень 1998 года. Лісты з лесу. Лес як лёс. Калі на міліцэйскім «Жыгулёнку» мяне везлі са спецкамендатуры Ветрына ў лясгас у вёсцы Малое Сітна, амаль усе 50 кіламетраў ад Полацка наабапал дарогі стаяў лес. Дастаў мапу і ў вочы адразу кінулася. Залессе, запалянкі, замхі, дуброўка, бярозна, алешча. Поўнач Полаччыны нароўні з глухім палессем лельчыцаў. Самыя нетры вялікага беларускага лесу. З таго часу, як Іван Жахлівы ў інфлянскую вайну папаліў усе ваколіцы Полацка, на 5000 гадоў тут запанаваў гушчар. За саветамі ў гэтых лясох і балотах зрабілі найвялікшы ў Еўропе дрэтунскі вайсковы палігон. Жаўнеры рэгулярна выпрабоўвалі ў беларускім лесе моц савецкай зброі, і грыбнікі не маглі прарвацца цераз зачапленні да багатых на баравікі мясцінаў. Малое Сітна сярод гэтага спрадвечнага лесу на беразе Палаты своеасаблівы фокус траціны тэрыторыі Беларусі. У шырэйшым сэнсе увасабленне глухое, аддаленае і аддзеленае ад горада беларускай вёскі, галоўнай базы лукашэнкаўскага электарату, і адначасова мацерыка беларускай мовы ды традыцыі, якія Зянон Пазняк заклікае адрадзіць яшчэ з канца 1980-х. Народ жыве з лесу. Бальшавікі ніяк не маглі арганізаваць у Малым Сітне калгаса, бо вяскоўцы амаль не аралі зямлі. Збіралі грыбы, ягады, шышкі, займаліся паляваннем ды рыбалоўствам. Ды цяпер сапраўдная ўлада тут не сельсавет і не участковы, а Полацк лес у асобе начальніка лесапункта, які распараджаецца транспартам, палівам, сувяззю ды самім лесам. Можа быць, менавіта такія вёскі яшчэ тояць у сабе першародную сілу нацыянальнай глебы. Тут на ўзбочыне рынкавага сацыялізму нацыянальна свядомы беларус можа намацаць дзесяткі кропак апірышча. Але цэласныя Беларусі вёскі, апетая ў сялянскім эпасе 20-го стагоддзя, вершах Купалы, на ростанях, людзях на балоце і знаку бяды, нават на гістарычных землях нашай першай дзяржавы, сярод запаветнага лесу, ля вытокаў тае ракі, што тысячагоддзі таму ўспаіла Полацк, ужо не знойдзеш. Асуджаны на працяглае назіранне за штодзённым жыццём вёскі сярод лесу, пачынаеш задумвацца, чаму вясковая Беларусь дагэтуль падтрымлівае саўгасны рэжым і не нараджае новай хвалі нацыянальнага руху. Чаму ўсё болей лаецца матам, п'е тэхнічны спірт і вымірае? Бярэшся даследаваць, адкуль у такой вёсцы знайшоўся слухач свабоды з 50-гадовым стажам,
Чаго хочуць дакапацца вяскоўцы ў крэпасці Івана Жахлівага, спаленай Сцяпанам Батурам, як рэагуюць на перайменаванні праспекта ў Менску і як змагаюцца за ўраджай. Урэшце, плануеш пісаць пра ўсё гэта. І зразумела пра тое, як у адпаведнасці з рэдкім супадзеннем праграмаў Пазняка і Лукашэнкі адрадзіць беларускую вёску. Рэч не толькі ў збегу абставінаў. Беларуская вёска на мяжы з лесам у сімволіцы нацыянальнай ідэі займае асаблівае месца. Для беларуса, які тысячы гадоў харчаваўся з лесу, хаваўся, будаваўся ў ім і лесам ад лесу адасабляўся, узлесак рыса ментальнасці параўнальная з фронтам. Партызанка, шляхціц Завальня, новая зямля коласаўскага палясоўшчыка Міхала, белавежскія пагадненні 1991-га. Для Беларусі лінія лесу дагэтуль азначае лінію лёсу. Правальваючыся ў акупацыю, меліярацыю ці калектывізацыю, беларуская вёска адштурхоўваецца ад лесу, нібы ад зямлі. І цяпер, калі бачыш спітых, абыякавых, знявечаных вясковых беларусаў, згубленых сярод лесу, думаеш, самы час адштурхоўвацца. Бо лес і лёс у беларускай мове сугучныя, як ні ў адной іншай мове свету. Роберт Багарат. У малым сітні кепская сувязь. Сотавыя тэлефоны маўчаць, як камсамолец на допыце. Для хіміка, які працуе на лесапункце, магчымасці звязацца з вялікай зямлёй дзве. Або тэлефанаваць да знаёмых, ставячы іх на праслухоўванне, або ісці на пошту. Пошта працуе з 9 да 14 ва ўсе дні апроч нядзелі. Хімікі з 8 да 16, маючы толькі адну выходную суботу на месяц. У адзіную сувязную суботу, быццам на свята, іду на пошту са спісам на тузін тэлефонаў. У рамачцы пад шклом рэклямка. Галоўная вартасць дзяржаўнай сувязі – ейная якасць. Віцебск ці Менск тут трэба замаўляць адмыслова праз полацкі камп'ютар і чакаць ад 5 хвілін да 1 гадзіны. Але можаце не хвалявацца, вас усё роўна наўрад ці пачуюць. Замаўляю. Чакаю. Чую з полацка. Гаварыце! Далей, як у фільмах пра рэвалюцыю. «Девушка, мне Смольный! Кажу, Смольный мне! Алло, Смольный?» Безнадзейна. «Гучней!» – крычыць маладафронтавец з Менска. Здаецца, мы перакрываем усю адлегласць голасам. На трэцім званку лінія абрываецца. Паштаркі з палёгкай уздыхаюць. На сёння сувязі больш не будзе. Выходжу з пошты, цвёрда перакананы. У такім гушчары апазіцыянеры перавяліся. Аж вось. На ганку стаіць невысокі дзядок, гадоў 70, у шэрым касцюмчыку, які ў вёсцы на святы апранаюць. Кепачка. Колькі гадоў жыву ў вёсцы, а такой чыстай беларускай мовы не чуў, кажа дзядок, пачуўшы, як я крычаў. Мая вера ў народ у момант ажывае. Вы, пэўна, Павел Севярынец. Я пра вас са свабоды даведаўся. Дзядка завуць Роберт Багарат. З каталікоў. Карані на Магілёўшчыне. Ля Дрыбіна. Жыве на хутары Мураўішча, што за колькі сот крокаў ад Малога Сітна. Свабоду слухае з пачатку яе вяшчання. З 5 сакавіка 1953 года. У дзень, калі памёр Сталін, расказвае ён, настаўнікі неяк даведаліся, што арганізоўваецца радыё з-за мяжы. У бацькі моцны прымач быў, дык сабраліся ў яго, а мяне, яшчэ малады быў, на варце пакінулі. Але ж як хвалю злавілі, паклікалі мяне ў хату, ды выпусцілі сабаку. Вялікі, белы ў нас такі быў, дык той ужо брахаў, як хто набліжаўся. Глушылі магутна, але словы можна было разабраць. Ціхенька настроем і слухаем. І так увесь час. Ніхто не здаў. Дзед Роберт перасоўваецца па лясных сцежках са спрытам і хуткасцю талаша. 5 кіламетраў і ўжо імперская Расея. Роберт Багарат махае рукой на ўсход. А людзі тут несвядомыя, п'юць. Ні да чога добрага не імкнуцца. І каму яны тут патрэбныя? Цікава, колькі такіх вось партызанскіх слухачоў свабоды ў Беларусі? Напэўна, ёсць у кожнай вёсачцы.
а вёсак у нас больш за 23 тысячы. І чаму мы адразу запісваем самую беларускамоўную, самую блізкую да зямлі і самую бедную траціну беларускага народу ў актыў рэжыму? Дзіўна, але апроч Лукашэнкі ды Пазняка пра гэта ніхто не гаворыць. Багарадаў хутар, некалькі абкружаных лесам хатаў, гародзік, палісаднік, сад. Дзед Роберт разводзіць на палянцы між хвоямі і елкамі яблыні, грушы, слівы, парэчкі. Прышчэплівае, абкопвае, чысціць ад садовых хвароб. Каму дастанецца? А вось будзе сабе сад сярод лесу. Тут, паказвае Роберт Багарат, падгнілы плот, і дужа плодзяцца змеі, выпаўзаюць на сцежку, як ісці да вёскі, дык я бяру палку і, калі пацэлю, забіваю ды на плот вешаю. Хата ў дзеда Роберта чыстая, дагледжаная. На галоўным месцы, дзе ў звычайнай сям'і абавязкова стаіць тэлевізар, вялізны яшчэ савецкі радыёпрымач. А я спрабаваў знайсці свабоду аж на 3 найноўшых. Вось ён, сапраўдны вузел сувязі на ўсю ваколіцу. Побач колькі вёдраў брусніц, на якія тутэйшы лес вельмі багаты, стол, зэдлік, ложак. Давайце прынесу вам свежых газет ці кніжак якіх, аглядваю я пазбаўленае іншых прымет цывілізацыі жытло. А не трэба, адмахиваецца дзед Роберт. Вочы ўжо ледзь бачаць, не прачытаю. Я пра ўсё са свабоды даведаюся. Падумаць толькі. Чалавек уже больш за паўстагоддзя сядзіць ля прымача у глухой беларускай вёсцы і слухае пра пахаванне Сталіна, карыбскі крызіс, палёт на месяц, задушэнне пражскай вясны і перамогі салідарнасці, перабудову, адраджэнне, здабыццё незалежнасці і здачу, рэферэндумы ды акцыі апазіцыі. Чалавек прыслухоўваецца да імклівага руху планеты і бачыць перад сабой адну і тую ж карціну. Асацыятыўны шэраг надзвычай біблейскі. Прозвішча Багарат – людзі, што не імкнуцца да дабра, сад, змеі і свабода. Чалавеку вельмі хочацца нарэшце ўбачыць, а не толькі пачуць вольную, незалежную, абуджаную краіну. Колькі яшчэ здолее чакаць Роберт Багарат? Дзеля аднаго гэтага ў 2006 трэба перамагаць. Праца штабелёўшчыка. Галоўная кантора маласіцінскага лесапункта белая з чырвоным дахам, ды яшчэ арнамент паўз увесь падмурак. Натхнёны ансамблем нацыянальных колераў, я рушу наўпрост да бухгалтаркі, яна ж тутэйшы аддзел кадраў, па сваё працоўнае месца. Кім работалі да гэтага? Не падымаючы галавы, запытвае бухгалтарка. Інжынер-геолог, менеджер па продажах, мастак, журналіст, займаўся грамадскай адукацыяй, ідэалогіяй, рапартую бадзёра, назіраючы, як асадка ў руцэ бухгалтаркі замірае па-над графой прафесія, а сама яна глядзіць ужо на мяне. Ага, трохі няпэўна, але, як мне падаецца, задаволена канстатуе аддзел кадраў. Я ўжо гадаю, што яе зацікавіла найбольш. Можа, ў гэты самы момант вырашаецца мой лёс на бліжэйшыя 2 гады. Будзеце працаваць у нас штабелёўшчыкам. Бясконцае нагрувашчанне штабелёў, хвоі, елкі, бярозы, асіны ўздоўж цыгункі. Вал дрэва, у маштабе якога чалавек – мурашка. Вось гэты чалавек і ёсць штабелёўшчык. Яго працоўнае месца на эстакадзе. Так называецца даўжэзны, метраў пад 100 памост, звараны з рэек ды насланы дошкамі, на якім ствалы звальваюцца з лесавозаў, распілёўваюцца, пускаюцца па транспартнай стужцы, сартуюцца па гатунках, звальваюцца ў кішэні і адкуль кранамі грузяцца ў вагоны беларускай чыгункі. Кранаўшчыкі, стропальшчыкі, раскрыжоўшчыкі, механікі, электрыкі у Алешчы працуюць з якой-ніякай тэхнікай, а штабелёўшчыкі – цяглавая сіла. Менавіта яны ўручную з дапамогай жалезных крукоў адкочваюць па эстакадзе распілаваныя бярвёны даўжынёй 2-5 метраў на стужку. Часам трэба скакаць цераз бервяно, якое коціцца з гары. Як такі балет удаецца п'яным. Далей, паўз усю эстакаду, штабелёўшчыкі рукамі або рычагамі, вялікі драўляны дрын, скідаюць у асобныя аддзелы, кішэні, розныя сарты дрэва. Дровы, 2-метровыя галіны, піловачнік, 3-4 метровыя хвоі і елкі на дошкі ці шпалы, фанеру, бярозу для вытворчасці фанеры, балансы, дарагую драўніну на экспарт, тэхнічную сыравіну, на цэлюлозу і прадукт дрэваапрацоўкі.
Штабелёўшчыкі закідаюць у трактарныя прычэпы і самазвалы адпілаваныя камлі, якія тут называюць паджывотнікамі, і нестандартныя абрэзкі, перакладаюць разваленыя пры транспартаванні кранамі штабелі, абкорваюць сякерай ды скрабкамі вагонныя стойкі для экспарту лесу, прыбіраюць пілавінне і вецце. Рукавіцы, што выдаюцца раз на месяц, дзяруцца тут за тыдзень. Пераламаныя пальцы, рукі, ногі, траўмы хрыбта і спіны, штатныя здарэнні. Трэба сказаць, амаль заўсёды па п'яні. Праца цяжкая. Напэўна, гэтым кіраваліся байцы нябачнага фронту, накіроўваючы мяне ў Алешчу, каб больш высільваўся ды менш думаў. Насамрэч, алешчынская эстакада – цудоўная пляцоўка для будавання ўласнага цела, храма душы. У Менску ў спартзалах плацяць грошы за тое, што складае штодзённую працу тут. Міжволі думаеш. Якраз такі накачваннем мускулаў у арганізацыйным пляне мусяць займацца цяпер кволыя апазіцыйныя структуры перад кампаніяй 2006. Разносіць улёткі, абыходзіць кватэры ад дзвярэй да дзвярэй, трэніравацца, рыхтаваць тысячы і тысячы прыхільнікаў, якіх не хапіла ў 2001 ды летась. Партыйным функцыянерам і заўсёднікам офісаў НГО пара рабіцца палітычнымі штабелёўшчыкамі і працаваць, працаваць, працаваць. Штодня, да знямогі. Толькі так у 2006 мы здолеем перамагчы. Лесапавал і кошыкі. Раніца. У маласіцінскім лесапункце урачысты сход. Полацк лесу 75 гадоў. Выступае начальнік лесапункта. Цяпер наше аб'яднанне перажывае не лепшыя часы. Народ маўчыць. Але справы не зусім кепскія, падпускае аптымізму галоўная бухгалтарка. Гэты год Полацк лес скончыў з прыбыткам у 175 мільёнаў рублёў. Народ маўчыць. А яшчэ трэба сказаць, завяршае выступ мясцовы пажарны, дысцыпліна ў нас кульгае, а тут скарачэнні ідуць. Маўчанне павісае ў паветры агромністае, як варожы цэпелін. Пытанні? Начальнік пільна аглядае залю. Ясна, выдыхае нехта з далёкіх радоў. Пайшлі ў лес. Грамада шумна ўстае, бярэ бензапілы, шуфлі ды з сабойкі і брыдзе да гаража па машынах. Што Полацк лес перажывае не лепшыя часы, даўно не навіна. Заробкі па 100-200 тысяч, няспынныя паломкі, пажары, калецтвы. Начальство перакананае, што галоўная праблема – хранічнае невыкананне пляна нарыхтовак. Вінавацяць негатыўныя з'явы, кадыфікаваныя ў дырэктыве нумар 1. Спірт Максімку. Аб тым, што ўся сістэма Полацк лесу і яшчэ тузінаў такіх жа лесаў па Беларусі стратная ў прынцыпе, мала хто задумваецца. Насамрэч, тое, чым займаецца Полацк лес, на любой з моваў яго развязу называецца барбарскае вынішчэнне нацыянальнага багацця. Нават не даючы спушчанага з Менску пляна, аб'яднанне штогод вывозіць з тутэйшых лясоў 4,5 тысячы вагонаў дрэва. І львіная доля круглякоў ідзе за капейкі на экспарт. Астатнія – на фанерныя, мэблевыя і цэлюлозна-папяровыя прадпрыемствы Беллеспрама. Хвойны лес павінен спець 70 гадоў, а яго высякаюць у 20-30. Цяпер валяць якраз пасаджанае за Машэравым. І гэта нікога не хвалюе. Лясныя дзялянкі пасля такой высечкі выглядаюць апакаліптычна, быццам пасля бамбардыроўкі метэарытамі. Уздоўж дарог на пнішчах застаюцца толькі драўляныя вышкі. Там начальства, што прыязджае з абласнога цэнтра ці сталіцы, палюе на дзікоў. Праз колькі дзесяцігоддзяў беларускі лес пераўтворыцца проста ў закінутую прамзону, зарослую падлескам. Таму ж выгадны вялікі беларускі лесапавал. Бугорцам, якія робяць з беларускай хвоі ды бярозы мэблю, а потым вязуць прадаваць сюды. Італьянцам, якія лушчаць беларускую асіну і плятуць са стружкі цудоўныя сувенірныя кошыкі для турыстаў. Нарэшце фінам, якія вывозяць сырую драўніну ўкраіны, Балты і заходнюю Еўропу. Розніца ў цэнах ад 1,5 до 3 разоў. А хто ў нас выдае ліцэнзіі на такі гандаль, мы добра ведаем. Няўжо Господ Бог даў Беларусі такія бары, гаі ды пушчы, каб сячы іх на вываз ці зводзіць на шпалы?
Няўжо беларусы не ўмеюць самі пілаваць, габляваць, цяслярыць ды плесці кошыкі? Мінімальная замена сыравіннага канвеера на алешчынскай эстакадзе – тартакі. Піловачнік на сусветным рынку прынамсі ўдвая даражэйшы за круглае дрэва. Дык можна хаця б скараціць маштабы высечкі. Яшчэ лепш – мэблевая фабрыка. І аб'ём драўніны расходуецца на парадак меншы. І прыбытак дасць большы, і працоўных месцаў дабавіць, і заробкі павысіць. А зусім цудоўна. Майстэрні па вырабе сувеніраў, абсталяваныя для агратурызму, тых жа кошыкаў для садавіны, ды хоць кітайскіх палачак для ежы. Тады беларускі лес зможа вольна ўздыхаць на поўныя грудзі і спакойна спець да свайго часу. Натуральна, ёсць толькі адзін шанс уратаваць беларускую дрэваапрацоўку. Перамагчы у 2006. Максімка. Максімка – шклаачышчальнік на аснове этылавага спірту. Таксічны, пры пападанні на адкрытую паверхню скуры прамыць праточнай вадой. Гэта напісана на 5-літровіках, якія расейцы велікалуцкім дызелем завозяць у Алешчу і прадаюць па 20 000 рублёў. Але няма пад Алешчай даунтауна небасягаў, на мыццё вокнаў якіх спатрэбіўся бы аб'ём штотыднёвых расійскіх паставак. Праточнай вадой Максімку разбавяць да належнага градусу і разальюць у бутэлькі з-пад ліманаду ці мінералкі. І вось ён, самы даходны бізнес у Сітна-Асіціі. Максім Максімыч, Максімільян, Максімус. Валадар наваколля. Ні гарэлка, ні самагонка не вытрымваюць канкурэнцыі з ядраным пойлам, якое ў момант зрывае дах і паўлітра якога для мясцовых спіртавозаў абыходзіцца танней за хлеб. Зрэшты, жывых грошай за Максімыча тут амаль ніколі не плацяць. Бяруць на доўг, напрыканцы месяца аддаюць паўзаробка. Часцей прапаноўваюць бартар, колькі слоікаў салянкі або 300 грамаў калбасы, якісь рэчы. На свята тут звычайна ўжываюць крамнае віно. Крыжачок, вішнёвы сад, васілісу – гэта ў параўнанні з тэхнічным спіртам пітво высакароднае, п'ецца чаркаю. А Максімка – напой будзённы, прыняць, дагнацца, адзначыць дзень рускай балалайкі ці першы аўторак тыдня і п'юць ужо кубкам або ўвогуле зрыла. У Малым Сітне 19 пунктаў, дзе прадаецца Максімка. Спіс ляжыць у сельсавеце, участковы ў курсе, але гандаль ідзе безупынна. Атож, у любога каланіяльнага рэжыму ўспойванне заўжды лічылася найбольш эфектыўным спосабам падпарадкавання абарыгенаў і нейтралізацыі магчымага пратэсту. І той, хто гандлюе, і той, хто п'е, а разам яны ў вёсцы складаюць большасць, ведаюць, што кожная спроба адстаяць свае правы сустрэне абгрунтаванае абвінавачанне ў распаўсюдзе ці рэгулярным ужыванні Максімкі. Самі ж п'яце, цынічна нагадвае мясцовая ўлада. Ніхто вас не прымушае. Ад безвыходнасці люд глушыць яшчэ больш. Труціцца, вешаецца, вымірае. Эпілепсія, якая развіваецца ад пастаяннага піцця Максімкі на алешчынскай эстакадзе, звычайная з'ява. Калі пахмельны раскрыжоўшчык з заведзенай бензапілой раптам разварочваецца, ты жахаешся ад невідушчага позірку. Калі малады мужик падае на бярвенне, разбівае ў кроў галаву і калоціцца без прытомнасці, калі маці 4 дзяцей, што адкочвае крукам ствалы на эстакадзе, у прыпадку валіцца на кучу смецця, народ абыякава паціскае плячыма. Максімка. Цудоўныя беларускія тыпажы, вобразы падабенства Божыя, памеры алкагольнай дэградацыі набываюць яўныя рысы ідыятызму. Людзі гніюць зажыва, пачынаючы з галавы. Дзеці нараджаюцца разумаваць сталыя ці з псіхічнымі расстройствамі. Адны рэпрэсіўныя захады становішча не паправяць. Апроч нармальнай мяжы з Расіяй, апроч буйных штрафаў за распаўсюджванне зелля, апроч татальнай інфармацыйнай прафілактыкі, тут трэба нешта большае. Трэба знішчыць прычыну, якая штурхае люд да запою. Вярнуць беларусам сэнс жыцця, веру ў Бога, любоў да радзімы, сваю справу. Спыніць трыумфальнае шэсце Максімкі можна толькі адным чынам – перамагчы ў 2006. Няма веры. Аднойчы, распытваючы сіцінцаў пра найбліжэйшую царкву, я набрыў на бабку гадоў 80.
Яна сядзела на лаўцы ля хаце і паводле ўсіх прыкметаў павінна была ведаць, дзе і каму моляцца тутэйшыя жыхары. «У царкву мы не ходзім, унучак», – растлумачыла старая. «Яна нам не трэба. Мы ж у Бога не верым». «Як так?» «А, – няпэўна махае рукой бабулька. Як камуністы былі, дык казалі, што Бога няма». «А ён ёсць», – кажу бабулі. «Ёсць, унучак», – ківае галавой тая. «Ёсць мы не проціў, толькі мы ў яго не верым». Вось ён, сіцінскі сімвал веры. Ведаць, што Бог існуе, і не верыць у яго. Штосьці да болю знаёмае, вельмі беларускае. У краі, дзе тысячагоддзі таму прапаведаваў Торвальд Вандроўнік, на радзіме Еўфрасінні, Сімеона ды Скарыны, у самай калысцы беларускага хрысціянства няма веры. Калі падчас перакуру я паспрабаваў паразмаўляць пра Бога на эстакадзе з рабочымі, рэакцыя больш за ўсё нагадвала калектыўны прыступ шалу. Што для нас гэты Бог зрабіў? Як камуністаў скінулі, усе вы за свечку і ў царкву. Чаму дзеці паміраюць, а Бог на гэта глядзець? Вось мы тут прападаем, а яму ўсё роўна. Яны крычалі наперабой, аж захліпаючыся, як брэша зграе сабак, не жадаючы пачуць адказу, адчайна выплюхваючы ўсю сваю злосць, і шпурлялі тыя выкрыкі быццам камені. Дзіўная рэч. Палітычныя прамовы тут праходзяць, а словы пра Бога выбухаюць, нібы бомба. Страшны край. Сам-насам дзяліўся са мной ўражаннямі інжынер, што прыехаў сюды з Берасцейшчыны. Тут жа нават як памрэ чалавек, не адпяваюць, не галосяць, не памінаюць толкам, закапалі, як падлу, каб хутчэй выпіць, і канец. Святар з Полацка прыязджае ў Алешчу ды Малое Сітна раз на год, пахрысціць немаўлят, далучыць, так сказаць, прыплод да паствы. Не верыцца мне, што гэтак тутэйшыя душы будуць збаўлены. Не верыцца, што ў Полацкай епархіі няма магчымасцяў хаця бы раз на месяц, хаця бы ў прыватнай хаце арганізоўваць хаця б адно набажэнства на абшары больш як 1000 кіламетраў квадратных. Праваслаўны атэізм. Інакш не назавеш. І люд разважае. Што нам Бог? Жылі неяк без Бога і памрэм сабе. Згінем, і пасля ж нічога няма. Ці можа чалавек, які рыхтуецца адно згінуць ды знікнуць, думаць пра лепшую будучыню? Пра краіну, праўду, свабоду, бязвер'е. Найглыбейшы і самы чорны корань зла, што буяе ў Алешчы і Малым Сітне. Невідушчыя вочы, апушчаныя абліччы, жабрацтва, алкагалізм, самагубствы сілкуюцца адсюль, з пустога сэрца. У тое, што гэтых людзей успоіць хрустальны сасуд рыначнага сацыялізму, што іх накорміць гуманітарка з Амерыкі, што іх вырутае наездамі раз на год бацюшка, у мяне веры няма. Але ў тое, што Бог дасць абуджэнне гэтаму краю, калі пераможам у 2006, веру. Сітна і сатана. У Сітне часам хочацца крыкнуць: «Няўжо тут усё насамрэч так кепска?» І чым далей, тым часцей просіцца на язык праклятае месца. Насільнікі вёскі не вераць у Бога, затое кожны, узняўшы палец угару, кажа: «Ёсць жа нейкая вышэйшая сіла». Тут свята вераць у порчу, сурок і чорную магію. Тут уважліва чытаюць гараскопы на наступны тыдзень, спрабуючы разабрацца, у якім астрале супрацьстаяць адзін адному Уран ды Юпітер. Тут перакананыя, што на гары на ўездзе ў Сітна, дзе часцяком б'юцца машыны, чорт жыве. Але сапраўды тутэйшы Бог існуе ў вадкім агрэгатным стане і мае моц 40 градусаў, а то і вышэй. У наваколлі буяе распуста. Да мужикоў, якія адкрыта на ўзор мармонаў жывуць з 2, а то і з 3 жонкамі, тут ставіцца гэтак жа цярпіма, нават спачувальна, як у Еўропе да гамасексуальных шлюбаў. У ветрынскай спецкамендатуры на сцяне дзяжуркі 3 фотаздымкі. За апошнія некалькі месяцаў у раёне знойдзены трупы 3 дзяўчат, падазраваных у прастытуцыі на трасах. Нікога гэта не палохае і не выклікае чутак пра маньякаў. Кажуць, звычайная справа. Абдарылі кагосьці з дальнабойшчыкаў, вось тыя на зваротным шляху і расплаціліся. Ад старасці сіцінцы звычайна не паміраюць. Вось толькі некалькі нядаўніх выпадкаў. Падчас сваркі 50-гадовы муж да смерці збівае жонку. Усю ў гузаках,
Сінелую яе паказваюць фельчару. Маўляў, упала з даху. Пасля сумеснага з сужыцелькай, загадчыцай леспрамгасаўскай лазні распіцця Максімкі, мужык ідзе ў тую самую лазню і вешаецца на яе дзвярох. Хлопец з дзяўчынай у вёсцы, падвыпіўшы, выязджаюць пакатацца на матацыкле. Ля моста праз палату абое разбіваюцца насмерць. Пажылая кабета атручваецца Максімкай. Афіцыйная версія – сэрца. Так, сэрца. Бо менавіта з сэрца выходзяць ліхія намыслы, забойствы, пералюбы, распуста, крадзяжы і лжывыя сведчанні, знявагі, і гэта апаганьвае чалавека. Ад Мацвея. Калі мы хочам выгнаць сатану з сітна, з полачыны, з сэрца Беларусі ды сэрца ўсіх беларусаў, тым, хто верыць у Бога і любіць сваю краіну, у 2006 абавязкова трэба перамагаць. Магілка з чырвонай пентаграмай. Каля лешчынскай канторы на беразе вялікай лужыны, што ўвесь час паглыбляецца лесавозамі, стаіць надмагільны помнік з чырвонай зорачкай. Імя па бацьку, прозвішча. Дата 1938-1994. Я калісьці чуў гісторыю пра лётчыка, які разбіўся ў наваколлі падчас вучэнняў на палігоне. Але вырашыў спраўдзіць, запытаўся рабочых. «Лётчык!» – выбухнула рогатам брыгада. «Герой Савецкага Саюза! Як ён тут у штопар вайшоў!» Калі рогат сцішыўся, мне патлумачылі. Помнік тут пастаўлены дзеячу, прысланаму сюды ў леспрамгас з Полацка, якраз па прэзідэнцкіх выбарах. Увосень, п'яны, засунуўшы рукі ў кішэні плашча, ён ішоў да канторы, але зваліўся тварам у лужыну ды захлынуўся. Не здолеўшы дастаць рукі, патануў там, дзе вады на паўбота. А чырвоная зорка, таму што камуніст быў. Яшчэ адзін помнік з чырвонай зоркай, над брацкай магілай часоў Другое сусветнае. Стаіць у цэнтры малога сітна, там, дзе раней была царква. Царкву ў 1941 разабралі на бліндажы, а магілу выкапалі ўжо ў 1970-е, калі кампанія ўшанавання подзвігу савецкага народа дакацілася да апошніх сельсаветаў. Прыязджаў пошукавы атрад, накапалі ў лесе касцей. А дзе узгадаеш, якія чые? Столькі часу мінула. Мо нашы, мо нямецкія, мо наогул сабачыя, кажуць у вёсцы. Сыпалі ў кучу. Карэспандэнт раёнкі, салдаты з салютам, ніхто не забыты, ўсё як належыць. Сабралі паўвёскі да лакопаў. Ты рыдлёўкамі лясь ды лясь. Ага, царкоўны падмурак. Узарвалі. Хрысціянства тут выкаранялі грунтоўна, да рэшты, з коранем. Знайшоўся нейкі раённы ідэолаг, які распарадзіўся утнуць гэтую чырвоную пентаграму менавіта на месцы храма, каб святое месца не пуставала. Так і стаіць, глядзіць у вокны закінутага святарскага дома сатанінскі сімвал. Маўляў, перамога за намі. А ўвогуле, бляшаныя чырвоныя зоркі панапрыбіваныя ў сітне на палове хатаў. Калі на пачатку маёй хіміі адна мясцовая жыхарка, вычарпаўшы ўсе аргументы ў спрэчцы, выпаліла ў твар: «Нацыяналіст, ты нават у хаце паліцая жывеш!» Я шчыра здзівіўся. «Як гэта? Там жа зорка!» Яна адмахнулася. «Вядома, зорка! Ён жа учаснік вайны!» Колькі іх было, адзначаных зоркамі на пагонах, на хатах, на могілках учаснікаў вайны. Вайны з нядаўнім саюзнікам, з клясавым ворагам, з уласным народам, вайны з Богам. Дзіва, што ад усёй эпохі камунізму, ад агромністая савецкая імперыя, апроч паламаных лёсаў і знявечанай зямлі, у малым сітні ды алешчы засталіся толькі вось гэтыя нязгасныя чырвоныя зоркі, як крамлёўскае таўро. Панад дзвярыма, панад абеліскамі, панад гербам з каласкамі, што на ганку сельсавета. Глядзіш на гэтыя злыя крывавыя значкі, быццам у вочы д'яблу. Глядзіш і думаеш: цікава, а што ж акрамя магілкі з чырвонай пентаграмай 1994 года застанецца ў малым сітні ды алешчы ад эпохі Лукашэнкі, калі 19 сакавіка мы пераможам. Трэскі лятуць.
Выкліканы да начальніка лесапункта пасля алешчынскіх праймерыс, ужо на парозе я пачуў кароткі вырак. У лес. У малым сітні адпраўкай на лесапавал ганаруюць тых, хто праштрафіўся на дэбашырыў ці раззлаваў начальства. У лес праца аўтаматычна падаўжаецца на гадзіну-паўтары, бо да дзелянкі колькідзесят кіламетраў. У лес значыць заробак ніжэйшы, а ўмовы цяжэйшыя. У лес значыць зусім без сувязі. У Алешчу бацькі яшчэ маглі датэлефанавацца, а тут навокал гушчары, ды і да мяне на працу наўрад хто дабярэцца. Лесапавал скрозь у радыусе 60 кіламетраў ад сітна. За месяц-другі тут узнікае чарговая плеш, усеяная вываратамі ды раструшчаным суччам. Лес высякаюць па-барбарску, збіраючы толькі спраўную драўніну, прыдатную на экспарт сырым кругляком. Вялізная маса танкамеру, які ў Еўропе выкарыстоўваюць да апошняга сучка, застаецца гніць у лесе або спальваецца. Лес валяць па 4-5 чалавек. Пільшчык з бензапілой падпільвае дрэвы. Вальшчык з 4-метровай вілкай піхае, каб падалі куды трэба. Сукаруб з сякерай парадкуе сучча, а трактарыст чапляе і тралюе пачак у 10-12 ствалоў у гарадок, расчышчаная ў лесе пляцоўка, дзе сківічнік, машына з велізарнымі клешнямі, грузіць іх на лесавозы. Працуюць у касках. Галоўная небяспека сукі, што завісаюць на дрэвах. Парыў ветру можа шпурнуць такую піку з вышыні 20 метраў і забіць на павал. Часам няўдала кладзецца дрэва, асабліва калі валяць у канадскі спосаб, з эфектам даміно. Тады не ўратуе і каска. Трэба пільнавацца і ля тралёвачнага трактара. Іншы раз папярочны хлыст у 10-15 метраў, падцягваны ў пачак за трос лябёдкай, учэпіцца за пень і з трэскам, як гіганцкі бізун, выпісвае ў паветры самыя нечаканыя траекторыі. У працы сукаруба няма нічога складанага. Ці рабіш направа ды налева сучча даўгой сякераю. Стараешся цераз ствол, каб не трапіць выпадкам сабе па назе. Беражэш вочы ад пырскаў трэсак, абсякаеш верхавіны, калі трактар валачэ апрацаваныя хлысты прэч, таўсценныя сукі ды верхавіны укладаеш у поперак каляінаў. Утвараецца волак, своеасаблівая гаць, каб на блацявінах, дзе застаўся прамысловы лес, трактар не праваліўся. А драбнейшыя зносіш у вогнішчы ды паліш. На абедзеным перапынку лесарубы ідуць у будку. Вагончык на колах, дзе топіцца буржуйка. Нават 2 брыгады разам у будцы не змяшчаюцца. Таму абедаюць пазменна. Першая і другая стравы ў алюмініевых бетонах з лесапрамгасаўскай сталоўкі ранкам загружаюць у вахтоўку. Разаграецца на буржуйцы. Хлеб з салам, гарбату і да гарбаты трэба браць самім. У сітна вахтоўка вяртаецца паміж 5 і 6 вечара. Час пасля вячэры, 3,5-4 гадзіны да адбою, гэта ўсё, што застаецца на адпісванне лістоў, працу над кнігай, чытанне, тэленавіны, палітыку, біблію. Раз-пораз адчуваю сябе маленькай трэскай, што далекавата адляцела з-пад сякеры найлепшага сябра ўсіх беларускіх лесарубаў. Што ж, пры Сталіне тое, чым мы займаемся, калісьці каштавала людзям 25 гадоў без права перапіскі. Ды на Калыме, а то і расстрэлу ў курапатах. А цяпер, Бог дасць, прарвемся. Але каб лесапавалы Беларусі за бліжэйшыя 5 гадоў не ператварыліся ў гулаг, або каб перад наступнай прэзідэнцкай кампаніяй дысідэнтаў не павыслалі ў далёкія ўладанні нашчадка беларускіх магнатаў Абрамовіча пісаць чарговы таёжны раман «Беларусі з Расіяй», 19 сакавіка мы мусім абавязкова перамагаць. Огненны снег. Здавалася б, нарыхтоўка лесу. У Беларусі такіх дзялянак сотні, нічога незвычайнага. І ўсё ж менавіта тут, на лесапавале, і менавіта гэтай зімою, як калісьці ў дзяцінстве, мне адкрылася безліч сапраўдных цудаў. Часам, чакаючы тралёвачнага трактара з чарговым пачкам, машынальна пачынаеш падлічваць кольцы на спілах, зваленых у штабелі ствалоў. 15. Дубок узросту беларускай незалежнасці. Шкада, дружа, трапіў пад пілу саўковая сістэма нарыхтовак. 29. Вольха, мая равесніца. Прывітанне. Рыхтуйся на цэлюлозу, магчыма, яшчэ сустрэнемся. На улётцы ці на старонцы нашай нівы. 34. Хваіна часоў Машэрава. Рана зрэзалі. Мабыць, пойдзе на які слуп ляснікам, не спарахнее. 52.
Асіна. Раўня Рыгоровичу. На фанеру. Ого! Честь! Ёлка ўзросту БНР. Еўрастандарт. За мяжу па найвышэйшым разрядзе. Вялізная клавіатура машыны часу разгортвае перад табой усю панараму эпохі ў канцэнтрычных кодах. Быццам колы на вадзе, на зрэзе фіксуецца рэха падзеі. Хіба не цуд? Або ў непралазным балотным гушчары трапляеш на велізарную яліну накшталт тых, што ставяць на Кастрычніцкай плошчы ў Менску. Толькі вось на сярэдзіне ствала, амаль пазбаўленага галінаў, прыбіты крыж. Ледзь угледзіш надпіс. Львів, ДМБ 1981. Так, допустим, падчас вучэнняў салдат-украінец пакінуў па сабе памяць. Але як крыж апынуўся на 10-метровай вышыні? Ствол гладкі, як калонна, і абсалютна не пашкоджаны. Цуд? Лесавікі усміхаюцца. Крыж прыбівалі ўнізе. За 25 гадоў елка проста вырасла. Упершыню ў жыцці бачыў жывую пару ласёў, якія стаяць пры дарозе, аб'ядаючы кару звецця і зусім не палохаюцца машыны. Або статак дзікоў, калматых, бо тыя маманты, якія сярод белага дня праходзяць за 15-20 метраў ад нашай брыгады па сваіх свінячых справах. Назіраеш, як на 30-градусным марозе, зваленая на мёрзлую зямлю, выбухае з феерверкам ашкепкаў, ломкая бы з лёду хвоя, і кожны ўдар сякеры аб сук адгукаецца дзіньканнем каляднага званочка. Або ўзяць вогненны снег. Так узяць жменя, каб сцерці рукі ад бруду, саляркі ці змазачнага алею. У інтэрнаце ўжо паўгода не могуць паставіць рукамыйнік. Ад пякучага холаду далоні дымяць. Кідаеш запалку на праліты бензін, і снег гарыць зыркім полымем. Аднойчы, калі нас закінулі на падсыпку, дзе ўбсці на ўзбочыне трасы зямлю, каб гружаны лесавозы маглі ўзняцца па слізкіх пад'ёмах, мы з напарнікам гарачага снегу пакаштавалі. Вельмі хацелася піць, а з сабой нічога, а вакол нікога, адно запалкі ды жалезны кубак. Развялі вогнішча, растапілі снегу і пілі яго па чарзе з агню, гаркавы ад попелу, мацнейшы за любую гарэлку. Але самы сапраўдны вогненны снег мне давялося ўбачыць на ўборцы дзялянкі падчас снегападу. У вялізным 4-5 метраў вышыні вогнішчы, дзе спаліваліся цэлыя непрамысловыя елкі, алешыны, бярозавыя рагі, раптам трэсла ўсярэдзіне, выбухнула салютам іскраў на вышыню 5-павярховага дома. І потым хвілінамі ціха і ўрачыста ў паветры рдзела, пабліскавала з белымі сняжынкамі чырвонае і аранжавае, нібы з неба сыходзіла шматтысячная грамада пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Калі замаўкаюць бензапілы і сякеры, калі спыняецца, глухне трактар і з'язджаюць лесавозы, раптам прыслухоўваешся. У верхавінах дрэваў пад ветрам нараджаецца, расце і гучыць велічная, уладная нябесная сімфонія. Чуеш сапраўдную літургію, гімн творцу, дзе мужчынскія басы зліваюцца з высокімі нотамі жаночага хору. І заміраеш малітоўна бы ў храме. Падымаеш вочы ўгару і бачыш, што насамрэч дзелянка — гэта агромністы проруб у неба, прорва ў глыбокі блакіт для тваёй малітвы за ўсю Беларусь. Насамрэч цуды вакол нас. Господ даў нам цуд жыцця, падараваў цудоўныя пачуцці і пасяліў у найцудоўнейшай краіне ў свеце. У такія цуды трэба толькі паверыць, і тады хараство і гармонія сэнсу напаўняюць цябе ўсяго. Палякі спявалі на плошчах рэлігійныя гімны і атрымалі праўдзівы цуд. Сербы выходзілі на дэманстрацыі з хросным ходам за сваім мітрапалітам і ўбачылі цуд. Украінцы штодня пачыналі майдан з малітвы і нарэшце дамагліся цуду. Вы ўсё яшчэ лічыце, што Беларусь у 2006 выратуе толькі цуд? Тады надышоў час паверыць у цуды. Бо чалавеку гэта немагчыма, Богу ж усё магчыма. Ад Мацфея. І гэта ж так проста. Выйсці ў дзень выбараў на плошчу насустрач свежасці і волі. Памаліцца Богу за свабоду, праўду і справядлівасць для Беларусі. І гучна, на ўвесь голас сказаць тое, што думаеш, што адчуваеш, чаго хочаш усім сэрцам. Жыве Беларусь! І калі ўбачыш, як неба панад шматтысячнай грамадою раптам запальваецца вогненным, бел-чырвона-белым,
Ведай, гэты момант увойдзе ў гісторыю Беларусі як цуд 19 сакавіка. Выбарчы кодекс малога сітна. Галасуйце за Александра, твар 70гадовай бабулькі расцвітае, Міленкевіча. Спалоханая старая жахаецца. Як? Прэзідэнт Александр не Лукашенко? Ці дасць Міленкевіч разгарнуцца фермерам? Зморана, але з надзеяй пытае кабета гадоў 40, якой ля сітна вылучылі 20 гектараў пяску і цяпер абдзіраюць бы ліпку. Толькі за Лукашенко. Ледзь адчыніўшы дзверы, заяўляе немаладая жанчына з палаючымі чорнымі вачыма. З-за яе спіны высоўваецца мужик. Давай сюды, мы будзем за Міленкевіча. За Лукашенко, не здаецца кабета. Муж сказаў за Міленкевіча, значыць за Міленкевіча. Нават хлопанне дзвярэй не заглушае раптоўнай сямейнай сваркі. Дык што цяпер, усе галасуем за яго? Прастадушна пытае бабуля веку кастрычніцкай рэвалюцыі. Ці зменіцца яно да лепшага? Зменіцца, абавязкова зменіцца. Ой, мы ўжо не дажывем, сумняваецца бабулька. Дай вам, Божа, здароўя, дажывём. Дай Божа, з нечаканай цеплынёй прыгортвае бабулька да грузей Міленкевіча і усміхаецца амаль дзіцячай усмешкай. За Міленкевіча? Паша, бутэлька і хоць за чорта лысага. Не, мы не ўдзельнічаем у спойванні беларускага народа. Кампанія ад дзвярэй да дзвярэй метадычна хата за хатай прасоўваецца па малым сітне. Сабакі шалеюць, брэшуць і рвуцца на ланцугах і ашчэрваюцца так шчыра, быццам іх нацкоўвалі адмыслова на нацыяналістаў. Колькі табе за гэта даюць? Ківае на агітацыю магутны леснік, выразным жэстам паціраючы пальцы ў шчэпці. 2 гады хіміі, адказваю. А нашым маладафронтаўцам зараз даюць яшчэ больш. У чацвер, 16 сакавіка, увечары у інтэрнат заяўляецца участковы і 3 міліцыянты з раёна. Зусім няпростыя. Кіраўнік полацкага крымінальнага вышуку, начальнік ДАІ і нейкі чын у цывільным, які камандуе парадам. У сітні учынена злачынства. Правяраем увесь кантынгент. Северынец Яхімовіч, мой сусед, едзем у сельсавет разбірацца. Іншыя 3 хімікі гасцей чамусьці не цікавяць. Майго суседа пакідаюць у машыне, мяне заводзяць на прахадную леспрамгаса, дзе прысутнічае адно незнаёмы мне мужик пад градусам. Міліцыянты час ад часу водзяць мужика за дзверы, пэўна на інструктаж, і ўрэшце той заходзіць ды заяўляе мне. Прапала бензапіла. Прызнавайся, а то будзе горш. Ясна, правакацыя. У аддзел, коротка распараджаецца незнаёмец у цывільным, і мяне цягнуць у машыну. У полацкім райаддзеле складаецца пратакол па хуліганцы. Размахваў рукамі, нецэнзурна лаяўся, спрабаваў учыніць бойку. Адмаўляюся што-небудзь падпісваць. Вязуць у гарадскі ізалятар. І міліцыянты-ахоўнікі, і люд, што сядзіць на сутках, абмяркоўваюць выбары. Згаджаюцца, што налічаць як мае быць. Кажуць, сістэму абавязкова трэба мяняць. Назаўтра ў судзе мужик, які нібыта згубіў пілу, блытаецца ў паказаннях. Ён нешта казаў па-беларуску, можа лаяўся так, матам. У беларускай мове мату няма, адказваю. Суддзя, між іншым з Вушаччыны, нечакана згаджаецца і першы выпадак за 10 гадоў мяне вызваляе. Але за дзвярыма ўжо стаіць начальнік спецкамендатуры з брыгадай. Вязуць у Ветрына, дзе 2 гадзіны чакаюць указанняў з вышыні. Нарэшце адбіраюць у мяне пасведчанне даверанай асобы Міленкевіча, забараняюць назіраць на выбарах і пад канвоем 2 супрацоўнікаў вязуць у сітна. Селяць у пакой з міліцыянтамі. Цяпер любы выхад на вуліцу толькі ў 3. Даведваюся, пакуль я быў у Полацку, з пакоя зніклі ўсе грошы. У леспрамгасе пярэпалах. Убачыўшы настрой галасаваць за Міленкевіча, начальства распускае чуткі, маўляў, северынец падкупае людзей, частуе іх максімкай і цукеркамі. Люд абурана абвяргае дэзу перад міліцыянтамі. А 8 раніцы 19 сакавіка ў інтэрнат прыбывае падмацаванне.
абласны кіраўнік камітэта выканання пакаранняў са світай і начальнік камендатуры. 6 чыноў вартуюць аднаго хіміка. Галасаванне пад канвоем. Кіраўнік камісіі адмаўляецца даць інфармацыю пра датэрміновае галасаванне, хаця мне ўжо паведамілі, каля 40%. Пасля таго, як у Менску дзесяткі тысячаў людзей выходзяць на плошчу, варта атрымлівае тэлефонны загад. Сядзець у сітні і ў панядзелак, і ў аўторак, і ў сераду. Заявам сіцінскай камісіі пра тое, што за Міленкевіча ў вёсцы прагаласавала ўсяго 22 чалавекі, людзі не вераць. А чаго тады Пашу назіраць не пусцілі? Менск бушуе! Задаволена кажуць вяскоўцы і паказваюць, каб міліцыянты не бачылі. Трымайся. Штовечар па тэлевізіі разам з вартаўнікамі бачым шматтысячныя армады пад бел-чырвона-белымі сцягамі Хрыста. Рух Божай волі апаноўвае сэрца Беларусі. Гэта не Майдан. Гэта беларуская плошча. Плошча перамогі. Світанне па тэлевізары. Дзіўная рэч. 10 дзён сядзіш безвылазна ў інтэрнацкім пакоі пад вартай 2, а часам і 3 міліцыянтаў, любы выхад на вуліцу пад канвоем. Вакол занядбаная беларуская вёска, аточаная лесам, укрытая снягамі, і ў цэнтры гэтага адасобленага дрымучага сусвету маленькі чорна-белы тэлевізар, які ловіць БТ, АНТ і расійская ОРТ, і па якім вось ужо каторы дзень паказваюць маніфестацыі пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Не пакідае ўражанне. Сярод холаду, цемры і прымусу у гэтым цяпельцы нараджаецца нешта новае. Светлае-светлае, цудоўнае. Кожная раніца пачынаецца з першым выпускам навінаў, яшчэ зацемна. Світанне прыходзіць разам з бел-чырвона-белымі азарэннямі на экране. Каментар не мае значэння, кадры ясныя як дзень. Здаецца, краіна, што даўно заглыбілася ў змрок забыцця, у цяжкі сон і нават пачала пахропваць, нечакана ачомалася. Молішся за тых, хто на плошчы, на сутках, пад крыміналкамі, за выключаных з універсітэтаў і выкліканых у ваенкаматы, за збітых у лякарнях, за тых, хто на волі і рыхтуецца выйсці зноў. І раптам удыхаеш на поўныя грудзі. Упершыню за апошнія гады пахне сапраўднай вясной. Тое, што мне давялося назіраць па тэлевізары за некалькі дзён гарачага сакавіка 2006-го, нагадала бачанае роўна 10 гадоў таму ўжывую. Менскую вясну 96. Маніфестацыі вясны 2006 неспадзявана аказаліся куды больш шматлюднымі, больш арганізаванымі, больш рашучымі за кастрычніцкую плошчу 2001 і пратэсты пасля рэферэндуму 2004. Насуперак дзесяткам крымінальных справаў, сотням арыштаў, тысячам затрыманняў, вынішчэнню незалежнай прэсы і папраўкам у кодэксы, беларускія вуліцы 19-25 сакавіка грымотнымі воклічамі канстатавалі гістарычны факт. Жыве Беларусь! Такое і шумавымі гранатамі не заглушыш. Рэха даходзіць аж да малога сітна. Магутны Божа, як пачатак кожнага дня для намётавага мястэчка, малітва на шматтысячнай плошчы, тысячы вернікаў розных канфесіяў поплеч з заўсёднікамі вулічных акцыяў. Адзіны кандыдат, беларускі патрыёт, які ў дзень галасавання моліцца і ў праваслаўным храме, і ў касцёле, які з'яўляецца на людзях з жонкай, якога прымаюць канцлер Нямецчыны, міністр замежных справаў Францыі, прэзідэнты Польшчы і Літвы. Агучаная для мільёнаў праграма рэформаў, грунтаваная на прыватнай уласнасці, інавацыях і мясцовым самакіраванні. Пасля ўсяго гэтага упершыню за колькі часу адчуваеш пад нагамі краіну. І ў кампаніі, і пасля яе муляла вока. Рэжым высільваецца, каб абаперціся на гэты ж самы, добра зацвярдзелы за 15 гадоў падмурак незалежнасці. Але бясконцыя закляцці за Беларусь, пустаслоўе пра государственны суверэнітэт в саюзе з Расіяй і інтэрнацыянальную беларускую нацыю сведчаць, пераадолець мяжу, якая аддзяляе самабытную Беларусь ад адроджанай Беларусі, Лукашенко не можа. І згодна з непазбежнай логікай гісторыі гэта зробіць ужо іншы. Неаддадзеная ані Крамлю, ані алігархам маёмасць, пераключаныя тэлеканалы, апрацаваная па перыметры ўсіх дзяржаўных межаў масавая свядомасць, усё чакае, каб стаць апірышчам сапраўднай Беларусі,
І галоўная задача беларускага руху пасля вясны 2006 дабрацца да кожнага з 10 мільёнаў беларускіх сэрцаў, каб на грубых і шэрых камянях апошніх 12 гадоў збудаваць нацыянальны дом, напоўніць яго нацыянальнай свядомасцю і, нарэшце, узняць панад ім нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг. Калі 24 гадзіны ў суткі сядзіш у 4 сценах з міліцыянтамі, а яны жартуюць, гэта не вас пад варту ўзялі, а нам суткі далі. Бясконца спрачаешся, даводзіш, выкладаеш. Пачынаеш разумець, што і тыя ж хлопцы ў форме ўжо не саўковыя жаўнерыкі імперыі. Так, яны абараняюць Лукашэнку, бо трэба парадак, яны супраць захаду, бо штаты хочуць усім кіраваць, а з Еўропы сюды ідзе бардак, нарката і вычварэнні, але раз-пораз спрабуюць размаўляць з табой па-беларуску. Не супярэчаць, што Пётр I і Сувора ў гісторыі Беларусі героі адмоўныя і задаволена слухаюць песні свабоды, ды згаджаюцца, што трэба адраджаць традыцыі полацкага праваслаўя, а не капіяваць заснаваную на 300 гадоў пазней Маскву. У сакавіку 2006 Беларусь усё-ткі адштурхнулася ад дна. Калі пасля 2001 года становішча няўхільна пагаршалася, рэпрэсіі былі ўсё больш балючымі, а дэпрэсіі ўсё больш глыбокімі, пачынаючы з вясны 2006 сцятая спружына нацыянальнага руху пачала імкліва выпроствацца. І відавочным доказам гэтаму стала проста д'ябальская гістэрыя рэжыму, бачная кожнаму, у чыёй хаце ідуць БТ і АНТ. Ашалелае галёканне, свіст, ванітоўная хлусня і рагаты рогат тэлевядучых, сілавікоў ды задураных абывацеляў, прыпадкі палітычнай эпілепсіі з кожным кадрам, дзе палымнее бел-чырвона-белае, раптоўна агалілі панічны страх апошняй дыктатуры Еўропы перад крыжам на плошчы, перад сцягам Хрыста, перад нечаканым нацыянальным абуджэннем. Кругласуткавая вахта нават некалькіх соцень чалавек з бел-чырвона-белымі сцягамі ў самым цэнтры сталіцы выклікала эфект асінавага кала з размаху загнанага ў сэрца нячыстага. Магчыма, сакавіку 2006 не хапіла духу, руху, зуху, каб перамяніць Беларусь адным рыўком. Але пераможны прарыў праз ператрусы і арышты, праз крывавыя люстэркі тэлеэкранаў, праз задушаныя страхам душы ўжо зроблены. Дзесяткі сіцінцаў, што галасавалі за Міленкевіча, заўважылі вусціш мясцовага начальства і жах сталічнага афіцыёзу, назіралі за камічным міліцэйскім канваяваннем да прыбіральні небяспечнага хіміка і бачылі бел-чырвона-белыя ўспышкі на паўсвету, ужо прачулі сваю еднасць з дзесяткамі тысячаў мінчукоў, адчулі сябе нацыяй. Світанак, які мужная моладзь на Кастрычніцкай плошчы штодня сустракала спевам магутны Божа, зрабіўся сігналам для ўсёй краіны, званком будзільніка. Пара ўставаць. Ад самага пачатку дарог у Беларусі рушыла нацыянальнае абуджэнне. А цяпер салідарнасць. Алешча страйкуе. Старшыня мясцовай выбарчай камісіі, не інакш за выкананне плану волеўяўлення, акурат пасля выбараў, прызначаны начальнікам лесапункта, павялічыў працоўны дзень на гадзіну. Маўляў, затое зробім выходны ў суботу. Люд спраўна працаваў тыдзень з 8 да 17 у першую змену і ад 17 да другой ночы ў другую. А напярэдадні уікенду новы начальнік выдаў загад. У сувязі з вытворчай неабходнасцю аб'явіць суботу працоўным днём. Здавалася б, вінт не мудрагелісты, накшталт гульні ў напарсткі са скрынямі для галасавання. Але ж гэтым разам народ абурыўся. Раней за былым начальнікам падобныя штукі праходзілі ці не штотыдня. Людзей выганялі працаваць і па нядзелях, і на вялікія святы. Загад на такі выпадак выдаваўся без пячаткі і часцяком нават без подпісу. Бо паводле працоўнага заканадаўства гэткія фокусы могуць і пасады каштаваць. Цішкам лаяліся, але выходзілі. А вось цяпер рабочыя пабачылі свабодныя і справядлівыя выбары. Паглядзелі, што пасля кампаніі ўлада проста перастала саромецца і вырашылі. Досыць. Спадзяючыся, што рабочыя спалохаюцца пісьмовай адказнасці, у канторы разлінавалі аркушы паперы з загадам, напісалі ўсе прозвішчы рабочых і два варыянты – згодны і нязгодны. У другой графе распісаліся ўсе. Штрейкбрэхера не знайшлося ніводнага.
Начальство тэрмінова прыехала ў Алешчу ды заявіла: «Не дамо плану ў гэтым месяцы леспрамгаз зачыняць». «Штогод зачыняеце», — адрэагавалі рабочыя. «Хлусня». Тады ім паабяцалі аплату ў двайным памеры ды прыгразілі, што завадатараў скароцяць. Марна. У суботу на працу людзі не выйшлі. За 8 месяцаў у Сітне мне даводзілася бачыць небагата рэчаў, якія тутэйшыя рабілі разам. І гэта пры тым, што ў вёсцы ўсе адзін аднаму сваякі ці суседзі. Разам прапівалі заробак, пачынаючы з крамнага віна і завяршаючы павальным ужываннем максімкі. Аднадушна, але ціхма, на перакурах клялі начальства, міліцыю, сельсавет ды ўладу ўвогуле. І дружна апусціўшы долу вочы, брылі па загадзе працаваць у выходныя. А зараз, нечакана для саміх сябе, азіраючы паплечнікаў, са здзіўленнем ды неспадзяванай радасцю, адкрыта з'ядналіся супраць уладнага ўціску. Хай сабе, як той казаў, і з непалітычнай прычыны. Але ж з падобнага працоўнага адзінства калісьці пачыналася і салідарнасць. Такое ўражанне, што падзеі сакавіка 2006 у Беларусі скаланулі нейкія глыбінныя пласты масавай свядомасці. У гэтую вясну Беларусь на поўныя грудзі ўдыхае дух салідарнасці. Сотні людзей, незнаёмых паміж сабой і не прыналежачых да палітычных партыяў, збіраліся ўначы ля ізалятараў ды прыёмнікаў, каб сустрэць вязняў. Перадавалі прадукты і цёплыя рэчы, развозілі герояў плошчы па хатах, дзякавалі і абяцалі адно аднаму: наступным разам быць разам. Тысячы наведнікаў інтэрнэту, дагэтуль занятых гульнямі ды тусоўкамі на чатах, некалькі тыдняў ставілі на вушы сталічную міліцыю нечаканымі і вынаходлівымі перформансамі. Дзесяткі тысяч каталікоў, пратэстантаў, уніятаў ды праваслаўных упершыню супольна пасцілі і маліліся да адзінага Бога за свабоду, праўду і справядлівасць у Беларусі. Менавіта акцыі салідарнасці зрабіліся гітом вясны 2006. Бадай што наймацнейшым выклікам гэтаму змагарнаму адзінству сталася шалёная атака КДБ і МУС на малады фронт. На менскіх плошчах рэжым убачыў дзесяткі тысяч маладых, цэлае новае пакаленне, беларускую будучыню, і жахнуўся. Рэпрэсіі разгарнуліся з размахам колішняй справы нацдэмаў. На 5 маладафронтаўцаў былі заведзеныя 3 крыміналкі за графіці. Яшчэ аднаго абвінавацілі ў падрыхтоўцы тэрарыстычных актаў. Яшчэ аднаго ў знявазе дзяржаўных сімваляў. Яшчэ кагосьці ў разгалошванні таямніцы следства. І больш як паўсотні сяброў маладога фронту у 12 гарадах выклікалі на допыт ды абшукалі па 5 крымінальных справах паводле драконаўскага 193 артыкула. Выступ ад імя незарэгістраванай арганізацыі. Пэўна, спадкаемцы Цанавы хацелі рассекчы рух на кавалкі, каб маладафронтаўскія шарагоўцы ды хаўруснікі пахаваліся ў бульбу. Раней часцяком даводзілася назіраць такую дзіўную адстроненасць ад абвінавачаных у крыміналках. Але ў адказ маладафронтаўцы ўжылі адзіную сілу, здольную паралізаваць ды зламаць рэпрэсіўную машыну. Сілу салідарнасці. Масавы збор подпісаў пад зваротам ад імя незарэгістраванага маладога фронту паставіў рэжым перад фактам. Ідэю, рух ды ўвогуле народ судзіць немагчыма. Бо калі з рэжымам змагаецца толькі апазіцыя, яна асуджаная на паразу. Калі ж пачынае змагацца нацыя, асуджаны рэжым. І ў інтэрнэт-гасцёўнях, і ў нашай ніве, і на кухнях тысячы беларускіх галасоў, разбуджаных сакавіком 2006, хорам пытаюцца: а што цяпер? Адказ просты. Цяпер салідарнасць. Штодня. Менавіта тыя, хто ўдзельнічае сёння ў акцыях салідарнасці, падпісваецца ў абарону маладафронтаўцаў, становіцца са свечкамі на немізе, далучаецца да пятнічнага нацыянальнага посту і малітвы, тут і цяпер ствараюць беларускую нацыю. Само адчуванне адзінства, дадзенае Богам кожнаму народу, і ёсць першапачаткам, наймацнейшым грунтам і аснаватворчым падмуркам нацыянальнага абуджэння. Шлях пілігрыма. Калі адбываеш у вёсцы двухгадовую палітычную высылку, ужо падумваеш пра умоўна-датэрміновае вызваленне і раптам даведваешся, што ты тут не першы, а хто-ніхто з палітвязняў 250 гадоў таму па сканчэнні універсітэта прасядзеў у Сітне ўсё астатняе жыццё,
Дзякуеш Богу за лёгкі шлях. Вестка пра майго папярэдніка-дысідэнта, пісьменніка-хрысціяніна, прыйшла, уявіце сабе, са Стакгольма. Яшчэ ўзімку найлепшая ў Еўропе беларуская міліцыя не прапусціла да мяне ў госці кіраўніка прадстаўніцтва Швецыі ў Беларусі Стэфана Эріксана. Цэлая група па захопу затрымлівала і разварочвала шведа ўжо ў Сітне. Пільныя праваахоўнікі не дазволілі нават перадаць мне кніжкі ды прадукты. А раптам вы яго атруціце. Кніжкі дыпламат праз бацькоў усё-такі перадаў. Сярод іх аказалася цудоўнае выданне беларуса Андрэя Катлярчука, які працуе зараз ва ўніверсітэце Стакгольма. «Шведы ў гісторыі і культуры Беларусі». Абавязкова раю прачытаць. Катлярчук літаральна адкрыў у беларускай гісторыі трэцяе вымярэнне. Апроч усходняга, праваслаўнага і заходняга каталіцкага, яшчэ і паўночнае, пратэстанцкае. У надзвычай цікавым даследаванні і полацак варажскіх часоў, і пра шведскі пратэстанцкі рух Рэчы Паспалітай і евангельскія ўплывы са Скандынавіі 20-га стагоддзя. Неўзабаве атрымліваю ліст ад самого Андрэя у працяг шведска-пратэстанцкай тэмы. Па Вялікай паўночнай вайне на пратэстантаў Вялікага княства Літоўскага, што дапамагалі Швецыі і Карлу XII, абрынулася хваля рэпрэсіяў, піша Андрэй Катлярчук. Каталіцкі ўрад зачыняў зборы і школы, натоўпы фанатыкаў палілі бібліятэкі і збівалі пастараў. Шляхціцаў пратэстантаў выціскалі з палітычнага жыцця. Гэткім чынам на службу ў глухі замак Сітна на мяжы з Расеяй трапіў выпускнік Сарбоны, шляхціц-кальвініст Стэфан Алецкі. Пражыўшы ў Сітне ўсё жыццё, у 1757 годзе Алецкі пераклаў з французскай на польска-беларускую макаранічную мову культавую кнігу еўрапейскіх пратэстантаў «Шлях пілігрыма» ангельца Джона Буньяна. Неспавядальныя шляхі твае, Господзе. Кожнаму з пілігрымаў, якія шукаюць цябе, ты вызначыў сваё падарожжа. Аднаго, як Джона Буньяна, што напісаў сваю кнігу ў турме і зрабіўся апосталам рэфармацкага руху, вядзеш праз пакуты да сусветнай славы. Другога, як Стэфана Алецкага, што пераклаў Буньяна для беларусаў ды палякаў, скрозь непрыняццё ды забыццё да раптоўныя згадкі праз чвэрць тысячагоддзя. Трэцяга, Андрэя Катлярчука, што дабраўся ажно да Стакгольма, шукаючы тваіх слядоў у гісторыі праз жыццё на чужыне да захапляючых адкрыццяў для бацькаўшчыны. Нарэшце і мяне, па дарозе з Саўковае РБ да сапраўднай Беларусі спыняеш у простай вёсачцы, якая не перастае здзіўляць глыбінёю гісторыі і насычанасцю сэнсам. Што было ў Сітне часоў Алецкага? Памежны замак, дзе Стэфан кіраваў невялікай залогаю. Мытня на шляху з Пскова да Полацка, на месцы якой дзятва дагэтуль капае старажытныя манеты. Карчма, ля якой любы падарожны можа сёння падабраць ашкепкі даўняй керамікі і дзе, як і зараз, ля крамы ашываліся тагачасныя бражнікі. Расея, з якой сюды цягнулася галеча і наязджалі разбойнікі. Усё амаль як цяпер. Што вартаваў Стэфан Алецкі на мяжы з Расеяй, калі Масква ўжо наўпоўніцу гаспадарыла і ў Полацку, і ў Вільні, і ў Варшаве? Што сказаў бы, калі б даведаўся, што выхаванцы ягоная альма-матэр тыднямі ваююць з урадам, каб іхнія працоўныя месцы не дасталіся усякім палякам, што паляк Ян Павел II ад імя ўсяго каталіцкага касцёла пакаяўся перад іншаверцамі за колішнія рэпрэсіі, а беларускія пратэстанты, якіх ізноў залічваюць да нетрадыцыйнага для Беларусі веравызнання, стаяць паплеч з ксяндзамі ў намётавым гарадку супраць тыраніі. Які шлях прайшоў Стэфан Алецкі? З бліскучай адукацыяй, у пажыццёвым выгнанні, у глушэчы, сярод безнадзёгі, на тле грамадскага ўпадку, гаспадарчага бязладдзя і палітычнай нецярпімасці. Пераклаў кнігу ў духу гэткіх жа гнаных хрысціянаў па ўсёй Рэчы Паспалітай. Не выракся веры, не апусціў рукі, не спыніўся. І вось праз 2,5 стагоддзі зноў завітвае да тысячаў суайчыннікаў, каб падбадзёрыць іх. Вышэй галаву, бывала і горш. Часам нам здаецца, што мясціны шэрыя, часы змрочныя, людзі нудныя, а жыццё марнае. Але менавіта сум сусвету, тлум чалавечы і доўгае чаканне ёсць абавязковай платай пілігрыма за спатканне са святасцю. Спачатку ў кожнага пілігрыма свой шлях.
Кожны пакідае ўласную хату са сваімі думкамі, уласным грахом, пакаяннем ды пакліканнем. Кожны ўяўляе падарожжа па-свойму, размаўляе з Богам асабіста і адольвае цяжкасці самотна. Але па меры набліжэння да мэты сустракае тых, хто ідзе туды ж, куды і ён. І абраны шлях уліваецца ў супольную пілігрымку. Чароды падарожнікаў злучаюцца. На дарозе ўжо хроснае рушанне пад агульнымі сцягамі і харугвамі, з дружнымі гімнамі і шматтысячным рокатам малітвы. І калі дзясяткі, сотні тысячаў вернікаў, паплечнікаў, вандроўнікаў збіраюцца разам ля самай святыні, кожны бачыць на свае вочы, што ягоны няблізкі і цяжкі, але ўпарты асабісты шлях у рэшце рэшт вёў да ўсеагульнага нацыянальнага абуджэння. Быццё 26-21. У сітні манашкі пасяліліся. Якія яшчэ к чорту манашкі? Адна пажылая, другая маладзейшая, каля рэчкі кватаруюць, прапаведуюць, кніжкі раздаюць, па хатах ходзяць. Секта, гнаць іх адсюль, дзяцей чмураюць. Егавісты ці якіх там? Пераксцейся, у іх усё пра Хрыста. Чуткі ў вёсцы распаўсюджваюцца з маланкавай хуткасцю і абавязковым эфектам сапсаванага тэлефона. Евангелісткі, што прыехалі сюды з Менска з місіяй, на ўездзе каля палаты ўсё яшчэ манашкі. У цэнтры, ля гаража, ужо сектанткі, а падалей на хутарох увогуле сатаністкі. «Абяцалі за мяне маліцца», смяецца ва ўсе зубы работнік Олег. Ані ў тое, што будуць маліцца, ані ў саму малітву ён проста не верыць. «А мне пажылая па галаве пагладзіла, і я ж узбудзіўся». У лысага Сашы хіміка думкі толькі пра гэта. «Думаеце, з самога Менска яны пра Бога расказваць сюды прыехалі?» Няхідна шчырыцца Алена, кабета стае ж вуліцы. Самі верніцы адной з менскіх евангельскіх грамадаў тлумачаць. Пачулі, што ў Беларусі ёсць такая вёска – Сітна. А Біблія піша пра калодзеж жывой вады, выкапаны ў Палесціне патрыархам Ісакам і названы Сітна. У святым пісьме выпадковасцяў не бывае. Прыехалі паглядзець. Глядзім. І капалі рабы Ісакавы ў даліне і знайшлі там калодзеж вады жывой. Быццё 26-19. У Бібліі, ды ўвогуле, вада сімвалізуе Слова Божие. Такі калодзеж сведчыў Божаму народу пра зямлю абяцаную. Невыпадкова неверуючыя філістымляне, цяперашнія палесцінцы, як паведамляе кніга быцця, зацята спрачаліся за гэтую студню, што Ісак назваў Эсекам з габрэямі. Сёння ўвесь свет назірае за незакончанай барацьбой, пачатай яшчэ тады, 4000 гадоў таму. Выкапалі другі калодзеж, спрачаліся і таксама і за яго, і ён даў яму імя Сітна. Быццё 26-21. Місіянерак, якія за тыдзень абышлі ўсю вёску ад дзвярэй да дзвярэй, быццё сучаснага Сітна ўразіла да глыбіні душы. Людзі жывуць страшэнна і вельмі незадаволеныя. Але не вераць у Бога, не вераць увогуле, што дабро пераможа зло, не ведаюць нават, навошта яны жывуць, і ад безнадзейнасці співаюцца. Які там калодзеж? Слухаю місіянерак і згаджаюся. Калі б наша перамога залежала тады ад пратэставых настрояў, прагі дабрабыту і банкрутства ўлады, малое Сітна ўжо даўно б абвесціла на тэрыторыі сельсавета БНР. Але ані ленінская фармулёўка рэвалюцыйнай сітуацыі, ані марксісцкае быццё вызначае свядомасць тут не дадуць рады. Бо якраз асавечаная, спітая, пазбаўленая і беларускасці, і боскасці свядомасць скразіць у кожным дзіравым плоце, кожным пустым позірку, у кожнай каліўцы сіцінскага быцця. Праўда, студні ў Сітні нягожыя, неглыбокія, часцяком нячышчаныя, на вёдрах застаецца брудны налёт, запушчаныя словам. Каб дабрацца да чыстае вады, трэба капаць глыбей. Дзе ж здабыць крышталёвую крынічную свядомасць, якая можа вызначыць годнае беларускае хрысціянскае быццё? Калодзеж якой глыбіні трэба выкапаць тут, у Сітне, каб дастаць да жывой вады, што 1000 гадоў таму вымкнула ў палату і ўспаіла першую сталіцу беларускай дзяржаўнасці. Пэўна, трэба капаць самае менш да часоў шляхціца Завальні,
калі адмова ад Бога і радзімы пачала нараджаць у свядомасці вяскоўцаў Полацчыны фантастычную нечысць. Яшчэ глыбей, да мяжы Еўропы і імперыі, якую тут 2 стагоддзя вартавала сіцінская фартэца. Да пепелішча самой фартэцы, заснаванай Іванам Жахлівым і спаленай Сцяпанам Батурам. Трэба ўнурыцца ўглыб да самых сцежак першага хрысціянскага прапаведніка Беларусі, Торвальда Вандроўніка, які абвяшчаў Хрыста ў ваколіцах Полацка і якога тутэйшыя паганцы з берагоў Палаты тысячагоддзя таму сустракалі гэтак жа, як сёння сіцінцы евангелістаў. На самым дне, калі ўжо не стане змогі, калі сонечнае святло ў гары падасца поўней сярод цёмнай начы, а пад рыдлёўкай нарэшце забурчыць крынічка, мы зразумеем. Свая студня жывой вады, глыбокая гісторыя, лёсы невядомых святых і скарбы слова Божага, стояныя ў кожнай вёсачцы беларускай глыбінкі. І калі зямля адкапаных наноў студняў, з якіх чарпаюць штодня, напоўніцца адлюстраваннем неба, мы здолеем наталіць нашу самую пякучую смагу, смагу нацыянальнага абуджэння. Максім, Максімка і Вікторыя. Новаму майстру, маладому спецыялісту, хлопцу са Стаўпетчыны, прысланаму ў леспрамгас паводле размеркавання з Менскага тэхналагічнага універсітэту, яшчэ ўвосень мінулага года сітна нанесла ўдар сходу і паддых. «Як цябе клічаць?» – працягваючы руку, абыякава запытаў брыгадзір. «Максім», – адказаў хлопец, нічога не падазраючы. «Як-як?» – брыгада стаіла дыханне. «Ну, Макс? Максімка?» Мужыкі выбухнулі рогатам, жанчыны захіхікалі. Назаўтра начальнік, адмыслова прыехаўшы на працу, распарадзіўся. Новага майстра называць толькі па бацьку – Міхалыч. Спярша мне ніяк не ўдавалася ўцяміць, чаму леспрамгасаўскае начальства гэтак упарта дамагаецца, каб з Полацка лесу прысылалі тых маладых спецыялістаў. Можа, каб умацаваць і мадэрнізаваць вытворчасць? Але сам лад вядзення гаспадаркі пераконваў у адваротным. Можа, спрацоўвала, так сказаць, адвечнае чалавечае імкненне перадаваць свой досвед новаму пакаленню, але выпускнікоў толкам нават не стажыравалі. Можа, спадзяваліся, што хтосьці з маладых поўных сілаў і жадання пацягне гэтую дабітую вытворчасць на сабе? Але ніякай прасторы для дзеянняў, а тым больш ініцыятывы новенькім тут ніколі не давалі. Звычайна іх адразу ставілі на адказны ўчастак і пачыналі лупіць 3 скуры за ўсё, што маладыя ведалі і не ведалі. Максіма, выбачаюся, Міхалыча, мы бачылі штодня ва ўсё больш змрочным настроі. Яго зрабілі скрайнім па адпраўцы вагонаў з лесам. Цяпер усе шышкі за неякасную распілоўку ды сартаванне дрэва, хібы пагрузкі і затрымкі паставак натуральна валіліся на яго. Некалькі разоў полацкія нарыхтоўшчыкі, спажыўцы і экспарцёры пагражалі яму судом па ўсіх здарэннях на вытворчасці, і ў самой вёсцы яму даводзілася тлумачыцца з участковым. Неспадзяваны штраф за пажарную бяспеку давялося таксама кампенсаваць з уласнага заробку. Урэшце, 24-гадовы дыпламаваны спецыяліст з вышэйшай адукацыяй на чарговую прапанову мясцовых выпівохаў далучыцца да супольнага распіцця славутае Максімкі махнуў рукой. «А, налівай!» Кілбасіла Міхалыча пасля гэтага 3 дні. Як ён сам прызнаваўся, балела ўсё. Ані есці, ані піць не мог. Увесь час ванітавала. «Нічога, гэта з непрывычкі», – падбадзёрывалі майстра падначаленыя, паляпваючы па плячы. «Тут уцягнуцца трэба». Міхалыч толькі моўчкі хітаў галавой. «Уладу мяняць неабходна», – нават не казаў, а стагнаў Міхалыч. «Але я не веру, што вы гэта зможаце». «Мы з табой?» – адказваю. «Зможам». «Ай!» – уздыхнуў ён. «Пайшлі лепш мульцікі паглядзім». На камп'ютары ў Міхалыча я ўпершыню пабачыў вядомы мультклуб з Лукашэнкам і, як казаў майстар, інструктаж для штабелёўшчыкаў. Жудзік, рызня бензапілой у Тэхасе. Перад раством я нарэшце ўбачыў Міхалыча непрыхавана радасным. «Паша», – зяючы паведаміў ён, – «у мяне свята. Праз месяц абуваю боты». Цішком ад начальства Максім з'ездзіў у ваенкамат і зрабіў тое,
што і не сніцца студэнтам нават у страшным сне. Сам папрасіўся ў войска. З'ехаў ён на прадвесні і пакінуў па сабе тужлівае ўражанне. Здавалася, маладым тут проста не выжыць. А ў самы разгар сакавіцкіх падзеяў замест Максіма прыехала новая майстрыца. Вікторыя. Назвалася рабочым высокая бялявая дзяўчына гадоў 25. Вікторыя, значыць, перамога. Буду тут працаваць. Ці доўга? З сумневам запыталіся рабочыя. Да перамогі. Што характэрна, Вікторыя ў дадатак аказалася Віктараўнай і ўзялася за справу з імпэтам сапраўднай пераможцы. Перш за ўсё павяла барацьбу з п'янкай. Пасля некалькіх разбітых на працоўным месцы бутэлек і звальненняў алешчынскі зялёны змей засіпеў і адпоўз у хмызнякі. Затым паставіла пытанне рубам перад начальствам. Усе правы і абавязкі паводле працоўнага кодекса. Для вас таксама. Заляпіла пару поўхаў тым, хто распускаў рукі. Я замуж выходзіла не для таго, каб мяне іншыя мужыкі лапалі. Вікторыя каталічка, родам з Крулеўшчызны ў Докшыцкім раёне. Прыехала ў Сітна гэтак жа паводле размеркавання. Пасялілася з мужам, маладым лесніком, у нашым інтэрнаце, але ўжо нагледзела сябе дому ў Алешчы. Здымем, будзем жыць. Можа, і на сваю хату заробім. Вікторыя Віктараўна лічыць, што ў Беларусі нельга аб'ядноўвацца з Расеяй і трэба вяртацца да сваёй гісторыі і культуры. Мы самі еўрапейцы, кажа Віка, і нават на працы носіць значку «За свабоду». Толькі не падумайце, што Вікторыя нейкая жалезная лэдзі і майстарскі хлеб даецца ёй лёгка. Найчасцей яе можна ўбачыць бледнай і сцятай. Яна перажывае кожную сутычку, нервуецца і закусвае вусны. Але ў вачок замест тужлівыя максімавыя смугі, так падобнай да багны, у яе ясным шляхам блішчыць вера ў перамогу. Гляжу фотаздымкі з вянчання Вікі з Раманам у знакамітым масарскім касцёле, на белую з чырвонай шнуроўкай вясельную сукенку і згадваю. Менавіта такія, адкрытыя, шчаслівыя юныя беларускія абліччы на тле бел-чырвона-белага я ўжо бачыў гэтай вясной на плошчы Каліноўскага. Тое, што маладыя хочуць жыць на гэтай занядбанай зямлі, хочуць працаваць і рабіць вёску прыгажэй, як сад у мосарскім касцёле. Першая прыкмета, што нават у глыбінцы, на дне Беларусі, з новым пакаленнем ужо крынічыць нацыянальнае абуджэнне. Адкрыццё шляхціцы завальні. Пэўна ж, пра гэты край Баршчэўскі ў шляхціцы завальні піша. Запытвалі менчукі, прыязджаючы ў Сітна. Менавіта. Ды шчыра сказаць, да часу мяне гэта абыходзіла. Прачытаўшы шляхціца яшчэ калісьці ў школе, лічыў, што казачны трымценнік 19 стагоддзя не чытво для сучаснага хрысціяніна. Але, калі томік Баршчэўскага прынёс мне Роберт Багарат, той самы, які слухае радыё «Свабода» з пачатку вяшчання, і паказаў, што тут тройчы згадваецца Сітна, мне чыста дзеля ветлівасці давялося перагарнуць колькі старонак. І мой колішні стэрэатып як прыпячатала. Вось да чаго даводзіць п'янства і зухаватасць бязбожная. З фантастычнага аповеду яўна патыхала сіцінскай рэальнасцю. Пачаў перачытваць, і перада мной раптоўна адкрылася добра вывучаная за 10 апошніх месяцаў карціна. Настрой тутэйшага насельніка гэтак выяўна перададзены Баршчэўскім і праз 150 гадоў застаўся той самы. Жыхары гэтага краю, а менавіта полацкага, невельскага ды себежскага паветаў, спрадвеку пакутуючы, зусім змяніліся характарам. На іх тварах заўсёды адбіты нейкі смутак і змрочная задумлівасць. У іх фантазіях увесь час блукаюць нядобрыя духі, якія служаць злым панам, чараўнікам і ўсім непрыяцелям простага люду. Адразу пазнаеш зямлю, з якой 1000 гадоў таму пачалася Беларусь і якая ўяўляе цяпер сабою цьмянае дно. А прыглядзеўшыся, а людцы мае, бачыш тых самых пачвараў, якія насялялі старонкі шляхціца завальні. Лесавікі, п'яныя, дык страшнейшыя за фінскіх монстраў з Еўравізіі, кабеты-інсекты, зморшчаныя ад злосці і максімкі, якія прагудуць вам вушы пра нашага прэзідэнта. Карузлікі, дзеці алкаголікаў, што днямі корпаюцца на сметніках,
ганяюць па вёсцы жывёлу ды птаства і праводзяць мінака дзікаватым позіркам. Лёкаі, што сябруюць з нячыстым дзесьці ў мясцовых уладных структурах і маюць праз гэта падазронае багацце. Тады, у часы пана Завальні, уся грамада нячыстай сілы, хаця і панавала над краем, але адступала перад воляю пабожнага. У нас яшчэ, дзякуй Богу, шануюць святую веру, а д'ябал ад крыжа і малітвы уцякае. А цяпер ужо не шануюць. Бог ёсць, толькі мы ў яго не верым. Быццам плачка, блукае багамолка, упрошвае сельсавет ды полацка-глыбоцкую епархію пабудаваць тут царкву. Марна. І вось паўстаюць у сітне страшыдлы, куды жахлівейшыя, што і не сніліся сучаснікам Завальні. Драпежны леспрамгас, які быццам агромністы караед выгрызае лепшыя полацкія лясы гектарамі, пакідаючы толькі скалечаныя тралёвачнымі гусеніцамі і вываратнямі пусткі. Гіганцкая чорная мытня, што аблытала шчупалкамі ўсе тутэйшыя дарогі, распладзіла зграі ваўкалака ў пагонах, ды начамі аж стоган стаіць, высмоктвае з беларускай зямлі ўсе скарбы. Жудасны палігон, які разарыў ды працяў жалездзем і танкавымі дырэктрысамі цэлы павет. Нібыта дракон час ад часу прачынаецца з пачварнымі сутархамі, грымотамі і зарывам да небакраю. Крэпасць Івана Жахлівага, даўно спаленая, але няўмольнай зданню прысутная ў свядомасці кожнага вяскоўца, каб вартаваць рабства паняволенай краіны. Нарэшце, Максімка, вогненны дух, існы амаль у кожнай сіцінскай хаце, які кідае людзей у эпілепсію, прымушае іх дурэць, біцца адно з адным і накладаць на сябе рукі. Сядзіш у інтэрнаце цёмнымі вечарамі, быццам сам Завальня ў сядзібе. Штодня прымаеш усё новых падарожных, вяскоўцаў, хімікаў, прыезджых паплечнікаў, чуеш усё новыя і новыя страшныя гісторыі і думаеш. Рыхтык словамі з Баршчэўскага. Не спіць злы дух, усюды шкодзіць людзям і заўсёды сябруе з тымі, хто забывае пра бліжніх сваіх. У наш век вампірскіх жудзікаў, бэтменаў і Гары Потэраў сэнс кнігі Баршчэўскага звычайна зводзяць да аднаго сумнеўнага аргумента. Маўляў, нашая беларуская мазгаўня здольная спараджаць жахі не горшая, чым у Хічхока ці Кастанеды. Між тым, у адрозненне ад згаданага псіхадэлу, кожная гісторыя Баршчэўскага завяршаецца настойлівай і трапнай мараллю. Самая жахлівая нечысць, што плодзіцца ад бязбожжа, страху ды беспамятства, перамагаецца боскай верай і любоўю ў тваім уласным сэрцы. Як напісана ў Бібліі. Упакорцеся Богу, успраціўцеся д'яблу, і ён уцячэ ад вас. Ад Якава 4:7. Заключныя словы Завальні да Янкі запавет кожнаму вандроўнаму беларусу, які раптам апынуўся пасярод пачвараў. Ідзі ў свет, шукай сабе долі, любі Бога, бліжняга і праўду. Воля творцы цябе не пакіне. Калі спаткаеш дзесьці там шчаслівейшых ад нас людзей, не забывай пра пакуты сваіх землякоў. Няхай твая малітва да Бога лучыцца з іх малітвамі. Можа, калі-небудзь і нашыя дзікія пушчы і лясы загучаць весялосцю. Бог магутны і міласердны. У боскасці і беларускасці апошнія стагоддзі было багата смяротных ворагаў. Але калі не дрэнцявець перад імі, не палохацца, не хавацца ў бульбу, раптам адкрыеш, што ўсе гэтыя пачвары народжаныя сном нашага ж розуму. І пераканаешся, каб скончыць валадарства нечысці на нашай зямлі, нам патрэбнае проста нацыянальнае абуджэнне. Олена Елена Алена. Алена – прыёмшчыца на леспрамгасаўскай эстакадзе. Мажная кабета гадоў 40. Жывое нацыянальнае пытанне. Нарадзілася Алена ва ўкраіне пад Крэменчугом. У пашпарце запісаная Оленай. Затым сям'я вайскоўцаў пераехала на далёкі ўсход. Якраз там Елена пазнаёмілася з беларусам Сяргеем з Малога Сітна, што служыў у бацькавай вайсковай часці, і перабралася ў Беларусь, дзе на пачатку 90-х атрымала грамадзянства ўжо як Алена. «Не магу зразумець, хто я», – кажа Олена Елена Алена. «Украінка? Расіянка? Беларуска? Аж расстройваюся». У выніку такога расстройства
А мо расстройства? Алена штодня выяўляе 2, а то і ўсе 3 свае натуры. Калі ў леспрамгасе дураць рабочых, хімічаць з заробкам або парушаюць працоўны кодэкс, у Алены закіпае казацкая кроў. Яе гучны выкрывальны голас грыміць у канторы і на эстакадзе. Начальству дастаецца і ў вочы, і за вочы. Астатнія толькі нясмела падтакваюць ды ківаюць галавамі. З палаючым позіркам і металёвай лінейкай для вымярэння дыяметру бярвення яна пераўтвараецца ў праўдзівую Юлію Цімашэнку толькі што без славутае касы. А вось падпіўшы, Алена расхінае нараспашку сваю загадкавую рускую душу і сумуе па далёкім усходзе. Гэта лес? Грэбліва ткне яна пальцам у алешчынскі танкамер. Во тайга — гэта лес, азёры, лужыны, якія цінай пазарасталі. А там акіян. А і няма тут нічога ў гэтай Беларусі, чаго я сюды перлася. І ўсё ж праца, руплівая, дбайная, засяроджаная, выдае ў Алене чалавека з беларускім сэрцам. Алена гадуе 2 дзяцей, урабляе гарод, глядзіць жывёлу, адпрацоўвае змену ў алешчы, займаецца грыбамі-ягадамі, а ў дадатак штовесну разбівае клумбы ля хаты і канторы. Дарэчы, і размаўляе Алена на класічнай трасянцы, хіба што з тутэйшым мяккім «р». Ряка, бряўно, рябёнак. Мая хімія толькі пачыналася. Украінскія памаранчавыя былі на хвалі папулярнасці, і Алена фарсіла па вёсцы. А вось збяруся, паеду да Ющанкі, я ж украінка. Пасля хвалі тэлевізійнай прапаганды і скандалаў у Кіеве аранжавы настрой быў хуценька дэзавуяваны. Ну, хахлы, і раздрай навялі. Ды мне ўсё роўна, я ж расіянка, у мяне Пуцін прэзідэнт. А калі чарговы раз грымнула на Каўказе, пачала пляваць цераз левае плечо. Тьфу-тьфу-тьфу, каб малых туды не падпраўлялі. Дзякуй Богу, што мы беларусы. Найвялікшая мара Алены з'ездзіць да радні на далёкі ўсход. Але ж і далёка той усход. Што машыною, што цягніком тыдні 2, а яшчэ з дзецьмі. А тут па тэлевізары ўсё гамоняць пра расійска-беларускае братэрства. Паша, ты ўсе гэтыя верхі ведаеш. Да каго нам звярнуцца, каб дапамаглі? Ага, мяркую. Праверым-ка на вшывасць гаспадзіна Барадзіна. Знайшоў ёй адрес сакратарыята Саюза Беларусі і Расіі ў Менску. Тыдзень Алена дзяўбла ўсе службы і прыёмныя галоўнага ўпраўлення славянскага адзінства, дзе яе вадзілі за нос, ды адфутбольвалі, ды ўрэшце вылаялася. Гары ён гарам, той саюз! Расстройваецца ці раздвойваецца ў малым сітні не адна Алена. Кранаўшчык Іван Ярыца са знаўствам распавядае, што ў яго імя расейскае, а прозвішча польскае. Польскім паходжаннем ганарыцца Вікторыя, з дзявочым і цалкам ліцвінскім прозвішчам Закрэўская. Рабочыя Юры ды Мікалай, самі невельскія, называюцца расейцамі, але жыць ды працаваць у Расіі не хочуць. Столькі, аказваецца, тых, хто свядома ці падсвядома унікае сваёй беларускасці, што ў пару гукаць: «А хто там ідзе? А хто там ідзе ў агромністай такой грамадзе?» Тутэйшы люд гатовы называць сябе беларусамі толькі калі гэта нешта дае. А такіх нагодаў, што ў малым сітні, што ў Полацку, што па БТ, для іх вобмаль. Мае расповеды пра ВКЛ ад мора да мора, адну з першых у свеце друкаваных бібліяў і 10 нобелеўскіх лаўрэатаў, якія паходзяць з Беларусі, вяскоўцы слухаюць як легенды старажытнай Грэцыі. Маўляў, калі гэта праўда, дык чаму ў школе не вучаць? У газетках не пішуць, па тэлевізіі не паказваюць. Вядома, нельга вінаваціць людзей, калі 12 гадоў ім пудраць мазгі пра славянскую еднасць ды другасную тутэйшасць. Калі іхнай радзімай называюць то Русь, то СССР, то РБ, а на адкрыцці нацыянальнай бібліятэкі аказваецца, што нам не стае драпежнага нішчыцеля беларускасці – Сталіна. Факт, што рэжым са сваёй ідэалогіяй інтэрнацыянальнай беларускай нацыі культывуе ў мясцовай свядомасці шызафрэнію. Уратаваць беларускі народ ад такіх расстройстваў, надаць яму пэўнасці і радасці адчування самога сабе, унікальнага, непаўторнага, цудоўнага, каб беларусы дарэмна не снілі сябе расейцамі, палякамі, літувісамі, украінцамі, можа толькі нацыянальнае абуджэнне.
Дзеці малога сітна. Аднойчы у алешчынскую сталоўку, дзе абедалі рабочыя, басанож зайшло мурзатае ўскудлачанае дзіцё гадоў 5 у бясформеннай вопратцы. Падаючы сталоўшчыцы заціснутыя ў кулачку 100 беларускіх рублёў, ледзь дацягнулася да акенца, тоненькім галаском, які выдаў ёй дзяўчынку, папрасіла: «Мама сказала, вы мяне пакорміце». Сталоўшчыца спачатку разгубілася: «Што ж я табе, дзетачка, на 100 рублёў дам?» Рабочыя загулі: «Ты ўжо нам не далівай, але ёй пакладзі поўную міску». Слёзы навярнуліся на вочы пазней, калі дзяўчо, ледзь уладкаваўшыся за вольным столікам, пачало нават не сёрбаць, прагна хлябтаць той гарачэнны суп, на які дзьмухалі і здаровыя мужыкі. Недагледжаныя, галодныя дзеці з сем'яў алкаголікаў не навіна ані ў Сітне, ані ў Віцебску, ані ў сталічным Менску. Але тут мяне ўразіла напавал тое, адкуль гэтых дзяцей так шмат. Бацькі, імкнучыся атрымаць сацыялку, наўмысна плодзяць па 3-4 дзіцянят, маюць тыя ж славутыя $250 ды прапіваюць. Натуральна, дзеці з тых грошай не бачаць ані цацкі, ані цукерчыны. А тым часам бацькі з забяспечаных сем'яў скардзяцца, што ад гэтых алкашовых выплаткаў у школе вечна бруд і вошы. Усіх хітрасплеценняў сіцінскай сямейнасці не здолее апісаць аніякая генеалогія. Калі мне, удакладняючы спісы выбаршчыкаў, давялося высветліць ва ўчастковай камісіі прычыну адсутнасці ў тых спісках некалькіх рабочых леспрамгаса і іхніх сваякоў, працэдуру штохвіліны суправаджалі выбухі рогату. «Такі і такі, муж гэткай? Ага, ды ў яе такіх мужоў па ўсём Сітне. А той сын гэтага? Ага, ведаем мы, хто ягоны бацька. Гэты сужыцель, тая сужыцелька, у яе свае прозвішча. Той увогуле байструк». Афіцыйна зарэгістраваных мужоў і жонак на кожнай вуліцы Сітна можна пералічыць па пальцах. Вядома, ідзецца пра тых, хто распісаўся ў мясцовым клубе, які выконвае функцыю ЗАГСа. Пра належнае вянчанне і царкоўны шлюб няма і гаворкі. Паўвёскі плаціць аліменты або утрымлівае кагосьці. Глыбіню тутэйшай распусты можна ўявіць, жывучы ў адным інтэрнаце з хімікамі і рабочымі з іншых вёсак. Некалькі кабетаў няпэўнага ўзросту штовечара пасвяцца ля рабочых, а адныя і тыя ж дзяўчаты 14-20 гадоў абслугоўваюць за шклянку максімкі і міску супу суседзяў хімікаў, якія мяняюцца ці не штотыднёва. Начныя разборкі за сценкай, калі малалетнія шлюхі на падпітку высвятляюць, чаму гэта не ў сваю чаргу тут учора начавала Светка, а не якая там Алеська, і хто каго кахае, наколькі мярзотныя, настолькі і звычайныя. Падлічыць, колькі ў малым Сітне робіцца абортаў, як вы разумееце, практычна немагчыма. Многія з тых жанчынаў, якія садзяцца на рэйсавы аўтобус або выпраўляюцца ў Полацк па прадукты, дарогаю зойдуць у клініку. Агулам кажучы, амаль у кожным беларускім сельсавеце за апошнія 12 гадоў ціхай сапай адбыўся свой беслан з сотнямі дзетак-ахвяраў. Ёсць у Сітні і дзіцячы садок. Малых каля 30. Ды толькі бацькі пастаянна нарыкаюць то на кепскае харчаванне, то на серыялы, якія нянькі днямі глядзяць разам з дзецьмі, а потым якое-небудзь 4гадовае дзіцё лезе да мамы цалавацца ў засос і тлумачыць, што так Хуаніта з Рамірысам па тэлевізары робяць. Безумоўна, ёсць тут і добрапрыстойныя, забяспечаныя сем'і, але звычайна з адным, максімум 2 дзецьмі. І гэтыя дзеці, ледзь толькі асвоіўшы машынкі ды лялькі, ужо рыхтуюцца вырасці, вывучыцца і з'ехаць адсюль куды далей. Якім чынам уратаваць дзяцей малога Сітна ў Новай Беларусі? Дзіцячыя сацыяльныя выплаты, гарантаваныя нацыянальным бюджэтам, мусіць кантраляваць мясцовая ўлада, а не райвыканкам. Толькі тады пад штодзённым наглядам пагроза страты бацькоўскіх правоў прымусіць тых гора бацькоў траціць грошы на дзяцей. Моцная сям'я з вянчаннем у царкве і афіцыйнай рэгістрацыяй павінна стаць найпершым стандартам сацыяльнай рэкламы. У сужыцельстве? Разведзённая? Не жанаты? Плаці падатак. Ліцэнзіі тэлеканалаў, асабліва кабельных, што бамбардуюць падлеткавую аўдыторыю прапагандай распусты, трэба перадаць сямейным, пазнавальным, адукацыйным і хрысціянскім медыям. Ператварыць сваё мястэчка, сваю вёску ўласнымі рукамі ў квітнеючы цуд.
скразная ідэя новай дзяржаўнай сярэдняй адукацыі. Плюс нядзельныя школкі пры цэрквах, касцёлах і дамах малітвы. Нацыянальны універсітэт, ліцэі і гімназіі па-беларуску. Аборты. Паводле статыстыкі, сёння іх у Беларусі больш, чым нараджэнняў. Забойства ненароджаных дзяцей мусіць быць забаронена. Нядаўна чытаў, што ў польскіх кляштарах пачалі адчыняць вокны жыцця, куды можна таемна перадаць немаўля. Гадаваннем і выхаваннем кінутых дзяцей мусіць займацца не дзяржава, а царква з дапамогай бюджэтных субсідыяў. Толькі тады, калі беларускія дзеці пачнуць марыць, як вырастуць стаць не бандытамі альбо мільянерамі, а дактарамі ды святарамі, зробіцца ясна, што краіна ахопленая нацыянальным абуджэннем. 120 000 кіламетраў. Гэта ў Магілёве ўсё мераюць на кіламетры. 3 кіламетры шчасця казалі мне пра маладую беларускую сям'ю, у якой нарадзіўся сын. О, 10 кіламетраў праблемаў. Так у 2 словах аналізуюць стан справаў у мясцовай дэмакратычнай кааліцыі. Яму да патрыёта 100 кіламетраў. А гэта пра вядомага земляка, які апошнім часам усё часцей і часцей гаворыць пра незалежнасць. І ўдакладняюць. Паўзком, на каленях. Цяпер у Магілёве на хіміі сядзіць маладафронтавец Артур Фінкевіч. Самага маладога палітвязня штодня прыходзяць падтрымаць магілёўцы, прыязджаюць мінчукі. Чытаю пра гэта і згадваю, як пару гадоў таму адзін з тамтэйшых адраджэнцаў безнадзейна махаў рукой. Ды тут нікому нічога не трэба. Усе самі сабе, хата з краю. Якая салідарнасць? Пра што ты гаворыш, дзе яна? І дзьмухнуў у паветра і развёў рукамі. Няма. Год адсеткі на лесанарыхтоўках самы час, каб спраўдзіць, ці існуе беларуская салідарнасць. Замерыць яе ў малым сітне. Па-магілёўску. Па-магілёўску. У кіламетрах. Кожны візіт, кожны госць, хто і адкуль у мяне ў асобным сшытку запісаны. Больш за 260 чалавек. Лічу, колькі праехаў каторы з іх, сюды і да хаты. Падсумоўваю і атрымліваю неверагодную лічбу. 120 000 кіламетраў. 3 зямныя экватары. Беларускай салідарнасцю ў адным асобна ўзятым выпадку і толькі за год, аказваецца, можна тройчы абагнуць зямны шар. Нават з найбліжэйшага Полацка дасюль далекавата. 50 кіламетраў. Але менавіта полацкая салідарнасць усе гэтыя месяцы давала мне і хлеб надзённы, і духоўную ежу. Міждэнамінацыйная дэлегацыя полацкіх хрысціянаў, праваслаўны каталік ды уніят з уніяткаю, завезла сюды бульбы і гародніны, у дадатак і ката-партызана. Сябры незалежнага прафсаюза шклавалакна ці не штомесяц прыязджалі з пакункамі харчу ды вопраткі. Арганізатары агратурызму з Мёраў з вясковымі прысмакамі. Лідары мясцовай апазіцыі Алексей Трубкін ды Васіль Галавацкіх забяспечвалі газетамі. Каталіцкая пісьменніца Ірына Жарнасек прывозіла постную ежу ды вітаміны. Грэка-каталікі перадавалі рэлігійную літаратуру. Самым жа частым госцем быў пісьменнік Вінцэй Смудроў з нязменным свабодаўскім дыктафонам. Віцебская салідарнасць, у сваю чаргу, дамаглася для мяне адпачынкаў і арганізоўвала транспарт. Немагчыма апісаць, колькі разоў бацькі падымалі на вушы ветрынскую, полацкую і віцебскую міліцыю пасля кожнага парушэння ці абмежавання маіх правоў. Падчас аднаго з такіх вэрхалаў уражаны опер са спецкамендатуры прызнаўся: «Самая моцная партыя, Павел Константинович, партыя бацькоў». Сябра сям'і Вадзім Баршчэўскі, Хрыстафор Жыляпаў, лідар абласнога фронту Кастусь Смолікаў, што раз садзіліся ў машыны ды ехалі да Сітна. Валер Шчучкін, пасля якога любога барадатага наведвальніка сустракаюць захопленыя воклічы сіцінцаў. «О, Алексеич!» Ярослаў Берніковіч з Глыбокага, каталіцкія, уніяцкія, пратэстанцкія святары з Полацка ды Лепельскага раёнаў зрабіліся ў малым Сітні ўжо сваімі. Больш за ўсё наведванняў было з Менска. Сталічная салідарнасць арганізавала ў глухой лясной вёсцы агмень цывілізацыі. Рэдакцыя нашай Нівы прывезла сюды побытавую тэхніку ды аптэку лекаў. Генерал Фролоў – тэлевізор,
Маладафронтаўцы, радыёпрымач, дэлегацыя беларускага пэн-цэнтра на чале з Владзімірам Некляевым, Лявоном Баршчэўскім, Владзімірам Коласам ды Владзімірам Арловым цэлую бібліятэку мастацкай літаратуры. Ініцыятыўная група БХД, кубаметр кансерваў, састаўлены ў масіўную вежу проста на падлозе, ён яшчэ доўга выклікаў у сіцынцаў святарнае трапятанне. А што, Амерыка ўсіх у вашай партыі так забяспечвае? Падзеі Польшчы, быццам на тэлеэкране, мне паказвалі запісаныя фільмам на ноутбуку Вячеслава Сіўчыка, які сябры з бацькаўшчыны прывезлі разам са святочным сталом. Доўга смяяліся з прапановы занесці такі сервіс у рэестр паслугаў МУС. Сіцінцы і алешчынцы хаваліся ад камеры Юр'я Хашчавацкага, унікалі аб'ектыва фотоапарата Пётра Васілеўскага, скардзіліся на начальства ў мікрафоны Геннадзя Барбарыча, Тацяны Меленчук ды Александра Старыкевіча. Узгадвалі, што кніжкі Арлова стаяць у іхняй бібліятэцы і не верылі, што гэта ходзіць па лузе ён сам. Маладафронтаўцы і зуброўцы, гурбы камуфляжныя моладзі з бел-чырвона-белымі значкамі ды шаўронамі, пакідалі ўражанне, што ў вёску ўвайшоў сапраўдны беларускі партызанскі атрад і ўлада перамянілася. Ну а як сустракалі Александра Меленкевіча, кавалькада з некалькіх машынаў, каманда суправаджэння на чале з Сергеем Калякіным, фотаўспышкі, лепш за ўсё сведчаць вынікі алешчынскіх праймерыз, дзе адзіны атрымаў 70% галасоў супраць 10 у Лукашэнкі. Падчас другога нядаўняга візіту спадару Александру ў вёсцы проста не давалі праходу. Прасілі дапамагчы з рамонтам хаты, падняць леспрамгаз, павысіць заробкі. Панаехала гасцей і з астатніх абласцей. Евангельскі пастар з Койданава цэлы дзень чакаў мяне з полацкай царквы. Мае дзядзькі з Гомельшчыны дабіраліся сюды 2 сутак. Берасцейскія маладафронтаўцы арандавалі мікрааўтобус, каб ехаць 700 кіламетраў праз усю краіну, а гарадзенцы на чале з Паўлам Мажэйкам прывезлі з сабою польскую тэлевізію. Адзін з мясцовых пентосаў, падняўшыся з канавы, растапырыў рукі і крычаў аператару: «Здымай! Я тут жыву!» А хто-ніхто дабіраўся сюды з-за мяжы. Пратэстанты-прадпрымальнікі ехалі з Кіева, каб абмеркаваць беларускую палітычную сітуацыю. Французскія і амерыканскія журналісты рабілі кола з Менска, каб пацікавіцца быццём сіцінскай глыбінкі. Прадстаўніку Швецыі ў Беларусі Стэфану Эрыксану, каб перадаць мне кнігі, давялося ездзіць у Сітна двойчы. Першы раз узімку яго развярнулі ўжо ў вёсцы, і толькі праз паўгода, захаваўшы інкогніта, ён здолеў пранікнуць у засакрэчаныя гушчары беларуска-расейскай інтэграцыі. Пасля візіту беларускіх студэнтаў, якія працуюць у Капенгагене і чые нумары на аўтамабілі мясцовыя віжы зблыталі з нямецкімі, у навакольні быў абвешчаны сапраўдны алярм. «Немцы ў лесе!» Ледзь не дайшло да аперацыі «Баграцыён». Межаў артыкула не ахопіць, каб пералічыць усіх, хто праехаў па ўкраіны, каб выказаць сваю салідарнасць. А яшчэ ж былі сотні лістоў ды пасылак. Спадзяюся напісаць пра іх у наступным нумары. Дарагія людзі, вялізны дзякуй вам усім. Адведзены Сітна пераконваюць, беларуская салідарнасць здольная накарміць, апрануць, абараніць і натхніць кожнага, хто трапіў пад удар рэжыму. Калісьці, у часы Маісея, Бог вызначыў габрэйскаму народу меру шляху да зямлі абяцанай. Свая такая мера, палічаная ў днях і кіламетрах, пэўна, ёсць і ў нас. Сведчу, за апошні год толькі праездам праз Сітна беларусы яшчэ на 120 000 кіламетраў наблізіліся да нацыянальнага абуджэння. Свабода ў каперце. Ніколі дагэтуль не чытаў канадскіх газетаў, бо не быў у Канадзе. Не меў у хаце сувеніраў з Рыма, бо не давялося наведаць вечнага горада. Не еў аўстрыйскай чакаляды. Не ведаў, што прадаюць у супермаркетах Фарміндейла, штат Нью-Йорк. Не знаёміўся з нямецкімі дзяўчатамі. Пакуль не трапіў у малое Сітна. Абмежаванне волі, што забараняе перамяшчэнне і прымацоўвае чалавека да працы, парадаксальным чынам дае іншыя свабоды, часта занядбаныя на вялікай зямлі. Свабоду спакойнай развагі, свабоду пазнання ўсяе радзімы праз сузіранне маленькага куточка, які ўвесь час перад вачыма. Нарэшце, свабоду паважных дачыненняў з Богам,
якім не перашкаджаюць сумятня, ілюзіі ды спакусы. У такім становішчы пачынаеш дацэньваць і тыя куточкі свабоды, якіх на волі проста не заўважаеш. Напрыклад, магчымасць прыжмурыцца ды зазірнуць у нязведаныя мясціны Беларусі, у далёкія краіны праз шчыліну паштовыя скрынкі. За год высылкі мне прыйшло 487 лістоў і перадачаў салідарнасці. Адказваў практычна ўсім, хто пазначыў зваротны адрес. Кожны ліст быў спосабам хоць на хвіліну вырвацца з высылкі, паразмаўляць з тымі, хто дыхае тым жа духам, скарыстаць каліва свабоды з найбольшым эфектам. Урэшце, за 12 месяцаў у глухой вёсцы здолеў даведацца пра людзей, з якімі мы робім адзіную справу больш, чым за некалькі папярэдніх гадоў. З-па-за Беларусі мне пісалі з 15 краінаў, у асноўным беларусы дыяспары. Адсюль і канадскія газеты, і мастацкія прывітання дывонкі Сурвілы, і пасылкі з цудоўнымі цукеркамі з Вены, і пакункі з кнігамі ды канцтаварамі са Стакгольма, і паштоўкі ад беларусаў Польшчы, і парцалянавы калізей ад рымскіх грэка-католікаў, і віншаванні ад Валянціна Грыцкевіча з Піцера, і апісанні амерыканскага ладу жыцця ад звычайных пенсіянераў, беларусаў ЗША. Адсюль і паштоўкі салідарнасці ад шараговых немцаў, шведаў, бельгійцаў, латышоў і прапановы супрацы ад украінскае просвіты. З самай Беларусі пошта часцяком прыходзіла з мясцінаў, пра існаванне якіх, шчыра кажучы, і не здагадваўся. Вёска Халімонаўцы з Віслацкага раёна, Лужок паблізу Кармы або пасёлак энергетыкаў на Койданаўшчыне. На волі не здолеў наведаць Слоніма, Салігорска, Верхнядзвінска, Івянца, Бягомля, Іўя, Заслаўя, Германавічаў, каб пазнаёміцца з тамтэйшымі людзьмі. Аж вось самі людзі пішуць сюды ў Малое Сітна. Самая вялікая колькасць лістоў з Менска, амаль 45%. З іншых гарадоў адрасоў салідарнасці найбольш у родным Віцебску, 11%, у Полацку 6%, ды Берасці 5%. Апрача Віцебшчыны, дзесяткі лістоў прыходзяць з Меншчыны і Гарадзеншчыны. Калі раней мне здавалася, што звычайныя лісты ў наш электронны век пішуць хіба што пенсіянерам, дык цяпер, падрахаваўшы статыстыку уласных ліставанняў, здзівіўся. Звыш 37% адрасатаў мужчыны сярэдняга веку, 30-35 гадоў. 18% дзяўчыны ад 30. Амаль 15% хлопцы маладзейшыя за 30. Мужчыны, старэйшыя за 55, складаюць менш як 13% ліставальнікаў. Жанчыны пенсійнага веку каля 10%. Ліставанне аказалася выдатным спосабам нарэшце грунтоўна пагутарыць з найлепшымі знаўцамі беларускасці. З гісторыкам Анатоліем Грыцкевічам, які адзін працуе за цэлы інстытут гісторыі, нягледзячы на гады выкладанні бясконцай аперацыі, пра стан беларускай навукі, адукацыі і грамадства. З Валянцінай Трыгубовіч, кіраўніцай беларускай перспектывы, якая дзесяткамі рыхтуе да друку найцікавейшыя беларускія кніжкі, ад дзіцячых вершаў да рэлігійных зборнікаў пра царкву і палітыку. З хрысціянскім сацыялістам, адным з першых беларускіх незалежнікаў, Анатоліем Сідарэвічам, пра лявіцу ды правіцу ў айчыннай гісторыі. З Андрэем Катлярчуком, беларускім гісторыкам са Швецыі, пра наш прагрэс і рэгрэс у параўнанні з залатым векам. З кінакрытыкам Андрэем Расінскім пра дачыненне кінематографа і хрысціянства. З выдаўцом беларускамоўнага габрэйскага бюлетэня «Мы яшчэ тут» Вольфам Рубінчыкам пра лёс і значэнне беларускага Ізраіля. З публіцыстам Алесем Белым пра магілу Торвальда Вандроўніка і архетыпы адраджэння. З Аленай Макоўскай, старшынёй управы бацькаўшчыны, пра стан справаў на бацькаўшчыне. З архітэктарам Ірынай Лаўроўскай, найлепшым адмыслоўцам што да берасцейскай даўніны, пра Берасці сучаснае. З Эллай Олінай, адной з арганізатарак камітэта салідарнасці, пра гэтую самую салідарнасць. Лічы цэлы год завочнага навучання ў лепшых выкладчыкаў. Любая аспірантура адпачывае. Праз пошту да мяне даходзіла практычна ўся незалежная прэса, якая яшчэ заставалася ў краіне.
Рэдакцыі пераслалі нашу ніву, народную волю, наша слова, беларуса. Бацькі – беларусы і рынак, белгазету, камсамолку і свабодныя новасці. На волі ніколі не меў такое падшыўкі. Кнігі ад Уладзіміра Арлова і Ніла Гілевіча, Лявона Баршчэўскага і Міхася Скоблы, музыка ад Уладзіміра Цярохіна, дзеяслоў і архе, навіны Нісепт і бюлетень бацькаўшчыны, наша вера і царква. Усё гэта цяпер ходзіць у сітні па руках. Праўда, свабода ў каперце тут усё-такі абмежаваная. Лісты часта прыходзяць пакамечаныя, надарваныя, пераклееныя. Вялікія пасылкі паўскрываныя і з сарамлівым подпісам «Пашкоджана пры механічнай апрацоўцы», толькі чамусьці без пячаткі полацкай філіі КДБ. А незалежную прэсу у пакунках хтосьці рэгулярна папярэдне разбірае ды перачытвае. Што ж, інфармацыя пашыраецца, і гэта галоўнае. Пэўна, людзі таксама заўважаюць, што іхнюю пошту чытае яшчэ хтосьці. Але пішуць, працягваюць ладзіць акцыі капертавыя салідарнасці. Вялізны дзякуй усім, хто пісаў і піша ў малое сітна. І даруйце, што не магу пералічыць у гэтым лісце ўсіх. Дарагія беларусы, калі ласка, пішыце лісты Казуліну, Статкевічу, Фінкевічу, партнерцам, тым, хто за мяжою, тым, хто жыве ў глыбінцы, проста адно аднаму. Бо кожны беларускі ліст дадае маленькае, але чэпкае злучво у агромністую бел-чырвона-белую палатніну нацыянальнага абуджэння. Калонія звычайнага рэжыму. Афіцыйна малое сітна – калонія пасялення пры ветрынскай спецкамендатуры нумар 15. Межамі калоніі лічацца межы вёскі, і пакідаць іх без распараджэння начальніка камендатуры забаронена, парушэнне рэжыму. Такім чынам, купацца ў бліжэйшым возеры, лавіць рыбу альбо збіраць у лесе грыбы ды ягады хімікі могуць толькі пад пагрозай артыкула 415 крымінальнага кодекса. Замена абмежавання волі на пазбаўленне волі, зону або калонію агульнага рэжыму. Хімічных спецкамендатураў у Беларусі больш як паўсотні. У кожнай з іх па некалькі працоўных філіяў. Гэтак кантынгент ветрына апроч сітна могуць адпраўляць у калгас у вёсцы Нача, на склады ў Вітаржы або на абслугоўванне зоны ў Наваполацку. Калі прыглядзецца, уся Беларусь аблытаная сеткай калоніяў пасяленняў і сама паціху ператвараецца ў адну вялікую калонію. Хімікі трапляюць сюды за тое, да чаго ў нас дапускаецца бальшыня насельніцтва. Бытавыя п'янкі з распусканнем рук, невыплата аліментаў, пашкоджанне маёмасці ці неасцярожнае прычыненне шкоды чалавеку. Калі строга, як у Еўропе ці ЗША, датрымлівацца закону, у калоніях-пасяленнях мусяць пастаянна знаходзіцца некалькі мільёнаў беларусаў. Гэткі механізм працуе на ўладу. Нязгодныя з палітыкай дзяржавы баяцца пераступіць пэўныя межы, адкрыта выказацца, паставіць подпіс, узяць удзел у маніфестацыі, бо асабіста ім гэта пагражае ўзмацненнем рэжыму. Калонія рабскага, генетычнага саўковага страху, гэткі невялікі свойскі архіпелаг ГУЛАГ займае ладную частку душы сярэдняга беларуса. Увогуле, каланіяльная свядомасць спадчына 200-гадовага панавання тут расійскага імперыялізму. Вяскоўцы ў Сітні ды і гаражане Віцебску ці Менску дагэтуль жывуць як не на сваёй зямлі і задавальняюцца збіральніцтвам, дробным крадзяжом ды спажывецтвам, быццам чорныя тубыльцы, вывезеныя кудысьці на пасяленне. У стане пастаяннага страху пакарання пра свядомасць лёгка выцісняецца масавай крымінальнай свядомасцю. І мы прызвычайваемся. Звычайны страх, звычайны прэзідэнт, звычайны рэжым. Між тым калонія пашыраецца. Паводле колькасці вязняў на душу насельніцтва Беларусь у свеце саступае ўжо толькі Расіі ды Амерыцы. А дзяржава вынаходзіць усё новыя віды крымінальна-карных дзеянняў. Міхаіл Марыніч адсядзеў у турме за тое, што прыняў у падарунак ад пасольства ЗША некалькі камп'ютараў. Сяргей Скрабец сядзіць дагэтуль, бо калісьці быў вылучаўся ў прэзідэнты. Андрэй Клімаў на хіміі за тое, што заклікаў людзей адсвяткаваць дзень волі і выйшаў на плошчу з мегафонам. Мікалай Статкевіч там жа
не паверыў афіцыйным вынікам рэферэндуму. Александр Казулін адбывае 5,5 гадоў калоніі, бо нагаварыў па тэлевізары за многа праўды і разбіў шкло на партрэце Лукашэнкі. Артур Фінкевіч у спецкамендатуры за надпіс «Мы хочам новага». Вячеслаў Сіўчык пад крыміналкай, бо пад ягоным кіраўніцтвам у намётавым гарадку на плошчы Каліноўскага не аказалася ані выбухоўкі, ані гарэлкі, ані наркотыкаў, ані нават дохлых пацукоў. Мікалай Аўтуховіч у ізалятары. Сумленна займаўся бізнесам. Мікалай Астрейка, Цімох Дранчук, Эніра Браніцкая і Александр Шалайка зняволеныя за ўдзел у незарэгістраванай арганізацыі, зарэгістраваць якую у законным парадку не дазволіла сама дзяржава. Цяпер суду за тое ж самае чакаюць маладафронтаўцы. АБТ на ўсялякі выпадак распавядае пенсіянерам, што насамрэч у летніках з дапамогаю афганцаў малады фронт рыхтуе баевікоў. Працэсы паказальныя. Больш за тое, паказальна абсурдныя. Маўляў, было б за што саджаць, увогуле б забілі. І люд баіцца. Што ж можна супрацьпаставіць страху? Толькі веру. Вера знішчае страх. Тыя, каму Бог прадугледзеў прайсці праз зняволенне, павінныя памятаць словы Бібліі. З вялікай радасцю прымайце, браты мае, калі ўпадзеце ў розныя выпрабаванні, ведаючы, што выпрабаванні вашай веры робяцца цярплівасцю, а цярплівасць павінна мець дасканалае дзеянне, каб вы былі дасканалыя ва ўсёй паўнаце, без ніякай пахібы. Якова 1, 2, 4. Адбыццё сутак у спецпрымальніках, месяцаў у ізалятарах, гадоў на хіміі ці ў турме кшталтуе ды гартуе змагароў, дае час на роздум, грунтоўную адукацыю, духоўнае удасканальванне. Паверце, дарагія Александр і Артур, Цімох і Мікалай, Сергей і Андрэй, Господ Бог лепш за ўсіх ведае, дзе нам у гэты момант трэба быць. І ў вырашальную хвіліну, калі Беларусі спатрэбіцца найвялікшая цвёрдасць, бязмежнае трыванне, рэдкая адвага, гэты гарт дасць плён, і мы зробімся кропкамі апірышча для рычага, што перавярне краіну. Шчаслівыя тыя, каго гоняць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Мацвея 5:10. Што ж да спробаў запалохаць судзілішчамі ўвесь народ? Беларусам няма чаго баяцца. Насамрэч калонія звычайнага рэжыму у галовах, як і ў выпадку з Сітнам, межы забароны ўмоўныя. Зямля беларуская, людзі нашыя. Параза рэжыму непазбежная. Калі зразумець гэта, страх проста знікае. Бо Беларусь атрымала незалежнасць не дзеля таго, каб быць калоніяй пасяленнем на 10 мільёнаў асуджаных да абмежавання волі. Божая воля для сучаснай Беларусі – гэта нацыянальнае абуджэнне. Адважнае сэрца. Тыя, хто найчасцей пісалі лісты ў малое Сітна, атрымлівалі просьбу адказаць на пытанне своеасаблівай анкеты. Якія кнігі, музычныя гіты, фільмы вы бы параілі прачытаць, праслухаць, праглядзець кожнаму беларусу. І найбольш уразіла сваімі вынікамі намінацыя кіно. Здавалася б, столькі пранізліва беларускіх фільмаў. Дзікае паляванне караля Стаха, ідзі і глядзі, чырвонае лісце, акупацыя. Столькі экранізаваных нацыянальных герояў, Кастусь Каліноўскі, Сотнікаў, Заслонаў, але ж вось фокус. Па-за канкурэнцыяй апынулася адважнае сэрца з Мэлам Гібсонам у галоўнай ролі. Між іншымі, на другім месцы пакуты Хрыстовы таго ж Гібсона ужо як рэжысёра. Шатландзец Уільям Уолас, просты хлопец, што ў безнадзейным становішчы ўзначаліў паўстанне супраць акупацыі, трапіў беларусам у самае сэрца. Чаму? Тлумачыць не трэба. За гады удзелу ў беларускім руху мне пашчасціла пазнаёміцца з людзьмі, што не саступалі Уільяму Уоласу ў асабістай мужнасці. З геолагам Вячеславам Сіўчыкам, адным з арганізатараў Менскай вясны 96, які трымаў галадоўку пратэсту разам з Юрыем Хадыкам на Валадарцы, якога часцей, чым іншых, бачылі ля мікрафона ў намётавым мястэчку на плошчы Каліноўскага.
з лясным інжынерам Яўгенам Скочкам, што кіраваў дружынай маладога фронту і адным сваім з'яўленнем на вулічных акцыях наводзіў паніку на міліцэйскае начальства. Мастаком Рыгорам Кійком, які адбіваў у амапаўцаў маладзейшых дэманстрантаў і бел-чырвона-белыя сцягі, за што рэгулярна ацежваў на сутках ды хіміі. Палітыкам Зянонам Пазняком, вайскоўцам Мікалаем Статкевічам, праваабаронцам Валерыем Шчукіным, журналісткай Ірынай Халіп. Але пры словах «адважнае сэрца» мне заўсёды згадваецца не магутны з ільвінай грывай Мэл Гібсон, не хтосьці з дужых краёўцаў у камуфляжы, а невысокі, танклявы, усмешлівы раўналетак Кастуся Каліноўскага, Зміцер Дашкевіч. Мы пазнаёміліся ў камеры на Акрэсціна пасля Дня волі 2002. Тады, пасля мітынгу з кветкамі і спевамі ля помніка Янку Купалу, АМАП перакрыў выхады з парку і арганізатары абвесцілі: разыходзімся. Маладафронтаўцы, якія не ўяўлялі сабе Дня волі без шэсця, пратачыліся скрозь кардон, узнялі сцягі і павялі людзей праспектам. Каля скрыжавання з Варвашэні да мяне падляцеў падпалкоўнік Гірэль: «Прыбярыце сцягі, зараз выставяць кардон, без сцягоў прапусцяць, з імі не, будзе хапун». І праўда, праз паўхвіліны ўпоперак праспекта пашыхтаваўся АМАП. Свята ўсё ж такі, думаю. Усім, хто нясе сцягі, камандую: «Згортваем, падымаем пасля скрыжавання». Згарнулі амаль усе. І толькі наперадзе, з самым вялікім палотнішчам працягвае ісці шараговы маладафронтавец Зміцер. «Згортвай сцяг!» — крычу яму. Ён на секунду прыпыняецца, глядзіць на мяне яснымі вачыма. Гэта не сцяг. А што гэта? Гэта нацыянальная святыня. І рушыць далей. На Змітра шыкаюць усе вакол. Гірэль літаральна вісне на руках. «Загад згарнуць!» — раву яму на вуха. «Пайшоў ты са сваім загадам!» — сцяўшы зубы і падымаючы сцяг вышэй, адказвае Дашкевіч. Кардон пераходзіць у наступ. Змітра за рукі-ногі ледзь заносяць у аўтобус 4 здаровых амапаўцаў. У той дзень усе расійскія тэлеканалы паказвалі разгон дэманстрацыі. Дзесяткі мільёнаў даведаліся пра БНР, бачылі бел-чырвона-белы сцяг і яшчэ раз пачулі «Жыве Беларусь». У нашай камеры ўдзельнікі акцыі вырашылі аднадушна: менавіта Зміцер Дашкевіч выратаваў Дзень волі. Памятаю, як потым на выпрабаванні «Горад наш» на забойчай вышыні насупраць дома друку ён з халоднай галавой ускараскаўся на склізкі ад дажджу скат даху, махаю рукой: «Хопіць, вешаем тут», і быццам канатаходзец, балансуючы, прайшоў па вільчыку ды прымацаваў сцяг да маланкаадводу. Як у момант абвяшчэння рэферэндуму аб працягу паўнамоцтваў прэзідэнта ў натоўпе ля экрана на Кастрычніцкай завёў скандаванне «Ганьба!» і атрымаў 15 сутак. Дарэчы, гэтым эпізодам заканчваецца вядомая кніга пра Лукашэнку Александра Федуты. Як на 18-й дзень маладафронтаўскай галадоўкі ўжо сёлета тэлефанавала і ледзь не плакала журналістка, у якой ужо костачкі прасвечваюцца, як у вязня Бухенвальда, і з рота пахне ацэтонам, у арганізме незваротныя змены. Прыхаджанін Евангельскай царквы Дашкевіч распачаў рэфармацыю маладога фронту. Усталяваў сярод сяброў руху маральны стандарт. Калі мы змагаемся за адраджэнне на хрысціянскіх прынцыпах, не маем права піць, паліць, блудзіць. І такое выхаванне, на якое, прызнаюся, не заўсёды ставала адвагі і ў нас са Скочкам, загартоўвала вакол Змітра моладзь сапраўды сумленную і самаахвярную. Самыя моцныя супраціўнікі для бязбожнага, хлуслівага і састарэлага рэжыму менавіта такія: рашучыя маладыя вернікі. Іх не могуць спалохаць або купіць. І вось ужо абвінавачваюць у рабаўніцтве, між іншым, у дзень беларускай вайсковай славы, 15гадовага капітана Салігорскага маладога фронта Івана Шылу. Вось ізалююць у 4 сценах магілёўскай камендатуры Артура Фінкевіча. Арыштоўваюць і кідаюць на валадарку ў справе маладога фронту Змітра Дашкевіча. Але спрабуючы разбіць, спыніць і стрымаць моладзевы рух праз крыміналку аб незарэгістраванай арганізацыі, спадкаемцы Цанавы і Вышынскага добра такі схібілі. Сотні беларусаў, сярод якіх Уладзімір Арлоў, Ніл Гілевіч, Лявон Вольскі, гатовыя сведчыць на судзе ў абарону маладога фронту. Больш за тое, ужо
1500 чалавек падпісалі зварот ад імя сяброў незарэгістраванага маладога фронту з патрабаваннем спыніць пераслед моладзі і вызваліць палітвязняў. Калі суддзя заслухае іх у якасці сведкаў, яму давядзецца адпраўляць у турму сотні, а можа і тысячы людзей. Калі ж суд адмовіцца выклікаць іх у якасці сведкаў абароны, значыць за ўдзел у незарэгістраванай арганізацыі і выступ ад яе імя судзіць ужо не могуць. Рэжым сам загнаў сябе ў гэтую пастку антызаконнымі ў духу 1937 года папраўкамі ў крымінальны кодэкс. Спрабуючы забараніць малады фронт, ён дзесяцікроць яго раскручвае. Сёння ў кожнага беларуса ёсць магчымасць на некалькі хвілінаў апынуцца на месцы Уільяма Уоласа, стаць адважным сэрцам, падтрымаць маладафронтаўцаў і Змітра Дашкевіча, з трыбуны суду абвінаваціць рэжым у твар. Супраць такой нашай салідарнасці пракуроры і гэбісты бяссільныя. Толькі так, разам можна супрацьстаяць масавым працэсам. Бо на чарзе ўжо палітычныя партыі і грамадскія арганізацыі. Толькі так мы, беларусы, здолеем абараніць усіх і кожнага. Трымаемся побач, бярыцеся за рукі, глядзім дзяржаўным злачынцам у вочы і кажам: і я маладафронтавец, і я таксама. Многія, хто ведае, што такое малады фронт і хто такі Зміцер Дашкевіч, ужо наважыліся стаць сведкамі салідарнасці. Ці гатовы ты стаць у шэраг? Абавязкова прыходзь на суд. Справа маладога фронту зробіцца адной з самых яскравых падзеяў нацыянальнага абуджэння. Табліца Менделеева. Дзед з Полацка ў гасцях у сіцінцаў цікавіцца, хто пасяліўся ў інтэрнаце. Хімік, адказваюць вяскоўцы. А, вучоныя прыехалі, з разуменнем хітае галавою дзед. Зычу табе хутчэй адолець гэтую табліцу Менделеева. Завяршае свой ліст чытачка нашай Нівы з Пінска. Хімія – гэта насамрэч перыядычная сістэма элементаў. Крымінальныя і паўкрымінальныя элементы, што перыядычна трапляюць у сістэму абмежавання волі, складаюць упарадкаваную заканамернасць сучаснага грамадска-палітычнага жыцця. Як спадчыну развітога сацыялізму, хімію ў Расіі і большасці постсавецкіх краінаў ужо скасавалі. Але ж вось у Беларусі саўковую табліцу Менделеева дагэтуль штудыююць тысячы. Сучасная беларуская хімія клондайк для крымінальніка-навучэнца. Тут прафесійныя выкладчыкі дадуць яму поўнае ўяўленне пра метады сімуляцыі з дапамогай йоду, жалезныя паняцці турмы і значэнні цынку, прастукванне праз сцяну. Тут навучаць, як перакрываць кісларод адміністрацыі установы, як пазбягаць ужывання брому, дадаецца ў пітво ў ізалятарах і калоніях дзеля падаўлення лібіда, і здабываць высакародныя металы ў кватэрах даверлівых грамадзянаў. Сэрца крывёю абліваецца, калі бачыш гэткіх хлопцаў, аднагодкаў ці крыху маладзейшых. Пакаленне маладога фронту, якія днямі слухаюць блатны шансон ды таганку, размаўляюць на сумесі турэмнага жаргону і расейскага мату і лічуць гэта найвышэйшай рамантыкай. Іхняя свядомасць ужо скалечаная дашчэнту. Мой 22-гадовы сусед з Навалукомля шчыра бураўся: «Угон аўтамабіляў, гэта мой хлеб, моя праца, разумееш? Я працую не менш за іншых. Дык за што мяне пасадзілі?» Злосны неплацельшчык аліментаў з недалёкай вёскі, полацкі нумізмат, у якога на выставе паспрабавалі скрасці ягоныя манеты, крыўдзіцель апынуўся ў рэанімацыі, калекцыянер у Сітне, малады кіроўца, што збіў хлопчыка з роварам, жыхар Новаполацка, які ўтапіў у балоце дыпламат з міліцэйскімі дакументамі, лепельскі мужык, які на глебе рэўнасці вынес з санкі, зламаў сківіцу, жонцы, здаровы хуліган, на якога пасля чарговай бойкі суседзі пацярпелыя падалі заяву. Як у перыядычнай сістэме элементаў, тут ёсць артыкулы лёгкія, аліменты, махлярства, п'янкі, выпадковы ушчэрбак, і цяжкія. Цяжкія целесныя пашкоджанні, наўмысныя забойствы. Першыя часцей падпадаюць пад амністыю ці умоўна-датэрміновае вызваленне. Мая арганізацыя масавых беспарадкаў робіць на калегаў моцнае ўражанне. Даведаўшыся, што ў беспарадках на галоўнай плошчы сталіцы удзельнічала некалькі тысячаў чалавек,
Паглядзеўшы на машыны наведвальнікаў і пераканаўшыся, што паслабленняў у камендатуры не даюць, яны прысвістваюць і па-змоўніцку ціснуць руку. Трымайся. Ужо неаднойчы пераканаўся на сутках. У ізалятарах, адстойніках, на той жа самай хіміі да палітычных у месцах пазбаўлення ці абмежавання волі ставяцца з выключнай павагай. Прынцыповасць, адукаванасць і беларуская мова – візітоўка палітычных. Вітаецца зваротна-прапарцыйна непрыязнасці да гэтых рысаў у афіцыяльных установах навукі, культуры і адукацыі. Прыхільнікаў Лукашэнкі сярод сядзельцаў не сустракаў. Тут улада ненавісны апарат падаўлення. Слова «рэжым» выклікае тыповую хімічную рэакцыю. У крымінальнага інтэрнацыяналу ёсць нават адпаведная класіфікацыя. РБ, чырвоная, гэта значыць кантраляваная адміністрацыяй рэспубліка. Дзіва, што сімпатыяў да міліцыі тут яшчэ меней, чым сярод удзельнікаў вулічных маніфестацыяў. Можаце сабе ўявіць, якім попытам карыстаюцца ў мясцінах не надта аддаленых значкі за свабоду. Разам з тым, папраўчая установа адкрытага тыпу, як ніводная іншая структура пенітэнцыярнай сістэмы не папраўляе, а горшыць чалавека. Для новенькіх гэта асяродак страшэннага разлажэння, а для злачынцаў паўсюдная спакуса, за мінімальным кантролем выпіць, пабалдзець, а заадно і выхаваць маладняк не праблема. І канвеер працуе, скраў, выпіў у турму. За год у Малым Сідне праз мой інтэрнацкі пакой прайшло 14 хімікаў. 4 з іх сустрэліся ў адной камеры ў віцебскай калоніі. Даведалася тутэйшая жанчына, якая возіць перадачы майму былому суседу. Здавалася б, чаму б тым небаракам не адбыць свой тэрмін ціха і спакойна. Але сістэма працуе як гадзіннік. Прымусовая праца зранку плюс адносна вольны вечар раўно начная п'янка плюс пахмелле на заўтра. Пошукі выпіўкі, хованкі на працоўным месцы, сваркі і скандалы працягваюцца да тое пары, пакуль камендантка інтэрната ці майстры на працы не выклічуць эвакуатараў з камендатуры. Хімікі добра ведаюць, што Мензелееў вынайшаў не толькі перыядычную сістэму, але і рэцэпт расейскай гарэлкі. Паслядоўнікі вялікага хіміка эксперыментуюць з усім, што гарыць, ужываючы ці не ўсю згаданую табліцу. Многія, дабыўшы да званка, застаюцца ў Сітне на ўсё астатняе жыццё. Знаходзяць сужыцельку, уладкоўваюцца ў леспрамгас, падсаджваюцца на Максімку. Так абмежаванне волі ператвараецца ў пажыццёвы прысуд. У Новай Беларусі ніякіх хіміяў не будзе. Тыя, хто парушыў закон няўмысна, будуць плаціць вялікі заклад, а не даваць хабар каму трэба. Эканамічныя злачынцы будуць карацца адпаведна эканамічна. Забойцы ж, гвалтаўнікі і падлеткі-хуліганы будуць адбываць свой тэрмін не ў рассадніках крымінальнай свядомасці і міліцэйскага садызму, а сам-насам з уласным сумленнем і бібліяй, пад гутаркі са святаром. Бо насамрэч ідэальныя дачыненні чалавека і ўсяго грамадства выяўляе не хімія і не фізіка, а нацыянальнае абуджэнне. Кіслая глеба. У самы разгар эпахальны для кожнага беларуса пары капання бульбы у сіцінскіх ваколіцах бязлюдна. Вяскоўцы ў лесе, хто ў лісічках, хто ў брусніцах, хто ў журавінах. Калі запытваешся ў народу, які выстройваецца ў чаргу ў краме па прывазную бульбу, чаму сіцінцы не саджаюць самі, адмахваюцца: «Ай, не расце нічога, глеба кіслая». Глеба ў Сітне і праўда кіслая. Пераўвільготненая. Ападкі перавышаюць сцёк, вакол балоты. Але вось дзіва, ля хаты дзеда Роберта, таго самага, які больш за паўстагоддзя слухае свабоду, і бульба, і гуркі, і перцы, і морква, ды дабрэнныя, ды яшчэ і клубніцы, ды вінаград. У вас што, пытаюся, мясцовая анамалія? Так, анамалія, смеецца дзед. Во, прывязу вапны воз, кіслую ж глебу вапнаваць трэба. Ну і гною, вядома, колькі тачак. Вось і родзіць. Калі вапны няма, можна і попелу з печы. Пэўна ж нездарма Господ Бог даў Паазер'ю, апроч кіслых глебаў, яшчэ і найбуйнейшае ў Еўропе радовішча даламіту, у Рубе пад Віцебскам. Даламітавая мука акурат і прызначаная для таго самага вапнавання. Але вяскоўцы, што восені,
што манны нябеснай чакаюць машыны, што завозяць у сельпо дзесяткі мяхоў гародніны. Купляюць малако, завадское, у пакетах кефір, тварог. Па мяса едуць у Полацк на кірмаш. На тэрыторыі сельсавета 10 гадоў таму было 3 калгасы, цяпер не засталося ніводнага. Ворыва засеялі лесам. Вось здзівіліся б продкі палачані часу Усяслава, што гэты лес немалую сілаю колісь карчавалі пад палі. Гародзікі саміх вяскоўцаў зусім сціплыя. Лапінка ля хаты, колькі яблыняў, трактара ці камбайна на людскіх сотках тут і не ўбачыш, не развернуцца. Аруць канём ці матаблокам. Зямля вакол вёскі увогуле пустуе. Ну добра, няхай праўда, як той спяваў, не расце какос. Але ж травы ў сіцінскіх ваколіцах мора, жывёле раскоша. Дзе ж велагадоўля? У сітні адна карова прыпадае на 20 жыхароў. Смешна глядзець, як статак з некалькіх мілкаў шпацыруе цэнтральнай вуліцай. Каровы ідуць! Тут ужо не падзея, а некая недарэчнасць. Паводле дзіцячых успамінаў вырашыў быў, што ў бабулінай вёсачцы на Дняпры пад рэчыцай справы лепшыя. А ні? Распытаўся, амаль тое самае. Старым трымаць карову ўжо і сілаў няма, а маладзейшыя п'юць. Ды дзе яны тую худобу дагледзяць? Тых, хто трымае свінні, у сітні можна пералічыць на пальцах. Відаць, прасюкі і тыя на кіслай глебе не растуць. І гэта не сіцінскі кулёр лакаль. Ва ўсёй Беларусі ўжо колькі сот гадоў прагрэсуе паразітычная звычка. З кіслай мінай махаюць на беларускую зямлю дзеячы і робіцца зусім горка. Уздыхі і нараканні на глебу чуюцца ў нас рэгулярна. Гэтым звычайна апраўдваюць нежаданне ды няўменне працаваць, што на зямлі, што з грамадствам. 100 гадоў таму купка такіх жа, як і мы, беларусаў, пераселіла ўнутраны стоган з прычыны несалодкай ды нятлустае глебы і пачала урабляць нашу ніву. Так, было цяжка, быў і пот, і сухоты, і кроў, і слёзы, але ж узаралі. І на гэтым не такім ужо вялікім кавалачку бадай вырасла ўсё беларускае нацыянальнае адраджэнне пачатку 20-го стагоддзя. Тут і БНР, і БССР, і беларусізацыя, і каранізацыя, як у біблейскай прыпавесці. Узышло і вырасла і ўрадзіла. Адно 30, другое 60, трэцяе 100. Марка 4:8. На беларускай зямлі апошнія стагоддзі шмат хто спрабаваў жыць на дурняк. За кошт прыгоннага сялянства, калектывізацыі, меліярацыі. Але Господ, даручыўшы Адаму зямлю валоданне, сказаў: «У поце твару твайго будзеш есці хлеб, пакуль не вернешся ў землю, з якой ты ўзяты». Быццё 3:19. Цяжка, укладаючы ўвесь час усе высілкі, усю душу, працаваць. Толькі тады тутэйшая глеба здзівіць сваёй плоднасцю. Няпростая беларуская зямля дадзеная беларусам дзеля выпрабавання іхняй хрэстаматыйнай цярплівасці, руплівасці, працавітасці. Калі некаму хочацца есці ананасы і жаваць рабчыкаў без асаблівых намаганняў, ласкава просім на Канары. Патрыёт? Тады ўлягай, як за плугам, як у выбіранні бульбы, як у штогадовае вапнаванне, угнойванне, баранаванне кіслай глебы. Не будзем працаваць належным чынам на зямлі, так і застанемся прыхаднімі-збіральнікамі. За 100 гадоў нашай нівы, пэўна, гэта і ёсць галоўным урокам для ўсіх беларусаў. Толькі калі ўзаром, палепшым, акультурым грамадскую глебу, кожны на сваім кавалачку, ператром уласнымі рукамі кожны камячок беларускіх праблемаў, цяжкасцяў, сумненняў, пасеянае слова, вера і любоў дадуць нацыянальнае абуджэнне. Камендант і страх смерці. Усе клічуць яго камендантам. Зрэч часу пачуеш Тимофеич, а так усё камендант ды камендант. Такое ўражанне, што сапраўднага ягонага прозвішча ў Алешчы не ведае ніхто. Калі ж запытаешся, ён уважліва прасвідруе цябе пільным позіркам празрыста-шэрых вачэй з прыжмуранага змаршчання. А навошта табе? Камендант так і размаўляе.
задае пытанне і пранізліва ўзіраецца, маўляў, я цябе наскрозь бачу. Ён амаль ніколі не падвышае голасу і не лезе ў парожнія гутаркі. Трымаецца наводдаль, назірае. Камендант, прынамсі афіцыйна, не звязаны ані са спецкамендатурай у Ветрыне, ані з каменданткай інтэрната. Хаця, пагадзіцеся, замнога тут камендантаў. І няўлоўна нагадвае каманданты Фідэля. Тимофеич, праўда, маладзейшы, яму мо пад 65 і без барады, але вось гэты позірк, пільны і крыху шалёны, гэтая вайсковая пастава і манера пытаць суразмоўніка іх дужа прыпадабняе. Ну і, вядома, погляды. Камендант лічыць, што ён сумленна пражыў жыццё, служыў радзіме, ахоўваючы зэкаў у зоне ў 1970 і 1980-е. Шчыра недаўмеецца, калі Сталіна называюць тыранам і скажа, што сённяшняя ўлада слабаватая. Разбалтаўся народ. Чым займаецца камендант у Алешчы, наўрад ці хто скажа пэўна. Парадак наводзіць, пацісне плечамі брыгадзір. Нейкі час ён вастрыў сякеры, правіў вілы, рыдлёўкі і кружкі для адкаткі. Але, што снадзіва, на эстакадзе ўвесь час кралі ды і прапівалі. Над не засталося чаго вастрыць і рамантаваць. Ён кінуў гэты занятак ды перабраўся за эстакаду, куды кранамі ў велізарныя горы адносяць вецце ды смецце. І пачаў паліць вогнішчы. Калі камендант утылізуе тое вецце, усю Алешчу бы туманам зацягвае дымам. Яловае голле разгараецца, дае полымя на некалькі метраў і час ад часу трэскае агромністымі феерверкамі. Тады здаецца, што за эстакадай прарвала жарало невядомага вулкана. Сам са Смаленшчыны. У 1960-х Тимофеич скончыў школу, адслужыўшы на Урале, застаўся наглядчыкам у тамтэйшай калоніі і з часам вырас да загадчыка ўчастка, дзе адбывалі пакаранне 2500 зэкаў. Выйшаў на пенсію, пасяліўся ў Алешчы, і з тых часоў ягоная прывідна-шэрая постаць за эстакадай неад'емная частка тутэйшага краявіду. Бачыце, які развал, ківае камендант на алешчынскі склад, дзе некалькі п'яных рабочых ужо каторую гадзіну перакурваюць. А ведаеш чаму? І не даючы сказаць чаму, адказвае сам. Бо вашая дэмакратыя добрая ў іншым месцы, а нашаму чалавеку трэба пуга. Так, не матляй галавой, пуга і страх смерці, інакш працаваць не будуць. Камендант спрытна цыркае слінай, уладным рухам рукі спыняе мае пярэчанні і працягвае. Галоўнае — абнесці тэрыторыю калючым дротам, стралкоў на вышкі. Страх смерці патрэбны, разумееш? Тады ты кантралюеш сітуацыю. А там унутры ўжо справа тэхнікі. Падзяліць, каб не групаваліся самі, дзесьці пасварыць, асведаміцеляў там. І парадак. Ага, парадак, не вытрымлівае хтосьці з рабочых. Такім, як ты, дай волю, вы ўсю Беларусь па перыметры абгародзіце. Мне згадаліся гэтыя словы каменданта, калі пасля выпадку з сіратою Вікцяй Мароз, навучэнкай вілейскага інтэрната, сотням беларускіх дзетак было забаронена выязджаць на аздараўленне ў Італію. Тая ж прамова каменданта пра страх смерці ўзнікла ў памяці, калі аднаго з лідараў маладога фронту, Паўла Краскоўскага, арыштавалі паводле падазрэнняў ва ўчыненні віцебскіх выбухаў. Маўляў, падобны да фотаробата. Згодна з гэтым артыкулам крымінальнага кодэксу ўжо можна асудзіць да пакарання смерцю. Баючыся размаху маладафронтаўскай справы і сведкаў салідарнасці на судзе, рэжым падае сігнал сапраўдным злачынцам, якіх так і не знайшлі. Узрывайце далей, замест вас пасадзім палітычных. Вялізная постаць каменданта вырастае цяпер панад сотнямі менскіх галадоўнікаў хрысціянаў з царквы Новае жыццё, якіх пазбаўляюць іхняга дому малітвы. Але хрысціяне не баяцца смерці. Яны баяцца толькі Бога, які ўладны і над смерцю, і над жыццём. Новае жыццё — назва тут зусім не выпадковая. Вось чаму страх смерці не ўратаваў ад краху ані Рымскую імперыю, ані Трэці райх, ані Савецкі Саюз. Былі тыя, хто не баяўся смерці. І гэта азначала, што калючы дрот, стральцы на вышках і нават каменданты бяссільныя. Для Тимофеича такое непамысна. А хрысціяне і маладафронтаўцы ведаюць, працаваць, падтрымліваць парадак і жыць шчасліва беларусам дасць не страх смерці, а нацыянальнае абуджэнне.
Бібліятэка ў прыбіральні. Мае інтэрнацкія суседзі штодня чытаюць класіку. І як нам рэарганізаваць рабкрын Владзіміра Ільча Леніна, Пётр I, графа Алексея Толстога, трывожнае шчасце Івана Шамякіна ці, на скрайні выпадак, тэхніку бяспекі ў лясной вытворчасці з прадмовай, прысвечанай вынікам 22-го з'езду КПСС. Прычым дзеля таго, каб даведацца, якія глыбіні філасофскай думкі вымяраюць хімікі ды работнікі сёння, не абавязкова наведвацца ў іх пакой. Дастаткова зайсці ў драўляную прыбіральню, 2 кабінкі ў паўсотні метраў ад інтэрната, ёмка уладкавацца і прабегчы вачыма па радкох на шчодра раскіданых вакол ашмётках кніжных старонак. Некалькі цэлых клапатлівыя чытачы пакідаюць наступнікам. Заткнутыя ў шчаліны паміж дошкамі, яны ўтвараюць зручны каталог з формуламі самай папулярнай літаратуры за апошні тыдзень. Ані Борхесу, ані Оруэлу і не снілася такая бібліятэка. Абавязковыя 10 хвілінаў штодня, індывідуальныя кабінкі замест агульнай чытальнай залі і напрыканцы непазбежная утылізацыя. Здаецца, яны не чыталі Рабле, але можна зразумець роспач сіцінскай бібліятэкаркі, пенсіянеркі Людмілы Пятроўны, якая скардзіцца: «Раней жа ў нас 5000 тамоў было, а цяпер некалькі соцен. Разбіраюць і не вяртаюць. На самакруткі скурваюць іх ці што?» Ці што, Людміла Пятроўна, ці што? І застаецца ў выніку ў сіцінскай бібліятэцы няпоўны збор твораў Леніна, Маркса, рэшткі фундаментальных савецкіх серыяў накшталт ЖЗЛ ды замежная літаратура, Васёк Трубачоў, Паўка Карчагін. Беларуская літаратура захоўваецца крыху лепей. Пэвна, ў прыбіральні чытаецца тугавата. Крапіва, Чорны, Караткевіч, ёсць нават таямніцы полацкай гісторыі Владзіміра Арлова. Але ўсё гэта тоўшчай на дальніх пыльных паліцах. На самым бачным месцы, там, дзе раней быў чырвоны куток, вокладкамі на вонкі, быццам піраміда чакалядак ці кансерваў у сельпо, дзяржаўная ідэалогія. Тут, натуральна, ніякіх табе сяброў СПБ. Афіцыйная біяграфія Александра Рыгоравіча, глянцавы агітпрап «Мы беларусы», тлумныя тамы пра інтэграцыю з Расіяй. Калі бярэш у рукі які-небудзь з гэтых нарожных камянёў сучаснай, так бы мовіць, нацыянальнай дзяржаўнасці, Людміла Пятроўна войкае і сумятліва бяжыць папраўляць, каб піраміда раптам не рухнула. А газетныя падшыўкі ёсць, пытаюся? Канешне, выкладвае бібліятэкарка савецкую Беларусію і тутэйшы полацкі веснік. Звяртаю ўвагу, што раёнка месцамі папсаваная. А гэта з райвыканкама загадалі спісы ўчастковых камісіяў з усіх мінулых выбараў выразаць і ім адправіць. Ага, вось значыцца як. Вяскоўцы наведваюцца ў сіцінскую бібліятэку параўнальна часта. Апроч Первого канала, Максімкі і суботніх танцаў з дзяжурнай бойкай забаваў тут небагата. Штодня чалавек 5-7. Першае, што пытаюцца, дэтэктывы. Маецца на ўвазе Pulp Fiction, данцовых-варанцовых. Фінал «Краба» таварыша Чаргінца браць чамусьці не хочуць. Інжынеры ды майстры просяць адмысловую літаратуру, прысвечаную лясной гаспадарцы. Астатнія бяруць гады ў рады. Гісторык Андрэй Катлярчук напісаў мне, што яшчэ ў 17-18 стагоддзях у беларускіх вясковых бібліятэках можна было трапіць на цудоўныя зборы замежнай літаратуры на некалькіх мовах. На пачатку 3-го тысячагоддзя бібліятэка ў родных краях Еўфрасіні Полацкай, Францыска Скарыны, Сімеона Полацкага не мае ані бібліі, ані слоўнікаў, ані інтэрнэту. Затое з перадавіцы Саўбелкі ў падшыўцы ганарыста пазірае дыямент нацыянальнай бібліятэкі. Агромністая спаруда, напханая камуністычнымі ды расійскамоўным чытвом, куды людзі заходзяць хіба што падзівіцца на грандыёзныя перакрыцці са шкла да бетону. Паводле сведчання наведвальнікаў, амаль пустая. А чаму б не паставіць у тых беларускіх бібліятэках, куды людзі ўсё яшчэ ходзяць, хаця б па адным камп'ютары, падлучаным да інтэрнэту, і плату за карыстанне пускаць на набыццё новых кніг. Апроч іншых выгодаў, электронныя тэксты прынамсі не прападуць у чорныя дзіры. Владзімір Арлоў прывёз у Сітна колькі кніг з бібліятэкі Саюза пісьменнікаў. Наваполацкая літаратарка Ірына Жарнасек
каталіцкія часопісы. Бацькаўшчына пераправіла серыю кніжак са свайго выдавецтва. Дамовіліся, што перадам у школу падчас месячніка беларускай культуры, ладжанага мясцовай суполкай ТБМ. Падрыхтаваў каля сотні тамоў хрысціянскай і беларускай літаратуры са сваіх або падараваных кніг і для Людмілы Пятроўны. Адзінае, трэба будзе яе папярэдзіць, каб не выдавала да хаты. Якую ролю выконваюць цяпер вясковыя бібліятэкі ў Беларусі? Бясплатнага складу туалетнай паперы? Мясцовага інфармацыйнага цэнтра артадаксальнага марксізму і ваяўнічага атэізму? Установа, якая дапамагае жыхарам забіваць час? Занядбаннем бібліятэкі, непавагай да кнігі і ўвогуле ўсёй хлуснёй дзяржава культывуе недавер і нават грэблівасць да друкаванага слова. Людзі не вераць кнігам. Аказваецца, Ленін такая ж фантастыка, як і Гарры Поттер. Не вераць газетам, не вераць указам ды дырэктывам, а непавага да напісанага чорным па белым у сваю чаргу разбурае падмуркі самой дзяржавы, культуру, адукацыю, закон. Тое, што нашчадкі Скарыны на ягонай радзіме падціраюцца друкамі, насамрэч сведчыць пра руйнаванне 500-гадовай цывілізацыі. Дзе-небудзь у Пакістане ці Інданезіі знаходка вырваных старонак з Карана адразу выклікае шматтысячныя маніфестацыі пратэсту. А ў Малым Сітне нашае з майстрыцай пытанне, хто скарыстаў прынесеную евангелісткамі кніжку з цытатамі з Бібліі, работнікі абыякава цёпаюць плечамі. Тае бяды. Адной з надзённых задачаў новай улады ў Беларусі будзе паўсюдная адбудова, упарадкаванне і мадэрнізацыя бібліятэк і напаўненне іх хрысціянскай, патрыятычнай беларускамоўнай літаратурай. Новай Беларусі давядзецца пачынаць з таго ж, з чаго 5000 гадоў таму пачынаў палачанін Скарына. З кнігі кніг. З бібліятэк Бібліі. Бо на пачатку было слова. І слова было ў Бога, і слова было Богам, як напісана ў Евангелі паводле Яна 1:1. Бібліятэка любой еўрапейскай нацыі вам пацвердзіць, што менавіта з гэтага слова пачынаецца нацыянальнае абуджэнне. Знайсці мужика. У Малым Сітне асабліва ясна разумееш, чаму Лукашенка просіць падтрымкі ў жэншчын. Справа не ў тым, што жанчыны складаюць большасць насельніцтва Беларусі. І нават не ў тым, што ў асноўным яны галасуюць за таго паводле вызначанай папулярнай савецкай песенкі сапраўднага мужчыну, які гуляе ў хакей. Рэч у тым, што уласна мужчыны ў нас у краіне даўно ўжо вялізны дэфіцыт. Здавалася б, дзе яшчэ шукаць у Беларусі мужоў моцных, як не на радзіме Усяслава Чарадзея, Андрэя Полацкага і Францыска Скарыны, у вёсцы, лясным ды азёрным краі паляўнічых, рыбаловаў, змагароў за волю. Калі ўжо не рыцараў ці джентльменаў, дык хаця б проста нармалёвых мужикоў. Але на сіцінскіх мужикоў глядзець шкада. Што і казаць, калі нават у поўных сем'ях тут жонка піша заяву на аліменты, каб спагнаць з мужавага заробку з дапамогай участковага прынамсі нейкую суму. Калі ісці на выбары супраць старшыні сельсавета ў Сітне, дарэчы, таксама жанчыне, пагадзіліся адныя жанчыны. Калі з п'янкамі, злоўжываннямі і крадзяжом лесу ў прамгасе змагаецца хіба што выпускніца вучэльні майстрыца Вікторыя Віктараўна, мужчыны з такой працы проста збягаюць. Калі нават у таварыстве беларускай моладзі ды маладым фронце тут запісваюцца дзяўчаты, а хлопцы сарамліва аднекваюцца. Я ў палітыку не лезу. Пэўна, толькі гены Еўфрасіні ды Зінаіды Тусналобавай Марчанкі, што ў апошнюю вайну вынесла з поля боя сотні параненых, а сама засталася без рук і ног, ратуюць Полаччыну. Ды ці яе адну? Грубая мужчынская праўда заключаецца ў тым, што жанчыны вымушаныя працаваць на эстакадзе, узворваць палеткі, калоць дровы, браць на сябе ўсю адказнасць за сям'ю і лёс цэлых вёсак. І, як той казаў, ані табе слёз, ані сантыментаў. Узгадываю размову з адным балгарынам, які прыязджаў сюды дзеля абмену досведам у справе аксамітных рэвалюцыяў. У свой час ён быў актыўным удзельнікам вулічных выступаў, што зрынулі спачатку камуністаў, а затым і іхніх спадкаемцаў, сацыялістаў. Праглядаў запісы ўсіх вашых апошніх дэманстрацыяў, казаў ён мне, і нічога не разумею. Чаму у вас наперадзе заўсёды ідуць дзеці?
У нас студэнтаў, а тым больш школьнікаў, запіхвалі паглыбей у калону. Тут жа справа сур'ёзная. Тое самае ў грузінаў, азербайджанцаў, сербаў. Увогуле, дзе вашыя мужыкі? І праўда, увогуле, дзе нашыя мужыкі? Мужчынскія ўчынкі ў сённяшняй Беларусі з'ява настолькі рэдкая, што кідаецца ў вочы. Вось Александр Казулін галадуе больш за месяц. Вось Александр Беленкевіч, запісаны ў ініцыятыўныя групы больш як 200 апазіцыйных кандыдатаў, ездзіць па ўсёй краіне і добрасумленна збірае подпісы. Вось Мірон уздымае чарговы бел-чырвона-белы сцяг над Віцебскам, маладафронтаўцы, у якіх перасаджалі ўсіх лідараў пад пагрозай 193 артыкула крымінальнага кодекса, працягваюць акцыі пратэсту і выходзяць на плошчу. Беларусь – краіна хрысціянская і таму патрыархальная. Мужчына – кармілец і абаронца, апірышча сям'і і лідар грамадства. Калі цяперашнія мужыкі не адчуваюць родныя зямлі пад нагамі і Господа Бога панад сабой, співаюцца, губляюць волю і гонар, ператвараюцца ў мэблю ва ўласнай хаце, гэта разбурае і сям'ю, і працу, і нацыю. Беларусі наканавана трымацца на моцных мужчынах. Бо жонцы галава муж, і кожнаму мужу галава Христос. Да Карыфіянаў 11:3. На жанчынах Беларусі не выцягнуць. Горы работы і нетры занядбанага багацця, вяршыні творчасці і далягляды духу, вуліцы і начныя дахі чакаюць сапраўдных беларускіх мужчынаў. Мужыкі, досыць співацца, лайдачыць, хавацца па кухнях. Пад'ём. Гэта наша рызыкоўная, руплівая, цяжкая мужчынская справа. Нацыянальнае абуджэнне. Інтэрнат. Здалёк сіцінскі інтэрнат нагадвае вялікую вясковую хату. Доўгі драўляны барак з 2 ўваходамі, па 10 вокнаў з кожнага боку. Збудаваны ў 1961 у год палёту Гагарына і хрушчоўскай грашовай рэформы. Спярша ён прызначаўся для прыезджых работнікаў леспрамгаса. Пазней, за Машэравым, сюды пачалі засяляць хімікаў. Першы за 45 гадоў рамонт зрабілі толькі летась. Надалі цывільны выгляд некалькім хімічным пакоям акурат перад маім прыездам. А начальства з аб'яднання, напалоханае чуткамі пра візіт нейкага важнага зэка з Менска, завезла сюды раскошныя ложкі з уласнай мэблевай фабрыкі. У нашай частцы інтэрната 4 пакоі. У адным жывуць майстрыца з мужам, у 2 іншых – хімікі, і адзін пакой зарэзерваваны за міліцыянтамі, якія падчас падзеяў у Менску наладжваюць тут ганаровую варту. Увогуле, міліцыянты, участковы, супрацоўнікі полацкага райаддзела або ветрынскай спецкамендатуры завітваюць у інтэрнат рэгулярна. Прычыною таму, апроч менскіх, віцебскіх і замежных гасцей, нефармальны статус інтэрната як тутэйшыя маліны. Вясковыя алкаголікі, беглыя хімікі і асобы без вызначанага месца жыхарства штовечар цягнуцца сюды, бо тут можна каўтануць максімкі пад блатны шансон. Радзей закусіць і нават калі пашчэнціць, пераначаваць на адным ложку з якой-небудзь сіцінскай прынцэсай. Паколькі санвузел у інтэрнаце не прадугледжаны, шматлікія госці на падпітку, як іх не выхоўвай, спраўляюць малую патрэбу проста з ганка альбо пад вокнамі. Добра, што павялікай хаця падыходзіць за плот. Узгадваю інтэрнаты, дзе даводзілася жыць раней. Рабочы ў барані пад Воршай, дзе бацькі з 3 дзецьмі туліліся ў адным пакойчыку. Алімпіядныя ў Наваполацку і Менску, дзе школьная эліта, выдатнікі, дапаўшы да волі, жлукціла гарэлку і зацягвала пад гітару мацерныя песенькі. Студэнцкі на праспекце Машэрава, калі ў ім у 70-х гадах мінулага стагоддзя жылі бацькі, гэта была яшчэ паркавая. Цяпер, калі жывуць нашыя настаўнікі, пераможцаў, дзе афганцы ўвесь час біліся з юрыстамі, а потым прыязджалі географы і укладвалі на падлогу ўсіх без разбору, улучна з камендантам, дзе курсанты акадэміі міліцыі уначы трэніраваліся выносіць дзверы, і калі ў пакоі аказваліся хлопцы, яны мусілі за свае грошы бегчы па гарэлку ў бліжэйшы начнік, а калі дзяўчаты, піць ды гуляць да раніцы з будучымі ахоўнікамі правапарадку. Узгадваю і думаю, што па-іншаму, пэўна, у інтэрнаце і не бывае.
Не свая ж хата ў рэшце рэшт. Каля паўмільёна насельнікаў Беларусі дагэтуль жыве ў інтэрнатах. А калі дадаць яшчэ і тых, хто здымае пакоі або кватэры, тых, хто займае дзяржаўныя квадратныя метры, дзесяткі тысячаў беларусаў усё сваё жыццё ад народзінаў да смерці перажываюць вось так, паміж агульнай кухняй і пропускам на вахце. Адсутнасць уласнага дому – прычына многіх дзівосаў псіхалогіі. Тыповыя насельнікі інтэрната і да жыцця ставяцца як да чарговага жытла, у якім пасля іх застаецца хіба што пыл пад спружынным ложкам ды пара пустых бутэлек. Ды і сама цяперашняя Беларусь пасярод Еўропы штогод усё больш нагадвае сіцінскі інтэрнат. Вакол свойскія хаты, сады ды гароды, а тут камуналка, камендант замест гаспадара, праблемы, скандалы, міліцыя і наведнікі. То які-небудзь мясцовы Іран, то тутэйшая Венесуэла. Апошні барак сацлагера, кажучы мовою застою. Ва ўсёй Еўропе уласны дом – прадмет асаблівага гонару. У сучаснай жа Беларусі найперш прадмет падазрэнняў, пачынаючы ад катэджаў за акружной дарогай і да дома домаша. Жыллёвае пытанне ў нас працягвае па-савецку разбураць, а не будаваць людзей. Вось жыхарам беларускага інтэрната Брюссель прапануе еўраремонт. Гатовы зрабіць з барака гатэль. Адно некалькі умоваў. Прыбрацца ў хаце, не буяніць, перастаць хадзіць па патрэбе пад вокны, словам, паводзіць сабе у еўрапейскім разуменні як дома. Ды для завадатараў сіцінскага інтэрнацкага парадку і для цяперашняга рэжыму значна цікавейшае пытанне. А ці будзе ў гэты гатэль, так сказаць, у належных аб'ёмах дастаўляцца з Расеі гаручае? І ўсё ж беларусы, якія даўно абжылі інтэрнат, не хочуць заставацца ў інтэрнаце. Беларусі патрэбен дом. А падмурак для уласнага дома на 10 мільёнаў чалавек у цэнтры Еўропы – гэта нацыянальнае абуджэнне. Дом ля пагосту. Маласіцінскі сельскі савет стаіць на ўскрайку могілак. З вокнаў відаць хіба што зарослыя стагадовымі хвоямі ўзгор'і, дзе ляглі ў зямлю пакаленні вяскоўцаў. Насупраць увахода стандартны савецкі абеліск над брацкім пахаваннем часоў Другой сусветнай вайны. Раней там стаяла царква, разабраная на бліндажы ў 1943. Цяпер жа вакол галоўнага на бліжэйшыя 1000 квадратных кіламетраў дома магільная ціша. Цагляныя сцены з арнаментам па перыметры, музейнага выгляду чырвоныя шыльды, а наверсе, як памятаю, жартаваў у пачатку 1980-х бацька, самотна матляецца загадка. Зімой і летам адным цветам, гэта сцяг над сельсаветам. Адчуванне пакінутасці ўзмацняе і тое, што ў вокнах амаль ніколі няма святла. Нехта з сельскага выканкама забяжыць у дзень, старшыня пасядзіць гадзінку-другую, наведвальнікі заходзяць вельмі рэдка. Няма сэнсу. Паказальны фурор, які зрабіла нядаўняя, поўная ва ўсе 8 вокнаў вечаровая ілюмінацыя сельсавета. Рэакцыя сіцінцаў была такой, быццам у цэнтры вёсцы раптам адкрыўся Дыснейленд. Што за свята? Да выбары ж хутка, сядзяць, нешта хімічаць. А, выбары. У гэтым месцы гутарка звычайна абрываецца, і вяскоўцы губляюць усялякую ахвоту яе працягваць. А ці можа быць інакш, калі кандыдатаў у той сельсавет тут ніколі не вылучалі? Альтэрнатыўнага галасавання ніколі не было. А на апошніх выбарах дзесяткі сіцінцаў, што пазначылі ў бюлетэнях Міленкевіча, хадзілі і перапытвалі: «А дзе нашы галасы?» Калі ад любое патрэбы вяскоўцаў сельсавет адхрышчваецца, няма грошаў. Калі першым і адзіным абаронцам сельсавета ў вёсцы аказаўся старшыня гэтага самага сельсавета. Ага, купілі ў савет машыну, ды толькі старшыня на ёй па сваіх справах ездзіць. А колькі ў іх сельсавецкага начальства дома камп'ютараў ды бытавой тэхнікі, бачыў? Максімкі або брагі на кожным рагу, співаецца вёска. Ліхтароў па вёсцы няма, памыйкі паўсюль ніхто не штрафуе. Агульныя студні нячышчаныя стаяць, а грошы на гэтае забралі.
Вяскоўцы не ведаюць, што паводле закона аб мясцовым самакіраванні сельсавет распараджаецца землямі, нетрамі, водамі, лясамі, паляўнічымі і рыбалоўнымі угоддзямі, а таксама камунальнай уласнасцю адпаведнай адміністрацыйнай адзінкі. Атрымлівае ўвесь падаходны падатак, які сплачваюць на ягонай тэрыторыі фізічныя асобы. Уводзіць мясцовыя падаткі, зборы і мыты, збірае штрафы. Стварае пазабюджэтныя, рэзервовыя і валютныя фонды. Размяркоўвае паводле ўласнага разумення рэшту, якая застаецца пасля выканання бюджэту. Вядома, у большасці выпадкаў на ажыццяўленне ўсіх гэтых паўнамоцтваў сельсавет мусіць атрымаць дабро з раёна. Але нават і пры гэтай вертыкальна-каманднай сістэме здольны гаспадар, як павялося з савецкіх часоў, выбівае з райвыканкама ўсё, што трэба. Аднаго падаходнага падатку з рабочых леспрамгаса штомесяц атрымліваецца 2,5 тысячы даляраў. А гэта ж на тэрыторыі сельсавета некалькі лясніцтваў, чыгунка, крамы, пошта. І дзе грошы, як той казаў. Сярод 2 дзясяткаў вяскоўцаў, апытаных перад кампаніяй мясцовых выбараў, жаданне адкрыта выступіць супраць Максімкі, разбітых дарогаў, паўсюдных сметнікаў і гідрыкарупцыі выказалі 7. Загадчыца гаспадаркі вясковага дзіцячага садка адмовілася пасля гутаркі са сваячкай, у якой у 30-х гадах 20-го стагоддзя рэпрэсавалі бацьку. Фермер з бліжэйшага хутара думаў 3 тыдні, урэшце саслаўся на ўзрост і сказаў пас. Былы афганец, калі дайшло да афармлення дакументаў, не змог знайсці ўласнага пашпарта. Але тыя, хто дайшоў да рэгістрацыі, паводзінамі сельсавета былі шакаваныя. Кандыдатаў ад народа ў выбарчай камісіі сустрэлі ухвальнымі вітаннямі і гарачай гарбатай. Вось, менавіта вас мы і хацелі прапанаваць. Сельсавет у апошні момант зняў сваіх вылучэнцаў у Малым Сітні і Алешчы па тых акругах, дзе збіраліся ісці народныя ад леспрамгаса, чыгуначнай станцыі і сіцінскай школы, і пачаў актыўна акучваць апошніх. Савецкая ўлада ухілілася ад адкрытага супрацьстаяння і зрабіла стаўку на перацягванне апазіцыі. Дзе ж рэвалюцыйны запал нашчадкаў бальшавікоў? Дзе спаборніцтва, прадугледжанае сістэмай волевыяўлення? Дзе тая падаўляючая сіла наменклатуры, калі кавалак улады аддаецца без бою чужым, якія толькі праявілі жаданне? Шкада толькі тых ахвотнікаў аказалася замала, каб узяць у сельсавеце большасць. Праўда, старшыню дэпутаты ў нас выбіраюць толькі па прадстаўленні райвыканкама і ў выпадку, калі не прагаласуюць, сельсавет распускаецца. Але паводзіны нізавой наменклатуры, ох, якія паказальныя. Савецкая ўлада ў вёсцы адмірае. Гэта факт. Для Галіны Дзмітраўны пытанне было ўжо не ў тым, каб трымаць пад кантролем наваколле, а ў тым, як дасядзець да пенсіі. Дом ля пагосту нагадвае сядзібу з прывідамі. Улада быццам бы ёсць, а быццам і няма. І старшыня сельсавета дама ў чорным. Персанаж амаль легендарны. У хатах яе бачаць раз на некалькі гадоў, калі перад чарговымі выбарамі надыходзіць час збіраць у бабулек подпісы за Лукашэнку. Дом ля пагосту паціху асядае і растрэскваецца. Так і ўяўляецца праз тыя 4 гады каробка з пустымі вокнамі на ўзор вымяральніцкага інтэрната, а потым і руіны, што паволі пераходзяць у могілкі. Беларусі не патрэбны мёртвы сельсавет з прывіднай уладай і сцэнамі маўчання ў чаканні рэвізора з вобласці. Савецкая ўлада зрабілася рытуальнай. Беларусь памірае без жывога мясцовага самакіравання, са сходамі і дэбатамі, тэндэрамі і сапраўднымі выбарамі. Беларусі патрэбная не стабільная магільная ціша, а нацыянальнае абуджэнне. Сабачае шчасце. Вось ужо некалькі тыдняў наведнікаў сіцінскага інтэрната сустракае шматгалосы віск дыскавытанне з-пад ганка. Якраз на святы ў дашчанай скрынцы з прыступкамі ашчанілася дварняшка Мільда. Нягледзячы на абадзяжны выгляд, рост 30 сантыметраў і вагу кілоў 5, Мільда псіна баявая. Службовая. Рабочы Сергей, які вартуе на лесапавале тралёвачныя трактары, бензін ды вагончык з лесніковым снадзівам,
заўжды бярэ мільду з сабою. Доўгімі зімовымі вечарамі, калі гаспадар глушыць Максімку або адсыпаецца, задача мільды гаўкаць пры набліжэнні чужых ці начальства, а раніцай будзіць Сяргея да прыезду вахтоўкі. На каляды, убачыўшы ў сваёй каптурцы добрае бруха, вартаўнік кінуў яе ў вёсцы. У маразы мільдавы шчанюкі наўрад ці б выжылі, але дзякуючы еўрапейскай зіме бадзёра пішчаць. Цяпер мільду, якую раней пінком адганялі ад форткі, ласкава кормяць і хімікі, і майстрыца, і вясковыя рабочыя. Цешацца ўсе. Трэба ж меркаваць да тае пары, пакуль з-пад ганка не вылезуць 4 ці 5 новых дварняжак. Увогуле, сабакаў у сітні больш, чым кароваў ды свінняў разам узятых. Апроч свойскіх, пераважна аўчарак, па вёсцы гойсаюць колькі дзесяткаў дзікіх, калматых, пярэстых, вялікіх ды маленькіх, невядома якой пароды. Шыльды «Асцярожна, злы сабака» тут не маюць сэнсу. Злы сабака ў двары – гэта само сабою, хаця вартаваць у большасці хатаў няма чаго. Ані ў бацькавай Унорыцы на Дняпры, ані ў матчыным Лунінцы столькі сабакаў не бачыў. Увечары дзікія сабакі сітна пераўтвараюцца ў сапраўдных валадароў вёскі. Некаторыя гаспадары спускаюць сваіх азвярылых братоў меншых з ланцугоў, і ў выніку у сельсавет штотыдня трызвоняць напалоханыя або пакусаныя жыхары. Абмяжоўваюць колькасць сецінскай зграі хіба начныя ваўчыныя рэйды ў моцныя маразы. Бывае, рэжуць нават аўчарак на падворках. Харчуецца ўся папуляцыя на вясковых сметніках, ад чаго памыйныя кучы набываюць надзвычай маляўнічы выгляд. Найвялікшае ў вёсцы сабачае шчасце размяшчаецца якраз у нашым інтэрнаце. Апроч хімікаў ды рабочых, у яму ў 50 метрах ад барака зносяць адкіды жыхары суседніх дамоў. У выніку, як ты не закопвай пакункі са смеццем, за ноч сабакі растрыбушаць усё да апошняга шматка. Уяўленне такое, быццам тут выбухнула бомба, начыненая памыямі, пакінула глыбокую варонку, а ударная хваля разнесла бляшанкі, цэлафан, паперкі ды невядомую клятчатку. Часам здаецца, што сабакам у сітні жывецца лепш, чым людзям. Калі чуеш, як п'яныя вяскоўцы брэшуць на сваіх дзяцей, бачыш, з якой сабачай прагай малыя з ненадзейных сем'яў кідаюцца на тую пячэніну ці цукерчыну, або як школьнікі сігаюць за плот ад велізарнага барбоса, спушчанага з ланцуга, думаеш, што сабакам тут якраз пашанцавала. Задаволена папіскваюць мільдавы шчанюкі. Аб'ект усеагульнай увагі ды клопату. Мітусяцца вакол людзі. Глядзіш на такую рэдкую ў гэтых краёх чалавечую ласку, пяшчоту, ціхую радасць і згадваеш, што вось гэты вясковец, які, падсмакоўваючы, падкладае мільдзе костку, нядаўна выгнаў на вуліцу сужыцельку з дзіцём. Кабеціна, у якой аж вочы свецяцца каля тых шчанюкоў, пазбаўленая бацькоўскіх правоў за хранічны алкагалізм. А мужык, што пачухвае дварняшку за вухам, адбывае хімію за невыплату аліментаў. І ўсё-ткі гэта любоў. На раство да мяне прыязджалі пратэстанты-прадпрымальнікі з Менска. Пачаставалі на вуліцы параю мандарынаў тых дзетак, убачылі, як збегліся астатнія, ды, пакінуўшы 50 тысячаў, папрасілі павіншаваць усіх малых у малым сітні. Мне кінулася ў вочы адно. І загадчыца сельпо, у якой закупаў цукеркі, печыва ды садавіну, і супрацоўніца дзіцячага садка, і настаўніца ў школе, якім адносіў ласункі з просьбай раздаць на раство ад евангельскіх хрысціянаў, і бацькі на елцы апускалі вочы. Значыць, няёмка, сорамна. Значыць, ёсць надзея, што не вытаптаныя, не згаслыя канчаткова агменьчыкі сумлення і спагады урэшце разгарацца, што беларусы адчуюць любоў Божую, любоў да блізкага свайго, да братоў і большых і меншых, што адшукаюць яны шлях да вялікага чалавечага шчасця, шлях, якім ёсць нацыянальнае абуджэнне. Злачынства і пакаянне. Ну что, раскаиваемся? Намеснік начальніка спецкамендатуры выпрабоўна прымружыўся, узважыў на руцэ маю асабовую справу з аркушыкамі атэстацыі на умоўна-датэрміновае вызваленне і агледзеў прысутных чальцоў камісіі. Прызнаём віну, становімся на шлях выпраўлення і на свабоду, так сказаць, з чыстым сумленнем.
прагучала двухсэнсоўна. Нібыта самі міліцыянты сабраліся перад судом ды вырашаюць прызнавацца ў парушэннях закону. Давялося нагадаць жандару, што менавіта пытанне аб пакаянні будзе першым, якое незалежны суд у дэмакратычнай Беларусі задасць усім супрацоўнікаў органаў, што ўдзельнічалі ў палітычных рэпрэсіях у перыяд дыктатуры. І з маральнага, і з юрыдычнага гледзяшча пакаянне – кульмінацыйны момант у драме злачынства і пакарання. Мяжа. Маладафронтаўцам, якіх нядаўна арыштаваў КДБ, гэтаксама прапаноўвалі напісаць пакаяльныя лісты. З іншага боку, з пакаяння, ужо перад сябрамі, пачаў агент Вектар, студэнт праграмы Каліноўскага. Цяпер у Беларусі багата кажуць пра нацыянальнае яднанне, супольную абарону незалежнасці, супрацоўніцтва апазіцыі ды ўлады. Справа, як паказвае досвед салідарнасці, гістарычна апраўданая. І найлепш з усіх гэта сфармуляваў у сваім вядомым лісце Александр Міленкевіч. Так, разбойнік сапраўды можа раптам зрабіцца праведнікам, разбуральнік дзяржавы яе будаўніком, а былы фарысей апосталам. Уся Біблія і гісторыя хрысціянства сведчаць не адно пра магчымасць, але і пра пэўную заканамернасць падобных пераўтварэнняў. Урэшце, кожны грэшнік, прымаючы Ісуса Хрыста, атрымлівае ачышчэнне ад граху і права на валадарства нябеснае. Ёсць толькі адна ўмова – пакаянне, шчырае, ад сэрца. І дзея, што пацвярджае такую шчырасць. Прынясіце ж годны плод пакаяння. Мацфея 3:8. У іншым выпадку гэта гульня або ваенная хітрасць, якая рана ці позна вядзе да краху. Заўважце, у розных інтэрв'ю для еўрапейцаў некае падабенства прызнання віны, маўляў, наша памылка, ляцелі на адным крыле, гучыць. Хаця бясконцыя скандалы, прапагандысцкі бруд і дразды вымагалі б яўна чагосьці грунтоўнейшага. І вось пакаянне перад уласным народам, нават не канкрэтнага спавядання ў злачынствах, таптання закону, фальсіфікацыі, знікнення, рэпрэсіі, русіфікацыя, прыніжэнне беларускай мовы і культуры, апраўданне бальшавізму і гэтак далей, а хоць бы агульнага «даруйце, людзі». Беларусь дагэтуль так і не дачакалася. Адліга, паварот, еўрапеізацыя, а ні, няма пакаяння, не веру. А калі не збіраецца каяцца ўлада, перад Богам мусіць прасіць прабачэння за грахі ўся нацыя. Беларусь без пакаяння за злачынства рэжыму асуджаная на паўтарэнне рабства ды хамства, хіба што ў розных формах. Самому беларускаму грамадству ёсць у чым каяцца за апошнія 13 гадоў. Маўклівая згода з беззаконнем, патуранне злу, лянота, абыякавасць, адчай. Збаўленне ад раку дыктатуры нават не ў судах ды люстрацыях, а менавіта ў духоўным пераўтварэнні народа. Бо смутак дзеля Бога прыносіць нязменнае пакаянне на збавенне, а смутак зямны чыніць смерць. Другое пасланне да Карыфіянаў 7:10. Узор усенароднага пакаяння другая палова 40-х гадоў у Нямецчыне. Ніколі больш аднадушна вырашылі немцы пасля жудасцяў нацызму. Касцёлы і кірхі былі перапоўненыя. Адраджэнне разгромленыя краіны, феномен магутнай нямецкай хрысціянскай дэмакратыі ды нават ідэя аб'яднання Еўропы адтуль. Нацыянальнае пакаянне ў свой час перажылі ангельцы ды італьянцы, палякі ды японцы. Хвалі пакаяння, такога як пасля Вялікай дэпрэсіі або В'етнамскай вайны, ад часу да часу пракрочваюцца па ЗША, што прадвызначае духоўныя, а далей і палітычныя, эканамічныя і культурныя ўздымы Амерыкі. Уся гісторыя народа ізраільскага, апісаная ў старым запавеце, гэта чаргаванне духоўных заняпадаў, народнага пакаяння і наступнага росквіту. Але калі пачынаеш размаўляць з беларусамі сітна пра пакаянне, сутыкаешся з насцярожаным і знерваваным неразуменнем. Каяцца? Нам? А за што? Бязбожжа, эпідэмія Максімкі, недагледжаныя дзеці, развал гаспадаркі? Разводзяць рукамі. Жыць такая. Не змяніўшы людзей, мы не зменім Беларусі.
Сэнс пераменаў не ў перабудове сістэмы ўлады ці развароце замежна-палітычнай арыентацыі, а ў перамене людскіх сэрцаў, у веры, любові, маральнасці і адказнасці, якая выплаўляецца ў слязох пакаяння. Нацыянальнае пакаянне – брама нацыянальнага абуджэння. Цэнтр цяжару. У любога паселішча ёсць сэрца, сэнсавы цэнтр, месца, якое найбольш ясна выяўляе повязь гісторыі і сучаснасці і сведчыць пра дух, што пануе сярод жыхароў. У сэрцы малога сітна размяшчаюцца могілкі. Не, на мапе ўсё прыгожа, геаграфічны план сітна нагадвае сонца. Абапал кола, утворанага 3 галоўнымі вуліцамі, топяцца сельсавет, крама, пошта, леспрамгасаўскі гараж, фельчарска-акушэрскі пункт ды абеліск з чырвонай зоркай, на тым месцы, дзе калісьці стаяла царква. А на прамянях-дарогах, што разыходзяцца ў розныя бакі, рагі хатаў ды леспрамгасаўскія спаруды. Але ў самім сонечным коле вялікі пагост. Так ці інакш, усе вясковыя шляхі ды сцежкі скрыжоўваюцца на могілках. Святы масава адзначаюцца тут сама за адмысловымі сталамі. Ды і галоўная вясковая будоўля цяпер тут. Штогод да некропаля дадаюцца цэлыя кварталы пахаванняў. І штаб мясцовай улады, і установа аховы здароўя, і агмяні спажывецкай цывілізацыі, і індустрыйны комплекс асуджана пазіраюць, як пашыраецца сіцінскі цэнтр. Тым часам на саміх могілках ідзе стоянае змаганне сімвалаў і сэнсаў. Саўковага кшталту помнікі канкуруюць з усё больш пашыранымі крыжамі, а тут сама на ўзбоч, бо цэнтр жа, раскладваюць тавар аўталаўкі ды заезджыя гандляры. У маленькім сэрцы малога сітна адбываецца ўсё тая ж нябачная бітва, што і ў сэрцах вялікіх беларускіх гарадоў. За савецкім часам у цэнтрах месцаў ды мястэчак панавала пустэча. Храмы, ратушы ды іншую ідэалагічна варожую архітэктуру руйнавалі, і чыгунны Ілліч пільна сачыў, каб утвораную сакральную пустку люд запаўняў толькі на афіцыйныя камуністычныя святы 1 траўня да 7 лістапада. Калі ў еўрапейскіх гарадах цэнтр спрадвеку загружаны, запоўнены, змястоўна моцны, у БССР было заведзена ганарыцца адсутнасцю аўтамабільных затораў, найвялікшымі ў свеце плошчамі ды забаронай паспалітаму люду на гэтых плошчах збірацца. Ды цяпер пустое савецкае сэрца да апошняй кроплі крыві бароніцца ад наступаў офісаў, крамаў, кавярняў ды паркінгаў і супраціўляецца аднаўленню храмаў. Так заўжды было ў пераходныя эпохі. Гарадскі цэнтр пераўтвараецца ў цэнтр цяжару прыняцця гістарычнага рашэння. І вось па ўсёй краіне распачынаецца сапраўдная вайна за дамінаванне ў цэнтры. Ідзецца нават не столькі пра цану квадратнага метра дарагой зямлі або прэстыж, гаворка пра тое, што надалей стане воссю беларускага жыцця. У Віцебску на месцы царквы Праскевы Пятніцы, разбуранай бальшавікамі, плануюць будаваць забаўляльны комплекс. У Гародні пракладаюць каналізацыю праз падмуркі сярэднявечных храмаў і руйнуюць унікальныя будынкі дзеля будаўніцтва даходных муляжоў. У Берасці зачыняюць стары горад, што дамагаўся аднаўлення гістарычнага места. Але найбольш вострае сутыкненне адбываецца цяпер у сэрцы Менска, у самай сярэдзіне верхняга горада. Былы манастыр бернардзінцаў, адабраны ў касцёла пасля паўстання Каліноўскага і за саветамі ператвораны ў архіў, цяпер збіраюцца перабудаваць у гатэль. Вось уже 3-й год вернікі менскіх касцёлаў ды грэка-каталіцкіх парафіяў штовечар о 19-й моляцца за вяртанне святыні. Менавіта гэтак, малітваю, постам і грамадскімі акцыямі, яшчэ ў камуністычнай Беларусі святары ды вернікі дамагліся вызвалення чырвонага касцёла і катэдры. Але цяпер на месца ў менскім сэрцы прэтэндуюць не адно саўковы пыл ды шэрасць, але яшчэ і элегантны грашавіты гламур. 5-зоркавы гатэль з казіно і саунай. Скварачка ў чакалядзе. Супольная малітва, стаянне ля сценаў ды збор подпісаў за вяртанне касцёла святога Язэпа справа ўсіх беларускіх патрыётаў ды вернікаў усіх канфесіяў.
Ацаленне беларускага сэрца сёння адбываецца менавіта тут. Бо насамрэч змаганне за святыню у цэнтры Менска – гэта змаганне за сэрца кожнага беларуса. Вызначэнне, што ж запануе ў храме нашай душы. Выгнанне гандляроў з храма. 2000 гадоў таму з гэтага ўжо пачыналася адно нацыянальнае абуджэнне. Бацькі, дзеці і суддзі. Усе мы ведаем, што сістэма дрэнная, усміхаецца майстар. Але ж паспрабуй сказаць што-небудзь, калі кантракт на год. У цябе дзіцё, а іншай працы няма. Мы таксама супраць, але калі начальства прыязджае, маўчым, падтаквае жонка чыгуначніка. А я што, у мяне сын у Менск паступае. У іх улада, міліцыя, войска, суды, завяршае сусед хімік. Вось і паспрабуй рыпнеся. Каб хто-небудзь абараніў нас ды нашых дзяцей, гучыць у падтэксце. Пайшлі б за вамі. Днямі мая маці атрымала пастанову аб звальненні. Настаўніца найвышэйшай катэгорыі з 36гадовым стажам працавала і ў вёсках роднага Лунінецкага раёна, і ў пагосці ды барані пад Воршай, і ў Віцебску. 2 гады да пенсіі. І вось загад раяна. Зуб на яе тачылі даўно. Увесь час прынцыпова выступала на сходах, абараняла маладафронтаўцаў, якіх хацелі выдаліць са школы, займалася стварэннем беларускай хрысціянскай дэмакратыі ў Віцебску, удзельнічала ў выбарах ды назіранні. Дарэчы, у 2004 годзе з усёй ініцыятыўнай групы сабрала за мяне найбольш подпісаў – 600. То бел-чырвона-белы сцяг, скінуты з асвятляльнай вежы амфітэатра міліцыянтамі пад Бярэ, то нейкія падазроныя беларускія спектаклі паводле Караткевіча з дзецьмі ладзіць, то шоу беларушчыны замест класнай гадзіны. На вясновых школьных вакацыях атрымала пісьмовы дазвол на тыднёвую паездку ў Варшаву, дзе, апроч іншага, пахаваны мой прадзед, праваслаўны святар, падрыхтавала дакументы, зрабіла замежны пашпарт. У апошні момант з раяна патэлефанавалі і папярэдзілі. На дзень волі ніякіх паездак. Маці паехала. Школьны правкам, сабраны на тэлефанаванне з гары, бурчэў: «От, кіраўніцтва нашымі рукамі хоча такую настаўніцу выгнаць». Пабурчэлі, апусцілі вочы і прагаласавалі за звальненне. Здавалася б, чарговае пацверджанне ўсемагутнасці рэжыму. Але назаўтра, пасля звальнення з 27 бацькоў школьнікаў, што навучаюцца ў матчыным 5 А, 24 падпісалі зварот у яе абарону. Самі школьнікі склалі ліст дырэктару. Віцебскія калегі-дэмакраты і праваабаронцы распачалі кампанію салідарнасці. Дыпламаты даслалі запыт у Міністэрства адукацыі. Даведаўшыся праз інтэрнэт, ліст у падтрымку маці напісаў нават адзін з яе колішніх вучняў, што з'ехаў у Ізраіль. Знаёмыя вернікі пачалі метадычна абтэлефаноўваць школьнае начальства. І вось ужо ўся настаўніцкая чытае выразкі з незалежнай прэсы ды раздрукоўкі з сеціва і перашэптваецца. Ага, найшла каса на камень. У 16гадовай школьніцы Насты Палажанкі, абвінавачанай у справе маладога фронту, звальняюць з працы бацьку, які адзін гадуе 2 дачок. Хрысціну Шацікаву ды Владзіміра Шылу пагражаюць пазбавіць бацькоўскіх правоў. Дзякуй Богу, мы з бацькамі адзін аднаго падтрымліваем, але ведаю, што многім маладафронтаўцам даводзіцца змагацца і з матчыным адчаем, і з бацькавай злосцю. І калі на вуліцы Менска выходзяць тысячы юнакоў і дзяўчат, не дае спакою пытанне: а дзе ж іхнія бацькі? Гэта ж так проста быць побач са сваімі дзецьмі. Наймацнейшая салідарнасць – гэта калі бацькі за дзяцей, а дзеці за бацькоў. У час, калі Лукашенка рыхтуе дзеля ўмацавання ўлады сваіх сыноў, а раённая номенклатура кварталамі скупае для нашчадкаў нерухомасць у Менску, супрацьстаяць рэжыму здолеюць толькі дружныя беларускія сем'і. Пазнякі-вячоркі, сіўчыкі і хадыкі, Міленкевічы ды Казуліны, вольскія ды Арловы, навумчыкі ды Шылы. Рэжым гэта ведае, таму і б'е дзяцей па бацьках, бацькоў па дзецях. Прычым робіцца гэта ў афіцыйна абвешчаны год дзіцяці. А вось суддзя Таманаў, якому даручылі весці працэс маладога фронту, адмовіўся судзіць дзяцей за тое, што яны хочуць свабоды, праўды і справядлівасці. Падаў заяву на доўгатэрміновы адпачынак у сувязі са станам здароўя. Незапэцканага ў палітычных рэпрэсіях Таманава хацелі ўключыць у рэжым, але суддзя
Відаць, чытаў у школе маладую гвардыю. Як для суддзі ў сённяшняй сітуацыі сумленны выбар. Цікава, а што ў нас? Іншыя суддзі абсалютна здаровыя? А чыноўнікі? А генералы? Бацькі віцебскіх школьнікаў і суддзя Таманаў не апазіцыянеры. Яны простыя беларусы. І калі супраціўляцца рэжыму пачынае не адно апазіцыя, а паспаліты беларускі люд, рэжым асуджаны на паразу. Падтрымаць сваё дзіця, бацьку ці маці, падпісаць зварот, не падняць руку, калі галасуюць за палітычнае звальненне, прыйсці ў суд да маладафронтаўцаў або своечасова сысці ў адпачынак па стане здароўя – гэта супраціў, на які здольны кожны. І паверце, у мільёнаў беларусаў ёсць усе прычыны да такога супраціву далучыцца. Задача дэмакратаў – арганізаваць, растлумачыць, даць прыклад. Калі за дзецьмі падымаюцца бацькі, калі супраць хлусні і несправядлівасці паўстаюць і стары, і малы, калі суддзі адмаўляюцца за гэта судзіць, значыць, ужо блізка нацыянальнае абуджэнне. Свабода. Свабода, як і ўсякі божы цуд, прыходзіць неспадзявана. Свабода дае наўпоўніцу ўдыхнуць слодыч паветра, якое дагэтуль проста не мела паху. І тая ж свабода абавязкова пакідае па сабе гаркаваты прысмак. Пасля амаль 2 гадоў абмежавання волі, усведамлення, што заўтра ў Менск, адчуванне пашпарту ў кішэні і шквал тэлефанаванняў на мабільны, які нарэшце працуе, уражанні галавакружныя. Але разумееш, на вялікай зямлі чакае ўсё тое ж абмежаванне волі, хіба што павялічанае ў маштабах, усё тое ж прыніжэнне, усё той жа рэжым. Атрымаць свабоду ў пару, калі квітнеюць яблыні, вішні ды бэз, вядома, файна. Ды бачыць, што большасць суайчыннікаў даўно прамяняла гэтае паветра свабоды, гэты эфірны водар на волю п'янак, кірмашоў ды бяздумнага забойства часу, проста балюча. Выходзіш у свет якраз напярэдадні суду над маладафронтаўцамі ды кангрэсу, дзе трэба падтрымаць Міленкевіча, і адначасна разумееш, што гэта абмен на мільённыя прэферэнцыі. Свабода – гэта і абдымкі навапалачанаў на ганку суда, і бел-чырвона-белыя гваздзікі ад хрысціянскай пісьменніцы Ірыны Жарнасек, і першыя за 2 гады вольнае інтэрв'ю для Вінцэся Мудрова. Адразу заходзіш у наваполацкую краму, каб адзначыць вызваленне кубкам гарбаты. Это што, водка па-польскі? Запаўненне кнігі скаргаў і гістэрыка прадаўшчыцы і выкрык «Фашыст!» у адказ на пажаданне вучыць родную мову. Толькі ў 4-м універсаме пасля хвіліннай паўзы чаю, што ли? Так, смак свабоды – гэта цяпер і смак тае самае гарбаты з 4-й спробы. Згадваю, як у 1993-м у 11 класе пасля абласной алімпіяды па хіміі атрымаў у Полацкім універсітэце ад рэктара запрашэнне ганароваму хіміку паступіць без іспытаў. Праз 14 гадоў усё тая ж хімія і ў судзе у 3 кроках ад таго ж універсітэту выпісванне выпускнога дыплома за ўзорныя паводзіны. Свабода – гэта і блішчастыя вочы нявыспаных маладафронтаўцаў, што а 4-й ранку сустракаюць на Менскім вакзале. Свабода – поціскі моцных рук на Варвашэні Машэрава, 8. Свабода – рух Міленкевіча пасля таго, як апазіцыйная бюракратыя абірае сваёй стратэгіяй эвалюцыю, круглыя сталы ды дамовы з рэжымам. Свабода, свабода, шчаслівы роў моладзі перад будынкам савецкага суда пасля прысуду маладафронтаўцам, без зняволення. Але разам гэта і велізарныя штрафы, і новыя допыты, і чарговыя крымінальныя справы супраць лідара салігорскага маладога фронту Івана Шылы ды баранавіцкага МФ Ярослава Грышчэні. Як і спрадвеку, свабода застаецца і найвялікшым дабраславеннем і найбольшым цяжарам. Воля, хараство, марнасць марнасцяў і тамленне духу. Дзякую Богу за гэтую свабоду. І за 2 гады ў малым сітне, і за маіх любых няшчасных вяскоўцаў, за 1500 лістоў ды 5000 наведвальнікаў, за клопат бацькоў і падтрымку аднадумцаў, за нашаніўскія публікацыі і тое кшталтаванне, той гард, якое Господ заўсёды дае ў выпрабаваннях. Павел, без перамогі сюды не вяртайся, казалі мне на развітанне сіцінцы. Цяпер я ведаю,
Малады фронт і аб'езд беларускіх гарадоў ды мястэчак, адкуль да мяне ліставалі і прыязджалі, і беларуская хрысціянская дэмакратыя, і ўдзел у руху за свабоду. Усё гэта цяпер дзеля таго, каб аднойчы вярнуцца ў сітна з перамогай. 1000 гадоў таму адсюль, з Полаччыны, пачалася Беларусь, еўрапейская і хрысціянская. Мне гэты лес, гэты лёс быў дадзены, каб нарэшце адштурхнуцца ад дна і вярнуцца да сапраўднай, поўнай і найвышэйшай свабоды, нацыянальнага абуджэння. Сам-насам з Богам. Калі Бог хоча сур'ёзна пагаварыць з табою сам-насам, ён не будзе тлумачыць нешта мімахаць, на паўвуха, займаць паўгадзінкі твайго часу на кухні ці ў офісе, дзе ты думаеш адкупіцца мітуслівай і намаршчанай малітвай, не станеш пурляць наўздагон табе знакі ды цуды. Ён проста дасць табе замарацца ад уласнай сумятні да поўнага тамлення духу, а потым моўчкі ўвойдзе і зачыніць за сабой дзверы. І толькі тады, баючыся падняць вочы, ліхаманкава спрабуючы адкашляцца і зрабіць гатоўны выгляд, ты пачуеш гэтае непаўторнае, ні з чым не параўнальнае, чакальнае і дакорлівае Божае маўчанне. Господзя, ну ты сам усё бачыў, праўда? Што тут сказаць? Прабач, канешне, прабач. Вядома, я мусіў сам здагадацца, у царкве раз на тыдзень як след асабіста не паразмаўляеш. Тут было столькі справаў, ты проста не паверыш. Відовішча жаласнае і, тлеючы ад сораму, разглядаючы мыскі ўласных ботаў, разумееш, што яму не гэтае ганьбішчы трэба, не дзіцячае лепятанне і не насякомае ў тваіх мазгах. Ён не выбаршчык, не журналіст, не дыпламат, не супрацоўнік унутраных органаў і не на добрыя міны пры кепскай гульні глядзіць. Таму ён маўчыць і цярпліва чакае, пакуль ты перастанеш мітусіцца і нарэшце на патрабаванне вертухая здымеш з шыі свой срэбны ключык у форме крыжа. Господзе, ты дакладна хочаш паглядзець маё сэрца? Нібы з таго свету чуеш сваё мармытанне. Здаецца, павінна быць больш-менш, прынамсі, нічога страшнага. Ты ж быў зазірнуў пару дзён таму і маўчаў. Я і падумаў, Божа, прабач. Крыжык заядае ў заржаўленай ключавіне. Рукі трасуцца, дасадліва крэхчаш, спрабуеш павярнуць і з затхлым душком здагадваешся, што насамрэч справы дрэнь, хоць і не адчыняй зусім. О, не, Господи, не дакранайся, не трэба, я сам. Тут ужо не зманеш. Уласнае сэрца ўсё-такі. Даруй, Божа, сюды, канешне, не тое, што зайсці, а і стаяць побач немагчыма. Што ж там так стухла? Зараз. Хто б мог падумаць? Пастараюся дакапацца. Сцяўшы дыханне, залазіш, спярша на вобмацак, потым з галавою жахаешся, клянеш сябе і пачынаеш вывальваць, куды тут, смярдзючыя грэхі, нейкія шыльды і адсоткі ў перамешку з газетамі ды плакатамі, падгнілая пыха і марнаслоўе, груды скамечаных у нервовую клетку размоваў з бацькамі, братамі і сёстрамі, тонны павышанага тону і шматкі неператраўленага сецева, усё ў пляўках рэплікаў, развітанні на вецер і раздражнённыя выкрыкі, маладушныя стогны, столькі сказанага і незробленага, столькі забытых і пакрыўджаных душаў, агульная разгубленасць, нарэшце суцэльная млявасць і абыякавасць да жыцця. Ох і правалы, ніяк не выграбеш да дна. А ён проста стаіць перад табою, трывае і маўчыць, як маўляў калісьці перад Пілатам. І ты разумееш, што яму так балюча, і гарыш, і баішся зірнуць і ўбачыць у гэтым вечным маўклівым позірку слёзы, з якіх ты ніводнай слязінкі не варты. І раптам, каўтаючы соль, ачомваешся ад званоў з пляца Волі. Сабор, ратуша, пранізліва і мерна. Раптам згадваеш, што ты ў самым сэрцы Менска. Такое месца. Колькі часу трэба яшчэ? Месяц, год, 10, каб навучыцца з гэтага пачынаць, а не заканчваць. І тады ты даеш абяцанне пачаць усё ізноў. І вырашаеш абысціся без лішніх словаў.
каб нарэшце пачуць яго. Беларуская глыбіня. Глава 1. Беларуская глыбіня. Ён адкрывае глыбокае і стойнае, ведае, што ў змроку, і святло жыве з ім. Данііла 2:22. У турме адзін мудры чалавек сказаў мне: «Не пытай сябе ў няволі за што, спытай, дзеля чаго». Дзеля чаго Господ дае табе крыж часу і прасторы, новы пачатак каардынатаў у жыцці, новых людзей, новыя вобразы і падабенствы свае. Чым ачысцяць, адновяць і напоўняць яны тваё сэрца. У параўнанні з малым сіднам у Купліне святлей. Раённыя пружаны чыстенькія, вымеценыя у кветачкі. Больш сонца, як-ніяк 5000 кіламетраў на поўдзень. Святлейшы лес. Не ёлка ды хвоя, а ясень, бяроза, таполя, дуб, клён. Святлейшыя вочы. Тут усё-такі заходняя Беларусь, няма сіцінскага адчаю. Святлей ад жывой веры і мовы. Светла ў царкве ад белых галоваў мужикоў і дзяцей. І глыбіня. «Широкая русская душа», сказаў пра Івана Карамазова найглыбейшы расійскі пісьменнік і беларус Дастаеўскі, чыё радавое гнездо дастойва ў гадзіне язды ад Купіна. Я б звузіў. Дык вось, наколькі расійская душа шырокая, настолькі беларуская глыбокая. Як беларуская пакута, беларускае цярпенне, беларускае балота. Беларусы, у адрозненне ад расейцаў, украінцаў, палякаў, інтраверты, заглыбленыя ў сябе. Таму беларуская глыбінка – гэта не правінцыя. Багна, бездань, глыбіня. Тут патаемная глыбіня. Пад Белавежскай пушчай у савецкія часы размяшчаліся стратэгічныя аэрадромы, нацэленыя ў Еўропу. У самай такой беларускай глыбіні без адзінага стрэлу зруйнавалі найвялікшую імперыю зла – Віскулі ў Пружанскім раёне. Увогуле, гэта берасцейскае наваколле паміж Палессем і Літвой, паміж Белавежай і выганшчанскімі балотамі, Пружаны, Бяроза, Івацевіч і Кобрын глыбокае. Глыбокае, як род сапегаў, чый замак у Ружанах уражвае падзем'ямі ў некалькі паверхаў, прызначанымі для велікалітоўскіх скарбаў, як унікальны тэнар Міхася Забейды Суміцкага, ураджэнца тутэйшых шэйпічаў, як тысячы народных мелодыяў са збору пружанца Рыгора Шырмы, як балады Андрэя Макарэвіча з «Машыны часу», чые дзяды з ваколіцаў Малечча, як 600 тамоў прозы Юзефа Крашэўскага, які калісьці валодаў старым Куплінам, як хрыплы крык, вырваны з самага сэрца Владзіміра Высоцкага, чые продкі з сяльца Бярозаўскага раёна, як верлібры Алеся Разанова з таго ж сяльца, як бас Анатоля Папанова, вязня з «Халоднага лета» 53-го і ваўка з мультфільма «Ну пачакай», чыя матуля перадала сыну непаўторна ёмісты тутэйшы выгавар, як кнігі Васіля Сёмухі з блізкага хутара Есенец, асабліва калі чытаеш Слова Божие ў сёмухавым перакладзе, як вера ксяндза Вінцэнта Гадлеўскага, мястэчка Поразава адсюль рукой падаць, аднаго з заснавальнікаў БНР і беларускай хрысціянскай дэмакратыі, таго самага ксяндза, што распачаў імшу па-беларуску і быў расстраляны ў Трасцянцы гестапаўцамі ў ноч на Раство 1942 года, як веданне Бібліі беларускімі баптыстамі, чыёй сталіцай ёсць Кобрын, як удых волі Тадеуша Касцюшкі з Мерачоўшчыны за 500 кіламетраў адсюль, як мясцовыя тарфяныя балоты, у адным з якіх, Гатча-Васоўскім, знайшлі адзінае ў Беларусі прамысловае радовішча бурштыну, як пружанскі антыалкагольны рух сялянаў 1846-1848 гадоў, што перакінуўся на суседнія губерніі, як здрада Азефа, ураджэнца вёскі Лыскава, кіраўніка баявой арганізацыі эсэраў, які арганізоўваў забойства вышэйшых чыноў імперыі і адначасова здаваў паплечнікаў. І ўрэшце, як бездань падзення курсу беларускага рубля пасля сыходу пружанскага вылучэнца Петра Петровича Пракаповіча. І вось Господ дае акунуцца ў гэтую глыбіню, акунуцца разам з сотняй насельнікаў куплінскай хіміі, наведнікамі і міліцыянтамі. Глядзіш у вочы юным беларусам, у бяздонныя вочы,
пакаленне незалежнасці бачыш будучыню, што пакутуе, п'е да анабіёзу, перакідаецца мацюкамі і мроіць пра шчасце. І аж правальваешся, колькі тут глыбокага роднага і глыбокага чужога. Дзеля чаго? Ёсць час падумаць. Час адкрыць новыя цуды ў звыклым, забытым і занядбаным. І зразумець, што сённяшнім нашым беларускім скрыжаваннем часу і прасторы валодае не Лукашенка і не расійская імперыя, а сам Господ Бог. 8 верасня 2011 года. Глава 2. Каменда. Прапаведаваць палонным вызваленне, сляпым празрэння, адпусціць спакутваных на свабоду. Лукі 4:18. Спецкамендатура нумар 7, або прасцей каменда, былая савецкая казарма ў колішнім вайсковым гарадку. Саўком, пахаваным 20 гадоў таму, зусім непадалёку ў Віскулях Пружанскага раёна, тут тхне і дагэтуль. Ужо на ўваходзе лёгкія да самых глыбіняў напаўняюцца камунальным духам агульнага карыстання, уласцівым рабочым інтэрнатам ды маласямейкам. Ленінскі пакой з партрэтам Лукашэнкі, чырвона-зялёным сцягам і гімнам пра гэты самы радасці сцяг нудзіць пылам старых тамоў эпохі застою ад Чарнашэўскага да Чаргінца. У кухні па-над умывальнікам, калі возьмешся спаласнуць твар жаўцявай вадзіцай, б'е ў нос прысмак іржавага металу і крыві, балотнай жалезе. Хімія з такім знаёмым савецкім пахам арганічна спалучаная з КДБ, вуліцай Карла Маркса, лініяй Сталіна ды іншым савецкім хлудам. Каменда – двухпавярховы казённы дом з закратаванымі вокнамі. Перад уваходам дзве альтанкі, камеры назірання выведзены ў дзяжурку. 3 дзесяткі пакояў, кабінеты міліцыянтаў, кухні ды інтэрнацкія пакойчыкі з мяшчальнасцю ад 2 да 7 чалавек. Наш на 3. Ложкі, тумбачкі, стол. Сярод сотні асуджаных у асноўным маладыя хлопцы. Берасцейскія, баранавіцкія, пружанскія. Хтосьці за бойку, хтосьці за хуліганку, хтосьці за невыплату аліментаў. Людзі і размовы такія самыя, якія пачуеш у любым двары. Маё пакаленне, пра якое спяваў Вольскі. Дарэчы, НРМ тут можна пачуць з мабільніка часцей, чым чакаеш. Міліцыянты, у адрозненне ад жылістых хімікаў, мужчыны мажныя і сабе на ўме. Хтосьці пераконвае сябе, што змагаецца са злом. Хтосьці стомлена гумарыць. Пясчаны кар'ер, 2 чалавекі. Калі нехта вырашыў выпіць, пакой нумар такі, увага, я не запрасіў вас, чакаем у дзяжурцы. Хтосьці механічна афармляе нарухі, парушэнні, з прычыны п'янкі або ўцёкаў да хаты і рыхтуе чарговаму хіміку дакументы на зону. Дзяжурка з карцарам-клеткай і званкі. 1 – выклік днявальнага першага паверха. 2 – другога паверха, доўгі на пераклічку. 6:00. Доўгі званок, пад'ём. 6:10. Пераклічка. Уватнуць сваё тут сярод бясконцых здесь у адказ на прозвішча і ісці кіпяціць ваду. Малітва, Біблія, сняданак. Дзынкнуць ключикам на шчыце ў дзяжурцы, абмяняць пропуск на табель і праз рэзкі да спіннага мозгу пранізлівы візг жалезных кратаў у дзвярах на працу. Каменда, як і любая няволя, сцінае і калечыць час. Выхоўвае умоўныя рэфлексы, прымушае слых вылоўліваць старонныя шоргаты і шэпты, супастаўляць міліцэйскія позіркі за размовамі суседзяў. Каменда прымушае жыць у Беларусі абмежаванай волі. Абмежаванне волі скразіць тут у кожнай драбніцы. Выхад з каменды на агароджаную тэрыторыю з дазволу дзяжурнага, выхад у горад праз заяву на імя начальніка, падпіша, не падпіша. Тыя, што застаюцца ў камендзе і не ідуць на працу, у першай палове дня мусяць зачыніць свае пакоі, абавязковы прагляд тэлевізара ў актавай зале. Кухні адчыняюцца і зачыняюцца паводле нейкага дзіўнага распарадку, адзінае разумнае тлумачэнне якому прывучыць асуджаных, што без ласкі адміністрацыі нават супчыку не згатуеш. Здаецца, што і перыядычныя адключэнні электрычнасці на нашым другім паверсе, афіцыйная версія дзеля эканоміі, робяцца з той жа мэтай.
Прыбіральня адна, і можна здагадацца, у што пераўтвараюцца 4 ачкі без пісуараў пад напорам 100 мужикоў. Памыцца ў камендзе няма дзе. Пішаш заяву, каб наведаць лазню ў Пружанах. Зрэшты, за ўсё дзякуеш Богу. Дашкевіч, Саннікаў, Статкевіч, Бандарэнка не маюць і гэтага. Каменда – прыпынак між турмой і воляй. За гэты год было умоўна датэрмінова вызвалена 13 асуджаных і адпраўлена ў зону 16. Лік на карысць няволі. Людзі вырваныя са свайго асяроддзя. Адбываюць, терпяць, зрываюцца, цішком п'юць. Каменда не толькі на мяжы волі, але і на мяжы веры. Першае, што мне кінулася ў вочы ў пакоі, драўлянае распяцце, кардонны абразок з баўцы, абраз Маці Божай на покуці. Сёлетні царкоўны календар і ўзятае ў рамку выданне жыровіцкай абіцелі «Якім будзе чалавек без любові». Тут, на паўдарозе паміж усімагутнымі спакусамі ды кратамі, хлопцы прыпыняюцца перад Богам, бо спадзяваюцца праскочыць. Мой сусед Лёха, якога пару тыдняў таму за 9 нарухаў, апрануўшы кайданкі, адправілі ў баранавіцкі ізалятар, казаў: «Жыву, грашу, памру, адвечу». І ўсё-такі ты ведаеш, гэтая загрузлая ў лясах савецкая выспа і родныя беларускія хлопцы-хімікі і напружаныя дзядзькі-міліцыянты дзеля таго, каб палюбіць Бога. Усім сэрцам, усім розумам, усёй душою, усімі сіламі тваімі і бліжняга, як самога сябе. Палюбіць Беларусь. Глядзі, пазнавай. Устоеных, схаваных вобразах і падабенствах, сярод абразоў і кратаў, незаўважны, апляваны, укрыжаваны, у асуджаных і наглядчыках, у сынах чалавечых, сынах беларускіх прысутны Бог. 25 верасня 2011 года. Глава 3. Ластаўкі ў стрэсе. І птушка знаходзіць сабе жытло, і ластаўка гняздо сабе, дзе пакласці птушанят сваіх, каля алтароў тваіх, Господзе сіл, цару мой і Божа мой. Псалом 83, 4. О, гэта праца дык праца. Падсобным рабочым у вялікай канцэртнай зале ластаўчынага ціўкання імя Міхася Забейды Суміцкага. Былы ангар савецкай вайсковай тэхнікі, а цяпер склад аўтазапчастак у Купліне аблюбавалі ластаўкі. Насамрэч, гэта першае, на што звяртаеш увагу. Панад гасподай цяжкага, зубчастага, пачварна перакручанага ашчэранага жалезя імпэтныя роспісі і ціўканне дзесяткаў ластавак. Прыслухаешся — філармонія. Пад дахам гнёзды, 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 выходзіш са склада, і літаральна з-за вуха куляй выстрэльвае бліскучая птушка, і слых узлятае ў нябёсы. Што? Хіба ж можа быць інакш на радзіме найвялікшага беларускага опернага тэнара, раскручанага для сучаснасці унікальным дыскам народных спеваў «Ластаўкі ў стрэсе». Там, дзе табе наканавана адбыць 2 гады ў жалезабетонным амфітэатры, збудаваным для рову савецкіх танкаў, а цяпер поўным пяшчотнага посвісту, ды яшчэ побач з інжынерам, аднавяскоўцам і цёзкам вялікага Міхася. А ягоны бацька бачыў жывога Суміцкага і дагэтуль напявае ягоныя арыі. Як мне пашчасціла трапіць менавіта сюды? Большасць хімікаў працуе ў Пружанах і навакольных калгасах. Пешкі, калі найкарацейшым шляхам, з каменды да горада 40 хвілінаў. Ідзеш шукаць працу. Падпісваеш адмысловы маршрут руху асуджанага, дзе пачынаецца, па якіх вуліцах трэба перамяшчацца. Найперш да дырэктара палацыка, Пружанскага краязнаўчага музея, маладога Юрыя Зялевіча. Бяседа прыязная, але кароткая. Яму, вядома, адкуль трэба ўжо патэлефанавалі. Цэнтральная бібліятэка з партрэтамі славутых беларусаў у фае, Саюз беларускіх пісьменнікаў і кніжкі — гэта, канешне, добра, але, выбачайце, вакансіяў няма. І ў вачах кіраўнічкі адчайныя, вы ж разумееце. Разам з пчаляром Міколам Папекам заходзім у раённыя будні. Так паэтычна называецца галоўная газета сённяшняй Пружаншчыны. Калі будзеце нешта пісаць без палітыкі, прыносьце, але... Маючы на ўсё пра ўсё 3 гадзіны часу, лётаеш па тых канторах, толькі ластаўкі ціўкаюць у вышшу. Грузчыкам у краму
О, ім не петушчае трэба, бяруць, але ўжо назаўтра робіцца ясна, што кадры рашаюць усё. Выбачайце, не можам. Ды хоць з дворнікам падмятаў жа пісьменнік Платона ў вуліцы. Не, гэта нейкая вулічная акцыя атрымліваецца. Горад Пружаны для палітычнага ссыльнага зачынены. Кастрычніцкая ж рэвалюцыя неўзабаве. Карацей, ластаўкі ў стрэсе. Пакаштуеш, як актывісты руху ў глыбінцы грукаюцца ў дзверы працадаўцаў гадамі і чуюць у лепшым выпадку: «О, извините, мы ўсё з вами понимаем, но...» Няхай. Дамаўляемся з Тайсам, паўднёваафрыканскім пратэстанцкім місіянерам, што побач, у тым жа былым вайсковым гарадку разводзіць авечкі ды трымае кавярню Афрыка. Пастухом, як Давід, ды яшчэ ў хрысціяніна. Тэма біблейская, чаму не? Але назаўтра з самага ранку выклік у дзяжурку і загад. Прыбыць на працу ў фермерскую гаспадарку Бардо у 300 метрах ад Каменды. Бардо, арандуючы былыя ангары, вырошчвае бульбу, бычкоў і гандлюе запчасткамі, сховішчы, склады, майстэрні і, о цуд, вялікая канцэртная зала імя Забейды Суміцкага. У вялікай канцэртнай зале аншлаг слухачоў. Дырэктары, інжынеры, кіроўцы з гаспадарак усяго раёна, Пружанскі райаграсервіс, Пракаповіцкае Отечество, фермер-місіянер Тайс, Аранчыцкая птушкафабрыка. Апошнім часам меламана ўсё больш, грошай усё менш, а склад Бардо можа выпісаць матэрыяльныя каштоўнасці паводле безнаяўнага разліку ці ў доўг. Як жа ён дастаў! Скрозь зубы пад ластаўчын пошчык падсвіставаюць дырэктары. Калі ўжо, калі? Ціўкаюць і ўзводзяць вочы да ластаўчыных гнёздаў прыватнікі. Склад аўтазапчастак памерам з добры супермаркет. Падшыпнікі, дэталі мазаў ды трактароў Беларус, сельгастэхнікі, гума, балты ды гайкі, фільтры ды фарба, аж да шупляў і звонкіх гаечных ключоў. Пакуль пакупнікі слухаюць ластавак, мая справа знайсці дэталь, аформіць паперы, выгрузіць ды падпісаць новыя порцыі халоднага жалезя і раскласці яго так, каб ластаўчын свіст зрабіўся яшчэ больш пранізлівым. Вось, значыць, дзеля чаго ў амерыканцы давялося сядзець з буйным прадпрымальнікам, што марыў разгарнуць на мяжы з Беларуссю еўрапейскі аўтасервіс з продажам запчастак, дырэктарам фірмы са спецыялізацыяй на метале ды галоўным інжынерам мінскага трактарнага. Ён да драбніцаў распавядаў тэхналагічны працэс. Трэба ж было слухаць. Кладаўшчык Леанідавіч летуценна аглядае дах. Ластаўка, істота Божья, грэх кранаць. А вось голуб, хоць і птушка міру, але часам бралі тут паветраную стрэльбу, білі, да і ў бытоўцы гатавалі. Ох, і смачна! Ластаўкі радочкам нотамі ля скрыпічнага ключа усаджваюцца на лініі дроту і расшыфроўваюць тэлефонныя паведамленні шалёным цёхканнем. Крызіс, кошты, курс рубля, не свісці, грошай не будзе. Але што ім, насельнікам неба, тыя рублі? Насамрэч, глядзяць яны на сумятлівых, спалоханых, раздражнённых людзей з гары са шкадаваннем. І гэтак жа звонка і пранізліва, як і 100 гадоў таму ў часы Забейды Суміцкага з беларускай глыбіні, славяць Господа Бога. 1 кастрычніка 2011 года. Глава 4. Пераўтварэнне Господа. І ўзвёў іх на гару высокую адных, і пераўтварыўся перад імі, і заззяла аблічча ягонае, а ўбранне ягонае стала белае, як святло. Мацфея 17:2. За колькі тыдняў да адпраўкі на хімію да мяне ва ўкантакце пагрукаўся нейкі барадаты малады чалавек са светлымі вачыма і даслаў допіс, адна толькі назва якога прымусіла мяне паморшчыцца. Бог, у якога я не веру. Ну вось, думаю, зноў праваслаўны атэізм. Але пост аказаўся цытатай з Хуана Арыяса, іспанскага каталіка, і з першых словаў мне стала зразумела. Я таксама не веру. У Бога, які любіць боль. У Бога, які прымушае сябе баяцца. У Бога дзядулю, якім можна злоўжываць. У Бога, які аддае сабе ў манаполію адной царквы, нацыі, культуры ці касты. У Бога, які гуляе ў людзей, каб асудзіць іх.
У Бога, які маўчыць у гісторыі і абыякавы да пытанняў, што трывожаць спакутванае чалавецтва. У Бога тых, хто думае, што любіць Бога, бо не любіць нікога. Ужо ў пружанскай спаса-преабражэнскай царкве, паглядзеўшы на маладога бацюшку, я ахнуў. Барадач са светлым позіркам аказаўся айцом Сергіем, у якога мне спавядацца. Вось і не вер пасля гэтага. Айцец Сергій чытае Меня і Бердзяева, цікавіцца гісторыяй і філасофіяй. Неяк служыў у блізкіх Засімавічах набажэнства па-беларуску, выхоўвае дачку Арыну, беларускамоўную верніцу і слухачку НРМ. Гляджу на яго і думаю, у якога Бога вераць тут, у беларускай глыбіні. Няўжо Бог пратэстанцкага місіянера Тайса з Купліна, Бог каталіцкага ксяндза Казіміра Свёнтка, што пачынаў свой крыжовы шлях у пружанскім касцёле, Бог праваслаўнага перакладчыка Бібліі Васіля Сёмухі з Ясенца і Бог айца Сергія адзін і той жа. У гэтай беларускай глыбіні тэолог, славіст, выкладчык экзегетыкі і герменеўтыкі Віленскага універсітэта Міхал Баброўскі, высланы з колішняй сталіцы па справе філаматаў, шукаў Бога ў адзінстве хрысціянаў, спярша як уніяцкі, потым як праваслаўны святар. І няхай Баброўскага называлі то сваім, то чужым у заходняй і ва ўсходняй царкве, ён усім сваім жыццём сцвярджаў веру ў Бога, вышэйшага за міжканфесійныя звягі. У гэтых самых пружанах у сярэдзіне 19 стагоддзя каталікі, не маючы грошай завершыць вялікі касцёл на 1000 чалавек, перадалі камяніцу праваслаўным, а тыя дабудавалі царкву Раства Хрыстова па-каталіцку алтаром на захад. А заадно непадалёк касцёл, што стаіць дагэтуль. Пэўна ж, людзі верылі ў Бога, у якога не каменнае сэрца, а жывое. Казімір Свёнтак, першы беларускі кардынал з 18 стагоддзя, сваё служэнне пачынаў у тым самым пружанскім касцёле. Быў арыштаваны і засуджаны на смерць, прайшоў сталінскі гулаг і ўсё-такі ўбачыў бел-чырвона-белы сцяг Хрыста панад урадавымі будынкамі. Верыў у Бога, які не дае выпрабавання звыш сілаў. Айцец Канстантин Пеленкевич, настаяцель пружанскай прычысцінскай царквы, што за польскім часам абараняў правы беларусаў і выступаючы перад тагачаснымі дзяржаўнымі дзеячамі, казаў: «Наша думка аб тым, каб не глядзелі бы на нас праваслаўных коса, каб не лічылі нас за грамадзянаў ніжэйшага гатунку, за што і быў адхілены ад пасады, верыў у Бога, які даў беларусам зямлю, мову і права людзьмі звацца». Тутэйшыя пратэстанты, чыі бацькі друкавалі ў Белавежскай пушчы Бібліі для ўсяго былога Савецкага Саюза, пратэстанты, што прапаведуюць Евангелле на гарадскім дне і толькі цярпліва усміхаюцца, калі чуюць грэблівыя сектанты, сярод якіх і патомныя баптысты-антысаветчыкі, і місіянер-пастар Тайс, вераць у Бога, які не пакіне чалавека ані ў Афрыцы, ані ў Беларусі, які моцна выцягнуць жыццёвага гною і скончанага п'яніцу і апошняга падонка. А пружанец Васіль Сёмуха, адзін з найлепшых беларускіх перакладчыкаў, уклаў у свой пераклад Бібліі столькі глыбокай беларускай прыгажосці і ласкі, столькі моўнага хараства, што нават нягледзячы на багаслоўскія недахопы, і вернікі, і святары згаджаюцца. Дзядзька Васіль верыць у Бога, які ёсць любоў. Ісус пераўтварыўся перад вучнямі на гары. Пружанская царква пераўтварэння, куды мне дазволена выязджаць у нядзелі, таксама стаіць на горцы, на праваслаўных могілках. Насупраць праз дарогу капліца каталіцкая і могілкі адпаведныя. Вуліца так і называецца — Горка. Дужа беларуская горка. Так і чуецца ў гэтым магільным раздзяленні штосьці горкае. Але менавіта тут, калі народ хорам спявае на царкоўна-славянскай з яўным беларускім маўленнем, акунаешся ў тую глыбіню, дзе калісьці жыў Скарына. Тады, у залатым 16 стагоддзі, каралева Ганна з дазволу Жыгімонта Аўгуста пабудавала на горцы, на землях, адведзеных з Змітром Сапегам, царкву. Храм разбураўся, гарэў, уваскрасаў. Ужо ў нашыя дні айцец Ігар адбудаваў спаса-преабражэнскую царкву. У 1943 адноўленую пад нямецкай акупацыяй, у 1985 спаленую за камуністамі. Бацюшка з глыбокім зычным голасам апякуецца хімікамі і часцяком заседжваецца ў дзяжурцы з міліцыянтамі.
Уся царква любуецца, як ён прычашчае дзяцей. Прычашчаецца раба Божья Анастасія. Открываем ротик. Так. Прычашчаецца раба Божья Ксенія. Ксенія, не грызі пазногці. Прычашчаецца раб Божий Роман. Ну, і дзе мы прападалі? Тут у царкве пераўтварэння вобразы і падабенствы Христовыя выяўляюцца ва ўсёй прыгажосці і разнастайнасці. У абліччах, малітвах, жыццях святароў і вернікаў, у літургіі і прычасці. Перагукаюцца званамі з касцёльнай імшой і хорам з праслаўленнем у евангелістаў. І вось у беларускай глыбіні, пакутлівы і трапяткой, скрозь стагоддзі нараджаецца той, у каго верылі Сапега і Жыгімонт Аўгуст, Баброўскі і Свёнтак, вераць Тайс і Сёмуха, у каго верыш ты, справядлівы і міласэрны, адзіны і нязменны Бог. 13 кастрычніка 2011 года. Глава 5. 7 сыноў Йова. І сказаў Господь сатане: «Ці звярнуў ты ўвагу сваю на раба майго Йова?» Йов 1:8. Толя Крачко, хімік, робіць зваршчыкам, працуе, глядзіць любата. Заходзіць на склад па ключы да электроды, адбывае год за парушэнне рэжыму. Не гаваркі. Вось патлумач мне. Толя аблягае бар'ер склада. Чытаў я Біблію, кнігу Йова. Бог пакараў яго. Не магу разабрацца, за што. Ого, кніга Йова самая глыбіня Бібліі. Кніга пакутаў надзвычай шчымлівая, надзвычай беларуская. Выпрабоўваючы веру праведнага Йова, Господь дапусціў, каб д'ябал забраў ад яго дзяцей ды знішчыў гаспадарку. Але Йов, увесь у струпах праказы, у пылі і попеле, аточаны непрыязнымі сябрамі ды сваякамі, усё ж застаецца верны. Йов — гэта такая вера, калі нават надзеі няма. Пачынаю тлумачыць пра Божую справядлівасць, пра тое, што вера Йова склалася прыкладам для мільярдаў вернікаў. Стой, вось у яго было 7 сыноў. Анатоль зачэрпвае з бліжэйшай скрыні, не гледзячы жменю гаек. Давай разбяромся, так прасцей. З грукатам выкладвае гайкі на бар'ер. Іх сапраўды аказваецца 7. Дзяцей за што? Гайкі змеценыя. Толя дапытліва глядзіць на мяне. Чаму ён пасля гэтага яшчэ і верыць? Просты беларус, зусім няпросты. Простых беларускіх токара ды слесара судзяць па абвінавачанні ў тэрарызме, а просты беларускі зваршчык намагаецца разабрацца ў таямніцах Божых. І паспрабуйце дастаць да дна ў душы аднаго, другога ды трэцяга. Той, хто думае, што беларускую душу можна задаволіць спажывецтвам, запоўніць страхам або вычысціць на ўзор мінскіх вуліцаў да стану святарнай пустаты, моцна памыляецца. Беларуса прасцей утапіць у самім сабе. Такім чынам, чаму Йов усё-такі верыць? Самае пытанне для восені 2011-го. Чаму дагэтуль верыць вулічны баец, маладафронтавец Зміцер Дашкевіч, 30-гадовы пратэстант, бездоказна абвінавачаны ў хуліганстве і змешчаны ў зону для рэцыдывістаў, Дашкевіч, якога гоняць на этапах ды ў адзіночках, і ў якім мы толькі скрозь краты разглядзелі і пяшчотнага закаханага, і пранізлівага публіцыста, верыць, не піша прашэння аб памілванні і застаецца сцягам для няскоранай беларускай моладзі. Чаму дагэтуль верыць беларускі адмысловец-рэкламшчык Зміцер Бандарэнка, якога хворага нізавошта калечаць у зоне пасля найскладанейшай аперацыі на хрыбце, а ён асэнсоўвае беларускую нацыянальную ідэю як глыбока хрысціянскую – Бог, айчына, сям'я. І кульгаючы па камеры, толькі паўтарае: «Слава Ісусу! Жыве Беларусь!» Беларускі дыпламат, патомны інтэлігент Андрэй Саннікаў, аказваецца, можа атрываць не адно прыемных субяседнікаў на перамовах, але і месяцы здзекаў у СІЗА, калоніі, прэс-хатах і верыць у тое, што праўда ўрэшце пераможа. Беларускі праваабаронца Алесь Бяляцкі, якога здалі дробныя еўрапейскія чыноўнікі, цярпліва чакае неправеднага суда і па-ранейшаму верыць у еўрапейскую будучыню для Беларусі. Беларускі юнак Мікіта Ліхавіт, атрымаўшы 3,5 года турмы за ўдзел у пагромах дзеля таго, каб не назвацца асуджаным, гатовы месяцамі сядзець паўгалодным у камеры і адцісквацца начамі, калі ад холаду не заснуць, і верыць, што пераможа.
Беларускі афіцэр Мікалай Статкевіч, чые продкі-магнаты калісьці будавалі Свята-Петра-Паўлаўскі сабор на Нямізе, той самы Статкевіч, ад якога і ўлада, і апазіцыйны бамонт моршчыліся як ад зубнога болю, з мужнасцю сапраўднага шляхціца вытрымлівае галадоўку, няволю, прыніжэнні, верыць, што ягоная ахвяра не марная. Беларускі журналіст Яўген Васьковіч, усмешлівы і зычлівы каталіцкі вернік, з якім у двары вітаюцца ўсе бабулькі, кідае бутэльку з запальнай сумессю ў будынак раённага КДБ. На судзе у клетцы надзявае майку з пагоняй, атрымлівае 7 гадоў і верыць, што рэжым усё-такі будзе разбураны. Зваршчык Анатоль не дачытаў кнігу Йова да канца, а напрыканцы Господ узнагародзіў пакутніка, вярнуў яму дзяцей, здароўе і даў удвая больш маёмасці. Колькі іх беларусаў, хто заблукаў пасярод кнігі Йова? Цярплівыя і цярпімыя. Мы корпаемся ў пытанні апраўдання пакуты настолькі зацята, наколькі іншыя народы вышукваюць нацыянальную ідэю ці сэнс жыцця. Беларусы недаўмяваюць. За што? Пакуты ніколі не бываюць мірнымі ці выпадковымі. Гэта заўжды напаўненне пэўнае меры, адкупленне накшталт 40 гадоў блукання ў пустыні ці 70 гадоў вавілонскага палону. Свабоду і незалежнасць трэба адпакутаваць, высидзець, вынасіць гэтак жа, як выношваюць дзіцё або выціскаюць з сябе па кроплі раба. Валадарства нябеснае высілкамі дасягаецца. Беларусы 21 стагоддзя, дзеці Йова, вымяраюць глыбіню волі і незалежнасці ў правалах народнай абыякавасці, турмах ды катаваннях. Бо калі мы хочам падняць панад краінай бел-чырвона-белы сцяг у васкрэсення, трэба прайсці і суд, і бичаванне, і крыж. Так калісьці зрабіў сам Бог. 15 кастрычніка 2011 года. Глава 8. Карані ў крыві. Корань зла знойдзены ўва мне. Йоў 19:28. Расейскае сеціва, даступнае з майго польскага мабільніка, ніяк не можа разблытацца з беларускай назвай, у которой не прастаўляюцца кропкі над «і» – «ласасін». Магчыма, вы шукалі «асасін». Упарта паўтарае Google па-расейску. Асасіны – банда наёмных забойцаў, адурманеных, здзічэлых, што ўчыняюць жорсткую разню. Тысячы гадоў татарскія ды царскія, крыжацкія ды казацкія, гестапаўскія ды бальшавіцкія асасіны наталялі гэтую зямлю беларускай крывёю. А ласасін – маёнтак у Пружанскім раёне, дзе ў пачатку 16 стагоддзя нарадзілася маці Івана Жахлівага і дзе ўлетку 1863 года палеглі ў баі 40 паўстанцаў Каліноўскага. На Полаччыне мне давялося жыць ля развалінаў крэпасці Івана Жахлівага часоў інфлянскай вайны. І вось пагружаюся яшчэ на паўсотні гадоў глыбей. Спрабую разабрацца, дзе яно, беларускае дно, і на Пружаншчыне дакопваюся да ласасіна, адкуль матуля таго самага Івана Васильевича, Алена Глінская, дачка великалітоўскага баярына з татарскага роду, чый продак на Ворскле ўратаваў Вітаўта, Васіля Глінскага ды сербкі Ганны Яншыц. Рыжавалосая басурманка, як яе называлі, увяла ў Масковіі адзіную капейку. 0,68 грама срэбра і вершнік з дзідай, кап'ём. Вынасіла і выхавала найстрашнейшага расейскага цара і ўрэшце згарэла, атручаная ртуццю. Ці не адсюль з бездані беларускіх балотаў звярыная, крывавая, шалёная лютасць маскоўскага цара. Жахлівая, народжаная Аленай Глінскай, вярталася ў ласасін кожнае стагоддзе, з кожным новым прылівам гвалту з усходу, і здавалася, што за 300 гадоў край затапіла цалкам. Паміраючы, радзіма Алены здрыгалася адчайнымі закалотамі. 13 лютага 1863 года паўстанцы Каліноўскага, узброеныя паляўнічымі стрэльбамі і косамі, без бою занялі Пружаны. Месцічы віталі вызвольнікаў, акупанты паўцякалі. Але ўжо праз некалькі тыдняў з прыбыццём карных войскаў пачалося дзікае паляванне. 4 чэрвеня 1863 паўстанскі атрад пружанскага шляхціца Фелікса Валодка, шчаснага, у афіцыйных расійскіх дакументах названы шайкай,
уступіў у бой з царскімі войскамі на ўзлеску пушчы ля Ласасіна. 40 каліноўцаў палеглі. Валер Урублеўскі з рэштай атрада здолеў вырвацца. Над вялікай брацкай магілай вырас крыж. У 1933 за палякамі тут усталявалі гранітны помнік. За саветамі разбурылі. У 1989 у час беларускага адраджэння з дапамогай пружанскага ПМК і радыёзавода, якія, дарэчы, прыязджаюць па запчасткі на склад у Купленя, аднавілі. І вось у снежні 1991 праз 5000 гадоў пасля нараджэння Алены Глінскай, праз 428 гадоў пасля таго, як яе сын захапіў і зрабаваў Полацак, праз 128 гадоў пасля Каліноўскага тут жа, у Белавежскай пушчы, дзе была галоўная стаўка паўстанцаў, імперыя, губляючы знакі ўлады ад вайсковых базаў да тых самых маскоўскіх капеек, рассыпалася ў пыл. Здавалася б, тутэйшая зямля так набрыяла гніллю тыраніяў і крывёю нявінных ахвяраў ды змагароў, што апроч праведнікаў і волатаў духу нікога іншага не тое, што нараджаць, насіць ужо не зможа. Але з чыёй крыві растуць карані тых беларускіх вайскоўцаў з бліжэйшага палігона, якія ўжо у незалежным 1998 расстрэльвалі помнік паўстанцам дзеля пацехі ці са злосці з верталёта. Чыя кроў карэніцца ў тых, хто абыякава трывае ў гэтых запаветных мясцінах вуліцы, названыя імёнамі забойцаў іхніх дзядоў, помнікі катам, уладу праваслаўнага атэізма. Чыя, скажыце, кроў напаўняе сэрца навучэнца пружанскага сельгастэхнікума, калісь участковага інспектара пружанскага РАУС, а цяпер намесніка начальніка ГУС Мінгарвыканкама палкоўніка Ігара Яўсеева. Глыбіні беларускай забыўлівасці, беларускага страху, беларускага граху гэткія ж невымерныя, як і бездань беларускага генію. Тыя, хто разбураў старажытнае Берасце, будуючы з цэглы храмаў крывавую крэпасць, і тыя, хто паляваў на каліноўцаў на Пружаншчыне, і тыя, хто асушаў беларускія балоты пад бункеры ды палігоны, намагаліся вырваць адсюль беларуса усяго. Але ж як пераплыліся ў кожным з нас крывавыя карані зла са скрыўленым карэннем свабоды. Як шчапіліся, сцяліся, як і рвуць, разрываюць кожнага тутэйшага. 8 кастрычніка 2000-га ксёндз Януш і бацюшка Владзімир асвяцілі адноўлены пружанцамі і фундаваны Іннай Кулей помнік паўстанцам, каменны, з пагоняй. Але дагэтуль назву Ласасін тут ведаюць адзінкі. Але з беларускіх нетраў, з балотаў, з таленных касцей і пераблытаных каранёў ціха растуць крыжы. Незнішчальныя. І на іх, аддаючы сваю кроў за нашу абыякавасць, здраду і слабасць, расхінае прабітыя рукі і ўсё спрабуе абняць гэтую няшчасную краіну Бог. 20 лістапада 2011 года. Глава 11. Віскулі. Ісус спытаў яго: «Як тваё імя?» Той сказаў: «Легіён», бо шмат дэманаў увайшло ў яго. Лукі 8:30. Друзлы ўсходні чалавек з чорнымі вачыма, задышлівы, цяжкі, куляе ў нас на складзе ў Купленні жалеззя. «Герой», ціхенька піхае мяне локцем галоўны інжынер Максімавіч. «Ваяваў пры Балтыцы, Югаславіі, Чачні». «Што, праўда?» — пытаюся ўсходняга чалавека. «Ну?» «Як у французскім легіёне?» «Легіёне? Ну так, як у легіёне». «І людзей забівалі?» «А як і ўсе». «А цяпер пайшлі б?» «Канешне». «А чаму?» «Я прысягу даваў». «Каму? Савецкаму Саюзу?» «Так, Савецкаму Саюзу». «Дык Савецкага Саюза ўжо няма». Друзлы ўсходні чалавек ускідвае на мяне чорныя вочы і бахае ва ўпор. «А што? Лепш, каб туды Амерыка ўлезла». Разваліўся, рассыпаўся СССР і яго асколкамі, вінцікамі і цэлымі механізмамі, быццам запчасткамі нейкага гіганцкага кібарга-трансформера Беларусь дагэтуль проста кішыць. Савецкі Саюз знік роўна 20 гадоў таму.
Тады назва маленькай вёсачкі Віскулі ў Пружанскім раёне у глыбі Белавежскай пушчы з нясцерпным віскам успарола ўвесь свет. Тое, што не ўдалося ніводнаму магутнаму ворагу Савецкай імперыі, раптам адбылося ў Беларусі. Калі чуеш Віскулі, увушшу рэзкае снежаньскае вясковае рэха. Дзень, калі б'юць кабана. Ён крычыць, раве знадрыўна, аж душу выварочвае, і свінні па ўсёй вёсцы пачынаюць масавы суладны віск. Пералівісты, шматгорлы, дзікі ў гулкім марозным паветры асабліва жудасны. Віскулі на ўсё наваколле. Як у Евангелі, калі Ісус выгнаў легіён бесаў з вар'ята ў гурт свіней, і тыя ашалелі, і кінуўся гурт з урвішча ў мора і патануў. Днямі праз пушчу пусцілі новую дарогу. Брэст-Гродна. Прыгажосць, краявіды, падземныя пераходы ў месцах міграцыі жывёлаў, турыстычныя знакі, ціха, урачыста, і ніхто не вішчыць. Пушча заўсёдная з часоў Вітаўта логвішча загнаных беларусаў. Змоўшчыкаў, канфедэратаў, паўстанцаў, партызанаў, сховішчаў Рублеўскага, Харэўскага, Рагулі, Урбановіча, радзіна Немцевіча, Карпінскага, Крашэўскага, Панятоўскага, месца грандыёзнага забою зуброў і ласёў для Вялікай вайны перад Грунвальдам, паляўнічы рай Жыгімонта Аўгуста, Мікіты Хрушчова, Леаніда Брэжнева. Зямля зрытая на немаверную глыбіню сакрэтнымі бункерамі і ракетнымі шахтамі. Толькі ў глыбокіх беларускіх лясах ды балотах магчыма было ўтапіць такую аграмаду зла. Памятаю, мне 14. За вакном бела-бела, светла-светла ад снегу, свежа-свежа. І навіна. СССР больш няма. Беларусь. Маленькі, утульненькі паляўнічы дамок. Крышталёвыя кілішкі. Светлы, свежы, бел-чырвона-белы сцяжок. Упалявалі такі звера. Векавечны напеў, далячыняў смуга, у чаканні зары, што заблішча сляпушча, як свая мне твая векавая туга, Белавежская пушча, Белавежская пушча. А такое ж хараство, асабліва ў снежні. Ох, як сёння хочацца ім, чьё імя легіён, каб ані Белавежскай пушчы, ані таго снежаньскага дня не было ніколі. Саюзная дзяржава, мытны саюз, еўразійская эканамічная прастора, еўразійскі саюз. Я гукаецца. Віскулі, Віскулі, Віскулі. Зноў імперыя? Ласкава запрашаем у Белавежскую пушчу. З часоў Вавілонскай вежы чалавецтва будуе каласальныя імперыі, а Господ іх разбурае. Светла, ціха і лёгка. СССР, найвялікшая ў гісторыі бязбожная імперыя, была разбурана ў Беларусі гэтак жа, як і калісьці егіпецкая, асірыйская ці рымская. Надыходзіць час, і з подыхам духу спаруды людской пыхі рассыпаюцца ў прах. Чалавечая веліч вечна пнецца адгарадзіцца ад свабоды, любові і праўды бетоннымі сценамі, бункерамі, грудамі зброі і горамі трупаў. Але на зямлі ёсць месца, дзе ў туманнай смузе цудам быццам прывіды знікаюць цені і сцены, змрок і страх, лютасць і самое зло. І як тады, у гадарынскай краіне на беразе Галілейскага мора, людзі раптам спыняюцца перад пранізлівым адчуваннем. Тут Бог. 11 снежня 2011 года. Глава 12. Усмешка Васьковіча. Бывала, усміхнуся ім, яны не вераць, і святла твару майго яны не азмрочвалі. Ёў 29-24. Яўгена Васьковіча ведаюць усе бабулькі ў раёне. Наш Жэня. Калі сябры БХД 1,5 гады таму абыходзілі бабруйскія вуліцы Мінскую ды Кастрычніцкую, мне самому стала цікава, чаму 21гадовы беларускамоўны актывіст-пачатковец карыстаецца такой папулярнасцю сярод электарату. Аказалася элементарна. Яўген пры сустрэчы заўсёды усміхаецца і вітаецца нават з незнаёмымі, шырока, адкрыта і, галоўнае, шчыра. Усмешлівы Яўген працаваў сабе журналістам у бабруйскім кур'еры.
як гэдэцкі народны дэпутат збіраў подпісы за добраўпарадкаванне свайго раёна. І аднойчы быў жорстка збіты мясцовай міліцыяй падчас хакейнага матчу ў падтрыбунным памяшканні лядовага палаца за тое, што узняў бел-чырвона-белы сцяг. Калі мяне ў Мінску вызвалі ў зале суда для хіміі, даведаўся, што Яўгена Васьковіча судзяць за напад на бабруйскую ўправу КДБ. У ноч з 16 на 17 кастрычніка 2010-го бабруйскія хлопцы ўтрох закідалі будынак раённага аддзела КДБ бутэлькамі з запальнай сумессю. Афіцыйна страты склалі 253 тысячы беларускіх рублёў, але абвінавачванне заявіла, раз хацелі спаліць усё, лічым за шкоду кошт усёй канторы. 2 мільярды. Доўга не мог уцяміць, як юны, абаяльны, усмешлівы каталік шпурляе коктейль Молотова разам з анархістамі. Дастаць яно, канешне, дастала, але трэба разумець, што такі ўчынак раўнавартасны стрэлу Аўроры. Гэта вайна, у тым ліку з самім сабой. У судзе Яўген Васьковіч трымаўся героем, па-каліноўску. Бел-чырвона-белая майка, распраўленыя плечы і, канешне, усмешка. Маёй мэтай было запалохаць КДБ, аб тым, што зрабіў, не шкадую. Я ліцвін, і мой святы абавязак абараняць беларускія нацыянальныя каштоўнасці. За іх я памерці гатовы, бо жыццё кароткае, а радзіма вечная. Жыве Беларусь. 7 гадоў узмоцненага рэжыму. Адвакат, які ўпершыню наведаў Васьковіча ў турме, быў у шоку ад бадзёрага настрою схуднелага Яўгена. Думаў, бравіруе, прызнаўся ён пасля, а потым гляжу, і ён так жыве. У адказ на 5 маіх дасланых лістоў дайшоў адзін. Зато які? Усміхаюся ўсім, і вязням, і канваірам. І яны пачынаюць усміхацца ў адказ. Радкі проста праменяць. А напрыканцы лаціна. З Богам да ўсяго гатовы. Першае, за што Васьковіч атрымаў карцар, адмова аддаць канваірам Біблію. Пішу Яўгену, што мы пераможам без гвалту, так, як гэта рабілі нашы продкі, суседзі, еўрапейцы. Так, урэшце, гэта зрабіў Ісус. Васьковічу даходзіць мой канверт, а ўсярэдзіне чысты аркуш з надпісам. Перапіска з северынцам забароненая. Праваабаронцы размаўляюць пра Васьковіча неахвотна. Сам прызнаўся ў гвалце. Але парадокс. Патрабаванне свабоды Васьковічу робіць нас саміх вольнымі. А суджэнне ці абыякавасць, маўляў, ведаў, на што ішоў, робіць нас рабамі гвалту, які чыніць рэжым. Увогуле, свабода і гвалт несумяшчальныя. Вось чаму беларусы дамагліся незалежнасці не ў выніку збройных паўстанняў 19 стагоддзя, а пасля духовых і культурных адраджэнняў 20 стагоддзя. Зазвычай тыя, хто кідае бутэльку з агнём, закрываюць твар, каб не пазналі і каб не бачылі злосці, ад якой перакошвае аблічча. Яўген Васьковіч твару не хавае, ён усміхаецца. І усмешка Васьковіча Карнегі робіць значна больш, чым запальны коктейль Молотова Васьковіча. За парушэнне рэжыму ўтрымання Яўгену Васьковічу прызначылі 3 гады крытай турмы, паўгалоднай ізаляцыі і поўнай безабароннасці. Але ён усміхаецца. Думаю, гэта сведчанне біблійных словаў. Не будь пераможаны злом, а перамагай зло добром. Трымайся нас, Женя. Мы верым, мы можам. А значыць, мы пераможам беларускім словам і добрай справай, воляй і надзеяй, усмешкай і любоўю. Так, як 2000 гадоў таму перамог сам Бог. 17 снежня 2011 года. Глава 17. Лёгкие. Прыйдзеце да мяне усе струджаныя і прыгнечаныя, і я супакою вас. Вазьмеце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я лагодны і пакорлівы сэрцам. І знойдзеце супакой душам вашым, бо ярмо маё добрае і цяжар мой лёгкі. Матвея 11:28-30. Чалавек не адчувае сваіх лёгкіх. Там проста няма нерваў. Мы лёгка дыхаем, лёгка ўдыхаем і выдыхаем паветра поўнае волі, страху і духаў злосці нябесных. Аж да тае пары, пакуль аднойчы не пачынаем харкаць крывёю. Сухотнікаў з закрытай формай
або залечаных, на сутках і хіміях хапае. Такі адразу пачынае задыхацца ад сырасці і смяротна баіцца плесені. Гледзячы на гэтых хударлявых, пракураных і закашленых, кашчавых, у літаральным сэнсе лёгкіх асуджаных, іх тут называюць арганізмамі, адразу ўзгадваю Валеру Ганчарэнку. Ганчар, Ганчар і Ганчарэнка – беларусы, што жывуць на цяжкай дэкоўскай гліністай глебе, прыроджаныя ганчары. Усё спрабуюць вылепіць са сваёй цяжкай зямлі штосьці вартае, а гэны беларускі суглінак, перасыпаны пясочкам, усё трэскаецца, крышыцца ды б'ецца. Віктар Ганчарэнка – наймаладзейшы трэнер, які лепіць з батэ каманду еўрапейскіх чэмпіёнаў. Вячаслаў Ганчарэнка – пастар царквы «Новае жыццё», адзін з хрысціянскіх іерархаў, што адкрыта падтрымаў матуляў і жонак палітвязняў, вылепіў з былога кароўніка цудоўны дом малітвы. І вось яшчэ адзін з племені ганчарэнак беларусаў, здольных завязаць зямную плоць вузлом – Валер. З гэтым сухотнікам я пазнаёміўся, калі мы стваралі БХД. Ён пераслаў поштай ліст ды аб'ёмісты рукапісны трактат па хрысціянскім багаслоўі. Сам ён то адлежваўся ў шпіталях, то бадзяўся па электрычках, пераязджаючы з месца на месца, то знаходзіў прытулак у віцебскіх ксяндзоў, сям-там яго бачылі на падпітку. Увосень мінулага года Валер Ганчарэнка чарговы раз загрымеў у Багушевіцкі абласны сухотны шпіталь. Нават для чалавека, знаёмага з выпадковымі начлегамі, умовы ўтрымання тут выклікаюць агіду. Сырыя пакоі ды калідоры, абы які догляд. Ну а сухотнікі, яны ж вельмі чуйныя на гніль. Ганчарэнка кінуў выклік галоўнаму доктару шпіталя Наталлі Лясной. Супрацьстаянне сапраўды атрымалася эпічным. Хворы бадзяга-вальнадумец у атачэнні гэткіх жа адрынутых і жалезнай лэдзі ў белым халаце, з мужам, галоўным паталагаанатамам раёна і цэлым спецназам санітараў, міліцыі і пракуратуры за спінай. Валер абвясціў галадоўку пратэсту, прычым звязаў гэта з прысудам Канавалаву і Кавалёву. Лепш памерці, чым жыць у такіх умовах. А Багушеўск яшчэ памятае май 2008-га, масавую галадоўку пацыентаў таго ж шпіталя. У выніку Ганчарэнку, маўляў, пагражае нанесці шкоду свайму здароўю, змясцілі ў псіхіятрычнае аддзяленне і пачалі калоць псіхатропы. Ганчарэнка ўцёк. Валеру злавілі ў Віцебску, прывезлі назад у шпіталь і змясцілі ў палату з кратамі на вокнах і дзвярах. Мабільныя, асадкі і паперу адабралі ва ўсяго аддзялення. Цяпер нават у прыбіральню толькі ў суправаджэнні санітара. Часам пачуеш, каго вы ўзяліся абараняць? Бамжа, невылечанага скандаліста. Але ўмовы ў Багушеўскім шпіталі сапраўды нялюдскія. Урэшце ад тых самых антысацыяльных сухотаў памерлі Шапен, Гашак, Орвел, Святая Тэрэза, Жылка ды Богданович. Увогуле, для траціны людзей вакол нас носьбіты палачкі Коха. Хвароба забірае хіба аслаблых. Штогод у Беларусі захворвае да 5000 чалавек. Ды і сама краіна, якую з яе балотамі ганарова называюць лёгкімі Еўропы, так і хочацца дадаць апошнія лёгкія Еўропы, еўрапейцы нервова кашляюць, ужо даўно ў закратаванай сухотнай палаце пад псіхатропамі. Лёгкія, лёгкія, нашы далёкія, спяваў Лявон Вольскі. Цяжкія, цяжкія, блізкія нашыя. Часам, здаецца, набіраеш глыбока паветра ў грудзі, і з цябе на волю рвецца, ніяк не вытхнецца пачварны, ніколі дагэтуль не выдыханы беларусам паветраны шар. Невыносная, як той казаў, лёгкасць быцця таго самага, што вызначае свядомасць. Тое, што мы па жыцці лёгка дыхаем і пакуль не хрыпім, яшчэ нічога не азначае, бо кожны з нас і жалезныя лэдзі ў белым халаце, і хворы бадзяга вальнадумец, і санітар, который таго вальнадумца водзіць у прыбіральню ды зачыняе на ключ, і той чытач, якому ўсё гэта фіялетава, урэшце рэшт зробіць сваімі лёгкімі, здаровымі або гнілымі апошні ўдых і лёгонькай душою выправіцца туды, дзе чалавеку вызначыў месца паводле справаў ягоных Господ Бог. 5 лютага 2012 года. Глава 21. Бездань Азефа. Хай не паглыне мяне багна,
хай не замкне надо мною прорва пашчы свае. Псалом 68:16. Далёка-далёка, недзе на краі зямлі, ёсць такія месцы, глыбіня якіх невымерная. Кінеш туды каменьчык і не пачуеш ані гуку ў адказ. У Беларусі такое месца раптам разверзецца перад табою на 52 градусе 51 мінуце 17 секундзе паўночнай шыраты і 24 градусе 36 мінуце і 54 секундзе ўсходняй даўгаты на мяжы Берасцейшчыны і Гарадзеншчыны паміж Ружанскай ды Белавежскай пушчамі. Вёсачка Лыскава на колькідзесят двароў. Месца пахавання класіка польскага сентыменталізму Францішака Карпінскага, нараджэнне біскупа Александра Мікалая Гараіна і радзіма найвялікшага правакатара 20 стагоддзя, лідара партыі расійскіх сацыялістаў-рэвалюцыянераў, тэрарыста Азефа. Цяпер Лыскава гэта 40 кіламетраў ад Пружанаў, 443 жыхары, сярэдняя школа, дом культуры, бібліятэка. Валы былога каралеўскага замка 16 стагоддзя, касцёл на Свяцейшай Троіцы, царква Раства Божай Маці, вялікія старадаўнія могілкі. Але калі паглыбляешся ў мінулае, займае дух і зямля сыходзіць з-пад ног. Адсюль Азеф. Народжаны ў Лыскаве ў 1869 у сям'і беднага габрэйскага краўца, еўна з юнацтва ўдзельнічаў у гуртках рэвалюцыйнай габрэйскай моладзі. Звычайны габрэйскі хлопчык з беларускага мястэчка. Але на фота з дасье ахранкі, фас-профіль, ужо цяжкі чорны позірк няголенага звераватага твару. Калі ж пачалася пачвара? Яшчэ падлеткам, скраўшы вялікую суму грошаў, юны еўна выязджае за мяжу. Падман, буйныя грошы і пераход усялякіх межаў цяпер стануць знакам ягонага жыцця. Пачынаў вялікі правакатар 20 стагоддзя гэтак жа, як і які-небудзь агент Вектор, за 50 рублёў у месяц ад сакрэтнага дэпартамента паліцыі Расійскай імперыі пайшоў пастукваць на сваіх аднакурснікаў у політэхнічным інстытуце ў Карлсруэ. Аказаўся надзвычай спрытны. У выніку паспяховай шпіёнскай працы вылучыўся на першай ролі ў расійскім сацыял-рэвалюцыйным руху, удзельнічаў у яднанні разрозных падпольных гурткоў. І вось пасля арышту літоўскага габрэя Гершуні ўжо ў 1903 стаў кіраўніком баявой арганізацыі эсэраў. Тэрарыстам нумар 1 у імперыі. На гэты момант жалаванне Еўны Ішалевіча Азефа, інжынера Раскіна, паводле паліцэйскага дасье, дасягнула 1000 рублёў. Азеф арганізаваў больш за 30 тэрарыстычных актаў, ажыццявіў забойствы ключавых дзеячоў царскага ўраду і ў тым ліку сваіх начальнікаў, міністра ўнутраных справаў і шэфа корпуса жандармаў Плеве, якога лічылі галоўным арганізатарам габрэйскага пагрому ў Кішынёве ў 1903, генерал-губернатара Масквы вялікага князя Сергея Александровича, пецярбургскага граданачальніка Фондер Лаўніца, галоўнага вайсковага пракурора Паўлава. Менавіта Азеф ініцыяваў ліквідацыю Гапона як правакатара, і ён жа выдаў увесь склад эсэраўскага ЦК ды дзесяткі эсэраў-баевікоў. Раскрыты ў 1908 уцёк за мяжу, дзе і памёр ад хваробы, праз месяц пасля таго, як на ягонай радзіме была абвешчана незалежнасць БНР. Ударамі сваёй здрады Азеф, быццам малатабойца, наносіў страшэнныя прабоіны расійскай імперыі з сярэдзіны. Кожны выбух ці арышт патрабаваў усё большай і большай лютасці, нянавісці, крыві і ад дзяржавы і ад народа. Негаваркі, змрочны, але надзвычай вымудраны Азеф віртуозна з більярдным разлікам і нечалавечай вываротлівасцю узрываў сваіх куратараў і другой рукой тут жа здаваў выканаўцаў. Адзіны, каму Азеф заставаўся верным, напэўна, быў д'ябал, чый дух і почерк у бясконцых крывавых здрадах і забойствах відавочны. На магіле Азефа пасадзілі куст шыпшыны. О, Беларусь, моя шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет. Хто б мог уявіць, што прэс тваёй прэлай балоцістай зямлі і што ў тваёй глыбокай і пакорлівай душы народзіцца Азеф, Дзяржынскі, Шэйман і нават Геннадзь Давыдзька.
Ноччу ля закратаванага акна спецкамендатуры ў Куплене на паўдарозе паміж Лыскавым і Дастоевым глядзіш у бездань, поўную далёкіх агеньчыкаў. І думаеш, страшна стаць азэфам. Свая маленькая, як радзімка, вёсачка Лыскава ёсць у кожным беларусе. Цярушыш шчэпцю гэтую зямлю і шукаеш зместу. Чый ген пераможа? Паэта, святара, здрайцы? А здрада роднаму чалавеку, бліжняму, здрада радзіме, веры, памяці. Насамрэч мы здраджваем штодня, і праўда ў тым, што нашы бясконцыя маленькія і вялікія здрады спрачыняюцца да духоўнай смерці многіх і многіх. Хто можа зразумець азэфа, дараваць азэфу, вырваць азэфа з самага прадоння свайго сэрца? Чалавеку гэта немагчыма, але ўсё магчыма Господу. 4 сакавіка 2012 года. Глава 22. У гасцях у сэрца. Больш за ўсё запаветнае захоўвай сэрца тваё, бо ў ім крыніца жыцця. Выслоўі Саламонавы 4:23. Хто б ты ні быў, дзе б не апынуўся, калі хоць трохі аглядаешся ды прыслухоўваешся, рана ці позна пачынаеш адчуваць побач нейкі жывы стойны пульс, прухкі, упарты. Усё вакол дыхае і варушыцца на дзіва заканамерна. Падзеі маюць таемны цэнтр, і ледзь заўважнымі штуршкамі людзей, сустрэчаў, справаў аднекуль падхлынае дабро і ласка. Тук-тук, чуеш пранізлівы рытм. Тук-тук, ёсць кантакт. Радасна адгукаецца ўсярэдзіне ў цябе, і раптам усё становіцца з галавы на ногі. І ты кажаш сабе: ага, вось яно дзе. Ну, прывітанне, сэрца. Айцец Сергій Сысалятін, той самы, які калісьці вылавіў мяне ва ўкантакце і зараз служыць у Спаса-Преабражэнскай царкве ў Пружанах, вобраз з абразоў. Малады, вайсковай выпраўкі, прыгожая, мягкая, поўная ўнутранага спакою ды годнасці аблічча, кароткая чорная барада, тыпаж, у якім любяць выяўляць святых і апосталаў. Жыве бацюшка ў вайсковым гарадку пад Пружанамі. Новыя Засімавічы — постсавецкі Вавілон на ўзмежжы Белавежскай пушчы. Сярод 9 вайсковых часцей, што складалі ударны кулак савецкай армады на заходнім фарпосце ў засадзе за пушчай на самай мяжы, атабарыліся ракетчыкі, лётчыкі, зенітчыкі, танкісты ды сувязісты з усёй імперыі. Вядома, з сем'ямі. І калі 20 гадоў таму тут жа у Віскулях Савецкі Саюз быў раптоўна рассаджаны на кавалкі, у вялізным разварушаным мурашніку з пылам эпохі асеў і ўвесь савецкі інтэрнацыянал, якому не было куды падзецца. Тутэйшы Сергей Сысалятін служыў у верталётчыках і, пабываўшы ў небе, прыйшоў да Бога. Спярша наведаў евангельскую грамаду, дзе былы зампаліт Барыс ліха граў на гармоніку хрысціянскія гімны, затым шукаў паўнаты і глыбіні веры ў Спаса-Преабражэнскай царкве. Нарэшце, настаяцель айцец Ігар і епіскап уладыка Іаан прапанавалі маладому здольнаму панамару прыняць святарскі сан і ўзяць на сябе нялёгкі прыход з недабудаванай царквой у Новых Засімавічах. Айцец Сергій просты, жыве як дыхае, выдатна размаўляе па-беларуску, мае велізарную бібліятэку. Святыя айцы, Мень, Бярдзяеў, Фларэнскі, хрысціянская класіка ўсіх канфесіяў, духоўныя часопісы, гісторыя Беларусі. Заўсёды прапануе нешта пачытаць. Вучыцца ў Жаровіцкай духоўнай семінарыі, між іншым разам з расейскімі бацюшкамі з Бранска. Смяецца. Здзіўляюцца, гэта ж, маўляў, па-нашаму. Бурак, вёска, услон. Прастадушныя. Працуюць, каб зарабіць, хто настаўнікам, хто механікам, а ўвечары ў царкву набажэнства правіць. Не тое, што ў нас. Расказвае ім пра браншчыну беларускую, часы ВКЛ, пра карані. Айцец Сергій найчасцей чытае казані ў Спаса-Преабражэнскай царкве. Я скажу вам, рэдка чую тлумачэнне слова такой простасці і глыбіні нават у сталіцы. Прапаведуе ў Новых Засімавічах забытаму савецкаму пакаленню.
Ва ўкантакце бездапаможным хлопчыкам і дзяўчатам, заблытаным у сеціве. У наркалогіі напаўразбураным мужикам, у нядзельнай школцы дзецям і бабулькам, і як многія святары ды вернікі апошнія гады, што пятніцы моляцца за Беларусь. І трэба бачыць, з якой надзеяй уваччу няшчасныя беларусы моўчкі глядзяць у ягонае аблічча, быццам на абраз, быццам успамінаюць кагось таго, хто вучыў іх, бацькоў і продкаў праўдзе і справядлівасці ўжо 1000 гадоў. Дзед айца Сергія, які калісьці працаваў купленне качагарам, колькі месяцаў ваяваў у 1944 ва ўсходняй Прусіі. Аднойчы быў убачыў у акопе забітага немца і ўсім гэта распавядаў. З гадамі і склерозам мёртвы немец пераўтварыўся у жывога, а пад старасць... «Зазіраю я ў бункер», на поўным сур'ёзе расказваў дзед, «а там Гітлер. Ну, праўда, кажу табе, і жонка ягоная, і 2 дзетак, дзяўчынкі. Ну, зараз, думаю, фашыст, ты ў мяне атрымаеш за ўсё». І не змог. Застрэліць Гітлера не змог. Сям'я Сысаляціных — гэта і матуля бацюшкі, гасцінная спадарыня Зінаіда Мікалаеўна, і валявая матушка Людміла, выхавателька ў дзіцячым садку, і іх дачка Арына, тонкая дзесяцікласніца з доўгімі вітымі валасамі і выразнымі вачыма, беларускамоўная пераможніца алімпіядаў, заўсёдніца канцэртаў Вольскага ды Вайцюшкевіча. Пасля нядзельнай літургіі часцяком заходзіць у касцёл, арганізоўвае ў школе сустрэчы з пружанскімі краязнаўцамі. Беларускі гісторык, спявак, пісьменнік у Пружанах. Сысаляціны запрашаюць знаёмых. Трэба дапамагчы? Сям'я прымае гасцей. І сэрца б'ецца. Менавіта сябры Сысаляціных, сярод якіх і праваслаўныя, і евангелікі, і каталікі, падвозілі мяне штодня ў царкву і назад у маразы. Так і давялося перазнаёміцца з глыбокімі і пабожнымі пружанцамі. Айцец Сергій — звычайны прыходскі святар. Герой практычна адсутны ў сучаснай масавай свядомасці ды беларускай літаратуры. Але менавіта святар на працягу ўсёй хрысціянскай гісторыі Беларусі быў душою мясцовай супольнасці, самакіравання, культуры дачыненняў, сямейнай традыцыі, прыстойнага выхавання. Не бацька, бацюшка. Сённяшняя Беларусь задыхаецца і губляе прытомнасць якраз з-за відавочных праблемаў з сэрцам. Хто цэнтр жыцця ў вёсцы, мястэчку, раёне, горадзе? Чыноўнік, паспяховы бізнесовец, сілавік з дубінай. Але прыйдзе час, і ў беларусаў, да якіх пагрукаецца прыхадскі святар, сэрцы пачнуць адгукацца моцна і радасна. Бог, Бог, Бог. 10 сакавіка 2012 года. Глава 24. Эрнст Сабіла. Будь мне трывалым прыстанішчам, куды я заўсёды мог бы схавацца. Ты наказаў уратаваць мяне, бо цвярдыня мая і крэпасць мая — ты. Псалом 73. Калі ўпершыню бачыш пастара Эрнста Сабілу, каржакаватая постаць, вялікая галава з літымі скуламі, пільныя вочы ў глыбокіх вачніцах і валявое падбароддзе, старадаўнія шырокая ліцвінская косці, не можаш пазбыцца ўражання, такія прымаюць на сабе беларускае неба, усю шэрую пахмурную глыбу да самага далягляду. Пастару Сабілу 80. Дзён гадоў нашых 70 гадоў, а пры большай моцы 80 гадоў, спяваецца ў 89-м псалме. І лепшая іх пара — праца і хвароба, бо праходзяць хутка і мы ляцім. Але ў свае 80 пастар Сабіла магутны. Гэта ж такую моц даў чалавеку Бог, што і пасля 13 гадоў гулага, дзесяцігоддзяў уціску, цярпенняў і барацьбы цягае мехі з цэментам на будоўлі дома малітвы. Сабіла прымружваецца, вочы як байніцы. І ў далёкім-далёкім позірку пазнаеш вялікіх вернікаў, уладароў ВКЛ, ваяводаў і правадыроў, што верылі ў Господа і стаялі за сваю айчыну не на жыццё, а на смерць. Радзівілаў, Скарыну, Сапегу. Нарадзіўся ў Дзегцяроўцы пад Мінскам. Сям'я Сабілаў, як ненадзейная, была выселена падалей ад савецка-польскай мяжы, у Бабруйск. Падчас нямецкай акупацыі
далучыліся да евангельскіх хрысціянаў-баптыстаў, партызанілі. У 1951 студэнт медыцынскага інстытута ў Мінску Эрнст Сабіла быў арыштаваны гэбістамі. Артыкул 72Б Савецкага крымінальнага кодекса. Актыўная антысавецкая агітацыя з ужываннем рэлігійных і нацыянальных забабонаў. Прысуд – расстрэл. Расстрэл быў заменены на 25 гадоў пазбаўлення волі. І быў голад, былі здзекі, былі хваробы. Спярша ў Падмаскоўі, потым на уранавых шахтах ва Усть-Каменагорску. Сабіла двойчы ўцякаў з лагера. Стралялі. Выжыў цудам. У найлепшага стралка аховы, які стаяў на вышцы, раптам заклініла зброю. Вызвалены жыў пад пастаянным наглядам КДБ. У 1988 ледзь толькі дыхнула адраджэннем, Эрнст Сабіла арганізоўвае ў Менску беларускую евангельскую царкву. Вернікі з усёй Беларусі ехалі ў Сабілаву кватэру на паўднёвым захадзе. У 1989 на першым з'ездзе БНФ у Вільні менавіта пастар Сабіла зачытваў Божье Слова, а затым і правіў малітвы на першых фронтаўскіх мітынгах. У 1990-е Сабіла, як прадстаўнік пратэстантаў, быў адным з сустаршыняў беларускай хрысціянска-дэмакратычнай злучанасці. 30 мая 2006 улады пазбавілі беларускую евангельскую царкву рэгістрацыі. У адказ пастар Сабіла, сам крэпасць Божья сярод беларускіх руінаў, забудаваў у Асіповічах гэткі ж магутны малітоўны дом. На будоўлі здарыўся цуд. Цікаўныя хадзілі глядзець на ўласныя вочы. Дом меўся стаяць у нізіне, і нават лужны тут не высыхалі, але вялізны катлаван, у якім магла б змясціцца цэлая хата з дахам, застаўся сухі. Усе апошнія гады і рэшту сваёй целеснай дужасці пастар Сабіла ўклаў у будынак на краі балота. Эрнст Канстанцінавіч верыць, што неўзабаве гэтыя вялізныя залы будуць запоўненыя евангельскімі вернікамі, якія славяць Бога па-беларуску. На сустрэчах з Сабілам, палітвязням савецкіх часоў, моладзь замірае, і ў цішыні словы ягонага сведчання кладуцца быццам камяні ў падмурак. Сабіла сведчыць пра Бога ў сваім жыцці. Сабіла расказвае пра Беларусь, ягоны крыж. Цярплівы пастар Сабіла не разумее, як можна быць цярпімым да зла, як можна ўваходзіць у кааліцыі з камуністамі. І ўжо сёння менавіта пастар Сабіла, патрыярх беларускага евангельскага руху, прабіваецца на валадарку да Сергея Каваленкі, які памірае за бел-чырвона-белы сцяг. Сабіла гаворыць важка, вытрымлівае паўзы, і гэтыя паўзы цяжкія, як ягоны спакутаваны, але спакойны позірк з-пад лыба. Каб да слухача дайшло. Набліжаецца мой час стаць перад Господам, ціха, павольна, але так, што мурашкі па скуры выгаворвае Эрнст Канстанцінавіч. І ўжо адчуваю, свет рыхтуецца да таго, хто прыйдзе перад Хрыстом. Антыхрыста. Адчуваю вакол гэты дух. Дух апошніх часоў. Мы жывем сярод страшнага народа, які выкараецца сваіх продкаў, сказаў калісьці Сабіла. Маладыя і не вельмі пастары, якія нават не мысляць шырынёй народа і глыбінёй краіны, дадзенай ім Богам, якія цураюцца казанні народнай мове, не заўважаюць тых нямногіх, хто па грудзі ў твані, з астатніх сіл трымае на сваіх плячох і ўсю Беларусь, і іх саміх. Глядзіш на Сабілу і думаеш, здужае. Але вытрымаць такі крыж чалавеку пад сілу толькі тады, калі ў ягоным знадрыўным сэрцы, у ягоных зраненых руках, у ягоных напружаных жылах жыве сам збаўца, Бог з Карыны, Сапегі, Сабілы, Ісус Христос. 24 сакавіка 2012 года. Глава 25. Зарок. Цверазейце, чувайце, бо супраціўнік ваш д'ябал ходзіць, як крыклівы леў, шукаючы каго праглынуць. Першае пасланне Пятра 5:8. Наш кіроўца мужик талковы, у одуме. Усё збілася з тропаў. Машына ламаецца, у сям'і раптам безладдзе, начальнік без дай прычыны надоечы вызверыўся. Карацей, жыццё дало расколіну.
раецца, маўляў, ты ж вернік. Ведаеш, можа, гэта з-за таго, што я распяцце без цвікоў набыў. Аказваецца, днямі ў краме да яго падышоў нейкі п'янтос, ледь трымаецца на нагах і просіць: купі за бутэльку. Распяцце матчына, хіба што дзіркі замест цвікоў. Глядзіш кіроўцу ў трывожныя шырокія зрэнкі і бачыш адну чорную дзірку. Без цвікоў укрыжоўваюць, Господі. Прапіваюць і спадчыну, і розум, і душу, калі б маглі, і цябе прапілі б. Тут сярод замкаў ды пушчаў п'юць, жлукцяць, квасяць, гасяць, бухаюць, заліваюць горла, бо зеўрая чорная дзірка ў сэрцы, а святое месца пустым не бывае. Рабочыя, вяскоўцы, хімікі. Не так адчайна і жорстка, як у малым сітні з Максімкай, але грунтоўна, паслядоўна, засяроджана, з яўнай мэтай калісьці дапіцца такі. А гэта ж не дзе-небудзь. Менавіта тут, у беларускай глыбіні, у 1846-1848 пачаўся знакаміты пружанскі антыалкагольны рух, які даў першы штуршок небываламу паводле размаху ацвярэзенню ў 1850-е па ўсёй расійскай імперыі. Пра гэты самы пружанскі бунт, як пачатак найбуйнейшай агульнарасійскай кампаніі, абстынэнцыі з гонарам паведамляе, між іншым, інфармацыйна-аналітычны цэнтр пры адміністрацыі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. І рэкамендую выкарыстоўваць такі факт, уявіць сабе, на лекцыях адзінага дня інфармавання. Вядома, адной рукой праз капеечную гарэлку, піўную рэкламу і батарэю бырла падліваюць ды падліваюць. І не той, што закусіць, занюхаць не даюць. А другой, заграбаючы грошы ў касу, часам усплёсківаюць: «А ох ці, бяда! Ой, што твораць! П'юць жа паскуды, ну што ты ім зробіш?» Усё пачалося ў 1846 у местачковых прыходах ды парафіях з нейкім веяннем духу. Рэй вялі святары: хопіць піць. Вёска за вёскай, на заклік бацюшкі ці ксяндза беларус станавіўся перад алтаром ці абразам і заракаўся: болей не дакранацца да спіртнога. Так і ўяўляеш, глядзіцца чалавек у абраз, і вобраз падабенства Божае ажываюць у ім самім. А між тым зарок быў злачынствам. Закон расійскай імперыі забараняў даваць нейкія клятвы, апрача прысягі цару. Масавае ацвяразенне ахапіла спярша і гістарычную Літву. На Гарадзеншчыне зарок далі 220 тысячаў сялянаў, на Віленшчыне 140 тысячаў, на Міншчыне 84 тысячы. Вакол цэркваў ды касцёлаў ствараліся таварыствы ці брацтвы цвярозасці. Кабакі зачыняліся праз адсутнасць прыбытку. Чыноўнікі паўсюдна азначалі рэзкі ўздым свядомасці і дабрабыту. І вось ужо шэф жандармаў дакладае Аляксандру II: «Здарылася ў нас падзея зусім нечаканая». З беларускіх земляў і Ковеншчыны рух цвярозасці перакінуўся на суседнія, і ўрэшце да канца 1850-х гадоў ачомаліся 32 губерніі расійскай імперыі. Цвярэзнікі засноўвалі свае школы, прытулкі, стваралі касы ўзаемадапамогі і быццам зародку, з зароку перад Богам стыхійна нараджалася самакіраванне. Месцамі адмова ад віна і гарэлкі прывяла да бунтаў, абураныя мужыкі грамадой грамілі манаполькі. Урад, напалоханы размахам непадуладнага руху і стратай каласальных грошай, імперскі бюджэт трэснуў па швах, выправіў на падаўленне непітушчых рэгулярныя войскі. Звыш 11 тысячаў актывістаў руху былі арыштаваныя, бітыя розгамі і высланы ў Сібір. З іх 780 у беларускіх губерніях. Ані Раманавы, ані бальшавікі, ані Лукашенка не адступілі ад загаду Івана Жахлівага спойваць. Не будуць піць, а адключым газ. Ну, першы тост за галоўнакамандуючага ты ў курсе. Напаўголаса папярэджвае начальства пружанскіх вайскоўцаў на 23 февраля. І тады, і цяпер дэманстратыўна не выпіць было выклікам. Толькі ходзіць, бродзіць нехта вакол, кружыць, як рыклівы леў, шукаючы, каго праглынуць нагбом. Пружанскія сяляне ўжывалі віно і хлеб у прычасці і прымалі кроў і плоть Хрыстовыя. Сёння віно без Бога і хлеб з відовішчамі ператвараюць беларуса ў жывёлу. Няўжо лёс беларускай глыбіні дапіць горкую чашу да дна,
да поўнай п'яненькай рабскай павіннасці, да выраджэння асноўнай масы народа, да нацыянальнага гена алкагольнай залежнасці. Ды не ўтопім мы нічога і нікога ў той чарцы апроч саміх сябе. Кадзіроўкі ды палітінфармацыі хіба апахмелка пасля дзяржаўнай палітыкі спойвання. А вось масавы рух, пачаты царквой у спалучэнні з падтрымкай сям'і і моладзевай модай на цвярозасць, насамрэч куды большая пагроза для існага рэжыму, чым уся сённяшняя апазіцыя. Таму збляваць чорта, который ў глыбіні беларускай душы сушыць і пячэ, і смокча, і ссе, можна адным адзінюткім спосабам, ужытым простымі пружанцамі 165 гадоў таму. Не адкаркоўваць новую 0,5, а адчыніць душу Богу. 31 сакавіка 2012 году. Глава 26. Смерць і сцяг. Калі ж тленне гэтае апранецца ў нятленнасць, і смяротнае гэтае апранецца ў несмяротнасць, тады збудзецца слова напісанае: праглынута смерць перамогаю. Пасланне першае да Карыфеянаў 15:54. Пасля 40 дзён галадоўкі з чалавека пачынае сыходзіць жыццё. Тонкае на прасвет цела, з якога разам з наедкам знікае ўсё набытае, трапечацца па хадзе на касцях, бы сцяг на тронках. І застаецца толькі сутнасць, тое, чым чалавек ёсць. Вось чаму Ісус 40 дзён нічога не еў, каб вытрымаць д'яблавы спакусы. А беларуса Сергея Каваленку, які галадае насмерць за бел-чырвона-белы сцяг і волю, вязуць у вар'ятню. Там, на самым версе ёлкі, я прымацаваў вуду і адпусціў вялікі сцяг. Я адчуў, як моя душа аддзялілася ад цела. Так Каваленка расказвае пра той самы дзень свята нараджэння Христовага. Сцяг у Віцебску быў феерычны. Увесь год аблвыканкам збіраў з раёнаў сродкі на ўпрыгожванне плошчы Перамогі, найвялікшай у краіне. На Новы год тут усталявалі самую вялікую ёлку ў Беларусі. Эх, ёсць чым ганарыцца. І вось 7 студзеня на плошчы святочны канцэрт, і сярод белага дня а поўдні бялявы спартовага целаскладу хлопец перасякае брук, сігае за плот, па альпіністку ўзбіраецца на 35-метровую вышыню. І найвялікшая ў краіне плошча ў момант пераўтвараецца з плошчы савецкай перамогі ў пляц перамогі беларускай. Зараз Каваленка бледны ад голаду. Усё, што засталося ад моцнага нашчадка колішняга великалітоўскага каваля, крутаскулага, з масіўнай сківіцай сапраўднага байца, героя з горада Альгерда, Шагала, Мірона, палатніна белага цела і кроў, у якую гвалтам колюць глюкозу. Чалавек-сцяг пераўтвараецца ў чалавека смерць. Тут у камендзе Каваленку часам блытаюць з Кавалёвым. Ну, гэта як яго з Віцебска, которого расстралялі. І разабраўшыся, спачуваюць як свайму брату-хіміку. Правёў сына ў лядовы палац пасля 19:00, парушэнне і ў турму. Таго, хто гатовы аддаць жыццё за бел-чырвона-белы сцяг, паважаюць, але не разумеюць. А ці разумеем мы? Тое, што Каваленка памірае пры нашай агульнай млявасці ды абыякавасці да ягонага жыцця, гэта нацыянальная ганьба. Гісторыя чалавека-сцяга, а гэта, паверце, ужо самая сапраўдная беларуская гісторыя, сённяшні адказ на пытанне: ці верым, ці можам, ці пераможам. Бо насамрэч наш бел-чырвона-белы сцяг гэта і ёсць самы ясны на свеце сімвал перамогі жыцця над смерцю. Даўгая льняная палатніна, у якую загортвалі цела памерлага ў Палесціне. Белая з крывавай паласою. Христос паміраў за нас. І па ўваскрэсенні пакінуў нам бел-чырвона-белы сцяг як знак сваёй перамогі. Мы пазнаем яго ў штандарах хрысціянскіх краінаў: Англіі, Швейцарыі, Скандынаваў, Польшчы, Грузіі, у бел-чырвона-белых стужках патрыярхаў і нават на гербе РПЦ. Ад белых, чырвоных і белых хваляў сэрца захлынаецца святлом, пяшчотай і воляй. І вось у Вялікі пост, у тыднях цярпення і пакуты, расцятая на турэмных прасцінах, памірае душа Сергея Каваленкі. Мы блытаемся ў сеціве,
спрабуем вырвацца і ўвесь час тыцкаемся ў тое, што паміраць за Беларусь дарма, а жыць дзеля яе немагчыма. Наракаюць, Каваленка занадта рэзкі, няправільна сябе паводзіць, не слухае ані родных, ані кіраўніцтва сваёй партыі, і ўвогуле самагубства грэх. Але мы не маем права асуджаць яго. Толькі на волі можна спрачацца з Сяргеем, пераконваць, даводзіць. А зараз адзіна магчымы спосаб дзеяння для нас, тых, за каго і памірае Каваленка, ціснуць на рэжым, а не на Сяргея. Даць чалавеку сцягу годна з гэтай смяротнай галадоўкі выйсці. Ці хоча жыць Каваленка? Бацька дваіх дзяцей, муж, беларускі патрыёт? Канешне, хоча. У свой час, галадаючы больш як 50 дзён, Александр Казулін дамогся таго, каб беларускае пытанне было вынесена на разгляд Рады бяспекі ААН. Дзеля жыцця беларуса адна звышдзяржава, ЗША, паставіла на парадак дня тэму Беларусі, а іншая ядзерная дзяржава, Расія, была вымушаная гэты разгляд блакаваць. Дзякуй Богу, Казулін застаўся жывы. Глыбокі беларускі супраціў заўжды адчайна ахвярны. Пад кропельніцай, прывязаны да ложка паміж жалезнымі дзвярыма, з вочкам і закартаваным небам, пакутліва і балюча Каваленка аддае сябе. Па кроплі, кожнаму з нас. І цяпер кожны дзень жыццё Каваленкі мусіць стаць днём бел-чырвона-белага сцяга, хаця б аднаго сцяга штодня. Думаю, Каваленка даможацца выніку, вартага галадоўкі не на жыццё, а на смерць. І будзе жыць. І тады ў светлыя велікодныя дні і для яго самога, і для кожнага з нас стане трошкі ясней, як паміраў на крыжы і ўваскрос пад бел-чырвона-белым сцягам, каб жылі мы, сам Господ Бог. 7 красавіка 2012 года. Глава 38. Іскры нераскаянасці. А калі не пакаецеся, усё гэтаксама загінеце. Лукі 13:3. Паабяцалі мне нашы куплінскія рабочыя стагадовую газету. Няўжо, думаю, дзесьці на белавежскім хутары заціхарылася наша ніва. Прыносяць, складзеную 4 разы у пакеціку з-пад сушак. Газета не газета, улётка. Друк аднабаковы. Папера на вобмацак цвёрдая, колеру бэжавага, добрая, унізе выходныя дадзеныя па-нямецку. Лейпцыг. На абароце шарыкавая ручка і нейкі мабільны нумар. І чорным па белым «Іскра», нумар 1, 1900 год. Падумаў падробка, перадрук. І каму яно тут у пружанах спатрэбілася? Але на ўсялякі выпадак прашу паглядзець малецкага краязнаўцу Алеся Кенду. Алесь бярэ на прасвет, ці рабіць краі, і бачу, пальцы заўважна пачынаюць трымцець. Гэта арыгінал. Першы нумар «Іскры» па маскоўскіх коштах ад некалькіх соцен да 3,5 даляраў, у залежнасці ад стану. У камендзе іскру камунізму трымаць небяспечна. Большасць асуджаных лічы жабракі, а тут такі, выбачаюся за каламбур, капітал, спакуса. Калі з боку пружанаў уязджаеш у былы вайсковы гарадок Куплін, пасля разбуранага КПП цябе сустрэне стот правадыра сусветнага пралетарыяту з растрэсканым тварам. Аблуплены ля памыйкі поруч з шыльдай «Прыём авашей», Ленін прымружана азірае сваю разварочаную бункерамі ды фермамі зарослую бур'янам спадчыну, рыхтаваную дзеля планетарнай рэвалюцыі. Камунізм, здаецца, ляснуў, а ідал стаіць, чакае. Бо камуністычная спадчына тут, у беларускай глыбіні, не толькі помнікі ды сатанінскія пентаграмы, не толькі паўсцёрты тэкст гімна СССР на крывава-цагляным фасадзе пружанскага тэхнікума па вуліцы Чырвонаармейскай. Усё нашмат глыбей. У душы, якая з 4 галоўных арыфметычных дзеянняў не можа ані дадаць, ані памножыць, а ўсё хоча адняць і падзяліць, у бездані быцця, якое вызначае свядомасць, у пустаце духу. Мехціць, дыміць, быццам жар на тарфянніку. Раптам зірнеш, а вакол у вачах большасці рабочых, міліцыянтаў з зорачкамі, асуджанай пралетарскай галоты, чырвоных калгасных начальнікаў, усё гэтак жа іскрыцца навуковы атэізм,
знаёмая ненавісць да прыватніка, ахіда да царквы, грэблівасць да інтэлігенцыі ды невыносны сум па сусветным савецкім страху. Камуністы. Крок наперад, 2 крокі назад. Іскры страшэннага зла, што ўспыхнула тут стагоддзя таму і занялося ўсечалавечым пажарам, і вынішчыла цэлыя народы і краіны, і спаліла мільярды сэрцаў ад Расеі да Афрыкі, ад Кубы да Кітая, дагэтуль тлеюць у кожным з нас. Яны нікуды не дзеліся. Нельга падманвацца. З камунізмам не скончана. Не трэба думаць, што мы, як народ, ці кожны з нас ад яго вольныя. Нецярпімасць да чалавечай асобы, спалучаная з цярпімасцю да зла, гэткая каінава пячатка бальшавізму, ці не іх мы бачым у жыцці большасці беларусаў скрозь і побач. А бязбожжа, то ваяўнічае, то абыякавае, непрыманне ўсяго, звязанага з Хрыстом на руінах дыялектычнага матэрыялізму. А зайздрасць да суседа, ненавісць да заможнага, да чужой уласнасці, а калектыўная безадказнасць, што сярпом ды молатам кроіць і крышыць краіну і ва ўладзе, і ў апазіцыі. А абагульненне чалавека, або ўсе мы ведаем якога, або самога сябе. Не, як народ мы не пакаяліся. У знішчэнні людзей, у якім беларусы масава ўдзельнічалі за саветамі, у выкараненні царквы і святарства, чаго вартыя адны гісторыі пра разбуральнікаў храмаў, вядомыя ці не ў кожнай вёсцы, у вырачэнні уласнай мовы і культуры. Нават у гэтым. Чаму немцы, унукі жаўнераў вермахта, прыязджаючы ў Беларусь, плачуць у хатыні, а мы робім сметнікі, палім вогнішчы ды выгульваем сабак на месцах сталінскіх расстрэлаў? Што ўжо казаць пра пакаянне ў абыякавасці да зла, маўчанні і бяздзеянні, недапамозе і забыцці? Прычына правалаў усіх пачынанняў апошніх 20 гадоў ад дэмакратызацыі і беларусізацыі да ўсялякіх яднанняў і адраджэнняў у адсутнасці нацыянальнага пакаяння. Мы асуджаныя вяртацца да камунізму, да бязбожжа ў розных абліччах, да той пары, пакуль не пакаемся. Гэта найважнейшы духоўны закон, закон жыцця, інакш няма чаго здзіўляцца. Зямля, набрыялая неспавяданай, нераскаянай крывёю, штогод будзе даваць толькі дым і попел. Думаеш, каб беларусы нарэшце сталі нацыяй, дастаткова выплочваць кожнаму $500 на месяц? Ці, наадварот, не атрымаўшы $500, усім разам выйсці на плошчу? А мне-то за што каяцца? Не проста абурыцца, вызверыцца беларус. Страх, здрада, бязвольнасць, агульная млявасць і абыякавасць да жыцця, ды ўрэшце нармальнасць граху ўжо так прараслі ва ўсіх кутках нашай істоты, што пашкодзілі пухлінамі і метастазамі тканкі ды органы, што выціснуць з сабе раба па кроплі, як прышчыкі на твары. Не ўдасца. Толькі балюча, да надрыву, да горкай жоўці выбляваць з самога сэрца праз пакаянне. Яшчэ жывыя відавочцы гладамору, сталінскіх чорных начэй з варанкамі, курапацкіх стрэлаў, ад якіх лопаліся патыліцы. Для іх ясней яснага, д'яблавы чырвоныя зоркі, усё гэта з распаленых глыбіняў самога пекла. Для іх ясна, а для нас? Загасіць, затушыць тут у Беларусі іскры нераскаянасці можа адно той, хто асудзіў ворага роду людскога навечна гарэць у возеры вогненным. Толькі Господ Бог. 14 ліпеня 2012 году. Глава 39. Картуз бяроза. А я кажу вам, любіце ворагаў вашых, дабраслаўляйце кляцьбітоў вашых, рабіце дабро ненавіснікам вашым і маліцеся за крыўдзіцеляў вашых і ганіцеляў вашых. Мацвея 5:44. Бяроза – горад з вырваным сэрцам. Старое место Бярозы – знішчаны кляштар манахаў-картузіянаў. Вялізная руіна, разбуранай крывава-цаглянай сцяной, агароджвае пустку, поўную забытага гвалту і пакутаў на некалькі стагоддзяў углыб. Гэтак жа ранай у сэрцы зеўрае і бліжняе Берасце з крушнямі крэпасці, і разварочаная Гародня, і стары Менск. Але Бяроза – выпадак асаблівы. Аддаецца рваным болем, калі чуеш тутэйшых. Маўляў, бяроза картузская – гэта ад картуза, які павесіў на прыдарожную бярозу ці то Пётр I, ці Сувораў.
Насамрэч Бяроза як горад пачыналася вакол кляштара Святога Крыжа. У 1648 Казімір Леў Сапега, сын славутага канцляра Вялікага княства Літоўскага, выдаткаваў 10 000 чырвоных злотых закону картузіянаў, самаму строгаму з усіх каталіцкіх. Манахі ордэна, заснаванага ў 1084 святым Бруна ў французскай пустэльні Шартрос, давалі зарокі маўчання, фізічнай працы, увесьчаснай малітвы, посту і поўнай самоты. У мурах кляштара для монахаў прызначаліся адмысловыя эрэмы, глухія кельі з таўшчэзнымі сценамі. Нават ежу самотнік атрымліваў праз адтуліну з 2 паваротамі, каб ні з кім не сустрэцца. Велічны барокавы ансамбль з касцёлам і дазволам на кірмашы зрабіўся асновай мястэчка. Неўзабаве Бяроза мела 2 цагляныя заводы, 5 млыноў, вяла гандаль соллю, хлебам і мёдам, віном і півам. Ці прадчуваў Казімір Леў Сапега, глыбокі вернік, містык, які вучыўся ў 4 еўрапейскіх універсітэтах і быў пахаваны ў паўднёвай сцяне кляштара ў 1666, што будаваў для сябе магілу, а для беларусаў крыж. Ціхамірнае жыццё скончылася з расейскай акупацыяй. У 1823 царскія чыноўнікі спрабавалі засудзіць кляштар за тое, што быццам бы выдаткаваў паўстанцам Касцюшкі 1 000 000 злотых. А ў 1831, выставіўшы 3 монахаў як удзельнікаў чарговага паўстання, кляштар зачынілі, ягоныя землі сканфіскавалі, а лісты медзі з даху адправілі на будоўлю праваслаўнай царквы ў горадні. У кляштарных мурах размясціўся расейскі полк. Бярозу картузскую перайменавалі ў Бярозу казённую. Менавіта гэтыя расійскія казармы ля руінаў старога кляштара ў 1930-е улады Другой Рэчы Паспалітай прыстасавалі пад турму для соцень беларускіх і украінскіх камуністаў ды незалежнікаў. Пасля гучнага забойства дзеяча санацыі міністра ўнутраных справаў Польшчы Пірэцкага 15 чэрвеня 1934 прэм'ер Леон Казлоўскі пры падтрымцы Юзефа Пілсудскага дамогся распараджэння прэзідэнта Ігнацыя Масціцкага і ў краіне залатой вольнасці запрацаваў першы канцэнтрацыйны лагер на ўзор сталінскіх ды нацысцкіх. Месца, дзе дазвалялася катаваць людзей без суда і следства. Пабудка а 4 ранку. 6:30 баланда. Увесь дзень стаіш тварам да сцяны пад наглядам. Ноч кладзецеся на падлогу, але кожныя паўгадзіны пад'ём і праверка. Здзеклівая гімнастыка па 7 гадзінаў запар. Дамлення. Усе загады выконваюць бегма. Размаўляць забаронена, карцар. Прыбіральня раз на дзень, агульная для ўсіх. На некалькі секундаў. Паспееш толькі зняць ды надзець порткі. Правініўся? Чысціць выгрыбныя ямы голымі рукамі. Мыць потым забаронена. Бессэнсоўная егіпецкая праца. Капаць і засыпаць ямы. Перасоўваць з месца на месца цяжкія камяні кляштарнай муроўкі. Адмаўляешся? Ад 5 до 50 удараў у твар. І клічуць цябе цяпер быдла. Галоўная мэта – прынізіць да шчэнту, давесці да скрайняга знемажэння і зламаць. Людзі паміралі, выходзілі з Бярозы калекамі ды вар'ятамі. Расказваць пра умовы ўтрымання было забаронена пад страхам вяртання ў кляштар. Праз пекла картуз Бярозы прайшлі тысячы беларусаў, падазраваных у супрацы з КПЗБ і БХД. У тым ліку адзін з лідараў хадэкаў, праваслаўны багаслоў і сенатар польскага сейма Вячеслаў Богданович, рэдактар часопіса «Шлях моладзі» і аўтар кнігі «Беларусь учора і сёння» Язэп Найдзюк, а таксама правадыры украінскага нацыянальнага руху, атаман украінскай паўстанцкай арміі Тарас Баравец і камандуючы УПА Раман Шухевіч. Што ж зрабіла савецкая ўлада на месцы польскага канцлагера, у якім нішчылі камуністаў? Зноў казармы, ды яшчэ са свінарнікам. У сутарэннях, дзе былі пахаваныя сапегі, гніла бульба і чаканая фраза краязнаўца. Толькі ўлетку 1989-го з кляштара былі выведзеныя свінні Мінабароны СССР. Бяроза – гэта беларускі пароль з нагорнай казані, Евангелія паводле Матвея 5:44. Любіце ворагаў вашых. Бо як інакш жыць побач з суседзямі, якія разбуралі твае храмы, вешалі найлепшых людзей твайго роду, катавалі тваіх святароў і паэтаў, прымушаючы капаць ды засыпаць ірвы,
крычаць ад удараў палкамі ды ботамі, поўзаць на каленях па бясконцай, усыпанай бітай цэглай і шклом крывавай дарожцы. Гэтак жа ненавідзець? Высочваць час, каб урэшце адпомсціць? Выхоўваць дзяцей са смакам крыві на вуснах? Але як можна забыцца, калі твае бліжнія дзеля абароны сваёй свабоды і годнасці топчуць ды забіваюць цябе? Не, прабачэнне — гэта не забыццё. Прабачаеш — гэта калі бярэш увесь боль на сябе і аддаеш яго Богу. Калі над сілу, як цяжка б гэта не было, расхінаеш уласнае сцятае сэрца для аднаўлення адносінаў, да вызвалення ад пекла ўсярэдзіне. Хіба я не знішчаю ворагаў, калі пераўтвараю іх у сяброў? Спытаўся колісьці адзін мудры ўладар. Не будзь пераможаны злом, а перамагай зло дабром, паўтарае апостал тым, хто не зразумеў пра ворагаў з першага разу. Мы нават не ўяўляем, як гэта. Любіць днямі да атупення і страты прытомнасці, стоячы перад каменнай сцяной. Любіць, калі цябе лупяць па твары, бо дапамог падняцца таварышу. Любіць, калі рукі запэцканыя ў калі трасуцца і рассыпаюць крохі лагернай пайкі хлеба. Любіць, калі ашалелы ледзь перастаўляеш змачаленыя да косці кульці калені на нясцерпных зубах бітага шкла. Любіць палякаў, расейцаў, немцаў і саміх сабе, забыўлівых, абыякавых, запалоханых беларусаў. Калі мы не хочам жыць на гэтай зямлі са скрываўленай, вырванай пусткай замест сэрца, кожнаму з нас трэба вучыцца любіць. Любіць настолькі моцна, як той, хто прыняў на сябе увесь наш грэх і увесь наш боль на крыжы. Каб бяроза аддавалася ў грудях не пагрознай злосцю, а гулкім кляштарным рэхам. Бог ёсць любоў. 23 ліпеня 2012 года. Глава 41. Рваныя раны ворыва. Пяты анёл затрубіў, і угледзеў я зорку, што ўпала з неба на зямлю, і дадзены ёй ключ ад калодзежа бездані. Адкрыццё 9.1. Куплінскі склад аўтазапчастак, на якім мне даводзіцца працаваць за 300 метраў ад каменды, найбольшы ў Пружанскім раёне. У былым танкавым ангары на 400 квадратных метраў жалеза ды трактароў «Беларус», мазаў, савецкіх грузавікоў, сельгастэхнікі, падшыпнікі, фільтры, рамяні ды шлангі розных калібраў, эмалі, гаруча-змазачныя матэрыялы, разнастайныя інструменты, ажно да аптэчак і электрапастухоў. Калгасы раёна, колісьці перайменаваныя ў ААТ, затаварваюцца менавіта тут. Склад — гэта звыш 4000 найменняў, дзе памылка ў нумары акумулятара ці трактарнай шыны будзе каштаваць табе месячнага заробку. Гэта змораныя бегма купцы, інжынеры і механікі, гэта некалькі дзесяткаў сваіх рабочых, чорных ад мазуты і пылу, якім трэба выдаваць снадзіва і рыштунак, а таксама процьма ластавак, што напаўняюць былы ангар шчабятаннем, лепяць гнёзды ў скрыжаваннях бетону, віртуозна вылоўліваюць мух ля вокнаў і дзвярэй і выводзяць маленькіх, якія шэрагам, не раўнуючы ноты, сядзяць на лініях дроту ды пачаргова, быццам у мульціках, вучыцца ціўкаць. Месячны абарот тут ідзе на мільярды, вага жалеза на тонны, і спаленыя нервовыя клеткі, напэўна, адзінае, што ў ліку не паддаецца. Калгасу, які прыязджае, трэба паказаць, што ёсць, запісаць выбранае, аддаць накладныя і выдаць, а часцяком і дапамагчы пагрузіць. Жалезная плынь. Дзякуй Богу, кладаўшчык, баптыст Слава, за парадак можа не хвалявацца. Брат Слава прайшоў і турмы, і бамжаванне, пакаяўся, прыняў Хрыста і цяпер адзін з кіраўнікоў тутэйшай памеснай царквы. Дапамагае галоўны інжынер Максімавіч, сціплы ды усмешлівы беларус-тэхнар з вёскі Забайды-Суміцкага, знаўца ўсяго неверагоднага жалеззя, вечна на тэлефоне, на запраўцы або ў майстэрнях. Але сам, маючы з тэхнікі хіба што ровар, часам знемагаеш ад атупення. А Господ жа папярэджваў. У СІЗА КДБ 3 месяцы прапускаў міма вушэй бясконцыя аповеды галоўнага інжынера МТЗ пра карданы, рэлюшкі і гідрацыліндры. І вось трапляеш акурат туды, куды едуць па запчасткі для 850 беларусаў.
Большасць усяго металу, гумы ды хіміі са складу сыходзяць у малако. Менавіта малочка дае 9/10 экспарту Пружанскага раёна. Трактары, сеялкі ды касілкі працуюць на кармах і збожжы для фермаў. Шлангі, вёдры ды вілы ідуць наўпрост у кароўнікі. Грузавікі развозяць малако па гіпермаркетах. Прыязджаюць тыя, каго гараджане мімахаць называюць калхознікамі. Няшчасныя, дабрадушныя і простыя сімпатягі. То стрыманыя, то жартуны, то змрочна засяроджаныя, крыжакаватыя дзядзькі або асаністыя маладзёны з густымі брывамі ды галасамі, кожны з непаўторнай паляшуцкай ці ліцвінскай гаворкай. Адразу уяўляюцца дрэвы, выкарчаваныя дзесьці ў пушчы. Размаўляеш і разумееш, калгасы, што засталіся на Пружаншчыне, або выцягваюць за кошт колішніх пракаповіцкіх уліванняў Нацбанка, або выязджаюць на некалькіх трывушчых беларусах-працаголіках, прыроджаных земляробах, хто яшчэ не спіўся. Імі затыкаюць усе дзіры. У стратнай, друзлай, яшчэ саўковай сістэме апошні запас – унутраная, валовая тутэйшая працавітасць. Невынішчальныя вечныя беларусы, знявечаныя калектывізацыяй ды атэізмам, яны ўсё захоўваюць у кутках вачэй, у вуснах, у цяжкім маўчанні сваю беларускую таямніцу. Як удаецца выжыць, карміць горад ды трымаць для дзяцей і ўнукаў дзесь глыбока-глыбока гарчычнае зерне надзеі, а гаспадарыць на беларускай зямлі па-ранейшаму сталінскі калгас. З размоваў з інжынерамі высвятляецца, што львіная доля трактароў у гаспадарках стаіць, што ў галандскіх комплексаў, закупленых на фермы за велізарныя грошы, зімой замярзаюць паілкі. Не разлічылі, іншы клімат. Людзі саромеюцца нават казаць, колькі зарабляюць. Крадзеж, п'янства, безадказнасць – норма. Гісторыі пра калецтва і смерці, таму тэхніка на поле раструшчыла косткі, той упаў у жатку, таго забіла токам, несканчоныя. І усе згаджаюцца, што ўсім усё абыякава. Вёска тут, у заходняй Беларусі, як жывы арганізм, гіне. З зямлі рвуць тое, што аддасць. Гвалтам, бо трэба вал. Бо, гарачы камуністычны прывет, загад. Паступае каманда 20-га сеяць. І хоць аграном ведае, што зямля яшчэ не адтаяла, што палова плошчаў яшчэ балота і сеяць па загадзе, значыць гробіць тэхніку і насенне, дзецца няма куды. На палях ужо кантралёры, і гора тым, хто не вывеў трактар на пашу. Клянуць начальства і асабістае вярхоўнага галоўнакамандуючага і едуць у Куплін закупаць плугі, трактарныя карданы ды генератары. Ведаюць, што дурных паломак ды перасеваў будзе да горла. Уборка? Зноў усе на безлітасную барацьбу з ураджаем. Або семінары, раённыя ці абласныя накачкі з выездам на палі узорных гаспадарак. За 2-3 дні да семінара замест 10-12 калгасаў штодня прыязджае па 15-20 і размятаюць фарбу, шчоткі, рыдлёўкі, вілы ды лямпачкі, каб раптам што было чыста і мігцела. На купінскім складзе рваны рытм калгаснага жыцця. Бы хвароба сэрца, толькі аддаецца з надрыўным, з перабоямі грукатам жалеза. Краіна Беларусь – адна з найбагацейшых зямлёю ў свеце. Плошча ворыва на душу насельніцтва амаль 0,7 гектара. Але пакуль без збожжа, Беларусь без збожжа. Ані побытавай сялянскай веры, ані прыватнай уласнасці, а інакш у зямным жыцці ніяк. У ворыва па-ранейшаму няма гаспадара. У людзей па-ранейшаму няма волі. Па-ранейшаму дае свае ўсходы кроў, пралітая падчас калектывізацыі, раскулачаныя, сасланыя, забітыя, замораныя голадам, разрабаваныя сем'і, закінутыя вёскі. Колькі яшчэ 5 зямля будзе вывяргаць, выціскаць з сябе, выкідаць разам з неўраджаямі боль і выпладні таго гвалту. Даваць беларусам горкі хлеб з прысмакам крыві і поту. Зразумець бы гэта мілым, здзіўленым і спакутаваным інжынерам. А нам, гарадскім едакам, убачыць, як часам дажджамі плача над гэтай знявечанай і рванымі ранамі зямлёю Бог.
4 жніўня 2012 года. Глава 45. Адкрыццё Хрыста. Бог, які сказаў заззяць з цемры святлу, азарыў нашыя сэрцы пазнаннем славы Божай у асобе Ісуса Хрыста. Другое пасланне да Карыфіянаў 4:6. Спытай беларуса пра Бога і ўбачыш чалавека, які раптоўна прачнуўся, усхапіўся, тарашыць вочы і не разумее, дзе ён. Ісус, крыва усміхаецца, блішчыць залатым зубам муляр Лёнь, павольна ачомваецца. Ён мне не перашкаджае. Ці веру я у Бога? Задуменна па складах спрабуе уехаць Токар Валянцінавіч. Гэта пытанне, як табе сказаць, якое навука яшчэ точна не ўстанавіла. Не, штосьці таё. Зваршчык Анатоль апускае вочы, цяжка думае, чухае сівую галаву і пераключаецца ў бок. Але, дзе справядлівасць, а? А вось паглядзі. Асэнсаванне прабіваецца на тварах скрозь забыццё павольна, ненадоўга, і на нейкі момант у вачах праблісківае водсвет чагосьці светлага, прыгожага, страчанага. Так хочацца, каб яны не аплывалі зноў у сваю змрочна зморшчаную кому. Але, махне рукой, адвернецца і выдыхае. Вось такія, маўляў, пірагі. І брык зноў напаўжывы. Мы вечна губляемся, пачуўшы самае важнае пытанне. А між тым, штодня паўтарае наш баптыст-гарманіст, который прапаведуе ў камендзе, гэтае галоўнае — вызначыцца, дзе ты хочаш правесці вечнасць. У справах жыцця і смерці нават неверуючыя набываюць прытомнасць перад ім. Але быццам у вадзе, у іншай стыхіі, а ці можна тут хаця б дыхаць, з похапам надзімаюць шчокі, мычаць ды ліхаманкава кубатураць, куды б адсюль дзецца. Заўсёды, калі рэч у праўдзе, свабодзе, справядлівасці, заўсёды, калі час надломваецца ў змаганні добра і зла, калі людзі пакутліва напружваюцца, высільваюцца, церпяць з астатніх сіл і пад невыносным напорам граху і гвалту здаюцца, усяму народу даводзіцца кожны раз наноў адкрываць адну простую і глыбокую ісціну. Чалавечымі сіламі гэта адолець немагчыма. Сумарнага зараду зла, якое тоіцца ў сэрцы кожнага з нас, насамрэч хопіць, каб у трэскі разнесці ўсю Беларусь. І цемра ўнутры чалавека, непераможаная Богам, будзе тлець роўна столькі, колькі трэба для канчатковага вызначэння. Хочам мы вечнага жыцця ці вечнай смерці. Аднойчы такое даводзіцца перажыць і чалавеку, і пакаленню, і цэламу народу. Гэта адкрыццё прыходзіць пасля вялікага болю, расчаравання ці спусташэння, як цуд, як спатканне з каханнем з першага позірку, раптоўна, працінае сэрца так, што ты трапечаш, вызлоўлены матылёк. І ціха. Ты раптам спахопішся, у тваім жыцці нехта ёсць. Ты пазнаеш яго у цёплых вачах верніка, напарніка, які бярэцца падмяніць цябе, хворага, на працы, у вінаватых усмешках жанчын, якія пасля набажэнства ў царкве абвешваюць сябе пакункамі з ежай, у раптоўным болі параненага на разгрузцы жалеза хіміка, які заціскае рукой сіфон крыві і тут жа сцінае зубы, каб усё-такі не лаяцца. Ты пазнаеш яго у Беларусі, незямным позірку азёраў, што глядзяцца ў вышыні, у пяшчотнай смузе, якая сцірае межы зямлі і неба, у мірным супакоі, што закалыхваюць дыханнем лагчынаў ды ўзгор'яў любую далечыню, у адчуванні прысутнасці і пранізлівай светліні, у такіх пакорлівых і такіх патрабавальных вачах беларускіх дзетак. Ісус з тым, каму цяжка, хто церпіць несправядліва, хто плача ў адчаі. Ісус з бяссілымі, тымі, хто разумее, што самі змяніць мы краіну не зможам, бо не ў сілах нават змяніць сябе. Ісус нараджаецца ў нашым сэрцы, маленькі, з вераю. Пакутуе ў змаганні з грахом, памірае на крыжы нашага цела, калі мы выбіраем зло, і ўваскрасае пад бел-чырвона-белым сцягам скрываўленай плашчаніцай, калі мы даём яму перамагчы.
Выжыванне беларусаў як нацыі залежыць толькі ад таго, ці набярэцца ўрэшце крытычная маса людзей, гатовых дазволіць выявіцца ў сабе Ісусу Хрысту. Калі Беларусь адкрывалася Ісусу, яна нараджалась і адраджалася. У 10 стагоддзі з прыняццем хрысціянства расквітнела полацкае княства. Пасля 12 стагоддзя эпохі вялікіх Еўфрасіні Полацка і Кірылы Тураўскага, Аўрамія Смаленскага расце і мацнее ВКЛ. У 16 стагоддзі з рэфармацыяй і адначасовым абуджэннем касцёла ды праваслаўя успыхвае залаты век Беларусі са Скарынам, найлепшымі з радзівілаў ды Львом Сапегам. У 20 стагоддзі на пачатку і напрыканцы два нацыянальныя адраджэнні на хвалі духоўных абуджэнняў. Як гэта не дзіўна, большасці сапраўдных герояў беларускай гісторыі мы і не ведаем. Тых, хто штодня шэптам вымольвае ад знішчэння цэлыя гарады, тых, чые улюбёныя Богам сэрцы захлынаюцца крывёю за нас, хворых, жорсткіх, раздражнённых, тых, чые немавернай глыбіні вочы каўтаюць неба, наталяючы увесь народ. Што мы наогул ведаем пра іх? Тое, што яны і сярод праваслаўных, і ў касцёлах, і ў малітоўных дамах? Тое, што яны і ёсць празрыстай таямніцай цела Хрыстова, ягонай сапраўднай царквой. Тое, што яны пазнаюць Ісуса адзін у адным, як зміргнуць, і гэта дае ім слёзы любові і натхнення усяночныя, пашырае іх сэрцы да памераў цэлай краіны ды распасцірае перад імі зорныя шляхі? Колькі іх сённяшніх беларускіх святых? 10, дзеля якіх Господ не знішчвае нашыя Садом і Гамору? 7000 стойных верных яму, як у гісторыі прарока Іллі. Беларусу, які сядзіць у сабе, вы ў зачыненай хаце, дробна калоціцца ад страху ды роспачы, ці змучана ные ад бессэнсоўнасці працы, пара адчыняцца. Адчыняць дзверы, у якія ён, дзень і ноч, ледзь чутна стукае. Калі адкрываеш яму сваё сэрца, у табе самім раптам праглядае ягонае. Калі задыхаешся ад грэху, і рві сэрца, як кашулю на грудзях, і расхінай намаганне за намаганнем, справа за справаю усю краіну, невядомую Беларусь пад белымі крыламі сцяга Хрыста. Бо Беларусь збавіць не снайпер. Беларусь збавіць Ісус. 16 верасня 2012 года. Глава 48. Бяляцкі. «І асвяціце 50-й год, і абвясціце свабоду на зямлі ўсім жыхарам яе. Хай будзе гэта ў вас юбілей». Лявіт 25:10. Галасаваў я ўпершыню ў жыцці менавіта за Бяляцкага. Улетку 1994-го, калі ўся наша сям'я пазначыла ў бюлетэнях выбараў першага прэзідэнта Зянона Пазняка, мне было толькі 17 з паловай. А ў 1995 на выбарах у Верхоўны Савет наш студэнцкі інтэрнат насупраць палаца спорту аказаўся ў акрузе Бяляцкага. Геолагі-першакурснікі БДУ мы самі змайстравалі бел-чырвона-белы сцяг і пайшлі на сустрэчу з кандыдатам у сквер на пляцы Волі. Тады для нас, захопленых студэнтаў, гэты малады і снежна-сівы, сціплы і ў той жа час поўны унутранага гонару фронтавец увасабляў само адраджэнне. Потым на соймах у музеі Богдановича, на мітынгах вясны 96 і ўрэшце у вясне ягоная нешматслоўная дзелавітасць і простасць толькі пераконвалі. У эпоху незалежнасці хіба з Бяляцкага і варта пісаць карціну «Беларус». Гэта ён, дэпутат Мінгарсавета, першым занёс на сесію бел-чырвона-белы сцяг, каб узняць яго на плошчы незалежнасці. Гэта ён у 1990-м згуртаваў беларускую грамаду, рух, што спрыяў беларусізацыі касцёла. Гэта ён узначаліў літаратурны музей Богдановича ў Траецкім, сталічны культурны агмень, з якога многія супрацоўнікі пасля перайшлі ў вясну. Бяляцкі цярплівы, гаворыць рэдка, нягучна, але цвёрда, асабліва не ўгаворвае ды не перапытвае. Сказаў: «Далей думай сам». Бяляцкі спакойны. Раздражнённым, у гневе, пакрыўджаным бачыць яго не даводзілася. Бяляцкі белы. Бездакорна сівыя, хвалістыя валасы толькі падкрэсліваюць рэпутацыю.
Памятаю, на фронтаўскіх соймах Беляцкі выступаў рэдка, больш слухаў, і як ад зубнога болю моршыўся кожнага разу, калі чуў пафас, амбіцыю ці фальш. Па-беларуску не выпінаў, а рабіў. І зрабіў. Вясна, створаная Беляцкім, цяпер насамрэч адзін з найбольш трывалых і жыццяздольных арганізмаў падтрымкі незалежнага грамадства. Сярод беларусаў агульнанацыянальная талака дзеля дапамогі ў бядзе сапраўды незаменная. Перадачы вязням, падтрымка сем'яў, аплата адвакатаў у палітычных справах. Беляцкі займаўся тым будзённым ды надзённым клопатам, трываласць і спор якога вызначае моц паняцця салідарнасць. Заходні свет таму і патрабуе хорам вызвалення Беляцкага, бо ведае кошт маральнай салідарнасці, стагоддзямі выхоўванай у еўрапейцаў касцёлам ды дамамі малітвы. Якраз на 50-й дзень народзінаў Алеся мне ў каменду на агульны таксафон патэлефанаваў колішні купленскі хімік, які паехаў ад нас на Бабруйскую зону і перасёкся там з Беляцкім. Беляцкаму там цяжка. Чапляюцца да любой дробязі, пазбаўляюць спатканняў, перадачаў. Усе ведаюць, што мужык, што церпіць за праўду, казаў суразмоўца. Але сам разумееш, толькі падыдзеш парай слову перакінуцца. У атрадзе выдзернуць і апрацуюць. У зоне Беляцкі вырабляе міліцэйскія пагоны. Думаю, шмат хто з ягоных турэмшчыкаў здагадваецца. Знак. Лёс іхніх зорачак неўзабаве будзе вызначацца тым, праз чые рукі яны прайшлі. Час цяпер такі, што праваабаронцу самае месца ў турме, напісаў Алесь у адным са сваіх лістоў. Час. І вось сустракае ў зоне Беляцкі сваё 50-годдзе. Юбілей. Першая крыніца паняцця юбілею – Біблія, кніга Лявіт, дзе ідзецца пра святарства і асвячэнне. На 50-й год кожны з выбранага Богам народа мусіў вяртацца ў сваё валоданне і вызваляць прададзеных у рабства. Каб юбілею вызвалення ўрэшце дачакаўся ўвесь народ, камусьці дадзена лічыць гэтыя гады. Дзень пры дні. Самотна. У апошнім лісце, датаваным якраз днём свайго юбілею 25 верасня, Алесь згадвае: жыццё як ранішні туман, сцеліцца па лагах, то гусцее, то рвецца на камякі, а як пачынае дзень, танчэе, мадзее і знікае ўрэшце. І застаецца ад яго пару кропель расы, а потым і яна высыхае. Марнасць марнасцяў, рэха ў бясконцасці, крык птушкі нябачнай. Амаль эклезіаст. І менавіта гэтым туманам пачынаецца вечнасць, которая нас чакае і вымяраецца ўжо не гадамі. Беляцкі, праз якога ў пару вясны дапамогу атрымалі тысячы пераследаваных беларусаў, цяпер сам у турме і мае патрэбу ў салідарнасці. Закон жыцця. Зараз беларускае нацыянальнае адраджэнне жыве цярпеннем і пакутай за ўвесь народ. Але без гэтага шлях да вызвалення беларусам не прайсці, і каталік Беляцкі гэта цудоўна ведае. Бо менавіта так, дарогаю дапамогі людзям, трыванняў і болю да збавення ад зла, да праўды і любові, да перамогі над гвалтам пад белым сцягам з крываваю паласою, калісьці праз свайго сына прайшоў па гэтай зямлі сам Бог. 15 кастрычніка 2012 года. Глава 49. Нашчадкі. І паклікаўшы дзіця, Ісус паставіў яго сярод іх і сказаў: «Праўду кажу вам, калі не навернецеся і не будзеце як дзеці, не ўвойдзеце ў Царства Нябеснае». Матвея 18, 2, 3. Штодня ў каменду прылятае процьма разнакаляровых у кветачкі лістоў і паштовак, спісаных малымі дзіцячымі почеркамі. Чароўныя нябесныя, смарагдавыя, рубінавыя, зіхотка-сонечныя матылькі цудоўным чынам віюцца вакол цябе і ўлетку, і ў залатой восені, і нават зімою, і ледзь чутна трапечуць у руках. Лісточкі па-беларуску, з вершамі ды малюнкамі, і зваротнага адрасу ў іх ніколі няма. Тыя, хто піша, падпісваюцца толькі імёнамі. Марыя, Хрысціна, Кірыл, Паліна, Аленка, Віка, Воля. Кожны лісточак – твор. Вось на стале, засланым ручніком, Маці Божая Вастрабрамская, партрэт Максіма Богдановича і ягоныя кнігі, васількі і запаленая свечка.
Фотаздымкі прапускаюцца праз каляровую друкарку, выразаюцца і аздабляюцца геліевымі асадкамі з блёсткамі. Вось пагоня. Вось маленькія паштовачкі-складаначкі з біблейскімі карцінкамі. Калядныя фоты. Музей белага ў старых дарогах, будзьмаўскія прыгажосці, вось цэлыя серыі па 10-20 самаробных паштовак. На родных вуліцах, царква, касцёл, парк. Сумны анёл на могілках. Сны аб мінулым. Дарагія сэрцу сябры. Кветкі, летняя ружа, валошка, ірысы, званочкі. Чабор 2012. Школьныя закладкі з выявамі беларускіх вандровак, малюнак на Грунвальд, вершнік з мячом і подпіс «Перамога ад Господа». Раство, маленькі Ісус у яслях, пастухі, мудрацы, Марыя і Йосіф. Вялікдзень. Христос уваскрасае і выходзіць з магілы пад белым з чырванню сцягам. Месца, дзе жывуць маленькія беларусы і беларусачкі, вёска ў гадзіне дарогі адкуплена. Першы раз, калі туды запрасілі, падумаў, не можа быць. Праз глухія лясы, бары і дубровы машына вынырнула на нейкай згубленай, абжытай выспе. І калі сам убачыў грамаду дзетак з кветкамі, караваем на адмыслова бел-чырвона-белым рушніку з вышытымі сінімі віфлеемскімі зоркамі, адмыслова для БХД, і харавое вітанне. Каго любіш? Адказ «Люблю Беларусь» выдыхнуўся як нешта само сабой зразумелае. Калісьці сюды дайшла хваля беларускага адраджэння канца 20-го стагоддзя. Вырас і зацвіў беларускі гурток. Дзеці ўзяліся чытаць Купалу, Караткевіча, і дэбеларусізацыя, што скавала краіну з 1995-го, напэўна, проста заблукала, захлынулася ў тутэйшых гушчарах, ды гурток не вымаразіла. Звычайныя школьнікі 5-10 класаў, такога ж веку, як і гарадскія аднагодкі, што захоплена раскрываюць раты на шоу беларушчыны. Але самі ведаюць і разумеюць непаўтаральна болей за большасць дарослых. Трымаюцца разам, ладзяць чытанні да вечарыны і на выходных ездзяць у вандроўкі, якія лепей называць паломніцтвамі. Мінск, Полацак, Наваградак, Мір, Гродна, Ліда, Солы, Вязанка. І прымаюць гасцей. Алеся Камоцкага з псальмамі пад гітару, Алену Макоўскую з будзьмай, Антона Астаповіча з расповедамі пра страчаную спадчыну, Франа Кавічорку з інтэрнэт-праектамі, Паўла Мажэйку, Эдуарда Акуліна, Віктара Шніпа, Віктара Шалкевіча. Тут у лагчыне ціхай рачулкі таполевая алея, пасаджаная гасцямі. Тут на могілках ля пахавання слыннага шляхціца постаць самотнага анёла, да якога дзеці ўскладаюць свежыя кветкі. Тут старажытная царква, у якой штонядзелі маленькія беларусы моляцца і спяваюць. Выхавала дзетак настаўніца, моцная, негаваркая, але вельмі светлая спадарыня Наталля. Летам дзеці разам з ёй збіраюць ягады, а грошы пералічваюць беларускім краязнаўчым выданням. Калі б у кожнай з тысячаў беларускіх школаў існаваў хаця бы адзін такі гурток, ужо ў 2010-х Беларусь была б беларускай. Але у нашай мясціне жыццё спынілася і замерла, пішуць дзеці, сумна і непамысна, як на закінутых могілках. Ва ўнікальнай дзіцячай супольнасці ўражвае глыбіня адчаю, некі недзіцячы надрыў, яснае ўсведамленне страху і безнадзейнасці. Як скрушна жыць у гэтым жорсткім свеце. Чаму дабро бывае пакараным? Чаму зазвычай крыўдзяць безабаронных? Вы кажаце, трэба пацярпець, але калі ўсе мы будзем толькі цярпець, ці не пераможа тым часам зло канчаткова? Як яно такое пяшчотнае, чыстае, можа быць настолькі беларускім, настолькі глыбокім, настолькі пакутлівым? Я папрашу ў цябе, вялікі Божа, з маёй зямлі сагнаць адчай смугу. Прашу цябе, бо хто ёй дапаможа? Я так хачу. Але не ўсё магу, піша Воля. Шчырая, ранімая вера і роспачная беларускасць. Калі ёсць штосьці здольнае перамагчы сённяшнюю безнадзейнасць, дык гэта вось такая дзіцячая вера. У сваёй ненавісці да ўсяго роднага, у ганебнай спакусе на салодкі танны газ і тлустую нафту беларусы губляюць радзіму. Чаго ж тады ад Господа просім? А бывае патрабуем, не выконваючы ягоныя запаветы, любіце адно аднаго.
Нас, беларусаў, няшмат ужо на Беларусі. Мы павінны адшукаць адно аднаго і злучыцца ў адзін неразрыўны ланцуг. Толькі так пераможам, і Божая падтрымка будзе, піша Паліна. Многія з нас моцна здзівяцца ў валадарстве нябесным, кажуць святары, бо там вакол будуць дзеці. Такія дзеці. Напэўна, там іх увогуле большасць. Але Ісус сказаў: «Пусціце дзяцей, не зважайце ім прыходзіць да мяне, бо такім належыць Царства Нябеснае». Мацвея 19:13. Толькі тады мы згадаем маленькага Ісуса, якога малявалі на нашых абразах падобным да беларускіх дзетак, і уведаем, што калісьці менавіта такім мілым, пяшчотным і безабаронным, з вялікімі нябеснымі вачыма прыйшоў сюды, каб адкрыць у нашых сэрцах далёкую радзіму Бог. 3 лістапада 2012 года. Глава 50. Слава. От краю зямлі мы чуем песню «Слава праведнаму». Ісаі 24:16. З'явіўся ён на складзе ўвесну, невысокі, сціплы, негаваркі, гадоў 45 на выгляд, з коротка стрыжанай сіваватай галавой. Слава, а як па бацьку? Да называй проста Слава. Баптыст. Баптыста Славу наняў наш гаспадар. Найбуйнейшаму ў раёне складу аўтазапчастак з абаротам у мільярды штомесяц запатрабаваўся сумленны, адказны і цягавіты распарадчык. А тут ведама, што такога, ды яшчэ і незадорага, знойдзеш хіба толькі сярод пратэстантаў. Адзінае от, не працуюць у нядзелю. За савецкім часам ад славы скончанага алкаша і хулігана ванітавала ўсю ваколіцу. Больш за 40 прыводаў у міліцыю, бойкі, п'янкі, суды. З развалам Саюза страціў Слава і тое, што меў. Дзяржаву, сям'ю, працу, кватэру. Некалькі гадоў увогуле бамжаваў. У пашпарце дагэтуль пропуск у рэгістрацыі. Дзе жыў? 10 сатрасенняў мозгу, хворыя ногі, рука, якой не падымеш цяжар. Ён згадвае, і ўсе колішнія шнары, ды расколіны растрэскваюць твар балючымі зморшчынамі. Руйнаваў д'ябал і рваў, каб знішчыць, бо пэўна прадчуваў, што ў нейкі момант гэты бомж выдыхне, раптам убачыць панад сабой неба і застогне. Господі, ну ўсё, я ж чалавек, я так больш не магу, Божа, нават не веру, памажы мне. Слава пакаяўся і пайшоў у царкву. Абсталёваў дом малітвы. Прапаведаваў таго, хто яго ўратаваў у навакольных вёсках. Знайшоў жонку, верніцу, кіраўніцу тутэйшага чырвонага крыжа. У царкве прапаноўвалі: «Ты ж нясеш гаспадарчае служэнне. Будзем утрымліваць». Слава адмовіўся. Апостал Павел, прапаведуючы, зарабляў на хлеб вырабам намётаў. Машыны няма, ровар і вельмі хворы бацька. Ну вось, падумаў я, пачуўшы ягоную гісторыю, трапіў ты, дзядзька. 2 вернікі ў заваленым запчасткамі танкавым ангары. Сказаць па шчырасці, на момант з'яўлення Славы я ўжо тут трохі даходзіў. Калі праца прымусовая, ды яшчэ нудная, нервовая, калі даводзіцца забіваць і без таго занятую галаву тысячамі мёртвых жалезак, колькасцяў, адзінак вымярэння, прыходаў, расходаў, памылак, калі хранічна ператамляешся і ў адказ на град пытанняў тупа праварочваеш у мазгах толькі здагадкі, раз-пораз губляючы трыванне, пачынаеш тлумачыць заклапочаным інжынерам ды механікам, чаму ты тут? Самапатрэбнае, цярплівае, ключык за ключыкам навучанне з адмыканнем сэнсу, чаго ад цябе менавіта на гэтым месцы хоча Бог. Што насамрэч кожная дробязь, кожная дэталька паслядоўна падлучаецца да механізма наладжвання стасункаў, рытму сэрцаў, руплівага рамонту свядомасці. Што кожная свяча запальвання можа даць іскру да змены жыцця, а кожная гайка, няўлічаная на шалях, перапоўніць чашу цярпення. Што ў кожным пытанні і кожным чалавечым раздражненні і ў кожным недаўменні зерні тонкай размовы і ключавіна магчымага адкрыцця. Што якраз дзеля гэтага Господ гадамі выхоўвае і навучае. «Вучыцца, вучыцца і яшчэ раз вучыцца», — пасмейваецца Слава. Сказаў таварыш Ленін, і камуністы ўсё вучацца. А Ісус сказаў: «Навучыцеся, навучыцеся ад мяне, бо я лагодны і пакорлівы сэрцам, і знойдзеце супакой душам вашым».
Слава цтуе Біблію раздзеламі, на памяць. Парадак на складзе Слава навёў за пару тыдняў. Ціха і непрыкметна. Спярша днямі даследаваў і перакладваў жалезе. Потым узяўся за справаздачы і накладныя і, нарэшце, прыступіў да людзей. Трэба было бачыць, як ён адным-двума словамі ў адказ на запыханыя ды задыханыя скаргі на жыццё і працу ачомваў рабочых ды інжынераў. Пачакайце хвілінку. Вы думаеце, гэта дапаможа? А вы не чулі, як Бог хоча дапамагчы вам? Слава дзяліў свой абед з хімікамі і кіроўцамі, размаўляў з бухгалтарамі і жанчынамі, што перабіраюць бульбу, выклікаў на шчырасць і недаверлівага гаспадара і рабочых. О, Ігор, падсаджвайцеся, магу пачаставаць вас кафеінам з пячэнькамі, а? Ну, расказвайце, як яно. Слава размаўляе проста і пераканаўча. Бог ёсць. Верыш? Добра. А куды ты пасля смерці збіраешся? Ну, вырашай, што табе трэба. Хочаш жыццё вечнае? Бяры. Гэткі душахват з гараченькай гарбаткай і шчоўканнем гарадскіх арэшкаў. У свой час, жывучы ў інтэрнаце, Слава сведчыў пра Бога глуханямому суседу. Той ледзь чуў, даводзілася крычаць і слухаў цэлы паверх. Калі на складзе выдавалася зацішная хвіліна, Слава даставаў заўсёдную Біблію і трапна, амаль без дагортвання раскрываючы патрэбны раздзел, зачытваў. Бывала, заходзіш на працу і ўнутрана збіраешся, як у прысутнасці Божай. Законы? А я жыў па нябесных законах тут. Дапаможа заўжды, але і праўду скажа ў вочы. О, такімі ў царкве нелёгка. Ды ці не на такіх камянях будуе Господ свой дом? Дбанне аб сваіх абавязках у сапраўднага верніка ў крыві. Робіш не для сябе і нават не для людзей. Для Бога. Сведчыш пра Хрыста? Тады не маеш права не быць прыкладам сам. Але Слава ясна разумеў, што на складзе галоўная сутнасць ягонай працы адчыніць душам, якія блукаюць і пруцца ў пекла, выйсце. Дзелавіты, засяроджаны, як жа перажываў ён кожную памылку, кожны крок, які зрабіў у сумненні. Ён сведчыў усім, каго сустракаў, позіркам у вочы, ад сэрца. Не цягнуў, не валок сілком, проста прыходзіў, паіў гарачай гарбатай і прапаноўваў. Хочаш жыццё вечнае? Бяры. Заканчваецца мой час тут, неяк сказаў мне Слава. Адчуваю, Бог дасць нешта іншае. Славу спрабавалі улучыць у каманду фірмы. Размовы, нарады, прэміі, скідваемся на дні народзінаў, але у людзей з'яднаных зарабляннем грошай насамрэч няшмат агульнага з самотным і упартым вернікам, і каманда пачала Славу адпіхваць як чужака. Закон жыцця, слабое звяно. Урэшце Слава паклаў заяву на стол. Пасля бурнай на некалькі гадзінаў размовы з гаспадаром той не спаў усю ноч. На раніцу падпісаў звальненне без ніякіх прэтэнзіяў, кантрактаў і рэвізіяў. Сказаў: уначы прачнуўся, а ўвушшу голас: адпусці. Шчасліва вырваўся, напаўголаса праводзілі Славу рабочыя. Склад апусцеў. Стол, за якім сядзеў Слава, перацягнулі ў бухгалтэрыю. Жыццё пайшло сваёй чарадой, але так, быццам жуеш без солі. І раптам зваршчык Анатоль, з якім Слава гутарыў у абед, прытарабанівае ў бытоўку мех падабраных драўляных абрэзкаў. Палі паш печку. І раптам сусед слесар Геннадзь, маўклівы і унураны, з нячэўку пачынае штодня частаваць цябе яблыкамі. А трактарыст-хімік Саня, якому Слава распавядаў пра Ісуса і якому вось-вось вызваляцца, просіць: не кідай мяне, выйду сап'юся, завядзі ў царкву. Слава Богу, ёсць яшчэ такія людзі, як Слава. Самотныя, ціхія, непрыкметныя. Вандроўнікі. Тыя, хто не шукае славы сабе, а жыве паводле апошняга правіла евангельскай рэфармацыі, распачатай 5000 гадоў таму Радзівілам менавіта на Берасцейшчыне. Адзінаму Богу слава. 10 лістапада 2012 года. Глава 53. Ражкоўскі цуд. Каля крыжа Ісуса стаялі маці ягоная і сястра маці ягонай Марыя Клеопава і Марыя Магдаліна.
Ісус, убачыўшы маці і вучня, які тут стаяў, якога любіў, кажа маці сваёй: «Жанчына, вось твой сын». Лукі 19, 25, 26. У нетрах Белавежскай пушчы на адлегласці мігцення начнога маяка з каменецкай белай вежы ёсць вёсачка. Вецер там заблытваецца і сціхае ў найгусцейшым ветці. Хаты тонуць у туманах да комінаў. Спеўныя і драпежныя птушкі робяць у небе кола, выглядаючы чалавечую выспу сярод хваляў вечнага лесу. І высакародныя алені прыходзяць на падвор'і, пяшчотнымі цёплымі вуснамі падбіраць залатыя яблыкі. Вёсачку клічуць Рашкоўка. У верасні 1942-го савецкі самалёт скінуў тут парашутыстаў-дыверсантаў. Немцы не ўпалявалі аніводнага, але ў перастрэлцы загінула 2 патрульных. Парашутысты зашыліся ў пушчу. Вядома, далучыліся да партызанаў. Потым такія на заданне Масквы адстрэльвалі тутэйшых камандзіраў незалежнікаў, каб падначаліць рух камуністам. А жыхароў вёсачкі сагналі разам і па сотні за забітага жаўнера павялі забіваць. Дзяцей аддалі ў бліжэйшае мястэчка. Падлеткаў і моладзь падрыхтавалі для адпраўкі чыгункай у Нямецчыну. Мужчынам загадалі капаць велізарную яму. 2 метры глыбіні, 4 метры шырыні і 24 метры даўжыні. Гэтая магільная яма агаломшана зеўрае там і дагэтуль. 28 верасня 1942-го, раздзявіўшы пашчу, яна ўбачыла ўсё. Расставілі кулямёты, зачыталі загад за дапамогу бандытам і перахоўвання савецкага парашутыста. Ашчэраная, гатовая скаўтнуць яшчэ цёплыя, сечаныя кулямі целы, яна прымружылася. І раптам убачыла ў небе самалёт з нямецкімі крыжамі. Той пачаў зніжацца, зрабіў кола і прызямліўся на ўзлеску. Рашкоўцы стаялі на краі ямы, плакалі, маўчалі, маліліся. А з самалёта вылез афіцэр, падышоў да зондаркаманды, прад'явіў там свае дакументы і папрасіў 2 гадзіны пачакаць. Нават яме, страшнай яме 2 метры глыбінёй, 4 метры шырынёй і 24 метры даўжынёй за гэтыя 2 гадзіны звяло сківіцы. Афіцэр аказаўся егерам Герінга, адкамандзіраваным для ўладкавання узорнай паляўнічай гаспадаркі Райха ў Белавежскай пушчы. Роўна праз 2 гадзіны ён прывёз расстрэльнай камандзе новае распараджэнне са штаба. І здарыўся цуд. Вяскоўцаў распусцілі па дамах. Дзяцей і моладзь вярнулі бацькам. Толькі яму засыпаць не дазволілі. Маўляў, будзеце дапамагаць партызанам, прысуд уступіць у дзеянне. Нямецкі афіцэр прыехаў у ацалелую Рашкоўку праз 2 тыдні і прывёз з сабой выразаную з дрэва выяву Мадонны, расфарбаваную сінім, чырвоным і залатым, з дзіцём у белым. На ягоную замову, паводле падрабязнага апісання, скульптурку зрабіў паранены жаўнер вермахта ў шпіталі. «Вось што я бачыў у небе, калі пралятаў над вамі», тлумачыў немец праз перакладчыка. «Мадонна паказвала на зямлю, дзе былі вы. Калі б не яна, я б не прызямліўся. Яна сказала мне спыніць расстрэл». За некалькі месяцаў рашкоўцы сваімі сіламі пабудавалі ў вёсцы царкву і памясцілі туды выяву Марыі, зробленую немцам. Некананічную, з надпісам 28-9-1942. Ужо ў 2000-х, пасля адбудовы епархіі, царкоўныя ўлады распарадзіліся напісаць адмысловы абраз, згодна з праваслаўнымі канонамі, і дзе-нідзе на Палессі пачалі пераймаць традыцыю. Маці Божая Рашкоўская. Цуд відавочны. Як не паверыш? З'ездзіце самі, паслухайце, пераканайцеся. Не казка. Яшчэ жывыя сведкі ды іх нашчадкі. Выява Мадонны з маленькім у царкве. Зарослая яма на ўскрайку вёскі. Алені ўсё гэтак жа прыходзяць па залатыя яблыкі. Не баяцца людзей. Што можа сказаць чалавек, не веруючы тым, хто быў уратаваны? Галюцынацыя пілота? Збег абставінаў? Гэта ж трэба было асу Герінга ляцець рыхтык там, дзе трэба ў той час, калі трэба, і прымроіць у небе самае тое, што трэба. А як пасля палітрукі ды выкладчыкі навуковага атэізму мірыліся з рашкоўскім цудам? У тым рэч, што ніяк.
У пушчу не лазілі, у царкву не паткнуліся ды зрабілі выгляд, што нічога ў верасні 1942 у той ражкоўцы не адбывалася. Інакш давялося бы пагалоўна расстрэльваць тых самых ражкоўцаў як непапраўна веруючых ужо самой бязбожнай уладзе. У ражкоўскім цудзе ёсць нешта такое, што пераўзыходзіць і нянавісць да нацыстаў ды камуністаў і бездань нявер'я і міжканфесійныя спрэчкі. Які праваслаўны тут адмовіцца прыняць цуд, што прыйшоў праз каталіка з Люфтваффе? І які пратэстант абвінаваціць лётчыка ў ідалапаклонстве? Мы дзівімся віфлеемскаму агню. Мы шукаем знакаў веры, рэліквіяў і прарываў у невядомае ў сеціве і па ўсім свеціве. А тут побач. Першы раз такое чую. Дык прыслухайцеся, пачуеце яшчэ не такое. Як бы не было страшна ды безнадзейна, якія б магільныя ямы не прымушалі нас рыць на гэтай зямлі, часцей падымайма вочы да неба. Няма такіх цудаў, которых дзеля любові да людзей не зрабіў бы ў Беларусі той, хто нарадзіўся ў глухім кутку света, у хляве, ад беднай жанчыны маленькім безабаронным дзіцём. 2 снежня 2012 года. Глава 54. Трыадзіная краіна. Бо тры сведчаць на небе: Айцец, Слова і Святы Дух. І гэтыя тры адно. 1 Яна 5:7. Праваслаўныя? Усе мы праваслаўныя, правільна славім Бога, кажа бацюшку шляхетнага выгляду каталічка, што вянчае сына з тутэйшай прыхаджанкай. Ну дык царква ж кафалічная усяленская, узаемна усміхаецца малады бацюшка. Значыць, каталікі мы ўсе такі. Ды баптысты мы ўсе, баптысты, далучаецца сам сын, які ходзіць у дом малітвы. Усе ж хрышчаныя. А баптызо і значыць хрышчэнне. Тут у беларускай глыбіні паспаліты люд часцяком дзеліць уцаркоўленых на нашых хрысціянаў і веруючых. Нашы — гэта праваслаўныя, хрысціяне — адпаведна каталікі, ну і веруючыя, вядома, пратэстанты. І як не пагадзіцца з пружанскімі суразмоўцамі, усе яны, хто верыць у Хрыста, нашы. Усе яны хрысціяне, усе яны веруючыя. Ва ўнутраным беларускім моры, заліваным то царкоўнаславянскімі, то лацінскімі, то рэфармацкімі хвалямі, распушчаюцца і праліваюцца адно ў адно усе адрозненні і вострыя грані, спароджаныя сусветнымі раздзяленнямі. І праблісквае, прасвечвае і калышыцца ў беларускіх з'явах глыбока прамяніста найвышэйшая любоў, з якой калісьці стварыў гэты свет Господ. На цэнтральнай плошчы ў беларускім горадзе ці мястэчку спрадвеку праваслаўная царква, каталіцкі касцёл і евангельскі збор прыязна глядзелі ў вокны адно аднаму. Нарэшце сустрэліся. Разыходзіліся, расколваліся, раздзяляліся шмат дзе. У Рыме, Канстанцінопалі, Маскве, Аўсбургу, Трыдэнцы, але вярнуліся адзін да аднаго ў Беларусь. Містыка і ўзвышанасць праваслаўя, выкшталцоная логіка і рацыя каталіцтва, пратэстанцкая простасць і прага аднаўлення у трыадзіным беларускім хрысціянстве наноў сышлася ўся поўня вучэння Ісуса Хрыста, разнесеная за 2000 гадоў па ўсім свеце. Дзе двое ці трое сабраліся ў імя маё, там і я сярод іх. Найвышэйшы сэнс беларускага сінтэзу сфармуляваны ў Евангеллі. Талеранцыя, унія, унікальны іканапіс, віленская барока касцёлаў, цэркваў і збораў. Вынік хрысціянскага трыадзінства па-беларуску. Беларусь краіна найперш хрысціянская, а затым ужо праваслаўная, каталіцкая, уніяцкая. Нас аб'ядноўвае крыж, піша Адам Мальдзіс. Бог Айцец, Бог Сын і Бог Дух непасціжна, нязлітна і непадзельна з'яднаныя любоўю, бо Бог ёсць любоў. І трыадзінства, як уласцівасць Бога, скразіць ва ўсім тварэнні, праблісквае ў сутнасці чалавечай асобы ды будове народаў, праменіць у духовых феноменах. Нябесныя іерархі паводле айцоў царквы траістыя. І не забудземся, менавіта траціна анёлаў на чале з сатаной адпала ад Бога. Чалавек — трыадзінства цела, душы і духу. Ідэальная ўлада
трыадзінства заканадаўчай, выканаўчай і судовай галінаў. Нацыянальныя ідэі фармулююцца ў трыядах. Пасля гэтага не варта здзіўляцца таму, што мы існуем у трохмернай прасторы. Тым больш сусветная царква та самая, адзіная, саборная, апостальская. Бачная царква падзеленая – гэта факт, але праваслаўныя найбольш ушаноўваюць Бога Айца. Згадаем, што ў сімвале веры крыніцай паходжання Святога Духа уважаецца Бог Айцец. Тым часам, як у каталікоў, філіёкве – Айцец і Сын. Каталікі з іх хрыстацэнтрызмам, згаданым філіёкве і асаблівым ушанаваннем Панны Марыі найперш засяроджваюць увагу на Богу Сыне. А пратэстанты, што святкуюць на Пяцідзясятніцу дзень спаслання Святога Духа, дзень царквы і шмат увагі надаюць дарам Духа наймацнейшыя ў вучэнні пра Бога Духа. Таму, хто хоча адчуць усю поўню беларускага хрысціянства, найлепш азначыць раство ў касцёле, Вялікдзень усяночнай у праваслаўных, а Тройцу, яна ж Пяцідзясятніца, у пратэстантаў. Гістарычна менавіта хрысціянскае трыадзінства было кропкай кіпення і пунктам грамадскага росту ў ВКЛ і Беларусі. Узаемапранікненне, канкурэнцыя і сумоўе трох канфесій далі нам абуджэнне залатога веку, час найвышэйшых дасягненняў. Праваслаўная Расія, каталіцкая Польшча, пратэстанцкія Нямецчына ды Швецыя у розныя часы расцягвалі Беларусь на кавалачкі. Але для краіны, што 1000 гадоў жыве на геапалітычным крыжы, увесь сэнс цэласці не ў выбары якой-небудзь адной канфесіі, а якраз ва ўсведамленні ўласнага трыадзінства. Так беларускі геній Скарына праваслаўнай традыцыі на каталіцкай працы паводле перакананняў евангелік сумясціў у сабе ўсё найлепшае з канфесійнай троіцы і стаў постаццю нумар 1 у нацыянальнай гісторыі. Так трыяда сімвалаў, герб, гімн і сцяг у Беларусі адпаведная боскім іпастасям. Магутны Божа ад Бога Айца, бел-чырвона-белы сцяг Хрыста ад Бога Сына і імклівая пагоня, што перадае палымяную моц Духа Святога. Скразіць, пераламляецца гранямі хрысціянскае трыадзінства і ў беларускай глыбіні, на Пружаншчыне. Вазьмі хаця ж апошняе стагоддзе, тут і заснавальнік Евангельскай царквы на Берасцейшыне, пратэстант Лукаш Дзёкуць Малей, і найсвядомейшы перакладчык Бібліі на беларускую мову праваслаўны Васіль Сёмуха, і першы з часоў падзелу Рэчы Паспалітай беларускі кардынал Казімір Свёнтак. Усе ўтрох сведчылі пра Бога і аддалі жыццё Беларусі. Перад крыжовымі пакутамі ў страшную ноч таемнай вячэры Ісус маліўся за адзінства вучняў, якое мае захаваць чалавецтва любоўю. Хай будуць усе адзіна, як ты, Ойча, ува мне, і я ў табе. Так і яны хай будуць у нас адзіна. Хай паверыць свет, што ты паслаў мне, і славу, якую ты даў мне, я даў ім. Хай будуць адзіна, як мы адзіна, я ў іх, ты ва мне. Хай будуць паяднанымі ў адно, і спазнае свет, што ты паслаў мяне і палюбіў іх, як палюбіў мяне. Палічыце, колькі разоў у гэтых трох біблейных вершах сказана пра адзінства. Пакуль у нацыянальным маштабе не будзе ўсвядомлена хрысціянскае трыадзінства, пакуль любоў паміж вернікамі розных вызнанняў не сталася сутнасцю дачыненняў, шматканфесійнасць Беларусі будзе яе слабасцю. І наадварот, дасягнутае яднанне ў справе адраджэння народа і ацалення грамадства сфармуе капітальную маральную платформу для пераменаў ды шматкроць павялічыць жыццяздольнасць і моц беларускасці. Гэта наш народ, складзены з вобразаў і падабенства Божых. І гэта не з Лукашэнкі і не з ягоных дзяцей ці чыноўнікаў, а з нас будзе спытана там. Ці адпалі мы следам за трацінай анёлаў? Ці ўтрая мацней высільваліся, каб быць хоць трошачкі бліжэй да белай-белай, ззяючай чысцінёй і святасцю краіны, Айца і Сына і Святога Духа. 9 снежня 2012 года. Глава 56. Катакомбы Купліна. Схаваліся ў пячоры і цясніны гор і кажуць горам і камяням:
Упадзеце на нас і схавайце нас ад аблічча таго, хто сядзіць на троне, і ад гневу Гасподняга. Адкрыццё 6, 15, 16. Куплін – адна з нямногіх назваў, якія ўзніклі на мапе Беларусі дзякуючы незалежнасці. У СССР Купліна не было, а хто тым цікавіўся, куды ж правалілася радавое гнездо самага плоднага пісьменніка ў свеце Юзафа Крашэўскага, раілі прыкусіць язык, у іншым выпадку адправіць туды, дзе ўсякія крашэўскія заканчвалі. Нават цяпер усюды існы GPS толькі робіць выгляд, што Куплін ведае. Прыемны жаночы голас кідае аўто вандроўнікаў то на грунтоўкі, то на затравелыя прасёлкі, то ў ямы бруду. А хто ўсё-такі заехаў у зарослыя вышчарбленыя руіны і не здагадваецца, што апынуўся не ў забытай беларускай вёсцы, а на вяршыні цэлага падземнага горада. Пасля карыбскага крызісу менавіта тут, у беларускай глыбіні, вакол колішняга аэрадрома, разбомбленага немцамі ў першы ж дзень вайны, імперыя рыхтавалася нанесці удар па ўсім астатнім свеце. Звышсакрэтны пункт сувязі варшаўскай дамовы, ракеты, палі антэнаў, БТРы, верталёты, самалёты – усю сваю магутнасць Савецкі Саюз сціскаў у бранявана-ядзерны кулак у глухой прорве за Белавежскай пушчай. Хай толькі прыйдзе час. І час прыйшоў. Тут, у гэтым месцы, палеская раўніна з пералескамі раптам сутаргава здрыгаецца. Горы бункераў, лагчыны, скалы жалезабетону. Менавіта ў Купліне прарываўся з-пад зямлі ярасна роў, грыз і ўздыбліваў узгор'і агромністы звер з таго свету. Курганы, растрэсканыя ад удараў знізу, зеўраюць жерламі, зуб'ем раскрышанага бетону і вострай арматурай. Мёртвай сырасцю і тленнем тхне з гэтых гіганцкіх нораў. На кіламетры вакол паўзасыпаныя акопы, каналы, зарослыя мохам ды ўзламаныя выбухамі кустоўя, асфальтавыя пляцы, кінутыя пачарнелыя генеральскія альтанкі. Толькі дагэтуль па восені сыплюцца то адзіночнымі, то з парывамі ветру чаргою, грукаюць у зямлю, суправаджаюць закон сусветнага прыцягнення яблыкі з дрэваў, зарослых падлескам. Падсвечваеш ліхтарыкам, мабільнікам, забіраешся ў засыпаныя выбухамі МЧСнікаў, а потым адкапаныя прагным беларускім народам пячоры і заміраеш ад страхавітага захаплення. Вялізныя залы з рэбрыстымі паўкруглымі скляпеннямі па 8-10 метраў вышынёй, са сценамі трупнага адцення, з бетоннымі траншеямі да пояса, як сведчаць мясцовыя, былі запоўненыя браняванымі кабелямі з жыламі ў руку. Медзь – $3 кіло. Ёмішчы, дзе сцягалі гіганцкія рухавікі, пліты, лядоўні, падземнай галерэі на сотні метраў. Усё выбрана, выламана, вышчарблена і нема. Калі вялікая армада адпаўзала адсюль назад, у нетры імперыі, у вайсковым гарадку пакінулі толькі вартаўніка. І вось тут беларускі народ адарваўся за акупацыю, русіфікацыю, страх і прыніжэнне наўпоўніцу. Партызанскія групы пружанцаў з усяго наваколля перабежкамі атачылі калісьці недаступную крэпасць, сціскаючы ў руках фугасы чарніла. Хвіліна, і вартавы ціха-ціха абяцае нічога не бачыць. І вывозілі, выносілі, цягнулі пушчанскія мсціўцы, лядоўні са сталоўкі і стэлажы з бібліятэкі, сталы з бункера і свяцільні з бамбасховішча, дываны з кабінетаў і засаўкі з прыбіральняў. Прытарабаньвалі акумулятары, каб свяціць пад зямлёй цэлы дзень, санкі для цэглы, вёдры для балтоў і гаек, рэзалі, пілавалі, выдзіралі з мясам, нішчылі. А халера на вас, таварышы камуністы, як дратавалі вы нашу зямлю, нашу вёску, наш лес, да голага каменя. Трохпавярховую казарму, што стаяла за сённяшняй камендай і на тарцы якой мясцовыя умельцы збудавалі холмскую браму брэсцкай крэпасці з вышчарбленымі ад куляў, вайскоўцы збурылі танкам Т-72, згрэблі, згрузілі ў вырыты катлаван самі, каб хоць гэтага не пакінуць тутэйшым. І засталіся толькі сутаргі вялізных земляных гарбоў, чорныя затхлыя горлы, жылы тросаў ды запеклыя пацёкі ржаўчыны, а грамадная напаўвырытая дамавіна. Наш электрык Ігар уздзіраў падлогу ў адным з бункераў. Дошка-саракоўка, не прападаць ж дабру. Знайшоў бутэльку з-пад цітро 1969 года з запіскай 2 салдатаў з хатнімі адрасамі. Напісаў абодвум. Ніхто не адгукнуўся. Часам у ваколіцах пружанаў
пачуеш уздых пра Савецкі Саюз. Эх, была дзяржава, усе баяліся. І расхінаюцца душы ў пячоры. Робіцца гулка ў галаве і разумееш. Адтуль. Вось яно падземнае рэха крышанага бетону і ржавага жалеззя. Пустата падземнага куплена насцярожвае. Гэтак жа, як і вайсковая форма старшыняў аблвыканкамаў, прызначаных генераламі. Мы ответим на ПРО. Пра што гэта яны? Ды ўсё пра тое ж. Яны ўсё яшчэ адкрытыя, гэтыя ўваходы ў пекла. Яны пазяхаюць у чаканні. Яны не зачыняюць сваіх кратовых ратоў. Тое, што не пахавана, бяссіла і бессорамна зеўрае ў неба, разлагаецца, заражае. Велізарныя купленскія катакомбы — гатовы музей для аблупленых ленінаў, гранёных шклянак, расстрэльных загадаў, крывавых сцягоў, усіх выкапняў, помнікаў і сведчанняў той яшчэ непахаванай эпохі, калі чалавецтва вырашыла жыць без Бога. 23 снежня 2012 года. Глава 56. Мова любові. Калі я гавару мовамі чалавечымі і анёльскімі, а любові не маю, дык я медзь звонкая або кімвал гулкі. Першае пасланне да Карыфеянаў 13:1. Размаўляеш па-беларуску, быццам цалуеш. Павольна, меладычна, з ціхай пяшчотай, з ненатольнай мяккасцю, у плыні цеплыні, калі зацінае дыханне. Вусны наліваюцца роднасцю, пякуча спалучаюцца і балюча расстаюцца, насычаюцца смакам блізкасці і растуляюцца, каб прыняць ласкавыя штуршкі языка, і час ад часу нецярплівае прыцмокванне, дзеканне і цеканне кроплямі падтаквае ў тахт. Так, так, так кранічаць толькі сэрцы, якія б'юцца любоўю і каханнем. Чаму ж сёння беларусы сплёўваюць сваю родную мову з рота як лішнюю сліну? Не любяць. А можа, пытанне ў іншым? Навошта Господ даў краіне на скрываўленым скрыжаванні мову настолькі празрыстую, пяшчотную, мілагучную? Навошта не рэзкую, гартанную, цвёрдую, каб з металам у канчатках або з прысмакам жоўці, а вось такую, да звання сціплую, поўную ласкі, мяккую настолькі, што мяккі знак робіцца знакам яе якасці. Беларуская мова сэрца Еўропы. Скрышталізаваная хрысціянскім сярэднявеччам, яна загучала, калі мы яшчэ былі вольныя ў эпоху вялікага еўрапейскага абуджэння. Мова першадрукароў Бібліі ва ўсходняй Еўропе, мова евангельскіх місіянераў у Расіі, Прыбалтыцы, Украіне, Польшчы, афіцыйная мова цывілізацыі ВКЛ, сродак паразумення і дыпламатычных дачыненняў ад Кракава да Масквы, ад Валахіі да інфлянтаў. Толькі мове любові, найчысцейшай са славянскіх, было пад сілу сплавіць праваслаўе, каталіцтва, пратэстанцтва ў адным народзе, дасягнуць адной паспяховай уніі за ўсю гісторыю чалавецтва, перажыць знішчальныя войны і ненавісць імперыяў, каб следам за Хрыстом раздаваць сябе, адрываючы па кавалках суседзям. І гэта яна мігціць, пульсуе, пераліваецца і нават не патрабуе перакладу ў любові Міцкевіча, Сянкевіча, Манюшкі да Польшчы, Мсціслаўца ды Сматрыцкага да Украіны, Дастаеўскага, Буніна, Глінкі да Расіі. Далікатная, трапяткая, самаадданая да самазабыцця, яна спалучае шчымлівую яснасць і ласкавую сціпласць, пакутлівасць і ахвярнасць, еўрапейскую вызначанасць і славянскую сілу, у якой яшчэ мове так празрыста іграюць памяншальна-ласкальныя формы імёнаў: Кастусі, Міхасі, Андрусі, Марусі ды Алесі, у якой яшчэ мове так бруіць раскоша міленькіх да апошняй літаркі улюбёных суфіксаў, ад якіх уся гаворка прыпадабняецца да птушынага шчабятання. Унікальна паўнагалосая. Другая ў Еўропе пасля італійскай паводле спеўнасці. Мігціць, прасвечвае далёкая лёгкасць і амаль незямная светліня, ці то казачнай эльфійскай, ці то нябёснай анёльскай.
Беларуская мова спалучае ў сябе ўсё багацце пачуццяў, але любоў з іх найбольшая. Мова наша святая, бо яна нам ад Бога дадзеная. Патрыярх беларускага адраджэння пацаліў у самую сутнасць. Сувязь паміж асабістай святасцю, нацыянальнай свядомасцю і роднай мовай у Беларусі наўпроставая. Сённяшнія беларусы, перасавецкія, бледнарускія, недапалякі з падазрэннем на лёгкую габрэйскасць, напаўразвараванымі вываленыя з плавільнага катла імперыі ў калгасную дыктатуру, аглушаныя глабалізацыяй, абязбожаныя. Ды куды там, пакуль проста не ў стане адчуць сябе носьбітамі найчысцейшага цуду слова. Як у роце, запоўненым бырлам, матамі, ванітамі, сярод адрыжак спажывецтва і вострай злосці, дзе варочаецца барвовы, разбухлы ад сварак і пустаслоўя язык, выжыве пяшчотная, сатканая з дыханняў, адценняў і гармоніяў, натхнённая евангельскім зместам мова любові. Беларускасць і ввогуле сэнс існавання 10-мільённага народу ў глыбіні Еўропы можа ўратаваць толькі усенароднае пакаянне, скразная евангелізацыя, нацыянальнае абуджэнне перад Богам і вырашальны пераломны момант беларусізацыі — усведамленне каштоўнасці мовы царквою. Касцёл, дальнабачны касцёл гэтае пытанне ўжо вырашыў. Калі заўважная доля праваслаўных і пратэстанцкіх супольнасцяў прыме беларускую як код хрысціянскай ментальнасці, як уласную спадчыну, як мову веры і мову любові, адраджэнне ўспыхне з небывалай сілай. Бог ёсць любоў, і хто жыве ў любові, той жыве ў Богу і Бог у ім. Першае пасланне Яна 4:16. Беларусь, пакліканая быць сэрцам Еўропы, не можа размаўляць інакш, чым па-беларуску. У адваротным выпадку сэрца сцінаецца, захлынаецца і выклікае інфаркты на захадзе ды ў Расіі. Беларуская непазбежна будзе моваю нашага вяртання прытомнасці, моваю пераменаў, бо толькі найвышэйшай любові пад сілу адолець паміранне грамадства, гвалт тыраніі і зло імперыі. Беларускай наканавана крышталізаваць нацыянальную ідэю сучасна-хрысціянскай. Толькі тады мы адкрыем гэтую карціну таму, хто любіць нас мацней за нас саміх. Бо што значыць быць беларусам? Гэта значыць аднойчы паверыць, што за кожнага з нас і за ўвесь народ аддала сябе на пакуты і смерць дасканалая, найчысцейшая, святая любоў, якая уцелавілася ў слове. 26 студзеня 2013 года. Глава 59. Пашыхтаваныя на шыбеніцах. І стаялі людзі і глядзелі, а насміхаліся разам з імі і начальнікі, кажучы, іншых ратаваў, хай уратуе сябе самога, калі ён Христос выбранец Божы. Лукі 23:35. 31 студзеня 1863, праз тыдзень пасля абвяшчэння паўстання супраць расійскай імперыі, атрад з 200 узброеных паляўнічымі стрэльбамі і пісталетамі хлопцаў увайшоў у мястэчка Шарашова. Паўстанцы пад кіраўніцтвам шляхціца Рамана Рагінскага ішлі з пушчы. Менавіта туды па сігнале сцякалася моладзь, падлеглая раптоўнаму рэкруцкаму набору ў заходніх губерніях. Так царскі ўрад разлічваў абяскровіць хваляванні, выкліканыя адменай прыгону. Ішлі як гаспадары, у адрозненне ад расійскай жандармерыі, жаўнераў і чыноўнікаў, яны былі на сваёй зямлі і сустракалі іх як вызваліцеляў. Нашы. У Шарашове вітаць герояў каля касцёла сабралася ці не ўсё мястэчка. Нашых забяспечылі паўкажушкамі, лекамі, бялізнай, ежай. Потым былі пружаны, таксама ўзятыя без бою. Начальнік аховы ўцёк, пераапрануты селянінам. Першыя сутычкі з вартавымі залогамі акупантаў, бітвы з рэгулярным войскам, далёкія рэйды ў глыбіні Беларусі, атрад Рагінскага прайшоў усё Палессе, самога шляхціча паланілі пад Туравам, дэвіз «Межы айчыны пазначым крывёю» і паразы. І дзікае паляванне, аблавы па ваколіцах ды лясах, арышты, следства, катаванні, касцёлы пераўтвораныя ў турмы.
І нарэшце укрыжаванні. Шыбеніцы мураўёва-вешальніка. Наваколле пушчы, як логава паўстання, Расія вырашыла выпаліць жахам. Замардаваных інсургентаў, што некалькі месяцаў таму трыумфальна ўваходзілі ў Шарашова ды Пружаны, вешалі ўздоўж дарогі на Купічы, гасцініц на Вільню. 3 кіламетры шыбеніцаў. Каб нават у астатніх сутаргах замучаныя беларусы не даставалі нагамі роднай зямлі і забаранілі здымаць пад страхам смерці. Ужо потым, калі шлях ад смуроду зрабіўся нясцерпным, здранцвелыя трупы сцягвалі ў ямы пры дарозе, па 10-15 у кожную. З тае пары захаваліся тут хіба 2 употай пастаўленыя крыжы, каталіцкі і праваслаўны, назва дарогі Магілаўка і ўрочышча Каліновец, дзе, кажуць, быў паўстанскі штаб. Праз 150 гадоў такім жа ціхім сінім вечарам па талым снезе, па якім паўстанцы калісьці ўваходзілі ў Шарашова, на гэтай дарозе сабраліся людзі з бліжэйшых Пружанаў, Маліча, Бярозы. Сабраліся, каб нарэшце запаліць на знак памяці свечкі ад Шарашова да самых Купічаў. А пасля на канцэрт Андрэя Мельнікава, які прыехаў у Пружаны спяваць свае найлепшыя балады. Тыя, хто тады перамог, чамусьці не святкуюць. Ані дату далучэння беларускіх земляў да Расіі, ані дзень народзінаў Мураўёва, ані дзень смерці Каліноўскага. Але нашчадкі тых, каго вешалі, памятаюць. Дарога з Шарашова на Купічы цяпер асветленая агнямі, каб Богу з гары быў бачны той шлях. Жыць жыццё сярод страху дзеля некалькіх месяцаў волі ў безнадзейнай вайне, выступіць і памерці. А можа і праўда, што паўстанні 1830-1863 гадоў насамрэч былі правакацыямі царскага шэфа жандармаў Бенкендорфа, ды ягоных наступнікаў, якім карцела адабраць маёнткі ў беларускіх магнатаў ды шляхты. Няўжо 20гадовыя, узброеныя дубальтоўкамі ды косамі супраць рэгулярнага, шматкроць большага войска ды з гарматамі, не разумелі, што паўстанне асуджана? Тыя, хто возьмуць меч ад мяча і загінуць. Але колькі святых, ды і сам апостал Пётр за меч усё-такі хапаліся, гатовыя аддаваць сваю душу за іншых. Сумленны беларус, народжаны ў час Каліноўскага, мог выбраць шлях Дастаеўскага, служыць імперыі, каб як мага глыбей ператвараць яе знутры праўдай і прыгажосцю. Мог выбраць шлях Міцкевіча, выгнанне і змаганне за волю на чужыне. Шлях Баброўскага, урэшце спярша уніята, потым праваслаўнага, упакорыцца сіле, але ціха і настойліва ратаваць людзей вакол сябе. Гарачыя маладыя сэрцы выбралі паўстанне. І вось пытаюся самога сябе. Ці не ёсць дарога на Купічы, устаўленая шыбеніцамі, шляхам да самагубства? Ключавая падзея эпохі беларускага адчаю, паўстанне насамрэч было вялікай ахвярай. Да гэтага вузкая, шляхецкая, патрыятычная свядомасць раптам пашырылася да ўсенароднай, незалежніцкай. Польскасць пачала пераплаўляцца ў беларускасць, а разгром паўстання абудзіў у тых, хто застаўся жывым, пякучае жаданне знайсці выйсце, пераможнае. І вось Багушевіч, сам колішні паўстанец, паранены, доўга хаваўся ва ўкраіне, бярэцца абараняць сяляна ў судах, выдае хрысціянскія вершы і распачынае адраджэнне. Хвалю падхопліваюць Дунін Марцінкевіч, Эпімах Шыпіла, народнікі-грамадоўцы і ксяндзы з БХД. І былі і БНР, і Рэспубліка Беларусь, і вуліцы Кастуся Каліноўскага. Сённяшняя і будучая наша незалежнасць аплочаная ў тым ліку і крывёй каліноўцаў. Тых, хто ў апошнім шыхце паўз дарогу на Купічы выцягваўся, курчыўся і не даставаў нагамі да сваёй зямлі, чые вочы вылазілі з арбітаў, каб у апошні міг убачыць неба са сцятымі ззаду на мёртва да крыві крыж-накрыж рукамі, са здушаным горлам, адкуль так і не выбухне крык волі, юных, моцных, скалечаных, гатовых і рвануць з астатніх сілаў. За ім, за асуджаным, катаваным і гэтак жа распятым на дрэве з перакладзінай, у спазмах паміж небам і зямлёй, каб збавіць кожнага з нас сабою. 23 лютага 2013 года.
Глава 64. Стасевіч, святы антысаветчык. Хіба не ведаеце, што святыя будуць судзіць свет? Першае пасланне да Карыфіянаў 6:2. Значыць, вы нічога не чулі пра святога Лявонція Стасевіча. Беларусы, хрысціянскі мы народ. Як гэта выйшла, што нават пасынкі Саўка і дзеці перабудовы, зацятыя антысаветчыкі, дагэтуль не ведаюць пра вялікіх, хто згараў у самай глыбіні імперыі, каб хоць трошкі падсвяціць бацькам выйсце. Тыя, чыя штодзённая пяшчота ў рэшце рэшт дала магчымасць Станіславу Шушкевічу у адзін цудоўны заснежаны момант паставіць у віскулях свой знішчальны росчырк. Тых, чыя веліч выявіцца з часам, калі нам прыйдзе пара рассыпацца ў прах і ўгнойваць беларускую зямлю сабою. Чыё жыццё адказ на пытанне, што рабіць сярод страху, хлусні, безнадзейнасці, а лёс — жывая, пакутлівая і агаломшвальная беларуская місія. Героі вечнасці чакаюць на нябёсах. Толькі адтуль відаць, наколькі дробязныя нашыя высілкі па-чалавечаму вылучыцца і насколькі велічныя дробязі, которымі мы так звыкла і настойліва грэбуем. Леў, будучы Лявонцій Стасевіч, нарадзіўся ў Тарнаградзе на Падляшшы, непадалёк ад Белавежскай пушчы за стагоддзе ад віскулёў. З сялянскай сям'і, юны, поўны сілам беларускі Леў аднойчы кратком увайшоў у Яблачынскі праваслаўны манастыр і быў пастрыжаны ў манахі пад імём Лявонція. У час Першай сусветнай эвакуяваны ў Маскву і накіраваны, дарэчы, патрыархам Ціханам у разрабаваны бальшавікамі Суздаль. Першы раз айца Лявонція арыштавалі ў 1930 за звон. Захацеў Господа звонам праславіць, а звон ужо забаронены быў. Доўга званіў. Спускаюся са званіцы, а мяне ўжо з кайданкамі сустракаюць. Адбыў 3 гады, але як непапраўны святар толькі вынырнуў каўтнуць волі. Царкву ўжо апанавалі застрашаныя чекістамі абнаўленцы ды сергіяне, і упартасць антысавецкіх бацюшак і манахаў старога гарту была для іх невыноснай. Даносы, следства і ў Караганду. Ужо на пероне некалькі арыштаваных святароў запяялі хорам малітву. У пакаранне вагоны з засуджанымі на некалькі марозных дзён загналі ў тупік. Было шмат замерзлых, і толькі ў вагоне айца Лявонція, які заахвочваў усю ноч маліцца з паклонамі, не загінуў ніхто. Лагернае начальства ўзялося айца Лявонція перарыхтоўваць. У ноч на Вялікдзень, напрыклад, Стасевіча прывязалі да вяроўкі і апускалі галавой у прыбіральню, падымалі і крычалі: «Выракаешся?» А ён ім: «Христос уваскрос, хлопцы!» Выйшаў, вярнуўся ў Іванаўскую вобласць. Прызначаны ў аддалены прыход, адкрыта сароміў тых святароў, што дагаджалі ўладзе болей, чым прыхаджанам. І, вядома, дачакаўся 3-го арышту за тое, што тлумачыў рэлігійныя пісанні ў антысавецкім духу. Далі 10 гадоў. У коме. Ужо 70-гадовым старым айцец Лявонцій выбраўся з гулагу ў сяло Міхайлаўскае ўсё той жа Іванаўскай вобласці. Накіраваны ў храм Міхаіла Арханёла, пераможцы д'ябла, штодня адпраўляў набажэнствы і пешшу абыходзіў усю ваколіцу стрэбамі. Спавядаў, прычашчаў, саборваў. Жыў па-манаску у пакойчыку, дзе стаялі адно стары жалезны ложак, стол і некалькі зэдлікаў для гасцей. На ананімныя даносы, што сыпаліся з усіх бакоў і на кожны з якіх трэба было абавязкова адказваць, айцец Лявонцій пісаў: «Слава Господу Богу! Жыў і жыву з братамі ў міры, усім і усімі задаволены. Господ ім суддзя. Скарга не адпавядае праўдзе, я ні на каго не злуюся». Калі яго знямоглага шкадавалі прыхаджане: «Бацюшка, ты ж зусім хворы», ён адказваў: «У Бога хваробаў няма, гэта грахі нашы хварэюць». Калі ён спаў, людзі не бачылі. Адпрацаваўшы дзень, ноччу маліўся. Штодня на памяць прачытваў увесь псалтыр. Тым, хто прызнаваўся, што не можа адмовіцца ад нейкага граху, айцец Лявонцій прапаноўваў патрымаць далонь над свечкай.
І калі спаведнік з пякучым сіпеннем прыбіраў руку, бацюшка здзіўляўся: у вечным полымі гарэць збіраешся, а свечкі баішся. Савецкія бацюшкі лагерніка травілі, а людзі сцякаліся ў такой колькасці, што ўладам давялося адмяніць бліжэйшы прыпынак чыгункі і ехалі да яго. Відавочцы згадваюць ашаламляльныя прароцтвы айца Левонція і пра лёс ягоных ганіцеляў, і пра смерць патрыарха Алексія, і пра крыніцу, што праб'ецца на вясковых могілках з-пад ягонага ўласнага пахавання. Перад смерцю за апошняй літургіяй айцец Лявонцій радасна падымаў угору аслабелыя рукі. Да Бога ідзём, да Бога ідзём. Дарогі беларусаў Стасевічаў за апошнія 100 гадоў разбрыліся па ўсім свеце. З гэтага роду і знакаміты амерыканскі скрыпач, дырыжор Павел Стасевіч, і савецкі і расійскі мастак Александр Стасевіч, і футбаліст мінскага «Дынама» ды зборнай Беларусі Ігор Стасевіч. Але з сучаснікаў найбліжэйшай да роду айца Лявонція Сергей Стасевіч з той жа беларускай глыбіні, з-пад Івацэвічаў. Грэка-каталіцкі святар, што скончыў папскі універсітэт святога Тамаша Аквінскага, Анжелікум, у Рыме, магістр кананічнага права, рэканструюе Марыйны дом, Марыйн Хаус, у Лондоне, ды будуе там царкву, пераймаючы справу айца Александра Надсана. Два беларусы-святары аднаго кораня. Адзін у глыбіні Расеі, другі у глыбіні захаду, аддаюць свае жыцці іншым. Як сама Беларусь, распятая на крыжы, ад таго места, дзе сонца ўзыходзіць, да таго, дзе яно хаваецца ў цемры. Перабіраеш лёсы, бліскучыя ды невядомыя імёны і думаеш. Найбольш разбуральным выклікам для змрочных рэжымаў урэшце аказваецца не зброя, палітыка ці культура, а ціхая асабістая святасць. Святасць – гэта калі ты цалкам аддаеш усе сілы, час, волю Богу і людзям, не пакідаючы анічога сабе. Такая святасць перасоўвае горы і перамяшчае краіны з мінулага ў будучыню. Сцежка Стасевіча на першы погляд непрыкметная. След крочыць ціхенька, часам пераходзіць на шэпт, але потым высвятляецца, што гісторыя прайшла менавіта гэтым шляхам. Бо гэты шлях на зямлі штодня абірае Ісус. 13 красавіка 2013 года. Глава 65. Убогие духом. Доброславенные убогие духом, бо их есть владарство небесное. Матвея 5:3. Камеры амерыканкі падобныя да трунаў. Турма круглая, памяшканні па коле, шырэй да акна, вузей да жалезных дзвярэй. І калі дранцвееш на нарах, гледзячы ў столь нагамі на выхад, слухаеш глухое рэха і чуеш, як памірае чарговы дзень, раптоўны голас суседа вырывае цябе з містычнага одуму з сілай уваскрэсення. Слухай, вось Пасха, Біблія. Гэта раскацісты барытон палкоўніка Ягоравіча. Узяўся за Евангелле і адразу ўпёрся. Што значыць убогія духам? З дамавіны амерыканкі трапляеш на дно пружаншчыны, у край забытай і занядбанай велічы, у колішнюю медсанчасць, а цяпер каменду, поўную няшчасных асуджаных і іх замучаных ахоўнікаў з сумнымі вачыма, а пытанне пра убогіх духам аддаецца і аддаецца рэхам у вушшу ўжо трэці вялікі пост. І робіцца зразумела, што аднойчы пра гэта з беларусамі трэба пагаварыць усур'ёз. Шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Хвілінку, тут трэба ўчытацца яшчэ раз. Шчаслівыя убогія духам. Калі вы не імкнецеся хутчэй прабегчы вачыма і пракаўтнуць паміж салодкімі шчаслівымі і валадарствам нябесным у залацістым ззянні такіх няёмкіх, недарэчных і ўрэшце проста абуральных убогіх духам, калі вы запаволіце перахопленае сэрца і з намаганнем праверніце ў галаве менавіта гэтыя два ключавыя словы, вы знойдзеце самае глыбокае пагружэнне ў сутнасць хрысціянства і ў змест беларускасці. Хочацца ж быць духоўна багатым, ці не так? Ці не гэтага ад нас вымагаюць гісторыя, цывілізацыя, школа, бацькі і, напэўна, Бог?
«Шчаслівыя убогія духам», першае, што кажа Ісус у нагорнай казані, сэрцы Евангелля, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Беларуская убогасць – найрадчэйшы феномен у Еўропе. Агледзімся вакол. Расейцы – шырокія душы, але ганарлівыя. Украінцы – казакі, ды ганарлівыя. Палякі, чаго і казаць, шляхта. Нават балты – нетаропкія, павольныя, поўныя унутранага гонару. А беларусы? Гэта беларусы. Адсутнасць нацыянальнай пыхі, крайняя кволасць адасабленчых рэфлексаў, кругом у свеце тоесная дыягназу «народ не жылец». Але Ісус кажа «шчаслівыя». Насамрэч, у сённяшнім разгубленым, сырым, паўмёртвым стане беларускай нацыянальнай свядомасці нічога самакаштоўнага няма. Галоўнае, пад рабскай падбітасцю, халуйствам, ніякавасцю угледзець першапачатковы евангельскі падмурак, глыбокі, аснатворны дар Бога беларусам. Убогасць духу. Прыроджаная сціпласць замест ганарлівай крыклівасці, ціхая моц прыстойнасці, пакора перад Богам, здольнасць з любоўю аддаваць сваё бліжняму, простая праўдзівасць і чысціня, унутраная, а не паказная свабода, ахвярная міласэрнасць. Вось якой убогасцю дыхае нагорная казань у Беларусі. Таму сённяшні беларус баіцца быць беларусам. Куды прасцей рвануць на грузях славянскія карані, «Ну ты чё, как не русский?» Або спаслацца на бабку-каталічку ды атрымаць карту паляка, ды хоць выкалупаць нямецкае гучанне ў беларуска-габрэйскіх праз ідыш прозвішчах, каб быць як усе. І як жа прыемна бывае, хай сабе і тут, на сметніку чалавечым, смачна схаркнуць, плюнуць на ўсіх і ўсё, расправіць плечы ды адчуць сябе гаспадаром жыцця. Хай грамадзянін начальнік дастае вантробы адным позіркам, хай прадавачка скрывіць вусны, быццам твае зашмальцаваныя грошы даводзіцца каштаваць на смак, хай бывалы зэк уваліць выспятка новенькаму і ржэ ўся хата, затое пры выпадку ты сам, змерыўшы якога-небудзь мужычка вачыма, грэбліва тыцкаеш пальцам. Чуеш ты? І вось мы гніем ад задушлівасці ўласнага духу, што распірае знутры. А можа яшчэ і пашкадаваць сябе? Беларусы бедненькія. Нам так часта шкада сябе, хоць плач. Вакол так цяжка, нам так дасталося, як было балюча, мы столькі пацярпелі. Яшчэ адна з праяваў бяздоннага, невынішчальнага себялюбства, енк параненай пыхі, якой палудзенны бес закусвае на абед. Не, убогасць духу не ў гэтым, глыбей. Адчай актывістаў, што прыязджаюць спустошаныя ў госці і разводзяць рукамі, нічога не ўдаецца. Людзі, затурканасць калгаснікаў, асуджаных за п'янкі і няшчасныя выпадкі на працы, з якіх кпяць нават у камендзе. Маўчанне жанчынак, которые гадамі зранку да вечара уручную перабіраюць бульбу. Нешта такое роднае, але не раскрытае, недагаворанае, безнадзейнае. Сённяшняя наша убогасць самасвядомасці захавала ад хрысціянскай убогасці духу толькі форму. Пад беларускай пакорай і маўклівасцю 2013 года цэлае балота на 7 смяротных грахоў углыб. Дык што, склаўшы ручкі тонем? Не, але што рабіць, калі рабіць і як рабіць, можна ясна зразумець толькі тады, калі прызнацца самому сабе ў сваёй нішчэмнасці перад Богам. Яна тут жа побач, непрыкметная соль тутэйшых вернікаў, ціхае святло настаўнікаў беларускай, сарамлівая сумленнасць тэхнароў, нечаканая дапамога людзей, якія ўзнікаюць у тваім жыцці на гадзіну-дзве і якім ты ніколі не зможаш адплаціць за дабрыню, пранізлівыя лісты падтрымкі без зваротнага адресу, грошы, перададзеныя з рук у рукі ў каменду, каму-небудзь, хто там мае патрэбу, і лёгкае, быццам ветрыкам задзьмула прабачэнне тваёй уласнай рэзкасці і раздражнення. Усё гэта сапраўднае беларускае багацце дзеля Хрыста. Дык што ж аддаць беларусу, каб увайсці ў валадарства нябеснае? Адчуванне, выпушчанае ў свет яшчэ немаўлём, з першым крыкам нашага улюбённага якання. Я самы галоўны
і гэта іншыя павінныя, а я хачу. Паміраючы для сябе, сваіх страхаў, прагненняў, разлікаў, грахоў, ажываеш для Бога. І раптам ачомбаешся. Жыве Беларусь! Выцярэбліванне нацыянальнай пыхі, чалавечай ганарыстасці, задаволенай самаўпэўненасці абавязковая перадумова беларускага адраджэння. Беларускі асабісты эгаізм, звыродлівы, скручаны, скончаны, і наша нацыянальнае бяссілля – два бакі аднаго медаля. Беларуская супольная моц, свядомасць і салідарнасць зробяцца маналітам толькі тады, калі беларус адмовіцца ад надзімання сябе любімага на зайздрасць і злосць усім астатнім і адкрыецца ў Богаму, які палюбіў яго больш за ўсіх. Найвялікшы парадокс беларускай нацыянальнай ідэі – выкарацца сабе, каб атрымаць паўнату ўсяго, пазбавіцца пыхі і даць выявіцца Хрысту, каб усвядоміць сябе нацыяй. Кожны, каму кідае выклік свет з ягоным багаццем, гонарам, сілаю, раскошай, гвалтам ды абыякавасцю, не можа супрацьпаставіць свету самога сябе і не пацярпець паразы. Тут патрэбны нехта большы за свет. Часам даводзіцца патраціць цэлае жыццё, каб нарэшце праняло да дрыжыкаў. Як голымі і убогімі прыйшлі мы на гэтую зямлю, так голымі і убогімі з яе пойдзем. І шчаслівы, сапраўдны шчаслівы той, хто зразумее, няма ў беларуса, вандроўніка і жабрака у вечнасці нікога і нічога, акрамя усемагутнага і ўседаравальнага збаўцы. Чый белы з крывавым следам сцяг успыхвае струны, як запрашэнне ў валадарства нябеснае. Христос уваскрос. 28 красавіка 2013 года. Глава 73. Шлях і крыж Аўтуховіча. Хто хоча ісці за мною, зрачыся сябе і вазьмі крыж свой і ідзі за мною следам. Марка 8:34. Почерк у яго проста любата. Буйны, цвёрды, літары гранёныя, кожнае слова нібы надпіс адчаканены на гербе. Радкі шыхтуюцца па-гвардзейску, выступаюць роўна, стройна, пячатаюць кропкі і коскі так, што чакаеш і чакаеш. Вось-вось грымне, мы выйдзем шчыльнымі радамі. Менавіта такі почерк мусіў быць у летапісцаў, манахаў, што ад рукі выводзілі ў скрыптурях Біблію, або ў рыцараў, якія выклікалі супраціўніка на бой. Фізічна чалавек можа вытрымаць амаль усё. Ён толькі гэтага не ведае, пакуль не паспрабуе, піша Мікалай Аўтуховіч у лісце з прастакутнай байніцай штэмпеля «Горад Гродна, турма нумар 1». Лічу, што кожны мужчына павінен абараняць сваю годнасць і гонар, быць абаронцам сваіх родных і абавязкова радзімы. І ён адказвае за гэтыя словы. Год за годам у каменных мурах ды падвалах праз галадоўкі, якія трымае месяцамі, сціскае ныючыя зубы, которые не даюць лячыць, і злёгку усміхаецца канвою. Аўтуховіч ваўкавыскі, горада, чый сімвал – ашчэраны воўк. О, гэта векавечная Літва! Гэтыя халодныя празрыстыя далячыні з калыханнем пералескаў на ўзгор'ях і ціхімі змеямі рэчак. Гэтая сатканае з малітваў і шэптаў натхнённае панямонне. Усё тая ж таемная і бяздонная беларуская глыбіня. Маленькаму ліцвіну з Ваўкавыска не споўнілася і 6, калі з сям'і сышоў бацька. Матуля працавала па зменах на хлебазаводзе, мыла посуд у школе. Мікалай гадаваўся на вуліцы. Вуліца, паводле ягоных словаў, і выхавала байца, нецярпімага да маладушша, хлусней і здрады. Сярод аднагодкаў быў важаром. Таму класны кіраўнік як мог стараўся зрабіць з яго старшыню піянерскага атрада. Як і ўсе савецкія дзеці, Мікалай ненавідзеў капіталістаў і верыў настаўнікам, што амерыканцы робяць цукеркі з нафты. Потым на прыёме ў амбасадаркі ЗША Карен Стюарт, убачыўшы на стале цукерніцу, Мікалай папросіць пакаштаваць. Салодкі дзіцячы міф растане на языку пад дружны смех прысутных. Вучыўся на механіка, зарабляў на разгрузцы вагонаў, потым войска, кіроўца ў ракетных частках асаблівага прызначэння. І Афганістан.
За аперацыі, у тым ліку ахову моста пад Кандагарам, узнагароджаны медалямі за адвагу і баявыя заслугі, а таксама ордэнам Чырвонай зоркі. У 1991 імперыя, якая пасылала яго паміраць у горы, рухнула. Аўтуховіч вярнуўся да хаты і трапіў у горад пад бел чырвона-белым сцягам. Пачаў будаваць жыццё, заняўся бізнесам, наладзіў у Валкавыску службы недарагіх таксовак, гаражы пачыналіся адразу за домам. Зрабіў горад зручным для тых, хто спяшаецца. Як высветлілася, паспяшаўся. Працаваць не далі. Знайшоўся, бач, занадта разумны. І што ж загадаеце рабіць герою вуліцы, байцу-афганцу шляхецкай крыві, калі ў родным горадзе лоб у лоб сутыкаешся з высокапастаўленай подласцю і афіцыйным рабаўніцтвам? Аўтуховіч прымае выклік, ідзе на выбары 2004 і пачынае прылюдна адно за адным выварочваць бярвёны з бессаромных вачэй раённага начальства. Ясная рэч, крымінальная справа. Потым следчы Аліхвер, аформіўшы ухіленне ад падаткаў на самога Аўтуховіча, праз некалькі гадоў ірване на ПМЖ у ЗША. Фотаздымкі шчаслівага вандроўніка ў сонечнай Атланце цяпер можна шукаць у сеціве як адказ на запыт «Кожнаму сваё» карцінкі. Вось менавіта Аўтуховічу турма. 74-дзённая галадоўка ў гарадзенскім СІЗА, падчас якой чалавек губляе не толькі 40 кілаграм, але і ўсё здароўе. І такі дамогся свайго. Вызваленне перад судзілішчам на хатні арышт. Ледзь ачуняўшы, Мікалай сыходзіць у падполле і, быццам Робін Гуд, рассылае звароты да ўсіх жыхароў краю. 2 месяцы ідзе аблава, па ўсіх райаддзелах расклеена фота з папярэджаннем пра ягоную паляўнічую зброю, і ўся карная машына ледзь-ледзь дае рады Аўтуховіча затрымаць. Мне спадабаліся словы з Бібліі. «Не будь пераможаны злом, а перамагай зло добром», піша Мікалай. Чалавек не можа, ці, лепш казаць, не павінен схіляцца перад злом, перад знявагаю сваёй годнасці. Зона, галадоўкі, прызнанне палітычным вязнем і вызваленне. Мікалай дачакаўся вяртання свайго бацькі, той пачаў працаваць на ягонай фірме. Але не паспелі патлумачыцца, адкрыць адзін перад адным душы, бацьку забрала смерць, а на сына зноў абвясцілі дзікае паляванне. Кожны ліцвін, кожны шляхціц, кожны мужчына, ўрэшце рэшт, мусіць быць гатовы. Калі ты ўвязаўся ў вайну, ды яшчэ за праўду, гэта звычайна не на жыццё, а на смерць. Усяго некалькі месяцаў на волі і зноў следства, на гэты раз абвінавачанне ў тэрарызме. Праславуты гранатамёт, падрыхтоўка замаху на гарадзенскіх абласных чыноўнікаў. У судзе справа развальваецца на дымныя руіны, і ўся краіна бачыць, што сярод рэчавых доказаў злачынства валяюцца ўсяго 5 патронаў, выпадкова знойдзеных падчас ператрусаў. Прысуд 5 гадоў і 2 месяцы строгага рэжыму. Івацевічы, зноў галадоўкі, адмовы лячыць хворыя зубы, карцары, штрафныя ізалятары, умовы, якія ва ўсім свеце называюць катаваннямі. І нарэшце глухая турма ў Гродні у цені вежаў езуіцкага касцёлу, дзе сядзелі яшчэ Напалеон Орда, паўстанцы Каліноўскага, Прытыцкі і Браніслаў Тарашкевіч. Бог глядзіць за ўсім, нагадвае Аўтуховіч, таму кожны атрымае тое, што зарабіў. Адзін з апошніх лістоў ад Мікалая прыйшоў у самаробнай каперце, склеенай з вокладкі ад школьнага сшытка. Дажыліся, думаю, у палітвязня капертаў няма. Дасылаю і атрымліваю адказ. Не хвалюйся, ўсё ёсць. Проста няма жадання працаваць на тых, хто мяне пасадзіў за краты. А душа хоча штосьці рабіць. Вось і майструю каперты з усяго, што ёсць пад рукамі. Іншы раз прашу, каб дасылалі каляровыя лісты, клею з іх. Хаця б разок каўтніце вольнага паветра. За яго. Уявіце, як рассылае з гродзенскіх турэмных муроў па ўсім краі лёгкіх паштовых птушак з каляровымі крыламі паланёны шляхціц з Ваўкавыска. Як глядзіць на шэрае беларускае неба, укрыжаванае чорнымі квадратамі, і як ідзе праз калідоры, па завучаных на памяць прыступках былога калегіума езуітаў, збіваючы ногі, увесь збалелы ад галадовак, ранаў і шнараў, сашчапіўшы тыя клятыя зубы, сцяўшы плоць у кулак, са сваёй заўсёдай ціхай не дачакаюцца, усмешкай пасля двух манахаў і інсургентаў.
Тым самым шляхам, якім дагэтуль мерае крокі па цесных камерах нашых каменных сэрцаў, зняволены, знясілены і асуджаны на неба праз крыж Христос. 28 ліпеня 2013 года. Глава 74. Кралі і будзем красці. А мытнік, стоячы воддаль, не адважыўся нават падняць вочы да неба, але б'ючы сябе ў грудзі, казаў: «Божа, будзь літасцівы да мяне грэшніка». Лукі 18:13. Пілі і будзем піць. Здаравезны мужик, што падвозіць мяне да царквы на зачыненым абшарпаным белым бусе, у адказ на мае маралі з усяе сілы лупіць кулаком у стырно. Кралі і будзем красці. Немец нервова ўздрыгвае і калоціцца. Ці то ад ямаў на дарозе, ці то ад уладарнага ўдару, ці то ад грамападобнага басу. О, колькі спірту, цыгарэтаў ды каляровага лому перавёз гэты палонны Volkswagen праз бліжэйшыя межы. Не снілася аніякаму Гудерыяну, генію тылавога забеспячэння, танкавому генералу, што ўжо на другі дзень вайны абсталяваў пад свой штаб пружанскі палацык. Кіроўцу плячыстага бугая можна лёгка ўявіць і разбойнікам, які выходзіць на шлях з чэканам, і савецкім партызанам, што ярасна дыхаючы прэ з вёскі ў лес тушу рэквізаванага вепрука, і ваяром, які глыбей насоўвае на галаву шалом перад Грунвальдам. Яны такія, ціхія героі нашага часу. Каржакаватыя, суворыя, ведаюць цану жыцця, смерці і 228 артыкула крымінальнага кодекса. У заўсёдных трэніках моўчкі адмыкаюць гараж. Сапучы распіхваюць ва ўсе шчыліны салона ды кузава дабро, дастаюць з задняй кішэні зашмальцаваную мабілу, шухаюць грудзі і буркаюць: «Ну, давай там, як заўсёды, ага». А ў кантрабандыста сталёвыя нервы, ён гуляе ў цемры ў небяспечныя гульні. Так і плыве і віруе праз межы эпохаў ды гушчары, затканай імглою, народны альбом. На каменным логу затрымана 30 000 кантрабандных ружаў. У гародні выяўленая фура з няўлічанымі камп'ютарнымі камплектуючымі на $1 000 000. У Менску канфіскавана 10 тонн нелегальных бананаў на $1 мільярд. Десяткі тысяч дзіцячых шапачак без аніякіх дакументаў, 10 вясельных галубоў у скрыні для пальчатак. З амаль 30 мільярдаў штук цыгарэтаў, што вырабляюцца ў Беларусі за год, 10 мільярдаў вывозіцца за мяжу краіны кантрабандай. Гадавы абарот ценявога цыгарэтнага бізнесу ацэньваецца ў $690 мільёнаў. А колькі мы там вымольваем з чарговым расійскім траншам? Мяжа з Украінай пад 900 кіламетраў. Мяжа з Расіяй каля 1000. Мяжа з еўразвязам 1300 кіламетраў. Вось і лічыце. І можна толькі здагадвацца, колькі мільярдаў складае кантрабанда самога рэжыму. Праславутыя растваральнікі, продаж зброі ў абыход санкцыяў і вокны на мытнях, калі міма чэргаў зачараваных дальнабояў праходзяць караваны трэйлераў ды эшалоны цыстэрнаў, даюць толькі туманнае ўяўленне. 5 блокаў цыгарэтаў, затараныя замест паветранага фільтра ў газелі пружанца, лёгкая зацяжка. Але ж якія партыі для кантрабаса з аркестрам выконваюцца людам на памежным стане душы? Вось знакаміты берасцейскі спіртавоз. Беларускі народ увальваецца ў вагоны, выломвае сядзенні, здымае борцікі ды смеццевыя бачкі, агаляецца, з трэскам здзірае з сябе серпантыны скотчу і пералівістых пакункаў, запоўненых мутнай вадкасцю, піхае іх ва ўсе дзіркі, заціхае да мяжы, шклянымі вачыма глядзіць міма мытнікаў, которые ўсё ведаюць і которым даўно абрыдлі гэтыя невідушчыя і запляваныя раніцы. А потым раптам зрываецца з месцаў, з грукатам адчыняе фрамугі і пачынае шпурляць пад адхон скруткі, быццам цягнік знянацку атакавалі вампіры. Такім чынам, што незаконна ўвозяць у Беларусь? Машыны, бытавую тэхніку, вопратку, ежу, золата, дыяменты. А вывозяць з Беларусі цыгарэты, спірт, наркотыкі, а яшчэ будучых прастытутак. З Еўропы
лепшае жыццё ў асартыменце. З Беларусі поўны набор граху. Увозім дабро, вывозім зло. Няўжо злачынства абкрадаць рэжым, які абкрадае нас? А няго ж, тады мы самі проста робімся такімі, як яны. Вядома, возяць, каб забяспечыць сям'ю. Вядома, што насамрэч беларусы цяністымі сцежкамі праз раскроеныя акупантамі межы цягаюць скрыні да такіх жа карэнных беларусаў Падляшша, Віленшчыны, Смаленшчыны, Латгаліі. Але ж гэта крадзеж. Пагадзіцеся, адно нелегальна перапраўляць шрыфты і паперы для друку бібліяў у падсавецкую Беларусь, маючы з гэтага не прыбытак, а смяротную рызыку. Другое вывозіць з ваўкавыска да гайнаўскіх сваякоў кабанчыка, забітага ў час афрыканскай чумы, прычым, магчыма, з той самай чумой. І ўжо зусім трэцяе, у прамысловых маштабах перці да суседзяў выпіўку, курыва, гераін, што там далей, афганскіх падлеткаў? Цэлы вагон «Міс Брэст»? Пружаны – ціхая сталіца дробнай беларускай кантрабанды. Польша, Украіна, Расія, Літва растуць на ўзлесках Белавежскай ды Ружанскай пушчаў за высокімі платамі катэджы, быццам састаўленыя з агромністых цыгаретных блокаў. А навошта працаваць за тыя 3 мільёны беларускімі, калі адзін удалы цыгаретны рэйс і маем 1000 еўра? Дзеля крэдыту, над якім 10 гадоў дрыжаць і расплачвацца, дык на старэнькім бусіку за колькі месяцаў здабудзеш і болей. Катэдж, кватэра дзецям. І рассекаюць па дарогах Пружаншчыны мэрсы ды бумеры, пантыякі ды парше Каен. Не ссы, у нас у раёне толькі 3 чужыя, кажуць тутэйшыя знаўцы добра і зла. Начальнік райаддзела, галоўны гэбіст і пракурор. Астатнія ўсе свае. Усенародна змірымся, што красці, хлусіць і кантрабасіць норма? Тады не трэба здзіўляцца, што годнасць і свядомасць запіхваюцца ў выпадковыя парожніны. Свабода і мараль машынальна пералічваюцца на даляры, а дабро, у рэшце рэшт, паводле выгаднага курсу абменьваецца на зло. А можа, мы, беларусы, так і спадзяёмся па жыцці? Цішком, з абыякавым тварам ды шклянымі вачыма праскочыць мяжу, якая аддзяляе Рэспубліку Беларусь ад валадарства нябеснага. Пачухаць грудзі, зрабіць пару званкоў, націснуць на газ і праслізнуць у такі блізкі і такі недасяжны рай міма Господа Бога. 4 жніўня 2013 года. Глава 75. Бабуля Марыя. Гісторыя аднаго жыцця. І гаворыць ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Бога». Лукі 1:30. Бабуля памерла. Паклалі яе ў светлы пясок побач з мужам, маім дзедам-франтавіком пад дубамі на высокім правым беразе Дняпра. Дняпро тут шырокі, ціхі. Калі доўга глядзіш, здаецца, што крыж на могілках разам з вёскай адплывае кудысьці на поўнач. У нашай сям'і бабуля Марыя, або, як усе называлі, баба Маруся, была апошняй з галоднага ваеннага пакалення. Нарадзілася ў часы беларусізацыі ў 1926 пад Рагачовым. Дзіцём ледзь ацалела ў галадаморы. У вайну з вяскоўцамі з роднай Крушынаўкі сышла ў лес. У партызаны? Не, проста ў лес. Было страшна і кругом забівалі. Пра партызанаў гаварыла цішком, гледзячы кудысьці міма. Розныя былі ўнучак. Хтосьці мой ваяваў, а каторыя хадзілі ў людзей апошнія забіралі. Не было чаго есці. Варылі і лебяду, і крапіву, недаяданне, голад, прага пад'есці досыта. Мы ўжо і забыліся, як яно жарэ чалавека знутры. Пасля вайны у цельніку, знятым з забітага немца і 2 гумовых ботах рознага колеру, Марыя прыехала ў вучэльню ў Жыровічы. На ўсю стыпендыю купляла хлеба ды булачак, каб весці галодным сваякам. Не заставалася грошай нават на квіток да хаты. Ехала на падножцы вагона. Потым уладкавалася на пошту і мусіла перавозіць вялікую торбу з лістамі лодкаю цераз Дняпро. Масты стаялі ўзарваныя.
Гэта тады бабуля злавіла рукамі аграмаднага шчупака. Увесну на залітым Дняпром лузе у адной з пратокаў паўзло перакочвалася паласатае бервяно. Бабуля кінула торбу на сухое, упала пластом на пачвару, абняла яе і загаласіла на ўвесь свет: «А, людцы, а, родненькія, ратуйце!» Выцягвала, смажыла ды ела таго шчупака ўся вёска. Аднойчы пасля танцаў з кавалерам, што няўклюдна пераступаў пратэзам, яны выцягнулі лодку на дняпроўскі пясок і зайшлі ў тую хату на крутым правым беразе сярод ігрушаў, яблыняў ды вішняў, хату, у якой замест падлогі быў ток, хату, поўную пакінутых маёй памёрлай ад тыфу прабабкай Таццянай дзетак. Пашкадавала я тады не столькі яго, колькі малечу сіроцкую, казала потым бабуля Марыя і ціха, стрымана усміхалася. Высокі, прыгожы дзед Павал ужо тады, 26гадовы, быў без адной нагі, адцятай на фронце мінамётным выбухам па калена. І хай як заўгодна збыткуюць з кахання шкадобы. Я за і заўжды буду за, бо сам унук шкадобы. Потым, калі ў дзеда спаралізавала палову цела са здаровай нагой, і ён мусіў перасоўвацца ў калясцы, адзінай здаровай рукой упарта сек дровы, прыбіраў на двары, лушчыў квасолю ды кукурузу. Бабуля любоўна пасмейвалася і ціхенька ківала суседкам. Бач, з адной рукой застаўся, а гаспадар. Кажу вам, гэта было каханне. Хай сабе за 70, але сапраўднае, перад якім хочацца проста заплюшчыць вочы. Бабуля Марыя дала мне жыццё двойчы. Першы раз, калі нарадзіла сына Кастуся, майго бацьку, што даглядаў і дзеда, і яе апошнія гады. Другі, калі ўратавала мяне гадавалага ад смерці. Дактары ад цябе ўжо адмовіліся, расказвалі бацькі. Сказалі: «Куды? Такая дызентэрыя, не жылец». Прывезлі ў вёску развітацца з бабуляю ды закапаць. Ты быў маленечкі, сіненькі, і не еў анічоганькі, толькі енчыў, згадвала бабуля. Адпаіла цябе конскім шчаўем ды малачком. І бабуля Марыя ледзь заўважна пасмейваецца. Перамагла такі яе злую смерць. Калі агаломшаныя тата з матуляю прыехалі з Аршанскага пагоста, дзе тады жылі і працавалі, і радасна кінуліся мяне абдымаць, я з крыкам «Мама!» схаваўся на рукі бабулі. Жывыя, нават гарэзлівыя чорныя вочы, шчокі здаровага румянку, срэбная сівізна, каржакаватая постаць і ўсё цела нахіленае наперад, як супрацьвага ношы за плячыма. Невысокая, ёмістая, зараджаная, яна паспявала ўправіцца ў хляве і на гародзе, і на рэчцы з бялізнай, і на далёкіх пайках з сенам для каровы, і збегаць у лес па чарніцы ды баравікі. І гэта ёй, працаўніцы, которая цягнула лічыць 2 сям'і, сталінская дзяржава не выдавала пашпарту, каб замацаваць савецкі прыгон аж да часоў застою. Неяк спрачаліся з бабуляй, на якой мове яна размаўляе. «Ай, можа, і па-руску», зухавата адбівалася яна. Некалькі дзён занатоўваў яе самыя ужывальныя словы. 2/3 аказаліся чыста беларускімі, 30% трасянкі, расійскія словы з тэлевізара, прагавораныя з беларускай фанетыкай. Астатнія тутэйшыя дыялектныя. «Мама, калі вы прагаласуеце за Лукашэнку, вашага ўнука Пашку пасадзяць», яшчэ ў 2001 даводзіў ёй тата. Так бабуля Марыя стала выбаршчыцай дэмакратаў. Цяпер, па яе смерці, адчуваеш пранізліва і востра. Летнія месяцы, калі бацькі адпраўлялі нас у вёску, былі проста святам жыцця. Унорыца. Вёска, выцягнутая ў дубах ды бярозах уздоўж высокага правага дняпроўскага берага. На дзень нараджэння бабулі Марыі, пад Вялікдзень, быццам нявеста ў аблоках квітнеючых садоў, уся ў россыпах белых пялёсткаў. Каменка, малады лесок побач, поўны чарновагаловых падасінавікаў і улюбёных бабуліных крэпкіх зялёных сыравежак. Рака, неаглядная плынь вады, далёкі пошум маторак. Хата на беразе, з гарода прыступкі спускаюцца ў самы Дняпро, там калінавы зараснік і раптоўны выбух язміну. Бабуліна ўнорыцца з яе гародам, кароўкаю, свежынай,
сырадоем, рыбаю, ягадамі ды яблыкамі заўжды была раздоллем ядомага, раем сакавітае смакаты. Бабуля, што не даедала ў сваю найлепшую пяшчотную пару, заўжды выстаўляла на стол усё, што было ў хаце. Ад вяндліны да кілбасаў, заліўной рыбы і вантрабянак да пірагоў, тваражкоў, ягадаў з цукрам і смятанкаю. Прападала ў бульбе ды ў лесе, здавала яблыкі, рабіла закаткі, размяркоўвала і ўраджай, і пенсію, і заробкі на кірмашы з грыбоў ягад паміж сынамі, унукамі, не гледзячы на іх пярэчанні, каб, крый Божа, ніхто не застаўся галодны. Колькі гадоў таму бабулі адабралі апошняга кабанчыка. Забаранілі сыны, бо 80гадовая з анямелымі рукамі яна ўсё надрывалася, цягала вываркі ў хлеў, было шмат угавораў, крыку, слёзаў. Сышліся на курах. Апошні месяц бабуля, которая цэлае жыццё карміла ўсіх блізкіх, піла толькі ваду. Сцюдзёную. Нават ад бульёнчыка ці кампоціка ёй рабілася млосна. А вакол усё ж буяла, спела, налівалася сокам, смажылася ды духмяніла. І тады простая беларуская сялянка з біблейскім імём Марыя, падобная то на сястру Марфы, то на Марыю Магдаліну, то на матулю Господа, маці 3 сыноў, бабуля 7 унукаў і прабабка 7 праўнукаў стомлена легла ў светлы, амаль празрысты дняпроўскі пясочак. І паплыў над ракою крыж. І паляцела душа, лёгкая, зрабіўшы развітальнае кола панад плоднай, у яблыках белага наліву, кроплях парэчак з пахам цёплага хлеба у норыцай, над грыбной каменкай, лугам, дзе пасвілі кароў, царквой у суседняй азяршчыне, туды, дзе нарэшце няма ані голаду, ані клопату, ані смерці, куды паклікаў Марыю Бог. 11 жніўня 2013 года. Глава 76. Геній без грамадзянства. Яна пайшла і абвясціла тым, што былі з ім, што плакалі і галасілі. Але яны, пачуўшы, што ён жывы, і яна бачыла яго, не паверылі. Марка 16:10-11. У лістах у каменду мне часта дасылаюць вершы. Купалу, Богдановича, Караткевича, Гілевіча, Барадуліна, але яе вершаў больш, чым астатніх. Можа быць таму, што яна хрысціянка з празрыстым сэрцам. Можа таму, што пасля допытаў Цанавы і катавання ў амерыканцы яна 8 гадоў гніла ў страшнай ссылцы на поўначы. А можа проста таму, што адмовілася ад савецкага грамадзянства, казала не і Максіму Танку, і Алексею Карпюку, і Паўліне Мядзёлцы, і не дачакалася рэабілітацыі ані са смерцю тырана, ані з адлігай, ані нават з развалам імперыі. Гэта ўсё яна, беларуская глыбіня. Ціхія ліцінскія ваколіцы скрозь у крынічках, заблытаных рэчках, дрымотных правалах пушчаў і светлых узгор'ях з могілкамі на вяршынях. Самае месца для таго, хто верыць у Бога, любіць сваю краіну і не здаецца злу. Для генія беларускага Евангелля. Толькі тады, калі на пахаванне Ларысы Геніш у красавіку 1983 прыйшлі тысячы жыхароў з Эльвы, прыехалі мінчукі, гарадзенцы, берасцейцы, пісьменнікі, мастакі, колішнія вязні і моўчкі пад прыцэлам гыбоўскіх камераў і ішлі следам за яе труной, а яна плыла, цякла як рака, ціха склаўшы рукі на замерлым сэрцы, гледзячы ў неба. Толькі тады, запозна, яны дапялі, чаму яна ўсё-такі адмаўлялася. Потым хлопец, што пад выглядам пажарнага ставіў жучкі ў яе на гарышчы, будзе каяцца. Потым, вядома, хто невядомы будзе начамі выломваць са сценаў мемарыяльныя шыльды, а савецкая ўлада запатрабуе знесці помнік з пагоняй і малітвай гулагаўскіх вязняў. Божа, барані Беларусь, пастаўлены ля царквы, дзе яе адпявалі. А жывой абяцалі кватэру ў Менску, пісьменніцкую пенсію 100 рублёў, публікацыі, выданні ў Маскве, усяго адна пячатка і... Ды такія шаноўныя людзі, сябры. Як там?
Я другой такой страны не знаю. А яна пісала: «З пекла ўпала на голову мне ўся гэта СССР». Для кожнага з іх, людзей з савецкім штампам, згода Геньюш азначала бы камень з душы. Апраўданне. Геньюш савецкая грамадзянка? Значыць, няма чаго мучыцца з грызотамі. Значыць, і хлусню, і бязбожжа, і беспрасвецце можна пакласці на захаванне ў глыбокую беларускую скарбонку. Значыцца, так і трэба. Згода Геньюш азначала бы, што і пра дэпартацыю разам з мужам Янкам з Чэхаславаччыны, і пра турмы, этапы, допыты і катаванні, і пра таежную сцюжу, і голад, і зацкаваных аўчаркамі зэкаў, і пра тысячы дахадзягаў, забітых у інце, і пра маўчанне тых, хто на волі, і пра вынішчаную бальшавікамі сям'ю, пра ўсё гэта можна проста забыцца. І што ласкавая мінушка маці, прышчэпленая ў бараках, і вершы, которые вязні называлі глюкозай, ды завучвалі на памяць, і лісты, што перадавалі на вольную зямлю, схаваўшы ў вагонах з вугалем, і абраз Ісуса ў церні, намаляваны на падваконні ў камеры на Вялікдзень, і таемна напісаная споведь, усё гэта было пустое. І што пасада генеральнага сакратара БНР і захаванне архіва, цяпельца беларускай незалежнасці, не падлеглая ані бальшавікам, ані дэфензіве, ані нацыстам, і сама светлая мара пра вольнасць, гэта было марна. Таму яна і паўтарала: «Не, не, не». І ў сваім задубелым на паўночных маразах твары і ў высечаных пакутамі зморшчынах знаходзіла ласку, цяпло і усмешку для тых, хто побач. Выцягвала з роспачы знясіленых беларускіх мужчынаў. Пісала адмыслова для Барадуліна верш «Не пі, Рыгор, не пі, сынок». І той кідаў тапіць свой геній у гарэлцы. Дасылала літкансультанту гарадзенскай праўды Васілю Быкаву свае вершы, якія той набіраў на друкарцы і паціху даваў у газеты. Расплюшчвала вочы маладому ўладзю Караткевічу, які слухаў яе аповеды пра светлую савецкую рэчаіснасць і рэдагаваў зборнік «Невадам знёмана». Пісала 1000 лістоў, у якіх падбадзёрвала змораных і перадавала веру адчайным. І штовесну разбівала ля хаты найлепшы ў зельве кветнік. Вось чаму Александр Кацікаў з песняроў запісаў цэлы альбом «Жывём» на словы Геньюш, а апошняй песняй, выкананай Уладзімірам Мулявіным, стала ейная «Краю мой родны». Вось чаму адным з пароляў вольнага руху ў 2006 зрабіўся музычны дыск «Жыць для Беларусі» са спевамі на яе вершы, перабітымі унікальным аўдыё. Геньюш чытае сама. Колькі жыцця ў ёй, асуджанай на паміранне. Душа мімаволі агукне: «Жыве!» Ці мала моцных мужчынаў-беларусаў з крывавай чывільні 20-го стагоддзя ўцякло за мяжу. Не паднялося з бруду, спілося, скончыла жыццё самагубствам. Адкуль жа ў слабай інтэлігентнай жанчыны, у чые далікатныя рукі паэткі трапілі ключы беларускай дзяржаўнасці, узялося столькі сілаў? Не пакінуць радзіму, быць разлучанай з адзіным сынам, цярпець штодзённы здзек і не прыняць пячатку звера. Сярод здрадаў і смерцяў, пад наглядам ды ўціскам, калі і працаваць дазвалялі адно прыбіральшыцай, і тое нядоўга, не ў замкнёным, утоеным, а ў адкрытым хрысціянстве, якое свеціць і дае каўток забароненай волі ўсім, верніца Ларыса Геньюш засталася геніем нацыянальнай ідэі, жывым сведчаннем вечнай беларускай ахвярнасці, чысціні і ласкі. Нават паміж ворагаў, цвёрдай, але любоўнай і натхнёнай. Прыгожай той знявечанай, але не скаронай прыгажосцю, якая вось уже 1000 гадоў выяўляе на гэтай зямлі укрыжаванага ў чаканні бел-чырвона-белага уваскрэсення. І як колісь святое прычасце, з яснай чашы ля царскіх варот, п'ю свой боль, як вялікае шчасце, за пакутны, каханы народ. У той час, калі разбягаліся нават найлепшыя вучні, калі люд хаваўся па хатах, калі падалі апошнія ваяры, менавіта такія матулі веры, сёстры надзеі, дочкі любові, жанчыны беларускай глыбіні каўталі слёзы ды асвятлялі бліскучымі вачыма крыж, дзе здабываў для нас, беларусаў, святасць Господ Ларысы Геньюш Ісус Христос.
17 жніўня 2013 года. Глава 77. Статкевіч. І явіўся яму анёл Гасподні, і сказаў яму: Гасподь з табою, муж дужы. Суддзяў 6:12. Пра існаванне Міколы Статкевіча я даведаўся ў той самы дзень, калі стаў беларускім нацыяналістам. У пачатку 1994 перад прэзідэнцкай кампаніяй у Віцебску у акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа, тым самым, што збудаваны на месцы старажытнага верхняга замку і на даху якога дагэтуль муроецца вежы камяніцы Альгерда, выступаў Зянон Пазняк. Акрамя колькіх соцень прыхільнікаў, Зянона сустракала і чорная сотня камуністаў ды славянасаборнікаў. У цёмных палітонах ды ў куртках з плакатамі пра фашызм і единство народов яны стаялі шэрагамі перад калонамі тэатра і загарадзілі ўваход. І тады хлопцы з беларускага згуртавання вайскоўцаў у берэтах з пагоняй ды бел-чырвона-белымі нашыўкамі на камуфляжы па-жаўнерску радком прайшліся ўздоўж чорных, пазрывалі агітацыю ды пашыхтаваліся ля ўхода, каб візьбічы змаглі прайсці. Каманды гэтым хлопцам з характэрнай картавінкай, але зычна аддаваў малады Мікола. А потым аказалася, што галоўнае наша з ім скрыжаванне рог вуліцаў Нямігі і Ракаўскай. Там стаіць фундаваная ў 17 стагоддзі Статкевічамі мая царква, Свята-Петра-Паўлаўскі сабор. У часы контррэфармацыі адзіны дзеючы праваслаўны храм Менска, тады ў юрысдыкцыі Канстанцінопольскага патрыархата. Пасля разбору Рэчы Паспалітай ён быў адрамантаваны на царскія грошы і перайменаваны ў Кацярынінскую царкву. Менавіта тут, дзе адбываюцца беларускія набажэнствы і выдаецца львіная доля беларускамоўных праваслаўных кніг, я ўпершыню спавядаўся і прымаў прычасце, і якраз тут пачынаў дзень плошчы. Здавалася б, сам Статкевіч у царкве бываў нечаста. Але самая уражлівая евангельская ўспышка — гэта калі на зломе з трэскам касцей, дзе і вернікі ніякавеюць, у не надта рэлігійным чалавеку раптам адкрываецца Ісус. Вось 20 жніўня 1991 назаўтра пасля путчу Статкевіч выступае супраць ГКЧП, пачынае ствараць беларускае згуртаванне вайскоўцаў, а потым прарываецца на радыё і звяртаецца з заклікам не падпарадкоўвацца хунце. Вось падчас хапуна на маршы свабоды Статкевіч прыкрывае сабой падлеткаў і дзяўчат ад ашалелага спецназа і грыміць у турму. Вось на акрэсценскіх сутках апякае навічкоў, заступаецца за маладафронтаўцаў перад канвоем ды аддае сваё паліто. Вось у амерыканцы ён адзіны больш за месяц трымае галадоўку пратэсту, і мы ўжо наварочваем па сваіх камерах гібоўскі супчык, а ён у карцары цягне лямку за ўсіх. Вось у магілёўскай турме Статкевіч дамагаецца, каб зняволеным пачалі выдаваць належныя паводле ўрадавых пастановаў прадметы гігіены. І толькі чуваць, як грукаюць кармушкі, і камера за камерай крытка пачынае радасна раўці. Ад колькіх добрапрыстойных, салідных, паспяховых і глянцавых дзеячаў даставалася Статкевічу. Маўляў, і недамоваздольны, і некамандны, і разбуральнік, і скандаліст, і аёечкі знаёмы з Шэйманам, які калісьці ўступіў у БЗВ. Але потым раптам аказалася, што і выйсці на вуліцу, ратаваць нацыянальны гонар або сказаць праўду ў голас, або хаця бы сустрэць небяспеку ў твар, калі ўсе бягуць, больш няма каму. А даць паўху вылетку аўтару дзяцей хлусні, акрамя Статкевіча, ахвотных няма. А з кандыдатаў плошчы ён адзіны дагэтуль застаецца за кратамі. Статкевіч нязручны, востры, яршысты. А дзе, скажыце, вы бачылі сапраўднага шляхціца без асабістай незалежнасці, без годнасці, без шаблі, выхапленай з похваў? Статкевіч баец. Гульцоў у беларускім палітыкуме хапае, байцоў вобмаль. Дык майце на ўвазе, ён баец з усімі, як кажуць, вынікаючымі. У 2010-м менавіта Статкевіч перамог на грамадскіх дэбатах Тутбае, і менавіта яго, свайго цёзку, калі на гэты раз верыць Александру Рыгоровичу, ацаніў маленькі Міколка. Не дасі цацку, прагаласуй за Статкевіча. Да яго ўвесь час падсаджваюць правакатараў або заразна хворых.
Мне перапіска са Статкевічам забароненая. Яму прыходзіць толькі канверт з надпісам цэнзара. У 2005 паехалі мы з ім як падзельнікі на хімію пасля шэсця супраць рэферэндуму аб трэцім тэрміне. Мне ў лес, яму спярша рамантаваць лядоўні, а потым у зачуханы калгас. Трэба ж было неяк прынізіць падпалкоўніка са слуцкім шляхецкім гербам, кандыдата тэхнічных навук, аўтара больш як 60 працаў у галіне аўтаматычных сістэмаў, эрганомікі, інжынернай і сацыяльнай псіхалогіі з дысертацыяй «Тэорыя эфектыўнага ўзаемадзеяння чалавека і машыны ў сістэме кіравання». Як толькі і хто толькі не спрабавалі зламаць Статкевіча. І рэжым, і свае. Чаго вартая адна гісторыя з сацыял-дэмакратыяй? А ён не ламаецца, трымаецца і, бач ты, усміхаецца. Статкевічу як байцу надзвычай пасуе усмешка. Яна ў момант ператварае грубаватага вайскоўца у зухаватага шляхціца і толькі падкрэслівае гвардзейскую стаць. Яму пасуе прозвішча Статкевіч. Ад такіх людзей нават геройства чакаеш як нечага само сабой зразумелага. А зараз у турме бліжэй, чым дзе да Бога, бо тут чалавек найцясней з уласным сэрцам. Таму героі не адбываюць там пакаранне, а гартуюць сэрца. Кшталтуюць свае крокі ад дзвярэй да акенца, адчыняюць замкі ды засовы ў саміх сабе, каб аднойчы сярод ворагаў, жанчын у слязах, у болю і ў ціску, праз іх зноў раптам адкрыўся той, хто адзін цярпеў за нас усіх. 24 жніўня 2013 года. Глава 79. Чаканне адказу. Адказваючы яму, Ісус спытаўся: «Чаго ты хочаш ад мяне?» Марка 10:51. Доўгі званок, пранізлівы, патрабавальны, такі ж самы, як на пад'ём ці праверку. Пачынаюць грукаць дзверы на першым, другіх паверхах, тупат ног па калідорах, шоргат на лесвіцы. Віктарына? У актавай зале, якую дзяжурка дагэтуль іменуе ленкомнатай, дзе ў любым кутку цябе гіпнатызуе партрэт Рыгоравіча і ў кратах граюць блікі сонца, прасеянага скрозь лісце, хлопцы ды мужыкі рассаджваюцца на патройных секцыях складных савецкіх крэслаў і заціхаюць. Хто з герояў Бібліі сядзеў у турме? Назавіце самую светлую кнігу Святога Пісьма. Ісус укрыжаваны крычыць: «Боже мой, чаму ты мяне пакінуў?» А сапраўды, чаму? З сёлетай вясны ў спецкамендатуры нумар 7 адбываюцца біблійныя сустрэчы. Двойчы на месяц у нядзелю сярод дня або пад вечар прыязджаюць браты з евангельскіх цэркваў. Брат Мікалай, баптыст, колішні гарманіст, чарнобыльскі ліквідатар, пахаваў сваіх набрыялых радыяцыяй таварышаў, а сам застаўся жывы, каб сведчыць пра Хрыста. Перапісваецца з 6 пажыццёва зняволенымі, піша вершы, у тым ліку і па-беларуску, прапаведуе і грае на акардэоне. Яшчэ адзін брат, Мікалай, але ўжо пяцідзясятнік, высокі, з высакародным абліччам, снежнай сівізной і пякучымі вачыма, што за саветамі цярпеў за веру, глыбокім барытонам спявае псалмы. Брат Слава, той самы, што працаваў і сведчыў у нас на складзе запчастак, чытае Біблію і тлумачыць, проста, ясна, робіць паўзы, каб дайшло. Мая справа — біблейная віктарына напрыканцы. Колькі разоў Ісус перамяняўся? На якіх мовах у пружанах чытаецца ў голас Евангелля? Пакажыце, дзе шукаюць валадарства нябеснае. Прызы пераможцам за слушныя адказы адмысловыя. Акрамя, само сабою, кніг ды паштовак з евангельскімі цытатамі, цукерак ды сокаў, шарык для пінг-понга, улюбёнай гульні каменды. Дэфіцытная лямпачка, калі ў пакоі перагарэла, цішком выкручваюць натуральна ў кухні або прыбіральні і робіцца цёмна ўсім. 6-літровік чыстай пітнай вады, бо тутэйшую і ржавую толькі фільтраваць. Пытанні трэба падабраць так, каб адказ трапляў у сэрца. Біблія сёмухі па-беларуску, але затрымкі з адказам дзеля перакладу ў думках хлопцаў ужо няма. Форма не напружвае, засталося галоўнае — сутнасць. А сутнасць простая. Хочаш збавіцца? Хочаш жыць вечна?
Хочаш на неба? Маўчыць каменда. На пытанне адказвае, на малітву дружна ўстае, але маўчыць. Куплен зусім немалое сітна. Евангелізацыя вакол спецкамендатуры аж віруе. Абавязкова прыязджае айцец Ігор з пружанскай спаса-преображэнскай царквы, распавядае пра веру ды ставіць фільмы. Наш айцец Сергій з Новых Засімавічаў пераконвае цверазець. Мінскі аўтапрабег «Беларусь для Хрыста» з канцэртам. Хрысціянскія працоўныя атрады, маладзёны, што дапамагаюць цэрквам будавацца і парадкаваць гаспадарку. Евангельскі гурт «Добрая вестка» з бусам гукавай апаратуры, песняроўскім шматгалоссям і дачкой саліста, якая акампаніруе бацьку на некалькіх інструментах. Берасцейскі ксёндз з парафіянінам-падлеткам, які спявае хрысціянскі рэп. Пастар мінскай царквы Ісуса Хрыста дасылае евангельскую газету «Колакал». Кнігі пра першыя крокі ў веры і ацаленне ад залежнасцяў. А вось і вядомы бард Александр Чарпакоў, якога тутэйшыя бандыты памятаюць як Чарпака. Увесь у наколках распавядае пра сваё навяртанне басам мацёрага уркі, вернік у законе з хрыплаватымі спевамі пра грэх і нябёсы ды пяшчотнымі вачыма. Гэта ўсё ён. Задае табе пытанне штодня, каб цярпліва ўсё жыццё чакаць адказу. Назавіце доказы ў воскресення Хрыста. Што значыць амінь? А алілуя? Чаму Ісус выбраў у апосталы Юду? Тое імгненне цішыні, калі прагучала пытанне і чакаеш адказу, тое рэха беларускай мовы і боскай думкі, заглыбенне вачэй, якія глядзяць на цябе ў сябе. Гэта цэлы свет. Ці пакідаюць па сабе гэтыя пытальнікі хоць якую кропку ў галовах асуджаных за аліменты, крадзяжы, хуліганкі, дарожна-транспартныя здарэнні і цяжкія цялесныя пашкоджанні. Беларус чалавек глыбокі, маўчыць. Прарыў пакуль адзін. Пакаянні па п'яні. Пасля працы, калі ў дзяжурцы ўжо ўнюхалі, далі небараку дыхнуць у трубачку і аформілі парушэнне рэжыму утрымання, сёй-той заходзіць да мяне. Наруха справа сур'ёзная, раз-два і зона, таму развагі адразу бруяць за жыццё. Паша, можна паінтарэсавацца, мнуцца, пачынаюць здалёк, блытаюцца, над сілу сцяўшы зубы, наракаюць ды выціскаюць з сябе прызнанні. Спадзяваюцца, да спазмаў у горле каўтаюць крыўду і раптам зрываюцца на рыданні. Бог жа ёсць, Паш, ёсць! Назаўтра ўжо глядзяць міма. Сорамна, сэрца зачынена, раздражнённа, з грукатам. А ў нядзелю прыходзяць у актавую залу зноў. Слухаюць. Так і чуеш, як варушыцца ў душах, як хоча кожны нешта спытацца ў Бога сам. І мучыцца, і стукаецца ў сэрца творца. І вісіць у актавай зале пад пільным позіркам Рыгоравіча немае пытанне, нібы дым у курылцы. Чаму? Чаму беларуса, хрысціянскую душу, цярплівую, пакорлівую і глыбокую, што ные, заходзіцца адчаем і трымае, сцяўшы зубы да апошняга, трэба так доўга і так настойліва угаворваць не таіцца, не баяцца, а проста ціха адказаць Богу. 8 верасня 2013 года. Глава 80. Берасце ўкрыжаваная. Але ён паранены быў за грэхі нашы і пакутаваў за беззаконні нашы. Кара свету нашага была на ім, і ранамі яго мы ацаліліся. Ісаі 53:5. Калі стаіш у музеі Бярэсце і ўзіраешся ў чорную тысячагадовую яму з падмуркамі ды зрубамі хатаў, бачыш, колькі чалавечых жыццяў напластавалася за гэты час, колькі жыццяў стлела, якая руіна храмаў і якое радовішча герояў гісторыі пад нагамі. Займае подых. З якога ж дна прабіваўся гэты горад, якой глыбіні гэтая рана, поўная попелу і бітай крывавай цэглы. Чаму удар за ударам зло біла, грохала менавіта сюды?
крышыла святыні з такім шалам і не давала зажыць гэтаму агромністаму крывацёку. У камяністых ваколіцах Іерусаліма цвікі працялі цела Хрыста, а праз стагоддзя у сутоцы Буга і Мухаўца рэхам адгукнуліся ўдары молатаў, якімі ў балоцістую зямлю забівалі палі паселішча готы. Ох, даўно Господ і д'ябал пазначылі гэтае месца будучага стыку цывілізацыяў, межавы слуп народаў і імперыяў, сталіцу вернікаў, грэшнікаў і мытнікаў ранай. Менавіта яго, Берасця, жалезнымі ўдарамі крыжакоў рыцараў Генрыха Ланкастера, будучага караля Англіі, Вітаўт адбіў у Ягайлы ў 1380-х, а ў 1409-м таемна выкоўваў тут разгром таго самага рыцарства пад Грунвальдам. Менавіта Берасця першым у межах сучаснай Беларусі атрымала магдыбургскае права і стала галоўным горадам беларускага Ізраіля ў залатым веку 16-17 стагоддзяў, цэнтрам габрэйскіх грамадаў ВКЛ. Рымскі закон і адчай гнанага габрэйства зноў сутыкнуліся тут. І зноў, як у Юдэі, пачатку нашай эры пад грукат цвікоў паміж імі падняўся крыж. Якраз тут самае балючае месца на целе беларускай дзяржавы. Гэта з Берасця, з надрыўнага шва праваслаўнага і каталіцкага свету у 1550-х раптам пачала крынічыць рэфармацыя. Мікалай Радзівіл Чорны, берасцейскі ваявода і найбольш уплывовы велікалітоўскі магнат, абвясціў, што вяртаецца да простай веры ў Хрыста. Заклаў тут першы кальвінісцкі збор, друкарню, выдаў берасцейскую біблію гатычным шрыфтам, каб навярнуць да евангельскага духу Польшчу. Ды так заструменіла, што і праз стагоддзі цяпер Берасцейшчына край пратэстанцкіх грамадаў. Якраз тут, на зломе, у сутаргах, у крыках нараджалася найвялікшая унія за ўсе часы хрысціянскага падзелу, што ахопіць бальшыню беларусаў, пакіне адчуванне болю на цэлыя стагоддзі і дасць мільёны нашчадкаў ад Украіны да Канады і Аўстраліі. Гэта яна, успоратая вострым жалезам берасцейская глеба, сталася амбонам і для правадыра уніі берасцейскага кашталяна Іпатія Пацея, і магілою для ягонага яраснага супраціўніка, берасцейскага манаха Афанасія Філіповіча, закапанага жыўцом у зямлю, прылічанага да святых пакутнікаў праваслаўнай царквой. Ды яшчэ і плахаю для езуіта Андрэя Баболі, якому звар'яцелыя казакі павыбівалі зубы, вырвалі язык ды валасы, садралі скуру і павесілі за ногі панад скрываўленым долам. Даруй ім, Господзе, бо не ведаюць, што твораць. Білі шведы, білі казакі, білі расейцы, білі палякі, білі немцы, білі бальшавікі. Бурылі замак, палілі жыхароў, усаджвалі зброю на ўсю глыбіню, каб знішчыць беларускую таямніцу. І калі расійская імперыя канчаткова расцяла Рэч Паспалітую напрыканцы 18 стагоддзя, нават пытанне, дзе забіць цвік, не ўзнікала. Увесь стары горад быў выпалены выпадковымі пажарамі. Замак, які прастаяў паўтысячы гадоў, фарны касцёл, 7 каталіцкіх кляштароў, 3 уніяцкія царквы, евангельскі збор, праваслаўны манастыр зруйнавалі. І з гэтай самай барвовай цэглы, зубцамі, байніцамі і ўсёй пачварнай пашчай ашчэрылася крэпасць. Пад цытадэллю былі пахаваныя ўсе 500 гадоў цывілізацыі ВКЛ. І цяпер пусты горад, аднесены на 2,5 вярсты на ўсход, будзе толькі здалёк назіраць за тым, як б'ецца ягонае старажытнае сэрца. Так Берасця сталася самай страшнай у гісторыі Беларусі, самай глыбокай ранай у спляценні жылаў і нерваў Беларусі, Польшчы ды Украіны, раны з агромністым і ржавым цвіком крэпасці. І як тут білі, палявалі, вялі сквозь кляцьбу Беларусь, дзялілі і паласавалі нібы рызы Хрыстовы, кідалі жрэбе пра ейны лёс і абвяшчалі тае рассячэнне ніякім іншым, брэсцкім мірам. А потым па жалезных літарах пакта Молатава-Рыббентропа у верасні 1939-го тут забівалі, пячаталі страявым крокам на супольным парадзе гітлераўскай ды сталінскай імперыі, брыгады Крывашэіна і Гудэрыяна. Што ж яна магла рабіць пад бомбамі Люфтваффе ў чэрвені-ліпені 1941-го, гэтая крэпасць?
толькі паміраць і не здавацца. Яшчэ ўдар, і нацысты знішчваюць велізарнае гетта, каб не нараджала больш берасцейская рана ані стваральніка брэсцкага метаду вывучэння Талмуда Хаіма Салавейчыка, ані матэматыка асістэнта Эйнштейна Якова Громера, ані прэм'ера адноўленай дзяржавы Ізраіль, лаўрэата Нобелеўскай прэміі міру Менахема Бегіна. Яшчэ ўдар, і горад засяляецца пасля вайны савецкімі вайскоўцамі. Але менавіта яна, берасцейская рана пры канцы 20-го стагоддзя з віскулямі раптам раскроіла ад Брэста да Курылаў увесь СССР. І адсюль жа вырваліся найвастрэйшыя носьбіты пранізлівай наскрозь празрыстай беларускасці. Філолог класічнага правапісу Вінцук Вячорка, дырэктар беларускай службы радыё «Свабода» Александр Лукашук, рэдактар нашай Нівы Андрэй Дынько. Ясны знак раны і сапраўдны сцяг берасця бел-чырвона-белы. Каб прабіцца ад Бога да чалавека, Бога чалавеку давялося даць прабіць сабе. Ранамі яго мы ацаліліся. Ёсць гарады, у якіх, калі распластаешся нават на асфальце, табе будзе грукаць у грудзі. Ці ведаюць, ці памятаюць сённяшнія 327 тысячаў насельнікаў гэтага горада, дзе Бог даў ім жыць. Ці ведаюць, што шчопць берасцейскага праху у сутоцы Буга ды Мухаўца пабывала і храмам, і крэпасцю, і чалавекам. І што кожнаму берасцейцу дадзена аднойчы паспытаць раптоўнае ўнутранае здрыганне, калі памяць раптам разрываецца на крыжы і працятая з пырскамі крыві і вады расхінае табе ў зямной ране браму на неба, следам за Ісусам Христом. 15 верасня 2013 года. Глава 83. Сведчанне Лазара. І ведаў, што ты заўсёды пачуеш мяне, але сказаў гэта для народа, які тут стаіць, каб паверылі, што ты паслаў мяне. Сказаўшы гэта, ён усклікнуў моцным голасам: «Лазар, выходзь!» Яна 11:42-43. У злачынстве і пакаранні глыбіннага беларуса Дастаеўскага ёсць ключавая сцэна. Блудніца Соня і забойца раскольнікаў уначы у пакоі з нізкай столлю пры свечцы чытаюць біблейскую гісторыю пра Лазара. Евангелие выварочвае душу. Злачынца каецца, і пачынаецца шлях да выкуплення. Ісус воскрэсіў Лазара ў прысутнасці вялікай колькасці сведкаў на 4-й дзень пасля смерці, калі цела, пакладзенае ў пячоры, ужо пачало гніць і смярдзець. Многія паверылі ў Бога праз гэты цуд, але начальнікі народа менавіта тады канчаткова пастанавілі яго забіць. Лёгка ўявіць, для ксяндза Уладзіслава, які ўжо каторы месяц трывае ў пячоры турмы КДБ, 11 раздзел Евангелля паводле Яна, адзін з улюбёных. Там шмат знакаў. Лазар проста скразіць. Тут ёсць і дзве сястры, Яніна і Ірына, якія нібы Марта і Марыя плачуць ды моляцца за брата, і вернікі, якія смуткуюць, і, вядома, начальства, якое лепш за ўсіх ведае. Калі Бог раптам пачынае тварыць цуды, трэба прымаць меры. І цяжкое, напружанае маўчанне надае яшчэ большае падабенства евангельскай гісторыі, маўчаць быццам па памерлым. Менавіта ў доме Лазара, дзе ягоная сестра Марыя памазала Господа каштоўным мірам, выціраючы уласнымі валасамі перад укрыжаваннем, сэрца апостала Юды разадрала здрада. Містыка справы Лазара прымушае стойваць дыханне. Неўзабаве пасля ўваскрэшання пахаванага уваход у Іерусалім. Чаму Ісус так доўга чакаў? Чаму не ішоў дапамагчы сябру ў смяротнай хваробе? Марудзіў, пакуль Лазар не памрэ, пакуль сваякі не адчуюць страты, пакуль не пераканаюцца вучні. Цяжка пазбыцца пачуцця, што і зараз Господ чакае, каб дайшло. Каменная пячора сталінскіх часоў, куды перад смерцю памяшчалі беларускіх святароў, паэтаў і дзеячаў,
у самым цэнтры сталіцы. Вось ужо 3 гады менавіта яна, скрыжаванне малітваў і чаканняў, сэрца страху і пакутлівай адзіноты, у якім штодня чуюцца званы архікатэдральнага касцёла найвялікшай панны Марыі з плошчы Волі. Што хоча сказаць ён сёння нам, беларусам, праз самоту Лазара? Акуратны, яшчэ ў школе празваны панічом за бездакорны выгляд, Уладзімір паступіў у семінарыю і стаў ксяндзом Уладзіславам. Спадчыну, сабраную для яго матуляй у залатых упрыгожваннях, абмяняў на грошы і ўклаў у будаўніцтва касцёла ў Мар'інай Горцы, куды накіравалі служыць. Ад паніча не засталося і следу. Сам праводзіў на касцёльны падворак ваду, вазіў тачкамі зямлю, высаджваў кветкі. Даводзілася самому латаць сваю адзіную куртку. Усе грошы, заробленыя ці ахвяраваныя, ішлі на парафію, добраўпарадкаванне ці святочныя падарункі дзецям. «Мы гэтага ксяндза атрымалі з неба», казалі мар'інагорскія парафіяне. У мінскую катедру, дзе малады ксёндз Уладзіслаў казаў па-беларуску, шмат хто прыходзіў адмыслова, каб паслухаць ягоную навуку. Не баяўся казаць праўду. За гэта многія яго ненавідзелі. Арышт такога ксяндза, выклік касцёлу у гэткай жа ступені, у якой арышт гендырэктара Уралкалію выклік Расеі, а палітвязні Польшчы Еўропе. Больш за тое, справа Лазара – выпрабаванне для ўсёй царквы. Хопіць маўчаць пра тое, што творыцца ў краіне. Вось, зло ўжо прыйшло па цябе. Господ дапускае, каб праз пакуты і боль аднаго ўвесь касцёл зразумеў. Калі сапраўды стаіш на каленях перад Богам, а не перад дыктатарам, чакай палітычнага абвінавачвання ў замаху на царскую ўладу, абвінавачвання, вынесенага самому Хрысту. Тутэйшаму Пілату абавязкова падкажуць: калі адпусціш яго, ты не сябр кесару. Год таму дзесяткі тысячаў евангельскіх вернікаў па ўсёй Беларусі маліліся за пратэстанта Змітра Дашкевіча, зняважанага начальнікам мазырскай калоніі. Царква запатрабавала спыніць здзек. Дзеля аднаго аб'ядналіся ўсе. Тады рэжым адступіў. Змітра пакінулі ў спакоі і перавялі. Логіка зла няўмольная. Спроба прыняць яго як норму, зрабіць выгляд, што так і трэба, або дамовіцца, вядзе да паразы дабра. Непрыняцце зла, якое выявіў Ісус. Адзінае выйсце, але куды яно вядзе? Мы ўжо 2000 гадоў ведаем. Яно вядзе на крыж. Увогуле, найлепшыя беларускія ксяндзы гнілі ў турмах за праўду і краіну ўсё апошняе стагоддзе. І заснавальнік БХД Вінцэнт Гадлеўскі, што абураў улады беларускімі казаннямі ў жодзішках, і Казімір Свёнтак, схоплены ў тых жа пружанах і абвінавачаны ў тым жа шпіянажы, і Станіслаў Лазар, зноў Лазар, пробашч пружанскага, а потым і берасцейскага касцёлаў, арыштаваны за прысутнасць на імшы школьнікаў ды крытыку калгасаў. Зразумела, пасля справы Гайдукова веры ў шпіянаж ксяндза Уладзіслава няма. Зразумела, родным і вернікам, хто трэба, увесь час падказвае, што агалоска шкодная, ціха-ціха, абы чаго горшага не было. Ксяндзы і вернікі перашэптваюцца. Справа Лазара уваскрэшвае ідэю актыўнай палітычнай каталіцкай сілы, якой была легендарная беларуская хрысціянская дэмакратыя 1920-30-х. Штодня званы ад катедры б'юць, прабіваюцца ва ўнутраны двор КДБ. Іх чуваць у кожнай камеры амерыканкі. Ведай, кожны каталік, кожны хрысціянін. Гэты звон званіць па табе. Бо дзеля таго, каб Ісус вызваліў Лазара з затхлай пячоры, Марце трэба было паклікаць ды выйсці сустрэць яго, Марыі маліцца і верыць, вучням быць побач, разам, а народу, які сабраўся суцяшаць сёстраў, адваліць ад пячоры камень. Лазар, выходзь! І тады хай замірае ды ахае люд. Хай фарысеі да болю заплюшваюць вочы, і хай глядзіць уся краіна, як пад перазвон званоў з плошчы Волі вызваляе Бог. 13 кастрычніка 2013 года. Глава 84. Воля. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прыйди валадарство Твое,
будь воля твоя. Луки 11:2. У волі залатыя валасы. Сонечныя прамяні скрозь успышкі жоўтага лісця кранаюць вейкі, і ты прымружваешся, нібы перад пацалункам. Свята грае проста ў цябе на твары, агністай, мядовай, бурштынавай, настойнай напалым кляновым і таполевым лісці свежасцю. Потым залацістыя струны будуць то тут, то там прабліскваць на тваім швэдры і расплятаць згадкі разам з галавакружным водарам. У волі шэрыя вочы. Глыбокія, родныя вочы агромністага шэрага неба, якое удыхаеш на поўныя грудзі. Беларусь, милая, я с тобой. У волі крынічна звонкі і меладычны голас. Удых з верхавінаў хвояў, чые адлюстраванні тонуць у безданях нарачы, і выдых з шумам мінскіх вуліцаў. Пазбаўленыя волі ведаюць, яе чакаеш так, як спаткання з каханай. Толькі заплюшчы вочы і уяві. Перасыхае ў роце. Сэрца калоціцца, хоча вырвацца і мячыкам скакаць проста ў яе цёплыя, ласкавыя далоні. Воля прыходзіць ці у летняй лёгкай сукенцы, перахопленай пасам, і тады яе аблічча праменіць залатавалосым німбам, ці ў вышыванцы з белі і чырвані, жывым сцягам на цёплым вясновым ветры, ці ў пухнатай зімовай куртачцы ды высокіх боціках, так што вакол робіцца горача. Ці ў шляхетным восеньскім паліто, якое акрэслівае зграбнай лініяй стан і так пасуе яе каралеўскім вачам колеру беларускага неба. Яна моўчкі пяшчотна абдымае цябе, ледзь кранае шчаку вуснамі, быццам запальвае зорку, і лёгонькі дотык пальчыкаў на плячох дае табе адчуць адказнасць за свет вакол нас. Воля, як свабода, у беларускай мове азначае таксама і рашучасць у дзеянні. Каму, як не беларусам, хрысціянскаму народу, ведаць, што моцная воля уласцівая толькі свабодным. Наша нацыянальная бязвольнасць пачынаецца тады, калі беларус адварочваецца ад Бога. Вызваленне, дзень волі, вольная воля, валявы ўчынак. Воля прысутнічае ва ўсім, чаго нам так не хапае. Вольная адно з тлумачэнняў імя Беларусі. Вось чаму беларусы так часта называюць сваіх дачок волямі. Воля вытанчаная, воля грацыёзная, воля патрабавальная, здольная адным упартым шыравокім позіркам з-пад узмаху тонкіх выгнутых бровак даць зразумець, што рабіць і натхніць на тое, што не пад сілу іншым. Воля ласкавая. Ад цеплыні подыху, у які акунаешся па выхадзе з каменды, да наймалейшых, амаль незаўважных дотыкаў, кожны з якіх знак. Здаецца, яшчэ кропелька пяшчоты і страціш прытомнасць ад шчасця. Вялікая беларуская воля, здольная на самаадданасць, ахвярнасць і штодзённую святасць, вобраз і падабенства тае волі, што вяла на Галгофу збаўцу. Паэт нашага вольнага залатога веку Андрэй Валян, амаль што волен, пісаў да палякаў і ліцвінаў. Дай жа Божа, каб воля вас упадабала, ды над ёй сваволя ўжо не панавала. Беларуская воля – гэта свабода ў Хрысце. Адкрываеш сэрца для цэлага сусвету веры і любові, каб умясціць няўмяшчальнага. А хто не любіць волі, не нашага роду. Купала у кропку. Куплен, бывай. Вольна, як же вольна. Узгоркі лагчыны дыхаюць, уздымаюцца і апускаюцца шумам ветру абапал дарогі. Неба праз сіняватую смугу пераліваецца ў зямлю на даляглядзе. Асцярожна, павольна, быццам блакітнае малако з велізарнай даёнкі льецца ў кубак, блішча донцам сонца, дзесьці панад Еўропай перакульваецца глыбокім закатам. І трапеча лісце дрэваў прывітальнымі ўзмахамі і ловіш іх позіркамі на імгненне, і так хочацца паспець кіўнуць у адказ. Вочы, цёплыя усмешкі, крышталёвыя слёзы матулі, поціскі рук, з самай беларускай глыбіні. Усе гэтыя светлыя чалавечыя вокны, быццам агні вялікага горада, праз якія на цябе глядзіць Господ. І радзім каля яе вуснаў.
і прысутнасць чагосьці найвышэйшага. І ты раптам разумееш, што аглушальны лямант званка на праверку о 6 раніцы, малатарня жалеза на складзе, цёмная, з выкручанымі лямпачкамі, задушлівая ад кура дыму і мачы, вечна ліпкая агульная прыбіральня і купленскае неба, нарэзанае на празрыстыя лусты кратамі. Усё гэта было дадзена, каб адчуць пякуча, пранізліва, усім сэрцам яе чысціню, яе ласку, яе хараство. Ясную, любую, найпрыгажэйшую волю Божию. 19 кастрычніка 2013 года. Адрынуты я. Паўлу Севярынцу. Адрынутыя. Ты, я, мы. На вуснах патрэсканых прысмак зімы. На вуснах скрываўленых прысмак вайны. У лоб дубальтоўку наставіла восень. Бы высыпкі выспы на целе радзімы, хіміі, зоны, астрогі. Гуглі не гуглі, не знойдзеш дарогі да пункта з назовам куплен. Холодныя вочы, няўтульныя зімы, пачварныя плямы на целе радзімы. Няўтульныя вочы, холодныя зімы, плямы мы. Нас тысячы. Ты сячы, а мой мільёны. Ззяюць знічы сярод гэтай начы. Цэлы народ замкнёны. Колькі такіх, каго без віны, ушчэнт пад іспад у тыя віры, ці маецца дно у глыбіні. Хімік, гэта ж ад схімніка. З узбочыны скрушана тарашчыцца крушня. Вось сімвал сцюдзёнага выраю. Заўважна, слушна. God, where are you? Яны адграбуць, Паша, помні, па поўнай. Хоць тое не наш хрысціянскі метад, але ж адграбуць, Паша, ведай. Верш Анатолія Івашчанкі напісаны ім на зваротнай дарозе пасля наведвання Паўла Севярынца ў вёсцы Куплен Пружанскага раёна, дзе той адбываў хімію. Кастрычнік 2012 года. Біяграфічныя звесткі. Пісьменнік, публіцыст, палітык Павел Севярынец нарадзіўся 30 снежня 1976 года. Вучыўся ў мастацка-архітэктурным класе, школу скончыў з залатым медалём. Па адукацыі інжынер-геолог. У 1994-1999 годах працаваў рэпарцёрам у шэрагу дзяржаўных і камерцыйных выданняў. З 1998 года пачаў друкавацца ў беларускай незалежнай прэсе як публіцыст. Сябра партыі БНФ «Адраджэнне» узначальваў менскую моладзевую фракцыю. У 1999-2003 годах намеснік старшыні партыі БНФ. З 1999 до 2004 года старшыня Маладога фронту. З 2005 года сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Удзельнік і арганізатар масавых вулічных выступаў моладзі ў 1997-2004 годах. Шмат разоў затрымліваўся міліцыяй і КДБ. У сукупнасці мае больш за год адміністрацыйных арыштаў на сутках, $1000 штрафаў. Адзін з арганізатараў першага кангрэса беларускай моладзі, ліпень 2001 года. Абароны курапатаў, верасень 2001 года, чэрвень 2002 года. Нацыянальнай кампаніі «Беларусь у Еўропу», вясна 2002 году. Перадвыбарчага блоку «Маладая Беларусь», 2004 год. Партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя», 2004 год. Упершыню арыштаваны ў межах крымінальнай справы 2 красавіка 1998 года падчас апазіцыйнай маніфестацыі ў Менску і за зрыў канцэрту, прысвечанага аб'яднанню Расіі і Беларусі. Пасля 2 месяцаў утрымання ў СІЗА на вуліцы Валадарскага пад ціскам беларускай міжнароднай грамадскасці вызвалены і адпраўлены пад падпіску о невыездзе ў Віцебск па месцы прапіскі.
У лістападзе 1998 года крымінальная справа была закрытая без тлумачэнняў. У 2005 годзе абвінавачаны ў арганізацыі акцыяў пратэсту супраць трэцяга тэрміну Лукашэнкі, якія адбыліся ў Менску пасля рэферэндуму 2004, 18 і 19 кастрычніка. Асуджаны да 3 гадоў абмежавання волі, хіміі, з улікам амністыі тэрмін скарочаны да 2 гадоў. Адбываў пакаранне на лесанарыхтоўках у вёсцы Малое Сітна на поўначы Беларусі, Полацкі раён. У снежні 2010 года падчас масавай акцыі супраць фальсіфікацыі выбараў арыштаваны 5 месяцаў адбыў у турме КДБ, а затым 2 гады і 2 месяцы у спецкамендатуры ў вёсцы Куплін Пружанскага раёна, вызвалены ў кастрычніку 2013 года. Аўтар кніг «Дыджэй адраджэння» 1998 год, «Пакаленне маладога фронту» 2002 год, «Нацыянальная ідэя фенаменалогія Беларусі» 2005 год, «Лісты з лесу» 2007 год, «Брату» 2007 год, «Маладафронтаўцы» 2009 год сумесна з Палажнікавай, «Беларуская глыбіня» 2014 год, «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» 1917-2017, 2017 год, романа «Беларусалім» 2017 год, сябра Саюза беларускіх пісьменнікаў, беларускага пэн-цэнтра, Беларускай асацыяцыі журналістаў, таварыства беларускай мовы, згуртавання беларусаў свету «Бацькаўшчына», лаўрэат літаратурных прэмій беларускага пэн-цэнтра імя Алеся Адамовіча, імя Францішка Алехновіча, а таксама прэміі за свабоду думкі імя Васіля Быкова. Праваслаўны хрысціянін, прыхаджанін свята Петрапаўлаўскага сабора ў Менску. У 2014 годзе ажаніўся з настаўніцай Вольгай Шылак. Гадуе сына Францішака. Крымінальныя прысуды. 31 траўня 2005 года Цэнтральны райсуд Менска прызнаў Паўла Северынца вінаватым у парушэнні часткі 1 артыкула 342 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь арганізацыяй падрыхтоўка дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак або актыўны ўдзел у іх, за арганізацыю масавых пратэстаў на Кастрычніцкай плошчы ў 2004 годзе і пакараў абмежаваннем волі тэрмінам на 3 гады з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу. Тэрмін пакарання палітвязень адбыў у вёсцы Малое Сітна на Віцебшчыне, працаваў на высечцы лесу. Паводле закону аб амністыі ад 5 траўня 2007 года тэрмін зняволення скарочаны на 1 год. Вызвалены 22 траўня 2007 года умоўна датэрмінова на 2 месяцы і 24 дні да сканчэння тэрміну пакарання. 16 траўня 2011 года завадскі райсуд Менска прызнаў Паўла Северынца вінаватым у парушэнні часткі 1 артыкула 342 Крымінальнага кодексу Рэспублікі Беларусь за ўдзел у мірнай акцыі пратэсту супраць фальсіфікацыі вынікаў прэзідэнцкіх выбараў 2010 года і пакараў абмежаваннем волі тэрмінам на 3 гады з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу. Першапачаткова на этапе папярэдняга расследавання пред'яўлялася абвінавачанне па частках 1 і 2 артыкула 293 Крымінальнага кодекса «Масавыя беспарадкі». 4 траўня 2011 года яно было перакваліфікаванае. Тэрмін пакарання палітвязень адбываў у вёсцы Куплін Пружанскага раёна Брэсцкай вобласці. Ва ўмоўна-датэрміновым вызваленні і амністыі яму было адмоўлена. Вызвалены 19 кастрычніка 2013 года пасля сканчэння тэрміну пакарання.